Кнігі без літар. Беларускія аўдыякнігі ад інтэрнэт-бібліятэкі «Камунікат». Уладзімір Някляеў. Гэй Бен Геном. Роман. Чытаюць Олег Гарбус, Сергей Чуб і Крысціна Дробыш. Бацьку Пракопу, маці Анастасіі, Крэву і Смаргоні. І ніколі я не паміраў. Янка Купала. Пазбегчы гэтага немагчыма, але можна грэбаваць усім гэтым. Луцый Анай Сенека. Раздзел 1. Ёсць людзі, якія бачаць дарогу толькі тады, калі іх па ёй вядуць, прамовіў у ранішнім сне Хрыстос, і падумалася: а ён сам выбраў дарогу, ці пайшоў па той, па якой павялі? Прачнуўшыся з гэтым ранішнім сном, Іван Луцэвіч чыста пагаліўся, папырскаўся адэкалонам духмяны гарошак, надзеў белую кашулю з цёмна-чырвонымі агатавымі запінкамі, апрануў цёмна-карычневы тонкага сукна ангельскі гарнітур, абуўся ў новае карычневае на тонкай скураной падэшве чаравікі, павязаў светла-шэры з цёмна-чырвонай агатавай шпількай гальштук, сунуў у заднюю кішэню штаноў карычневую з чырвонай аблямоўкай насоўку, у левую ўнутраную кішэню пінжака чорны скураны партманет з харчовымі карткамі на ліпень, пасведчанне сябра Саюза савецкіх пісьменнікаў і верш улётку «Беларускія сыны». У правую яшчэ адзін скураны партманет, карычневы з абанементам у рэстаран. Нататнік і аловак з пазалочаным наканечнікам, размеркаваў па бакавых кішэнях партабак з тытунём «Эліт», пушачку з папяроснай паперай, запальнічку, пачаты пачак ізафеніну і, зачыніўшы за сабой дзверы нумара 414 гатэля «Масква», выправіўся ў Саюз савецкіх пісьменнікаў, каб паглядзець, як там яго будуць хаваць. Бо 3 дні таму, 28 чэрвеня 1942 года, вечарам у нядзелю, яго не стала. Я сам выбраў дарогу. Ці выбралі за мяне, думаў ён пра ранішні сон. Сам па ёй ішоў, ці мяне вялі. Спусціўся на ліфце. Яму падабаўся ліфт у гэтым гатэлі. Хуткі, мяккі. Іван Дамінікавіч, гукнула яго адміністратарка і падала газету «Ізвесціе». Тут пра вас. Дзякуй, сказаў ён. Я чытаў. Такая ж газета з некралогам памяці Янкі Купалы засталася на тумбачцы ў 414 нумары. Трызна была прызначаная на 3 гадзіны, але ён вырашыў выйсці раней, прагуляцца па Маскве, калі яшчэ давядзецца. Дзень быў па-летняму утульны. Ён любіў такія мяккія летнія дні, калі сонца не пякло, а лашчыла. І паветра, прахалодна-празрыстае, пераламлялася, як крынічная вада ў крышталёвай шклянцы. І ўсё наўкол іскрылася, і ясным было ўсё да донца. Колькі ў яго такіх дзён было? Палова? Траціна? Дзе там? На той зямлі,
на якой пражыў ён свае 60 гадоў, не надта сонечна. Так што ясных дзён выпала ў жыцці няшмат. А па смерці такі першы выпаў. І добра, што серада. Ён не задумваўся над тым, чаму добра, што серада. Проста з усіх назваў дзён тыдня яму найбольш падабалася гэтая, якая пасярэдзіне. І ён крочыў скрозь ясны дзень, скрозь сераду, і радаваўся, не задумваючыся, з чаго, чаму. Пры жыцці гэтак радавацца яму ўдавалася рэдка, бо амаль заўсёды з радасці ўзнікала вострае адчуванне імгненнасці, матыльковай мімалётнасці жыцця, а простое страх, што яшчэ адзін матыльковы ўзмах і ўсё скончыцца. Страх смерці. А тут вось яна, смерць, у табе, ты ў ёй, і няма чаго баяцца. Ён нязвыкла сябе пачуваў. Пазачасава і пазасветна. Там, у тым свеце, дзе ён пакінуў жыццё, быў час мінулы, цяперашні, будучы. Былі гады, месяцы, тыдні, дні. Няспраўджаныя спадзяванні. Пра няспраўджаныя спадзяванні казаў у сённяшнім сне Хрыстос. Казаў, што не страціў веру ў тое, што будзе Божы суд і царства Божае настане, але не тады, калі ён прарочыў. Што спадзяванні ягоныя не спраўдзіліся. Як і твае, ужо выходзячы са сну, у якім з'явіўся, сказаў Ісус. Не ўсё спраўджваецца не толькі ў людзей, але і ў Бога. Чаму ён прысніўся не ў жыцці, а ў смерці? Ці гэта не смерць? Пра тыя гады, месяцы, дні, якія былі да апошніх сноў, Купала помніў. Але цяпер іх асобных гадоў, месяцаў, дзён не было. Усе часы былі ў адным часе. І нельга сказаць, што ў цяперашнім. Час гэты ўвогуле немагчыма было вызначыць. Яго як бы не існавала. Нагэтулькі не існавала, нібы ён не пачынаўся і не сканчаўся. Не мог пачацца і скончыцца. І Купала падумаў, што гэта вечнасць. Бог прысніўся ў вечнасці? Вечнасць прыснілася ў ім? Як раней, так і цяпер ён уявіць не мог, што такое вечнасць. Але падумаў пра яе, бо, мусіць, толькі ў вечнасці можна сябе гэтак пачуваць. Ясна і бясстрашна. Усе апошнія гады ён пражыў у страху, які ціснуў то мацней, то слабей, але не адпускаў. Гэта высмоктвала, выбірала ўсе сілы, і ўрэшце ён адчуў, што ўжо не столькі баіцца, колькі стаміўся баяцца. Вось тады і стала яму ўсё адно, што з ім будзе далей. А што далей будзе? Хрыстос казаў, што таксама не ведаў, што з ім будзе далей, бо да таго, як стаць Богам, быў паэтам. Калі становішся Богам, паэтам быць ужо не можаш. Ягоныя вершы сталі казаннямі ды прароцтвамі. І святое пісанне — гэта вершы ягоныя, перапісаныя прарокамі. Я напісаў верш пра Божы агонь, які не гасне ў вадзе. Прачытаў яго падарожніку, і ён сказаў, што я паэт, і што шлях мой на Іардан да прарока. Успомнілася прамоўленае Хрыстом, які распавядаў яшчэ пра дом, пра маці, пра тых, каго любіў і ад каго сышоў, не развітаўшыся, бо быў пакліканы. Калі ты пакліканы, ты мусіш усіх пакінуць. Можа, павярнуць да Ільінкі і на Кацельніцкую, развітацца па-людску. У той вечар, калі яго не стала, гэтак не выйшла, як ён хацеў. Выйшла,
як выйшла. Ён павярнуў да Ільінкі, ступіў крок другі і ўявіў, як тая жанчына, ад якой ён сышоў, не развітаўшыся, спалохаецца. Збіраецца, пэўна, на пахаванне, а тут ён нябожчык. Не, так нельга. Хай прыйдзе, як усе, паплача з усімі. І ён павярнуў да кавальскага моста. Трохі падціскалі, мулялі зверху, націраючы костачкі на ступаках новыя чаравікі, у якіх 3 дні таму ісці было балюча, а цяпер нічога. Можна шпацыраваць. Ён любіў шпацыраваць. Ідучы, намацваў рух радка, рытм хаду верша. Было 1 ліпеня. Пачынаўся ягоны месяц. Недзе ў ім блукала паэма пра сны. Першы сон па смерці, у якім Хрыстос сказаў, што быў пакліканы на Іардан да прарока Яна Купалы, здзіўляў, але так не трывожыў, як апошні сон пры жыцці. 3 дні таму, у ноч на 28-га, апошнюю ноч у тым, які можна было палічыць часе, ён бачыў сон, пра які памёршы забыўся, а сёння, убачыўшы ў ранішнім сне Хрыста, успомніў. У тым начным сне ў 414 нумар, у якім ён жыў у гатэлі Масква, увайшоў з выгляду блазнаваты у лётным шлеме з чырвонай зоркай чалавек. Ён быў падобны да гандляра з гума, якому надпісаў летась Купала кнігу «Ад сэрца». Сеў на ложак, у ногі сеў. «Што ты робіш?» Купала спаў, таму адказаў: «Сплю». Той спытаў: «А чаму ты спіш?» І Купала ў сне прамовіў так, як не адказаў бы наяве: «Бо мне ўжо не цікава не спаць». Тады чалавек той у лётным шлеме з чырвонай зоркай, які да ўсяго яшчэ і разнавокі быў, колер вачэй ягоных Купала не запомніў, але яны былі рознага колеру, перасеў бліжэй да ўзгалоўя, нахіліўся да вуха. «Заўтра ты не прачнешся, але і спаць не будзеш». З тым падняўся і пайшоў. Нават не пайшоў, а неяк так, як бывае ў снах, знік. Як гэта? І не прачнешся, і не будзеш спаць. Той апошні ў жыцці сон быў з суботы на нядзелю. А з суботы на нядзелю, як было напісана ў старадаўнім сонніку, які ляжаў некалі на століку каля ложка маці, сніцца тое, чаго хочацца. Вечарам у нядзелю яго не стала. Можа, ўсё ж павярнуць на Кацельніцкую? Раптам жанчына тая, з якой не развітаўся, не пойдзе на пахаванне. Зазлуе, што яго не стала, ці пабаіцца. Ён ужо вырашыў павярнуць, яму хацелася сказаць ёй, каб не вінавацілася, бо ўсё адно было б так, як сталася, але на падыходзе да вуліцы Кавальскі мост 2 чалавекі ў чорных капелюшах упіхнулі яго ў чорную машыну і завезлі на Лубянку. Ехаць было зусім недалёка, і ён падумаў, калі прывезлі, на што машыну ганялі. Не таму, што мне чаравікі муляюць. Вайна, а яны бензін паляць.
Раздзел 2. Віктар Маргер прысніў, што яго спалілі. Прачнуўшыся сярод ночы ад прыснёнага кашмару, падумаў, што дарма ён гэтак рупіўся, каб пасяліцца менавіта ў тым нумары гатэля «Масква», у якім пражыў апошнія дні свайго жыцця Янка Купала. Тут пахне згубай. Сказала Ганна, як толькі ўвайшла сюды. І калі ён перапытаў «Смерцю?», яна паўтарыла. Згубай. Гэта розныя пахі. Сярод усіх кашмарных сноў, якія тут яму ўбачыліся, сённяшні быў найкашмарнейшы. Каб пазбавіцца яго, ён уключыў таршэр і, пасунуўшыся на край ложка, паглядзеў на Ганну, у якой была звычка спаць на падлозе. Я твая сука. Казала яна, калі ён пытаў чаму. Але ж і сукі спяць з гаспадарамі на ложках. Гэта хатнія, а я сука дзікая. Ганна спала, як звычайна, на баку, падабраўшы пад жывот калені, і дыхала ціха, роўна, спакойна. Сны? Яна казала, Мне не сняцца, ніякія. А калі сняцца, я іх не помню. Затое я помню ўсё, што не сны. так. Усё, што не сны, яна не забывала. І яшчэ яна казала, што звычка спаць на падлозе у яе ад маці. Не ведаю чаму, але маці не спала ў адным ложку з бацькам. Клалася каля ложка на падлозе. Віктар падняўся, падышоў да акна, каля якога стаяў на трыножніку тэлескоп, у які глядзеў ён у гэтым нумары ўжо больш за месяц. І цяпер зірнуў. Цямрэча. Марозна сканчаўся люты. Цёмна пачынаўся апошні лютаўскі дзень. За акном было так змрочна, так густа чорна, што гэтую густую цемраць не прабівалі нават агні сталіцы, якія, здавалася, замерзлі на яе галоўнай вуліцы і галоўнай плошчы. Цьмяным золатам пабліскваў перад акном тэлескоп. Віктар займеў яго праз 300-ю секцыю. Закрыты размеркавальнік на Кутузаўскім праспекце, куды выдалі яму запрашэнне ў сенацкім палацы Крамля, дзе мясцілася ўпраўленне справамі Савета міністраў СССР, якім кіраваў флегматычны чалавек з зоркай героя сацыялістычнай працы з прозвішчам Смерцюкоў і мянушкай «Смерць». «Ого!» – сказала Ганна, убачыўшы подпіс на запрашэнні, і проста зацягнула Віктара ў тую 300-ю секцыю, дзе ёсць такое, пра што ты нават не ведаеш, што яно ў свеце ёсць, і дзе да іх прычапіліся, што б вы хацелі купіць. Ён нічога не збіраўся купляць, таму сказаў, што тэлескоп з залацістай трубой, такі, пра які марыў у дзяцінстве. Проста так сказаў, каб адчапіцца і каб адчапіліся. А яму паказалі каталог з фотаапаратамі, біноклямі, тэлескопамі. Выбірайце. Такога тэлескопа, які ён хацеў бы мець, у каталогу не знайшлося, але дырэктарка секцыі ўспомніла. Па-мойму, у нашай краме антыкварыяту я нешта такое бачыла. Гэта не тут, у гуме. Патэлефанавала і трубкай бразнула. Ёсць. І ведаеце што? Кажуць, што ён быў сярод асабістых рэчаў Сталіна. Нават карціна напісаная, на якой Сталін у той тэлескоп глядзіць. Можаце і карціну купіць, яна таксама там. Звычайна такія рэчы... Зірнула яна на Ганну. Мы толькі сваім прадаем, але калі запрашэнне з подпісам смерці... Дык мы і ёсць свая. Дагаварыла за яе Ганна і павезла Віктара ў гум, дзе ў антыкварнай краме 300-й секцыі ім не прадалі, а падаравалі тэлескоп разам з карцінай. Дырэктар крамы, які зрабіў ім гэтыя падарункі, быў, пэўна, гіпнатызёрам. Інакш немагчыма патлумачыць тую фантасмагарычную дзею, якую ён для іх наладзіў. Яе проста не магло быць у звыклым свеце. Але яна была. Больш за тое, яны ў ёй удзельнічалі, пра што сведчылі шмат якія рэальныя рэчы. Найперш карціна і тэлескоп.
Тэлескоп напраўду быў марай ягонага дзяцінства. Мястэчка, дзе ён нарадзіўся, стаяла на ўзвышшы. Там трохі бліжэй было, чым у іншых месцах Беларусі, да неба. І там яно было яснейшае, чым у іншых месцах. А ўночы такое зорнае, як болей нідзе. Летам ён спаў на сене ў пуні, саламяная страха якой была ўся ў дзірках. Гледзячы ў іх, ён падарожнічаў ад дзіркі да дзіркі, ад галактыкі да галактыкі, уяўляючы, якія дзіўныя на планетах у тых галактыках лясы і сады, звяры і птушкі, рыбы і людзі. І калі засынаў пад раніцу, дык лятаў у тыя галактыкі на тыя планеты і бачыў тых дзіўных рыб і птушак, звяроў і людзей, сярод якіх амаль заўсёды з'яўлялася паненка у белай сукні з чырвоным пасам, якая кожны раз пытала, як яго зваць. А ён быў у такім захапленні ад палёту, ад дзівосаў, якія бачыў, што забываў, не памятаў свайго імя, і ніяк яны не маглі пазнаёміцца. Таму ён проста кінуўся, рынуўся знаёміцца з Ганнай, калі ўбачыў белую сукенку, чырвоны пас. Ганна была падобная да той паненкі, да іншапланецянкі. Пасля аказалася, што яна насамрэч жыла на іншай планеце, жыхары якой карысталіся паслугамі не толькі 300-й секцыі, у антыкварнай краме якой можна займець у падарунак музейны тэлескоп. І Віктар здагадваўся, што падарунак яму зрабілі зусім не таму, што ён меў запрашэнне ў тую секцыю, дзе ёсць такое, пра што ён нават не ведаў, што яно ў свеце ёсць, а таму, што прывезла яго туды іншапланецянка. Свая. Ён зацягнуў іншапланецянку ў двор літаратурнага інстытута, у якім тады вучыўся, у падвал дома ў двары, дзе начаваў, падрабляючы качагарам. І дзе яны пілі з бутэлькі, на якой была наклееная самаробная этыкетка «Кальвадос», таннае, якое піць было немагчыма, яблычнае віно. А пасля ён да раніцы чытаў ёй, бо яна раптам папрасіла, беларускія вершы. І калі прачытаў Купалаў, яна сказала: Мая маці была з ім блізкая. Настолькі блізкая, што, магчыма... Што? Што магчыма? Паспрабаваў ён яе, сонную, расштурхаць, а яна стапчана, на якім спаў ён у качагарцы, слізганула на чорную, усю ў вугальным пыле падлогу. Ён падумаў, што ёй проста цесна з ім на тапчане, падняўся. Кладзіся, я на падлозе лягу. Але яна ўжо заснула. На баку, імгненна, падабраўшы ногі да жывата. З гэтага ўсё і пачалося. І паднялося з падвала качагаркі да нумара ў гатэлі «Масква». А там тады, прачнуўшыся апоўдні на падлозе ў качагарцы, Ганна дагаварыла тое, з чым апоўначы заснула. Я, магчыма, ягоная дачка. Ну-ну, дапіў ён недапіты учора, бо яго немагчыма было дапіць самаробны, куплены на рагожскім рынку «Кальвадос», які з'явіўся і на рагожскім, і на іншых рынках з кніг Хемінгуэя, фотапартрэты якога віселі нават на кухнях гандляроў. А чаму магчыма? Бо ў той час маці блізкая была... Яна запнулася, ён спытаў: не з ім адным? Ганна ўскочыла. Дзе тут памыцца? Вада ў тваіх апартаментах ёсць? За печчу кран. Яна пайшла за печ і адтуль, плёхаючы вадой, што цякла з крана ў праржавелую балейку, сказала: Са Сталіным, з Берыем. Ён нават не падумаў, што яна кажа пра тых, з кім блізкая была яе маці. Што са Сталіным з Берыем? Тое, пра што ты спытаў. Ганна выйшла мокрая. Кроплі вады між палоскамі недарэшты змытага вугальнага пылу дыяментамі бліснулі ў сонечных,
што раптам коса ўпалі з акенца пад столлю промнях. Такая дыяментавая зебра. Яна была трохі старэйшая за яго, але выглядала як толькі што створаная Ліліт. Ты думаешь, што я прыпыленая? Што ж, калі нават... У літ-інстытуце ён да такіх ужо звык. Нармальныя на аддзяленні паэзіі амаль не сустракаліся. Адна імпульсіўная паэтка, якая, убачыўшы яго з акна на 4-м паверсе літ-інстытуцкага інтэрната, раптам закрычала: «Хочаш, каб у імя нашага высокага кахання я ўніз скочыла?» І калі ён абыякава, бо ніякага кахання ні высокага, ні нізкага не было, кіўнуў: «Скачы, калі хочаш!» Рынулася сторч галавой і жывая засталася, бо ненармальных Бог шкадуе. Потым яна пра сустрэчу з Ахматавай распавядала, як прыехала ў санаторый, дзе Ахматава памірала, прачытала ёй вершы. Тая заплакала, абняла яе. «Ты моя дачка, бласлаўляю цябе на высокае служэнне рускай паэзіі, а мне час». І ў яе на руках памерла. Я таму і не забілася, калі з 4-го паверха скочыла, бо ў мяне служэнне. Ні зебры, ні лані, ні лісы вершы не пішуць і з глузду не едуць. Ён абняў Ганну, зебру. Я думаю, Ганя, што табе нельга піць самаробны кальвадос. Яна пацепнула плячыма так, як пацепвае чалавек, якому ўсё адно, вераць яму ці не. Вызвалілася з ягоных абдымкаў, дастала з сумачкі кінутай учора пад тапчан залаты медальён, на якім, нібы кропля крыві, чырванеў маленькі рубін. Вось, паглядзі. Падняла вечка. І з медальёна, з партрэта на белай эмалі, вочы ў вочы Віктару зірнуў Купала. Яна памерла з гэтым медальёнам на грудзях. Казала, што нядоўга, але і Купала яго насіў. З партрэтам Сталіна. Толькі я не зразумела, чаму. Ён жа не быў сталінцам, проста вершы пісаў. Так, проста вершы пісаў. Віктару было ўсё адно, кім яшчэ быў Купала, апроч таго, што быў паэтам. І датуль гэта яму ўсё адно было. Пакуль адзін былы зэк у запалярным горадзе Нарыльску не сказаў, калі яны пра смерць Купалы загаварылі. Ён двойчы памёр. Спачатку паэзію пакінуўшы, а пасля кінуўшы маці. У першыя дні вайны ў Мінску, калі горад ужо гарэў. Жонку ўзяў, транты ўзяў, а маці кінуў. Ты б кінуў сваю? Гэты былы зэк, Грахавец, таксама паэт, меў за спінай 20 лагерных гадоў, у чым вінаваціў усіх, ад Сталіна да Купалы. Якому ў гэты час медалі чаплялі і прэміі выдавалі. За што? Гэтак выдыхаў Грахавец. Нібы 20 апошніх гадоў спрэс сталінскія агіткі, нібы не ім, іншым чалавекам напісаныя. Але ж гэта ён, не я пісаў. Зразумела было, што ў Грахаўцы крычыць крыўда. Але ж і праўда таксама. Маці сваю Купала, пакідаючы Мінск, з сабой не ўзяў. Магчыма, яна не хацела ехаць. Куды і па што? Са свайго жыцця, якое ўжо сканчалася. Але магчыма, што і не. Так ці інакш, але адносіны Віктара да Купалы ускладніліся. Да праблемы кінутай маці дадалася, хоць ён гэтага не хацеў, гэта замінала яму чыста чытаць Купалу, чыста любіць яго, праблема пакінутай паэзіі. Праблема агітак, дрындушак, як зняважліва пра тое, што напісаў у апошнія гады, а значыць, зневажаючы самога сябе, казаў Купала. Разумеў, што ён піша, і пісаў, самазневажаючыся. Чаму? Страх, грошы, званні, прэміі.
Усё яно так, усё нібы відавочна, але чаму? Гэтага Віктар не ведаў. Як не ведаў і таго, чаму так важна яму знайсці адказ на гэтае пытанне. Пад той час ён ужо аб'ездзіў Савецкі Саюз па ягоных найдальніх кутах і закутках, пабачыўшы на Сахаліне і Камчатцы, у Сібіры і на поўначы такое, пра што ні ў якіх кнігах не прачытаеш, што ніяк не супадала з ягонымі ўяўленнямі пра краіну, у якой ён нарадзіўся і жыў. Простое паўзнікала процьма пытанняў, куды важнейшых за літаратурныя, бо гэта былі пытанні жыцця, якія патрабавалі зразумелых, ясных адказаў. Але ў той краіне, у якой жыў, у тым свеце, у тым жыцці, якое звярэла наўкол, з грубай сілай варочаючы як камянямі чалавечымі лёсамі, ён адказаў не знаходзіў. Тады пачаў шукаць іх у самім сабе. Паспрабаваў пісаць. Аказалася, што для яго гэта найлепшы спосаб пошуку. І аднойчы, падумаўшы пра літаратуру як пра магчымы занятак жыцця, паехаў з Нарыльска ў Маскву, дзе паступіў у літаратурны інстытут. Установа была прэстыжная. На аддзяленне паэзіі набіралі ўсяго 12 чалавек. А ў Савецкім Саюзе кожны пастух і бухгалтар вершы пісалі. Так што давялося вытрымаць вялізны конкурс, каб даволі хутка зразумець, што ў інстытуце тым можна было і не вучыцца. Але калі б не вучыўся, не хадзіў бы ён па кантрамарках, якія выдаваліся студэнтам літінстытута ва ўсе маскоўскія тэатры, у адным з якіх, тэатры на Таганцы, і пазнаёміўся з паненкай у белай сукенцы з чырвоным пасам, якая назвалася Ганнай, і сказала, што яна дачка Купалы. А калі не Купалы, дык дачка ці Берыі, ці Сталіна. Праз 10 гадоў пасля іх знаёмства ў тэатры Віктар увайшоў у 414 нумар гатэля «Масква», дзе 40 гадоў таму дажываў свае апошнія дні Купала, са сталінскім тэлескопам. Паставіў яго каля акна, глядзеў то на Маскву, то ў неба, якое сцякала пад ноч на захад. Тупаў у нумары з кута ў кут і ўсё спрабаваў уявіць сябе на месцы Купалы ў гарачым чэрвені 1942 года, калі яго выклікалі з Казані, дзе ён быў у эвакуацыі. Пасялілі ў гэтым гатэлі і нібы забыліся, дзеля чаго выклікалі. 60-годдзе ягонае адзначыць. Дык чаму пра гэта ніхто ні слова? А вось пра тое, што немцы ў нейкай газеце ў Мінску надрукавалі побач з партрэтам Гітлера ягоныя вершы і назвалі ягоным іменем вуліцу, на якой ён жыў, сказалі. Гэтую вуліцу ягоным іменем збіраліся назваць яшчэ да вайны. Бальшавікі, не немцы. Але чамусьці перадумалі. І вось цяпер, можа, яго прывезлі, каб пакаяўся. У Казані ўжо змушалі пакаяцца. Нават напісалі тэкст пакаяння. Немцы, гэтыя крывавыя д'яблы яшчэ прабуюць прыкідвацца нявіннымі авечкамі і спекуляваць сумленнымі і чыстымі імёнамі. Кажуць нават, што яны вуліцу, па якой я жыў у Мінску, назвалі маім імем. Ён не стаў гэты тэкст зачытваць. Тады яму сказалі, што трэба ехаць у Маскву. Для чаго? Каб ён тупаў з кута ў кут у гэтым нумары і думаў, калі свае не захацелі вуліцу ягоным іменем назваць, а ворагі назвалі, дык хто ён цяпер для сваіх? У час, калі вайна, калі Мінск пад немцамі, а немцы пад Масквой. І невядома, колькі вайна працягнецца, калі і чым скончыцца. Навошта яго выклікалі ў Маскву з Казані? Ніхто ж нічога не кажа. Ніхто нічога. Робяць выгляд, нібыта ўсё так і павінна быць. Нібы так і трэба. Выклікаць з Казані, пасяліць у гатэлі і забыцца, дзеля чаго выклікалі. І так з дня ў дзень, з ночы ў ноч. Нехта стукне ў дзверы,
Ён сцінаецца, баіцца спытаць, хто. Бо як да вайны, гэтак і ў вайну ў Маскве арышты, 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 шпіёны, здраднікі, ворагі народа. У дзверы нумара пастукалі. Ганна ўскінула галаву. Хто? Віктар падышоў да дзвярэй. Хто там? Пакаёўка. Вы прасілі кашулю на сёння папрасаваць. Прасіў? Але ж не ўночы. Дык у вас святло? Падумала, можа, збіраецеся? Ён адчыніў дзверы. За імі, адсунуўшы ў бок пакаёўку, паўсталі двое міліцыянтаў. Адзін прайшоў у нумар. У вашым нумары ў начны час староннія. І ступіў да Ганны, якая як ляжала, гэтак і засталася голай ляжаць на падлозе. Дакументы! Міліцыянт стаў пры таршэры каля тумбачкі, на якой ляжала чырвонае з фотакарткай і пячаткай пасведчанне дэлегата 26-га з'езда КПСС. Зірнуўшы на фотакартку, на Віктара, міліцыянт казырнуў. Выбачайце. І спінай выйшаў з нумара, акуратна зачыніўшы дзверы, з-за якіх пачулася «Ты што, падставіць нас, бля?» Гэта простым савецкім грамадзянам простую савецкую прастытутку нельга мець. Ускінулася на ложак Ганна. А дэлегату 26-га з'езда КПСС можна мець прастытутку з тэлескопам. І ўхапіла яго за руку, пацягнула да сябе. О, ну ты і пахнеш, як цырульнік. Яна была нястомная ў любові, неспатольная, а пасля балбатала абы што. Напрыклад, што яе маці ў ложку Леніна кахалася. Не з Леніным, гэтага яна не казала, але ў ягоным ложку. З купалам. Магчыма, што ў тым ложку я і была зачатая. Ленінка. У іх тут, у Маскве, не толькі ў кожнай акцёркі, а ў кожнай гандляркі і цырульніцы была свая тэатральна-літаратурная гісторыя, абавязкова амурная. Учора Ганна завяла яго ў цырульню на плошчы Маяковскага. Цырульня называлася «Агні Масквы». І там школьная сяброўка Ганны шчабятала нажніцамі чыкаючы. У гэтай цырульні яшчэ бабуля моя стрыгла. Яна каханкай Маяковскага была. Ён у яе пастрыгся, потым пайшоў і застрэліўся. Вы бачылі фота, на якім ён у труне? О, як пастрыжаны. Ніхто б яго так не пастрыг, як мая бабуля. А маці стрыгла Талстога. Не таго, які «Вайна і мір», а які... Забылася, як кніга называецца. Кіно яшчэ па ёй глядзела. Але таксама, як называецца, забылася. Ну, вось і ўсё. Глянь, Ганна, які ў цябе прыгажун. Хоць у кіно здымай. Спадзяюся, не застрэліцца. Зараз мы яго яшчэ і асвяжым. Адзекалон «Агні Масквы». Чтобы Масквою пахлі вы. Гэта Маяковскі напісаў. Пасля яму помнік каля нашай цырульні паставілі. І калі Ганна спытала За рэкламу адекалону? сяброўка не пачула ў тым ніякага жарту. Магчыма. А што? Нічога. Ты выпадкова не помніш, што ён яшчэ напісаў? І яе знаёмая цырульніца Соня сур'ёзна адказала. Як што? Паэму пра Леніна. І нешта там пра савецкі пашпарт. Пра Леніна паэму. І пра савецкі пашпарт нешта. З цырульні Ганна павезла яго на пахаванне даўняга сябра яе бацькі. Паехалі. На пахаванні будуць людзі, якія не бываюць нідзе. Ён зразумеў, пра што яна сказала, але перапытаў. Нідзе, апроч пахаванняў? Ён яшчэ і мой хросны. Як бы не расчула яна не надта ўдалы жарт. Ніхто пра гэта не ведае. Маці ў потай мяне хрысціла. У малым саборы данскога манастыра. Назвала Ганнай, бо ў нашым родзе ўсе жанчыны Ганны. Паехалі ў данскі манастыр. Віктара здзівіла, што там, у першым маскоўскім крэматорыі, яшчэ гараць печы. Ён чуў, што працуе новы Мікола-Архангельскі крэматорый, а крэматорый у данскім манастыры зачынены. Для ўсіх, Сказала Ганна. але не для тых людзей, якія там будуць.
Яны могуць, калі захочуць, хоць усе ў тым крэматорыі спаліцца. І нібы пажартавала ў адказ на ягоны няўдалы жарт. А ты не хочаш? У той жа печы, у якой купалу спалілі. Вось праз гэта, мусі быць, і ўбачыўся сон. Праз тое, што яна так сказала. Прыснілася, нібы ён прыйшоў у крэматорый і сам лёг у печ, у якой спалілі купалу. І сам жа, неяк аддзяліўшыся ад сябе самога, глядзеў, як ён, паэт Віктар Маргер, а не паэт Янка Купала, згарае. Як спачатку лопнулі вочы, потым праз вачніцы, праз рот, праз вушы пачала выкіпаць кроў, галава адкінулася назад, шво чэрапа разышлося, і зеленаватым полымем запаліліся мазгі. І тут нейкая жанчына, не Ганна, іншая нейкая, пачала прасіць, за ягонай спінай стоячы і чамусьці Янкам яго называючы. Не глядзі, Янка, не глядзі. І далонькай спрабавала засланіць яму вочы, а ён адводзіў яе руку, не мог адарвацца ад жахлівага, якое магнетычна прыцягвала відовішча. Адхіснуўшыся толькі тады, калі тулава ў печы прыпаднялося, скрыжаваныя рукі раскінуліся, абнялі яго полымем, у якім ён згараў. «Гэй, Бен Геном!» пачуўся аднекуль чыйсьці голас. І з гэтымі словамі ў тым полымі ён прачнуўся. Пякельна балела ў грудзях, у якіх толькі што згарэла, попелам рассыпалася ягонае сэрца. «Гэй, Бен Геном!» прытуліў ён да грудзей Ганну. «Ты чула такое? Што гэта?» Чула. У Іерусаліме нешта. «Скуль ты ведаеш, што ў Іерусаліме?» Была там. Здаецца, гэта гатэль ці... Ці што? Не помню. Якая розніца, што? Калі б не сон, не голас, дык ніякай. Нейкі ты ўскаламучаны зранку. На цырлах прайшла Ганна ў прыбіральню. А табе сёння як ніколі спакойным трэба быць. Як па смерці. Нібы яна ведае, як яно там, па смерці бывае. Раздзел 3. Усевалад Мяркулаў паліў папяросу за папяросай. У попельніцы ўжо месца не было. Попел сыпаўся на стол, на падлогу, а ён паліў і паліў. Іван Луцевіч любіў чысціню. Неахайнасць Мяркулава яго раздражняла, але ён не мог сказаць пра тое камісару другога ранга, першаму намесніку наркама дзяржаўнай бяспекі СССР. Калі б ведаў, што ўжо амаль год Мяркулаў намеснік наркама толькі фармальна, дык, можа, сказаў бы, але не ведаў. Не мог ён ведаць і пра тое, што амаль год таму наркам Берыя камандзіраваў свайго намесніка Мяркулава ў Куйбышаў. Фармальна кіраваць эвакуяванай часткай наркамату дзяржбяспекі і кантраляваць працу эвакуяваных заводаў, а насамрэч саслаў. І Мяркулаў са страхам здагадваўся, за што. Увосень 41-га Берыя сказаў яму, што Маскву хутчэй за ўсё давядзецца здаць немцам, як некалі здалі французам, і прапанаваў застацца ў сталіцы, каб стварыць падполле. Мяркулаў адмовіўся. Сказаў, што таварыш Сталін нікому Маскву не здасць, і адмовіўся. А з Куйбышева
узважыўшы тое, што можа быць з ім далей, напісаў таварышу Сталіну ліст. Распавёў пра размову з Берыем увосень 1941 года. І вось учора Берыя выклікаў яго ў Маскву. Доўга размаўляў з ім, распытваў, як яму там у Куйбышаве жывецца. Куеш зброю перамогі? Ну і добра. А то запанікаваў. Помніш, як ты запанікаваў, калі немцы да Масквы падышлі? Так і спытаў. Помніш, як ты запанікаваў? Не ён, Берыя, запанікаваў, а Мяркулаў. Пасля анекдот расказаў. Выдумляюць, ведаеш, пра мяне і Сталіна анекдоты. Нібы ў Сталіна любімая люлька прапала. І ён пытае: «Лаўрэнцій, хто маю любімую люльку ўкраў?» Ніхто не прызнаецца. Разумееш, якая гульня? Дык я 10 чалавек знайшоў, якія прызналіся. А Сталін знайшоў люльку за канапай. Смешна? Мяркулаў разумеў, якая пачалася гульня, і Берыя бачыў, што Мяркулаў гэта разумее, таму трэба было прыдумаць нейкую важную прычыну, па якой ён свайго намесніка выклікаў. І Берыя сказаў: «Ты ж працаваў перад вайной з беларусамі і палякамі. Таму і адказнае даручэнне табе, Усевалад. Арыштаваць Луцкевіча». Якога Луцкевіча? Івана Луцкевіча. Купалу, паэта іхняга. Дык гэта любы лейтэнант зрабіць можа, чаму я? Берыя усміхнуўся. Ну, Купала паэт, ты драматург, каму ж яшчэ? А ўбачыўшы, што намеснік ягоны ўспрыняў усмешку як насмешку, пстрыкнуў пальцамі. Эх, помніш, як мы ў Грузіі. «Шэнма суверма дамля», заспяваў ён, павёўшы, нібы танцуючы плячыма, і паклаў руку на цёмна-шэрую, якая адна ляжала пасярод стала, тэчку. Тут сфера тонкая, Усевалад. Гэты Луцкевіч ужо 3 дні ў нябожчыках. Вось дакументы, пачытай. Мы і раней вырашыць гэтую праблему спрабавалі, але неяк, я б сказаў, неяк нерашуча. А цяпер немцы сімвал барацьбы беларусаў з бальшавікамі зрабіць з яго надумалі. З намі? Падміргнуў грузін Берыя грузіну Мяркулаву. Маскалямі. Ягоным іменем вуліцу ў Мінску назвалі. Нават маюць намер, калі верыць нашай агентуры, вывесці яго з Масквы. Дык чаго яшчэ чакаць? Няма чалавека, няма праблемы. І 3 дні таму ў гатэлі, дзе Луцкевіч жыў, ён зляцеў з 10-го паверха. А пасля ўсяго Сасо раптам сказаў, што патрэбны публічны працэс. Берыя часцяком, каб падкрэсліць сваё блізкае сяброўства са Сталіным, называў яго даўняй, яшчэ дзіцячай мянушкай Сасо. Хоць быў маладзейшы за яго на 10 гадоў і пазнаёміўся з ім ужо тады, калі ніхто Сталіна так не называў. Ніхто апроч маці, якая 5 гадоў як памерла. Над кім публічны працэс? Над гэтым Луцкевічам. Каб паказаць, як мясцовы нацыяналізм зліваецца з фашызмам. Ясна? Ясна было, што Берыя яго падстаўляе. Лаўрэнцій, ён жа мёртвы. Хто мёртвы? Фашызм? Луцкевіч. Сасо сказаў, што не. Разумееш? А калі таварыш Сталін, з націскам прамовіў Берыя словы «таварыш Сталін», так сказаў, значыць, так і ёсць. Ці ў кожным разе мусіць так быць. І пакуль ты ў Куйбышаве быў, мы усялякіх біёлагаў з дактарамі і гэтых, як іх, якія каля Вавілава круціліся, генетыкаў, у адну шарашкіну кантору сабралі.
І яны нам першую лабараторыю прыдумалі. Ажыўляльнік такі. Твой сябар Кабулаў свайго памочніка кіраваць там паставіў. Здольны аказаўся ягоны памочнік. Такі, ведаеш, вядзьмак. І, зірнуўшы ў недаўменныя вочы намесніка, Берыя дадаў спачувальна: так, Сева, гэта ўсё нялёгка зразумець. Але Сталін сказаў, што жывы, значыць жывы. Зразумець такое сапраўды было нялёгка. Калі толькі Берыя не вырашыў паздзекавацца. Ці яшчэ адзін анекдот пра сябе і Сталіна прыдумаць. Але не, на такі анекдот ён не асмеліўся б. Хоць дазваляў сабе іншым разам такое, чаго ніхто іншы дазволіць сабе не мог. Неяк Сталін спытаў яго: ты, Лаўрэнцій, можа быць, меціш на маё месца? І Берыя зрабіў жартаўлівы выгляд: а чаму не? Хіба благі той салдат, які марыць стаць генералам? Мяркула ўбачыў, якой усмешкай усміхнуўся Сталін, і падумаў, што салдацкага жарту гэтага ён Берыю не забудзе. Значыць, таварыш Сталін сказаў, што паэт Купала жывы? Пагартаў Мяркулаў цёмна-шэрую тэчку з дакументамі. А з гэтых дакументаў вынікае, што мёртвы. Не супадае адно з адным. Падсунуў ён тэчку да Берыі, касавата на яго паглядзеўшы, а той адсунуў паперы назад. Вось бачыш, а кажаш, любы лейтэнант. Каб лейтэнант мог мёртвага арыштаваць, генералам стаў бы. Праз гэта генерал можа лейтэнантам стаць. Зноў пасунуў тэчку Мяркулаў. Калі жывы застанецца. Дзе я арыштую яго? На тым свеце? А Берыя ўстаў і пад руку павёў яго з кабінета. Чаму на тым? Яшчэ на гэтым паспееш. На пахаванні. Ён жа не можа на сваім пахаванні не быць. І ў дзвярах, сунуўшы Мяркулаву тэчку пад паху, Берыя на хвіліну задумаўся. Хоць не, на пахаванні няёмка. Мы ўсё ж не рускія, грузіны мы з табой. Значыць, трэба раней, бо потым позна будзе. Паглядзеў Берыя на свайго намесніка з той пранізлівасцю, якой працінае вецер, калі пасля бабінага лета замаразкі надыходзяць. Пахаваюць. Раздзел 4. На пахаванні хроснага Ганны, даўняга сябра яе бацькі, сабралася ў рытуальнай зале крэматорыя ці не палова партыйна-савецкага кіраўніцтва. Не было генеральнага сакратара ЦК КПСС таварыша Леаніда Ільіча Брэжнева, якому не дазволілі на пахаванне пайсці дактары. Але астатняга начальства, у тым ліку членаў і кандыдатаў у члены палітбюро, хапала. Адзін з іх, бацька Ганны, падышоў. Ты як? Гатовы? І калі Віктар кіўнуў: так, Васіль Дзям'яновіч, гатовы, той ціскануў ягонае плячо. Глядзі, каб усё, і палец падняў. Каб усё. Яму было ўжо за 70, але рука Васіля Дзям'яновіча Грачына была зусім не слабая.
Моцная ў яго была рука. Упершыню Віктар адчуў яе моц, калі сказаў, што збіраецца пакінуць і Літінстытут, і Маскву. І Ганну? Перапыніў яго Васіль Дзям'янович. Ты думаеш, я дазволю, каб ты вось так, каб пакруціў і кінуў? Не змусіце ж вы мяне, змушу. Віктар ужо ведаў, як і хто змусіў бацьку Ганны ажаніцца з яе маці. Таму сказаў: але ж вы не Берыя, тым больш не Сталін. І часы не тыя. Грачын гэтак сціснуў яму плячо, што яно хрумснула. Не Берыя, але часы тыя самыя, нават лепшыя, мае. Яны сядзелі на лецішчы, куды Васіль Дзям'янович прывёз Віктара, і дзе ўжо быў накрыты стол. Давай па-сапраўднаму, як мужыкі пагаворым. Мне па-сапраўднаму і пагаварыць няма з кім. І ён ледзь не адным глытком кульнуў шклянку каньяку. А табе ёсць? У сапраўднай мужчынскай размове высветлілася, што Ганна нічога не прыдумляла. Ну амаль. Яна, можа быць, усё ж мая дачка, казаў, закусваючы Грачын. І я без прымусу гатовы быў з яе маці ажаніцца. Ды тая ў рожкі. Яна ж не толькі ў малым тэатры, але і ў іншым грала. У большым за вялікі, можна сказаць, мела ролю. Зоркавую. І не мела ніякага жадання сысці з той сцэны, выйсці з той ролі на кухню. На кухні зоркі не бліскаюць. Так што прымусілі хутчэй яе, чым мяне. І ў ёй гэта сядзела, свідравала. Яна ў адным ложку са мной спаць не хацела. Клалася каля ложка. Табе навязалі мяне як суку. Вось я і буду, як сука. Між іншым, так і памерла. Поўна наліў другую шклянку і адставіў пустую бутэльку Грачын. Сталін, Берыя. Раптам усхліпнуў. За яе. І спытаў, выпіўшы. Жорстка, нібы і не ўсхліпваў. Ты чаму ў ЦК камсамола не пайшоў? Я ж дамовіўся, што цябе туды бяруць. І Ганна за цябе Аляксандра Анісімавіча прасіла. Ты хоць разумееш, які гэта трамплін? На якую ты з такога трампліна скочыш сцэну? У якую ролю? Віктар разумеў. Таму і вырашыў з'ехаць з Масквы ў Мінск. Але пасля размовы з Грачыным ён усё ж схадзіў у ЦК камсамола, дзе яму прапанавалі месца намесніка загадчыка аддзела. І калі ён сказаў, што падумае, пабстрыкалі пальцамі. Думайце, толькі хутчэй, бо на гэтае месца... Віктар не думаў доўга. У той жа дзень забраў у камсамольскім выдавецтве, дзе галоўны рэдактар назваў яго прыдуркам, падрыхтаваны да друку рукапіс сваёй кнігі. Зайшоў у інстытут і напісаў заяву рэктару. Прашу адлічыць мяне прыдурка. Ты можаш патлумачыць прычыну? Пытаў рэктар. У цябе ўсё складваецца як мала ў каго. Ды ні ў каго болей так не складваецца. Я 10 гадоў упіраўся, каб займець тое, што ты займеў за год. Можаш ты патлумачыць? Не. Чаму? Бо не магу. Цяпер не магу. А калі зможаш? Калі сам зразумею. А зараз не разумееш? Не. Проста адчуваю. Што? Што Енісей не для мяне. Прычым тут Енісей? 3 гады таму я з Краснаярска да Ігаркі па Енісеі плыў. Лета, прыгожа, велічная рака. Тайга, скалы па берагах, грувасцяцца адна на адну. І дзіўна так, як бы наглядзецца не магу. І не па сабе мне. Цісне. Гэткая веліч,
моц прыроды, што наш теплаходзік з баржай, цацкі, у якія гуляе Енісей, і я таксама цацка. Пагаварыў пра гэта з капітанам, той сказаў: Енісей не вінаваты, што ён не для цябе. Рэктар не падпісаў заяву. Парваў, буркнуўшы: Енісей не для яго. У Маскве рака Масква. Але гэта нічога не мяняла. Віктар купіў квіток на цягнік у Мінск. На вакзале яго праводзіў Алег Шкляр, якому ён таксама распавёў пра Енісей. Шкляр быў старэйшы за яго, з'ехаў з Мінска ў Маскву раней. Пісаў па-руску і здолеў воўкам угрызціся ў маскоўскае мяса. Дапамог талент, але і сіла, каб угрызціся, патрэбна была немалая. І Шкляр яе меў. Таму і стаў магілёўскі паваенны падшыванец адным з лепшых рускіх паэтаў. Цяпер ён бегаў па пероне, размахваў шведскім спінінгам, купленым за рубель у нейкага мужика, якому не хапала таго рубля на гарэлку, і крычаў: «Ты ідыёт! Паэтаў ствараюць імперыі, іх сталіцы, а не правінцыі. Усе пруцца адтуль сюды, а ты назад!» І маленькі, прухкі, як тэнісны мячык, Алег падскокваў да пасажыраў. «Ну скажыце вы яму, што ён ідыёт!» Нейкая жанчына пазнала Шкляра. «Для вас што заўгодна!» і падышла да Віктара. «Вы ідыёт!» «Я не хачу ўгрызацца ў маскоўскае мяса. Яно з крывёй», — казаў Віктар на развітанне Шкляру. Гэта была фраза. І Шкляр разумеў, што гэта проста прыдуманая фраза, але ўхапіўся за яе. «Паэт і павінен рваць жывое мяса і піць жывую кроў, а не жэрці дзярмо і піць з цулі, размазваючы правінцыйныя соплі. Як Купала размазваў. Жыў у Піцеры, у Маскве, мог стаць...» «Кім? З Купалы мог Купаловым стаць? Што б ён рабіў, стаўшы Купаловым? А ты што робіш? Што ты робіш, калі, кідаючы Маскву, яшчэ і рукапіс кнігі з выдавецтва забіраеш, надумаўшы, што твая першая кніга не можа быць рускай? Ды хоць якой яна можа быць, калі цябе выдаюць адразу, а ўсе астатнія па 10 гадоў у чарзе стаяць? І не чакай, што ў Мінску цябе па-беларуску адразу выдадуць. Думаеш, там табе ўзрадуюцца? Адпіхваць пачнуць. Прыпёрся з Масквы, у Маскву і вяртайся, там і выдавайся, маскаль. Я праз гэта праходзіў і кажу табе, не едзь. Плюхнешся ў тое балота, не выберашся». І ўжо калі Віктар скочыў у тамбур, Шкляр бег за вагонам, махаў спінінгам. «Ты не ад Масквы адмаўляешся! Ты адмаўляешся ад велічы Енісея, ад лёсу, ад сапраўднага жыцця! Ну ў каго ты ў Мінску сапраўдны спінінг за рубель купіш? Ні ў каго! І за 100 рублёў, і за 1000! Там і няма нікога, у каго сапраўдны шведскі спінінг ёсць! Там толькі вуды самаробныя з паплаўкамі з коркаў!» Шкляр ведаў, што крычаў. Ні з кнігай у выдавецкай рэцэнзіі, на якую Віктара звінавацілі ў веры ў Бога, ні з працай у Мінску нічога не выходзіла. Год, другі, трэці. І аднойчы Віктар купіў квіток на маскоўскі цягнік. Але па дарозе на вакзал яму сустрэўся яшчэ адзін старэйшы сябар — Рыгор Барада. Ён не стаў угаворваць яго не ехаць. «Пайшлі», — сказаў, — «хоць развітаемся па-людску». Яны селі ў рэстаране, каб развітацца. І прапілі Маскву. «Я не пытаю, чаму ты зноў туды сабраўся. Разумею. Але чаму ты з'ехаў адтуль?» — пытаў Барада. «Бо я беларускі паэт. Беларускі, а не рускі». «Кінь, не падымай пыл.
Беларускім паэтам можна і ў Маскве быць, а ў Мінску рускім. Вунь, як Шкляр. Што як Шкляр? Ён у Мінску быў рускім паэтам. І ў Магілёве. Дык ён і ў Маскве рускі. Ну, правільна. Што правільна? Пасля другой пляшкі гарэлкі ўсё было правільна. І тое, што ў Мінску, і што ў Маскве. І ў той жа час няправільна. Бо немагчыма жыць у прымаках, няхай нават асобна, і няхай нават ты не прымак. Калі табе нават кажуць, што ты як сын, а ты не хочаш быць не толькі прымаком, але і сынам. Сынам нават больш не хочаш быць, бо тады ў цябе бацька, Грачын. Увогуле ён нічога мужык, але надта доўга ў вялікіх начальніках і прывык, каб раз сказаў і два не паўтараў, і праціскае ў начальнікі зяця. Ну, які як сын, а не зять. Бо з дачкой таго мужыка не ажаніўся, і ён не настойвае. Добра, што не настойвае. Хоць гэта добра. А таго, што не ўсе ў начальнікі могуць хацець, проста не разумее. Ты не хочаш у ЦК? Як гэта? І суне ў той ЦК, як у... Яшчэ добра, што дачка разумее. Едзь ты, кажа, адсюль. Енісей не для цябе. Ну, ягоная дачка ці не ягоная, хто яго ведае? Можа, Сталіна дачка, ці Берыі, ці Купалы. Чыя? Нічога не разумеючы з п'янай споведзі Віктара, пытаў Барада. І пры чым тут Енісей? Барада працаваў рэдактарам у выдавецтве. Праз дзень ён патэлефанаваў. Я папрасіў Пімена паглядзець рукапіс тваёй кнігі. Ён прачытаў і напісаў рэцэнзію. Яна кароткая. Калі якія-небудзь кнігі і выдаваць, дык гэтакія. Так што, як хочаш, ці ў Маскву едзь з рускай кнігай, ці прыходзь у выдавецтва падпісваць дамову на беларускую. Пімен быў народным паэтам, што ў тыя часы мела вагу. Пераважыць яго было цяжка. Кніга выйшла, і Віктар застаўся ў Мінску. Не раз пасля, калі пра яго пісалі, што ён хоць і беларус, але рускі, што ён выпадае з кантэксту беларускай паэзіі, калі даставала правінцыйная валтузня, Віктар згадваў Бараду, Пімена. Вось для чаго яны тады выйшлі на ягоную дарогу, перанялі на ёй. Каб ён лавіў рыбу на самаробную вуду? Мы самі ідём па нашых дарогах, ці нас вядуць? У Маскве пра яго не забыліся. Беларускую кнігу адзначылі ўсесаюзнай камсамольскай прэміяй. Барада сказаў, каб паказаць, дзе пернікі смачнейшыя. А пасля з Масквы з ЦК камсамола патэлефанавалі. Перад з'ездам партыі мы збіраем нашых лаўрэатаў. Ты знойдзеш час, каб прыехаць да нас? Не знайсці часу нельга было. Лаўрэат. Не бяры гэтую прэмію, казаў яму Бычык, пісьменнік, адносінамі з якім ён даражыў і да якога прыйшоў параіцца, што рабіць. Лепш адмовіцца. Тут пытанне маралі. Віктар слухаў і думаў. А ты чаму браў? І дзяржаўную прэмію, і ленінскую, і зорку героя. Ён не сказаў гэта Бычыку, але той угадаў. Ты, мусіць, думаеш, чаму я не адмаўляўся? І калі Віктар кіўнуў, спытаў. Чаго ты ў такім разе да мяне прыйшоў? Каб потым сказаць, што са мной раіўся? І зноў ён угадаў. У мяне жытла свайго няма. Развітаўся з Бычыкам Віктар. Туляюся па чужых кутах, па наёмных каморах, а вы мне пра мараль. І Бычык сказаў. Што ж, вырашай сам, табе жыць. Так, яму жыць. Таму ён і не адмовіўся ад прэміі, бо збіраўся жыць, а не адмаўляцца.
Наадмаўляўся. Досыць. Зрэшты, невядома, ці была б тая прэмія, калі б не Ганна. Гады 4 ні гуку, а тут тэлефануе. І нібы учора бачыліся. Ты на святкаванне стагоддзя вызвалення Балгарыі ад ярма Асманскай імперыі хочаш паехаць? Калі збіраюцца жыць, не адмаўляюцца ні ад якіх святаў, нават ад ярэмных. Ён сказаў Ганне, што хоча яе бачыць, і яго ўключылі ў склад афіцыйнай дэлегацыі для паездкі ў Народную Рэспубліку Балгарыя на свята вызвалення. Святкавалі на Шыпцы. Гара, якую 100 гадоў таму рускія з балгарамі спачатку адваявалі ў туркаў, а потым ад туркаў баранілі яе, да самай вяршыні была засыпаная людзьмі. І адным з тых, хто павінен быў прамаўляць да іх з гары, быў паэт Вірсаў. Заслужаны, афіцыйны, але калі даехалі да гары, ён быў глыбока ў нізіне. Не здолеў выйсці з машыны, на нагах стаяць не мог. Па дарозе ад Сафіі да Шыпкі ў кожным паселішчы сустракалі рускіх братушак музыкай і ракіяй. І ў кожным паселішчы Вірсаў чытаў верш Шыпка і выпіваў за крэўнае вечнае славянскае братэрства, спачатку яшчэ думаючы пра магчымыя наступствы, а пасля ўжо і не. За чвэрць гадзіны да святочнай дзеі да Віктара падбегла задыханая, нязвыклая па гарах бегаць Ганна. Пішы верш. Я дамовілася, што замест Вірсава выступіш ты. Пісаць не было калі. Ва ўрадавай ложы ўжо занялі свае месцы, пад руку падняўшыся ў яе генеральны сакратар ЦК КПСС, герой Савецкага Саюза і герой Балгарыі таварыш Брэжнеў, і першы сакратар ЦК Балгарскай камуністычнай партыі, герой Балгарыі і герой Савецкага Саюза таварыш Жыўкаў. Віктар яшчэ сутаргава ўспамінаў, шукаў у памяці тое, што магло б прыдацца да сённяшняй дзеі, калі да яго падышоў рэжысёр свята. Я правяду вас да Арлінага гнязда і падвёў да сцэны на вяршыні скалы, якая называлася Арліным гняздом. Як толькі пачуеце сваё імя, калі ласка, вось па гэтых прыступках да цэнтральнага мікрафона. Вечарэла. Па схілах Шыпкі, разрэзанай промнямі пражэктараў, ярчэй і ярчэй рассыпаліся агні. Яны калыхаліся ў руках сотняў тысяч людзей, твары якіх паблізу яшчэ можна было разгледзець, а далей толькі калыханне. Толькі ціхі гул над горнымі хвалямі чалавечага мора. «Паэт Віктар Мар'ер!» прагучала, рэхам азвалася недзе ў горных вышынях. І ён падняўся да мікрафона. Дыхала ў мікрафоне. І Віктар, да апошняга імгнення не ведаючы, якія словы прамовіць, выдыхнуў у мікрафон, у прамяні пражэктараў, у агні на гары і ў змяркальнае неба над імі беларускія вершы. І не таму беларускія, што вершаў, напісаных у Маскве па-руску, не ўспомніў. Проста так выдыхнулася. Змоўк. Цішыня. Толькі у мікрафоне. Ён павярнуўся, падышоў у гэтай страшнай пагрозлівай цішыні да сходаў, да 5 прыступак, па якіх падымаўся на мыліцах чалавек у вайсковым кіцелі, увешаны ўзнагародамі ветэран, які заспяшаўся, бо ўжо выгукнулі ягонае імя. І адна мыліца саслізнула з прыступкі. Віктар падаўся ўперад, укленчыў, каб падхапіць мыліцу, не даць ветэрану ўпасці, а выйшла, ва ўсякім разе знізу глядзелася так, як потым Ганна казала, нібы ён стаў перад ветэранам на калені, пацалаваў ягоную мыліцу, і тут жа, раптам ажыўшы пасля жахлівай цішыні, гара выдыхнула. Ух! І рэха авацыі пракацілася па яе агністых схілах і ўзнялося ў змяркальныя нябёсы. Калі пачула, што ты чытаеш па-беларуску, падумала, што лепш бы ты п'яны быў.
Казала ўжо на іншай гары, на Віташы пад Сафіяй, дзе назаўтра таварыш Жыўка ўдаваў абед у гонар таварыша Брэжнева Ганна. І смяялася. Але Брэжнеў вырашыў, што ты чытаеш па-балгарску, а Жылкаў, што не так добра ведае рускую мову. Вось Людміла можа пацвердзіць. Людміла, дачка Жыўкава і сяброўка Ганны, пацвердзіла, што так. Бацька вырашыў, што рускую мову ведае не надта. І на абедзе Віктара ўзнагародзілі медалём «100 год вызвалення Балгарыі ад асманскага рабства». Ты нават не ўяўляеш, што ты зрабіў для нашага, для савецка-балгарскага братэрства. Віншаваў яго выпіты, размяклы, усім задаволены Брэжнеў, якому Жыўкаў яшчэ на шыпцы ўручыў такі самы медаль. Ды за гэта аблапаў ён Віктара, а паміж імі ўкруціўся неяк, хоць нібы й дзірачкі не было, каб укруціцца посух. Мы яго на прэмію вылучылі, Леонід Ільіч. Пра асманскі медаль, займеты ў кампаніі з Брэжневым, Віктар, каб не падначвалі, нікому не казаў. Але бычык, у якога якраз тады ў Балгарыі кніга выйшла, ад перакладчыка дазнаўся і спытаў: «Бярэш усё?» Ты думаеш, я проста так напіўся, не разумеючы, што раблю? Прызнаваўся Віктару, калі з Сафіі ў Маскву ляцелі і ў самалёце выпівалі вірсаў. Дачка Грачына сказала, каб я табе саступіў. Маўляў, бацька прасіў. У гэта я не паверыў. Грачыну не да такіх дробязяў, але падумаў, што калі не саступлю, дык яно мне дорага абысціся можа, і вырашыў саступіць. А як? Сказаць, што ты маладзейшы і глядзецца будзеш лепей? Ці што чытаеш лепш, што вершы ў цябе лепшыя? Вось я і скарыстаўся гасціннасцю балгарскага народа. Гэта праўда? Тузануў Віктар за плечы Ганну, калі з аэрапорта прыехалі да яе на Кацельніцкую, а яна скінула ягоныя рукі і сказала, што не, што вірсаў гэта прыдумаў. Трэба ж п'янтосу апраўдацца нечым, абыякава пракінула Ганна. І ён ёй паверыў, бо лепш было паверыць ёй, чым вірсаву. У кватэры Ганны, дзе 5 гадоў не быў, ён убачыў эспандар, гантэлі, гіру. Мужчынскія забаўкі. Так, Сказала яна. пажыла пару гадоў з адным касманаўтам, але ж ты таксама ажаніўся. І давай болей не будзем пра гэта. Ён пра гэта і не хацеў. І не таму, што таксама ажаніўся. Проста Ганна не была створаная для такіх размоў. І калі ўночы яна сказала, што хацела б ад яго дзіця, ён здзівіўся. Ты? Дзіця? Прагучала яно не надта далікатна, але яна не пакрыўдзілася. Так, толькі у мяне праблема. Я і з касманаўтам, таму думала, калі яго ў касманаўты выбралі, дык здароўе такое, што... Але аказалася, што гэта ў мяне. І зрабіць нічога не могуць. Я і ў Балгарыі паказвалася. Прызналася Людміле, а яна сказала, што ў Індыі лекарка ёсць. Ёй дапамагла. І Ганна прыўзнялася над ім. Паедзеш са мной? Будзеш мець дзіця ад дачкі Купалы, калі ад дачкі Грачына не хочаш. Раздзел 5. Пра тое, чаму рускім можна, а грузінам арыштоўваць нябожчыкаў на пахаванні нельга, камісар Мяркулаў, у якога маці была грузінка, а бацька рускі, пытацца ў Берыі не стаў. Яго займала іншае.
ці дазнаўся Берыя пра ягоны ліст Сталіну. А калі дазнаўся, то як? Нехта данёс, ці Сталін сам сказаў? Калі першае, дык яшчэ ёсць шанец. А калі другое? Не было каго спытаць, не было з кім параіцца. Пустэча вакол, а столькі наўкол народу. І ўсе сябры. Тут, на Лубянцы. Там, цераз Лубянку, у малым тэатры і ў вялікім. Недзе ў Тыфлісе, Петраградзе, Арэнбургу, Новачаркаску, Роўне, Орску. Паўсюль, дзе ён быў, служыў. Скрозь і нідзе. Побач нікога, апроч мёртвых. Паліў ён папяросу за папяросай, гледзячы на элегантна апранутага ў файны гарнітур беларускага паэта. Дзе яны там, у той Беларусі, такія касцюмы бяруць? У немцаў? Камісар быў у Беларусі 2 гады таму. Вясной 1940-го, калі яго прызначылі кіраўніком тройкі НКУС, якая пастанавіла расстраляць больш як 20 000 беларусаў і палякаў. І ён прыехаў пракантраляваць, як ідуць расстрэлы. Расстрэлы ішлі нармальна. А вось з гэтым Луцкевічам не ўсё нармальна ішло. І ўжо даўно ненармальна. З дакументаў вынікала, што рашэнні па ім прымаліся тройчы, але кожны раз нешта замінала давесці справу да канца. Нават цяпер, калі да справы падшыты дакумент пра ягоную смерць. «Ніяк мы з вамі да канца не можам дайсці», — сказаў камісар, зноў прыпальваючы. «Давайце вернемся да пачатку. Калі вы апошні раз бачылі сябе жывым?» Апошні раз жывым я бачыў сябе ўвечары 28 чэрвеня 1942 года. Што вы рабілі ў той вечар? Быў у гасцях. У каго? У сяброў. У якіх сяброў? Літаратараў. Якіх літаратараў? Нашых. Што значыць нашых? Беларускіх. Вы лічыце іх сябрамі? Лічу. А кім мне іх лічыць? Камісар у каторы раз затушыў дапаленую папяросу і запаліў новую. Тут пытанні задаю я. Вы лічыце іх сябрамі? Лічу. Усіх? Усіх. І Качарыгу? І Качарыгу. Чаму мне вылучаць яго з астатніх? Пытанні тут я задаю. Качарыга таксама ваш сябар? Таксама. Але ж ён скінуў вас у лесвічны пралёт. Хіба? Я вам кажу, скінуў. Хоць і не наўпрост. Вобразна кажучы. Як? Вобразна. Ён данёс на вас, разумееце? Напісаў, што вы сцяг беларускіх нацыяналістаў, што сцяг гэты ўздымаюць фашысты, што... Камісар хацеў яшчэ сказаць, што па данясеннях мінскай агентуры немцы маюць намер вывесці сцяг нацыяналістаў з Масквы, але ў апошні момант падумаў, што ведаць пра гэта купалу не трэба. Незалежна ад таго, ці стаіць нешта за данясеннямі з Мінска, ці гэта чуткі, ці наўмысна запушчаная дэза, каб падштурхнуць Берыю прыняць тое рашэнне, якое ён прыняў. «Дык што з вамі рабіць?» — спытаў камісар. «Калі вайна. Я вам кажу пра гэта, бо вы нябожчык, не перакажаце. Жывому не сказаў бы, мы сваіх не здаём». Арыштант памаўчаў, пацёр чыста паголенае падбароддзе. «Там чыста голяць», — падумаў Мяркулаў. «Трэба дазнацца, хто цырульнік. Да сябе ўзяць, калі браць будзе куды». І перапытаў. «Вы разумееце, што ўсё, што сталася з вамі, сталася праз ягоны данос?» Арыштант паклаў рукі на стол. Акуратна,
далонямі ўніз. Разумею. Чаго тут не разумець? Што качарыга ваш я і жывы ведаў. І тым не менш лічылі яго сябрам? Лічыў. Але гэта не азначае, што ён мой сябар. Як гэта? Так? Як так? Так, што ў мяне няма сяброў. Хоць лічыцца, што ёсць. А ў вас ёсць сябры? Тут я пытаюся. Прабачце, я проста падумаў, што ў вас, як і ў мяне, не можа быць сяброў. Чаму? Бо ў вас ёсць магчымасць ці пакідаць ім жыццё, ці пазбаўляць іх жыцця. Людзі надта ад вас залежаць. Сяброў у такіх выпадках. Камісар перапыніў арыштанта, спытаўшы хутка: хіба і ў вас ёсць такая магчымасць пакідаць некаму жыццё ці пазбаўляць жыцця? Не. Чаму ў такім разе вы нас параўналі? Сябе са мной. Бо ад мяне залежыць, як будуць пра людзей думаць тады, калі іх не стане. Добра? Блага. Пра тых, зразумела, з кім я сутыкаўся. Камісар ужо дастаў з пачка новую папяросу, але не запаліў. Рука ягоная завісла над сталом перад тварам арыштанта. І пра мяне? Арыштант не чакаў такога пытання. А што пра вас думаць? Як гэта што? Вы ж вырашаеце, добра ці блага. Так, але... Мяркулаў нахіліўся над сталом бліжэй да арыштанта. Але вам пра мяне нават падумаць няма чаго. Бадай што, паспрабаваў адсунуцца арыштант, але зэдаль, на якім ён сядзеў, быў прыкручаны да падлогі, і камісар ударыў. З носа арыштанта лінула кроў, а з раструшчанай папяроснай гільзы сыпануў тытунь. Мяркулава здзівіла, што столькі крыві. На трэці дзень па смерці. Адна актрыса малога тэатра, з якой быў у яго маленькі раман і якую пасяліў ён у Берыеўскім доме на Кацельніцкай, неяк сказала, прыдыхаючы, яны ўсе ў малым тэатры прыдыхаюць: у вас, Усевалад Мікалаевіч, адчуваецца кроў. Так, кроў адчуваецца. Цяпер ёсць што пра мяне падумаць? Спытаў ён, падзьмуўшы на кулак, на сярэднім пальцы якога задралася на костачцы скурка. Вы ведалі, што немцы вашым іменем назвалі вуліцу ў Мінску? Арыштант дастаў карычневую з чырвонай аблямоўкай насоўку, закінуў галаву назад. Прагаварыў праз насоўку. Нядаўна я ў адной актрысы на Кацельніцкай гасцяваў. Яна сказала, што вы шляхціч і пішаце п'есы. Мяркулаў зірнуў насцярожана. Вы гэта да чаго? Ды так адчуваецца, што шляхціч і што п'есы пішаце. Як адчуваецца? Аблізаў камісар збітую скурку на пальцы. Калі вы ў лесвічны пралёт. На смерць. Арыштант адняў насоўку. Таварыш Сталін сказаў, што я жывы. Ці вы не згодны? Гэта было так нечакана, што камісар разгубіўся. На момант, але разгубіўся, нават тытунь са стала на калені змахнуў. Скуль гэты нябожчык ведае, што Сталін сказаў? Калі ён, камісар Мяркулаў, сам пра тое толькі сёння ў раніцы дазнаўся. Я згодны з усім, што кажа таварыш Сталін, але лепш бы вам памерці. Вы не ўяўляеце, што вас чакае. 3 рэзкімі рухамі строс камісар тытунь з каленяў, кінуўшы пранізлівы позірк на арыштанта, які памаўчаў і сказаў: дык і вы не ўяўляеце. Пра тое, што пасля смерці Сталіна яго расстраляюць разам з Берыем як ворага ў народа, камісар Мяркулаў, вядома,
і падумаць не мог. Ды не да таго было. Ён думаў і думаў пра адно: што рабіць, як ратавацца? Калі Берыя ўзяўся за яго, дык хто можа дапамагчы? Ніхто апроч... Выходзіла, што ніхто апроч Сталіна. Але для гэтага трэба з ім спаткацца. А каб спаткацца, трэба патэлефанаваць. А каб патэлефанаваць, трэба мець прычыну, важкую, бо інакш скажа, як генералу Ваннікаву: «Вы тэлефануеце мне, бо не ведаеце, чым заняцца? Я знайду народнаму камісару ўзбраенняў занятак». І назаўтра Меркулаў дапытваў генерала Ваннікава, які, аказалася, уваходзіў у падпольны антысавецкі ўрад, створаны нямецкай выведкай па прапанове Гімлера. Не падумайце нешта благое. Мне проста цікава, пра што вы з ім гаварылі. Чамусьці сцішана, нібы баючыся, што іх падслухоўваюць, спытаў арыштант, і камісар, забыўшыся, што гэты Луцкевіч не адказаў яшчэ на пытанне пра тое, ці ведаў ён, што ягоным імем немцы ў Мінску вуліцу назвалі, ускінуў галаву. З кім? І тут жа зразумеў, пра што арыштант пытае. Яму цікава, якія размовы мог весці першы намеснік наркама НКУ Меркулаў з кіраўніком гестапа рэйхсфюрэрам Гімлерам. Перад вайной, позняй восенню 1940 года ў Берліне, на сняданку, які міністр замежных спраў СССР Молатаў даў у гонар міністра замежных спраў Нямецчыны Рыббентропа. Дамаўляліся пра сустрэчу таварыша Сталіна з Гітлерам? Дапытаў Купала, і па спіне камісара прабег халадок. Скуль гэты Луцкевіч пра тое ведае? Берыя, яму сказаў. Тады гэта зусім не гісторыя з беларускім паэтам, якога скінулі ў лесвічны пралёт. Што ж тады гэта? Давайце яшчэ раз спачатку, выпрастаў пахаладелую спіну сутулаваты камісар. Калі і з кім вы апошнім часам сустракаліся? Пра што размаўлялі? Купала не адчуваў часу ранейшага ці пазнейшага, таму спытаў, якім апошнім часам? І калі камісар удакладніў гэтымі днямі, адказаў задуменна на камісара гледзячы. З Ісусам. З кім? З Ісусам Хрыстом. Меркулаў помніў тое, што сказаў яму Берыя, чалавека, які гэтымі днямі размаўляў з Хрыстом, ажывілі дзеля публічнага працэсу, каб паказаць, як мясцовы нацыяналізм зліваецца з фашызмам. Пры старанні можна было б, вядома, звязаць нацыяналізм з фашызмам і праз Хрыста, але Меркулаў быў усё ж не дубаломным лубянскім следчым, а намеснікам наркама ўнутраных спраў, таму пацікавіўся выключна дзеля інтарэсу. Пра што была размова? Пра няспраўджаныя спадзяванні. Ён сказаў, што яны бываюць не толькі ў людзей, але і ў Бога. Нечакана для яго самога Меркулава гэта зацікавіла. Так, крутнуў ён запальнічку на стале. І на што ж не спраўдзіліся вашы надзеі? На вашу Беларусь? На цуд? На вашых тутэйшых? Арыштант маўчаў. І па выглядзе ягоным відаць было, што не надта хацеў адказваць. Вы сказалі яму, на што спадзяваліся? Перапытаў камісар, раптам адчуўшы, што тут можна за нешта зачапіцца. Але арыштант пахітаў галавой. Не, я з ім не гаварыў. Толькі ён са мной. Вы размаўлялі, не размаўляючы, як гэта? Проста. Ён казаў, я слухаў. А калі б гаварылі,
сказалі б? Не. Чаму? Хіба надзеі вашы такія, пра якія сказаць нельга? Не. Чаму ж тады? Бо яны не спраўдзіліся. Мяркулаў ад пачатку бачыў, што размова з гэтым чалавекам будзе няпростай. Таму дарма ён дазволіў сабе адхіліцца на старонняе ў ёй, на тэалагічную гутарку. Але ўсё ж не стрываў, каб не спытаць: а на што не спраўдзіліся надзеі Хрыста? Арыштант паглядзеў на камісара, нібы узважаючы, ці адказваць. Узважыўшы, адказаў так, як адказваюць, калі некаму ў нечым моцна спачуваюць. Як я зразумеў, на страшны суд, на ўваскрашэнне з мёртвых. Мяркулаў Хрысту не паспачуваў. Не выйшла ў Бога, а ў нас выйшла. І тое, і другое. Пляснуў ён па цёмна-зялёнай тэтцы, як кропку ў тэалагічнай размове паставіў, і выглядала, быццам ён задаволены тым, што прароцтвы Хрыста не спраўдзіліся. На ўваскрашэнне пасля страшнага суда камісар, пэўна, не разлічваў. Дык ведалі вы, разгарнуў ён тэчку, што немцы ў Мінску назвалі вуліцу вашым іменем? Ці не ведалі? Такога рэзкага развароту ў размове арыштант не чакаў. Напружыўся, торгнуў скуламі, адной, другой. Не, я ў Казані быў. Скуль мне было ведаць, што ў Мінску немцы робяць. Скуламі ён торгаць будзе. Зараз ты ў мяне паторгаешся. Вырашыў пачаць сапраўдны допыт камісар і ўзяў паперыну з тэчкі. Значыць, не ведалі. А вось тут напісана: немцы, гэтыя крывавыя д'яблы, яшчэ прабуюць прыкідвацца нявіннымі авечкамі і спекуляваць сумленнымі і чыстымі імёнамі. Кажуць нават, што яны вуліцу, на якой я жыў у Мінску, назвалі маім імем. Напісана і скрэслена. Вамі скрэслена? Мной. А кім напісана? Сакратаром ЦК таварышам Гарбуновым. Для чаго? Для дакладу. Якога дакладу? Які сакратар ЦК таварыш Гарбуноў напісаў для мяне, каб я прачытаў яго на сесіі Акадэміі навук Беларускай ССР. У Казані? У Казані. Дзе вы не ведалі, што немцы робяць у Мінску? Так, дзе я не ведаў, што робяць немцы ў Мінску. Вось цяпер самы момант спытаць, скуль і што ён ведае пра Берлін, мільганула ў галаве камісара, і ён спытаў, рэзка наперад падаўшыся. Вы не ведалі, што робяць немцы ў Мінску, але вам вядома, што намеснік наркама ўнутраных спраў рабіў у Берліне. Адкуль? Ягонае пытанне ніколькі Купалу не збянтэжыла. Нічога я тады не ведаў. Гэта цяпер я ўсё ведаю. Не ведаю толькі адкуль і навошта. Відаць было, што арыштант не хітруе, не прыкідваецца. І яшчэ было відаць, што пра тое, што ведае, ён нікому не збіраецца распавядаць. Таму камісар, паспакайнеўшы, вярнуўся з Берліна ў Казань. Але ж сакратар ЦК таварыш Гарбуноў напісаў вам, што немцы робяць у Мінску. А вы тое, што напісаў сакратар Цэнтральнага камітэта камуністычнай партыі Беларусі, скрэслілі, выкінулі. Так? Так. Чаму? Бо не згодны з нацыянальнай палітыкай партыі? Мяркулаў часта карыстаўся такім прыёмам. Знянацку задаць пытанне, якога, зыходзячы са зместу размовы, чалавек ніяк не чакае. І апошняе пытанне відавочна было для арыштанта больш нечаканае, чым папярэдняе. Яно, здавалася, прыгорбіла яго,
І хвіліну ён сядзеў моўчкі, нібы нешта ўспамінаючы. Пасля, выпрастаўшыся на зэдлі, прагаварыў, і толькі глухі б не пачуў і сляпы не ўбачыў бы, як яно нялёгка яму далося. Так, я не згодны з нацыянальнай палітыкай партыі. Што? Маланкава зыркнуў на яго камісар, дастаючы з тэчкі кнігу, якая ляжала ўнізе пад паперамі. І арыштант сказаў цвярдзей, нібы пасмялеўшы. Але гэта цяпер я магу сказаць, што не згодны. А раней камісар кінуў кнігу і рэзка адчыніў шуфлядку стала. «Наце!» — падаў ён чысты аркуш паперы, паклаўшы яго, каб лепей пісалася на тэчку, якую падсунуў да купалы. «Напішыце тое, што сказалі». А раней не мог, бо баяўся, што заб'юць. Ды вось усё адно забілі, хоць маўчаў і баяўся. Адно што вершы пра тое пісаў. Але што тыя вершы? Скамячыўшы паперу, дагаварыў арыштант і ўперыўся позіркам у вокладку тэчкі. Гэта не я. А хто? Я? Раззлаваўся Мяркулаў, падумаўшы, што арыштант кажа пра скамечаную паперчыну, а той ткнуў пальцам у тэчку. Тут не маё прозвішча напісана. Я не Луцкевіч. Да камісара нарэшце дайшло, пра што ён. Тады хто вы? Я Луцевіч. Дастаў з левай унутранай кішэні пінжака партманэт з харчовымі карткамі і пасведчанне сябра Саюза савецкіх пісьменнікаў арыштант. Іван Луцевіч. Літаратурны псеўданім Янка Купала. І я ніколі палітыкай не займаўся. «Ды што вы кажаце?» — тэатральна здзівіўся камісар. І спытаў, бяручы пасведчанне з карткамі і зноў падсоўваючы тэчку да сябе. «А хто, прыехаўшы са Смаленска ў Мінск, стаў намеснікам старшыні БНК? Беларускага нацыянальнага камітэта, які незаконна прэтэндаваў на ўладу ў Беларусі, у той час, як у Смаленску ўжо быў законны ўрад БССР. Не вы?» Не было яшчэ БССР. ССРБ была ў Смаленску, ці ССР Літбел. З цяжкасцю ўспаміналася Купалу, які даўно забыўся на тую гісторыю, у якую разам з прафесарам Ігнатоўскім уцягнуў яго паэт Алесь Гарун, старшыня таго самага БНК. А камісар не стаў, дзякуй Богу, далей распытваць пра гэта невядома каго, уважліва перабіраў дакументы. Прозвішча, запісанае ў пасведчанні Купалы, адрознівалася ад прозвішча, што было напісанае на вокладцы тэчкі, якая ляжала на стале перад камісарам. У дакументах, якія даў яму Берыя. У спецданясенні на імя наркама ўнутраных справаў СССР Л. Берыі з копіямі старшыні саўнаркама Сталіну і ягонаму намесніку Молатаву было зафіксавана, што 28 июня в 22 часа 30 минут в гостинице «Москва» упал в лестничную клетку и разбился насмерть поэт Белоруссии Луцкевич Иван Доминикович. Что примерно в 21 час Луцкевич был приглашен в комнату 1034, 10-й этаж той же гостиницы, к проживающему там председателю Союза советских писателей Белоруссии Лынькову. Что Луцкевич пришел в нетрезвом виде. Что примерно в 22 часа Луцкевич из номера вышел. Что момент и обстоятельства падения Луцкевича никто не видел.
что при осмотре комнаты, занимаемой Луцкевичем, обнаружены около стола 2 бутылки из-под шампанского и неубранная со стола посуда с запахом вина. І ў спецданясенні, і ва ўсіх іншых дакументах Луцкевич, Луцкевич, Луцкевич. Хіба аператыўнікі сапраўднае прозвішча не маглі ў пасведчанні ці пашпарце паглядзець? Такое выключалася. Спецданясенне было падпісанае начальнікам 3-го ўпраўлення НКУС СССР Мікалаем Гарлінскім, які калі рабіў у гэтым жыцці нейкія памылкі, дык толькі наўмысныя. Коля Дрышчаў, якім насамрэч было прозвішча майора Гарлінскага, памыляўся толькі так і толькі тады, як і калі хацела начальства, перад якім ён дрыстаў. Сярод шмат якіх дзіўных паперчын была ў тэдцы даведка, падпісаная Максімам Бененсонам, начальнікам 1-го аддзела 3-го ўпраўлення, якое займалася прафілактычнай працай з інтэлігенцыяй, а па сутнасці ліквідацыяй асобаў, што мелі дачыненне да антысавецкіх груповак. У адмысловым спісе такіх асобаў, складзеным яшчэ ў канцы 1920-х з супрацоўнікаў Інбелкульта і прыкладзеным да даведкі Бененсонам, пад нумарам 7 значылася прозвішча, некім падкрэсленае чырвоным алоўкам, Луцкевич Іван, Янка Купала. І яшчэ адна паперка была прыкладзеная да даведкі Бененсона ўжо з 1930-х гадоў. Выпіска са спецпаведамлення СПА, сакрэтна-палітычнага аддзела, Галоўнага ўпраўлення НКУС СССР о ходе подготовки к Первому Всесоюзному съезду Союза советских писателей, где, цяпер ужо под нумаром 2, таксама значыўся Луцкевич І.Д., беларускі народный поэт, беспартийный, активный лидер национального демократизма. И попераде прозвішча Луцкевич были поставлены 3 крыжыкі. Не 1, 3. Рознымі алоўкамі і, хутчэй за ўсё, рознымі людзьмі. А значыць, прафілактычнай працай з Купалам займаліся тройчы. І ўрэшце 3 дні таму ў гатэлі Масква. З ягоным досведам працы ў НКУС Мяркулаву няцяжка было зразумець, якую справу ён трымае ў руках. Злепленую. А не пабаяліся яе зляпіць для таварыша Сталіна, бо даволі лёгка апраўдацца. Карайце, памыліліся. Луцевич, Луцкевич. Маўляў, пераблыталі. Што з гэтага вынікае? Выходзіць, што працавалі адмыслоўцы першай лабараторыі не з тым аб'ектам? Калі ўвогуле працавалі жулікі? Можа, прыпёрлі ім партызаны з Мінска, ці самі яны ў Маскве знайшлі нейкага яшчэ жывога Луцкевіча і выдаюць яго за ажыўленага паэта, прыдумаўшы казку пра жывую ваду, якая, як было напісана ў даведцы пра доследы ў першай лабараторыі, вяртае да жыццядзейнасці любы біялагічны аб'ект, труп, якому не болей за 3 дні, калі аб'ект не страціў жыццядзейнасць ад невылечнай хваробы. Вось і ажывілі. Каго? І што цяпер з гэтым аб'ектам, з Луцкевічам, Луцевічам, Іванам, Янкам, Купалам увогуле з усім гэтым рабіць? А хто такі Іван Луцкевіч, калі гэты не вы? Спытаў камісар, вяртаючы арыштанту ягонае пасведчанне з харчовымі карткамі, пра якія падумаў, што наўрад ці яны хоць Луцкевічу, хоць Луцевічу спатрэбяцца. Таксама паэт? Нацдэм? Купала, падобна, не думаў, што карткі яму цяпер без патрэбы. Акуратна склаў іх,
сунуў разам з пасведчаннем зноў у кішэню. Археолог, але ў руху удзельнічаў. Якім руху? Нацыянальным. Значыць, нацдэм жывы? Памёр. Сам? Сам. Калі? Даўно. У 19-тым. Дзіўна. Што тут дзіўнага? Што нацдэм і сам памёр. Тым больш, што ў нас любілі расстрэльваць археолагаў. Ён у Польшчы памёр. Гэта і ёсць у нас. Ці ва ўсякім разе недалёка. А чаму, калі паляк, вуліца ў Мінску? Ён не паляк. А хто? Больш як 20 гадоў таму памерламу Луцкевічу, да якога незразумела, з чаго прычапіўся намеснік народнага камісара ўнутраных спраў СССР, нашкодзіць было нельга, і Купала ўзлаваўся. Нацдэм! Ну вось, зморшчана сказаў Мяркулаў. Так вы нам усё пра ўсіх і раскажаце. Купала не здагадваўся, што камісар распытваў пра Луцкевіча цягнучы час, бо яму ў носе заказытала, і ён зморшчыўся, чакаючы, калі чхне. У яго ў носе заўсёды з'яўлялася такое лёгкае казытанне, калі ўзнікала, знаходзілася выратавальная думка, ідэя «Апчхі!». Нібы перапрашаючыся за сваю нястрыманасць, Купала падаў насоўку. Будьце здаровы. Бачыце, як практычна мець карычневую насоўку з чырвонымі кантамі. Амаль і не відно крыві. Мяркулаў насоўку не ўзяў. Шморгнуў носам. Што ж гэта за кроў, якой не відаць? Вы калі апошні раз з таварышам Сталіным сустракаліся? Вясной 41-га на ўручэнні прэміі, сабраўся адказаць Купала, але злосць яго не ўся, як чых з камісара выйшла, і нехта ў ім замест яго самога раптам спытаў: «А чаму вы пасля крыві адразу пра таварыша Сталіна? Вы неяк гэта звязваеце?» І Мяркулаў, нічога на ягонае пытанне не адказаўшы, разгарнуў перад ім тую, якую дастаў з тэчкі кнігу. Прачытайце, калі ласка, надпіс на тытульным лісце. Гучна, каб я чуў. На тытульным лісце кнігі «Ад сэрца», за якую атрымаў Купала сталінскую прэмію, было напісана: «Таварышу Сталіну, правадыру ўсіх часоў і народаў». Усё як трэба. Калі б толькі два першыя словы не былі скрэсленыя. «Таварышу Сталіну, правадыру ўсіх часоў і народаў», прачытаў Купала зусім нягучна, і камісар узвіўся. «Вы не закрэсленае чытайце. Чытайце тое, што над закрэсленым напісалі. Вось тут, пад назвай кнігі. Ну, што вы знямелі?» Я не знямеў. Тады чытайце. «Чорту лысаму», прачытаў Купала і замаўчаў. «Далей!» стукнуў кулаком па стале Мяркулаў. «Чорту лысаму і далей? Якому чорту?» «Чорту лысаму, правадыру ўсіх часоў і народаў», прачытаў ужо гучней Купала, падумаўшы, што і насамрэч д'ябал правадыр усіх часоў і народаў, але камісар думаў іншае. «Вы пісалі?» «Не помню». «Як гэта не помніце? Почерк ваш?» «Падобны да майго». «Падобны. Значыць, падобна, што пісалі вы. А скрэсліў хто? Вы скрэслілі?» «Не помню». «Як не помніце, калі праўка над скрэсленым зробленая той жа рукой, вашай рукой?» «Падобна, што маёй. Але ж подпісу майго няма». Паспрабаваў неяк бараніцца Купала, з жахам уяўляючы, што будзе,
Калі гэты надпіс з спраўкамі пакажуць Сталіну ці апублікуюць у газетах, але абараніцца Мяркулаў яму не даў. У такім разе падобна, падаўся да Купалы камісар, што скрэслілі вы не толькі сакратара ЦК таварыша Гарбунова, але і таварыша Сталіна, перарабілі яго ў чорта лысага. І пасля гэтага вы яшчэ спрабуеце мяне палохаць, намякаць, што я звязваю імя таварыша Сталіна з крывёй? Ды я вас! Ды вы 100 разоў гэтаму Луцкевічу, які сам памёр, пазайздросціце. Перагнуўся камісар цераз стол і моцна, так што шыя хруснула, зацягнуў на горле Купалы гальштук. Ну, Сталін лысы! Сталін, чорт, д'ябал! Купалу на гэта не было чаго, ды ён і не мог нічога, задыхаючыся, сказаць. Прахрыпеў: Сталін не лысы, успамінаючы, як год таму, ідучы ў Крэмль на ўручэнне прэміі, надпісаў кнігу «Ад сэрца Сталіну», але па дарозе зайшоў у ГУМ, дзе... Я магу нікому гэтую кнігу не паказаць. Раптам супакоіўшыся, аслабіў пятлю на шыі Мяркулаў. Яна ж, усміхнуўся ён, без подпісу. Але і вы мне не паказвайце свой нораў. Дамовіліся? Трымаючыся за горла, Купала сутаргава кіўнуў. Паколькі па дакументах вы нябожчык, а размовы з нябожчыкамі ў нас ніхто не запісвае, магу прызнацца, што ў мяне таксама ёсць праблема. Вярнуўшыся на месца, сабраў тэчку і паклаў яе ў шуфлядку стала камісар. Не такая, як у вас, але ёсць. І я падумаў, пакуль размаўляў з вамі, а раптам вы дапаможаце яе вырашыць. Вы мне, я... Ён не дагаварыў я вам, бо наўрад ці ўяўляў, чым і як можна дапамагчы нябожчыку. А вось як зратавацца самому, Мяркулаў, як яму здалося, прыдумаў. «Прыглядзі тут, я адыду на хвілінку», кінуў ён, выходзячы з кабінета памочніку, і ў дзвярах, павярнуўшыся і прыжмурана глянуўшы на Купалу, прадэкламаваў. «Я люблю цябе, д'ябал. Я люблю цябе, Бог». Раздзел 6. Бог уратаваў. Віктар апрытомніў у пакоі з 2 ложкамі, на адным з якіх ляжаў ён з катэтарамі ў абедзвюх руках, абкручаны трубкамі і правадамі, а на другім сядзела, неадрыўна гледзячы на яго, Ганна. Вярнуўся? Спытала яна, нібы некуды ён ад'язджаў, і заплакала. Гэта ў мяне пасля аварыі. Сказала скрозь слёзы, калі ён спытаў, што з ёй. Доктар абяцаў, што пройдзе. Пачакай. І ты пачакай. Што са мной? Дзе я? У лякарні. Даўно? Не, ты хутка ачуняў. А з табой што? Са мной нічога, апроч слёз. Ганна выйшла. І праз хвіліну ў пакоі, які нагадваў шпітальную палату, з'явіўся чалавек у халаце. Пэўна, доктар. Толькі халат ягоны быў не белы, а сіні. І сам ён быў падобны да опернага Мефістофеля. «У вас
сур'ёзная чэрапна-мазгавая траўма, казаў ён, здымаючы катэтары і вызваляючы Віктара з наплеценых на яго правадоў і трубак, падведзеных да нечага такога, што нагадвала вылічальную машыну з вялізным асцылографам, несумяшчальная з жыццём. Таму вас падключылі да рэгенератара функцый унутраных органаў. Хіба мозг унутраны орган? А які? Я думаў, што знешні. Які знешні? Антэна. А, космас. Ёсць такая тэорыя. З гледзяшча псіхіятра можа быць і знешні. Але з гледзяшча хірурга унутраны, бо пад чэрапам, а не над. Дробненька пастукаў доктар Віктару па галаве, што як бы азначала, што функцыі мозга адноўленыя, а можа быць, значыла нешта іншае. Яшчэ ў вас бізуновая траўма шыі, таму мы надзелі на вас ашыйнік, які ўжо можна зняць. Падымайцеся. Дапамог ён Віктару ўстаць з ложка, пасадзіў на крэсла і стаў здымаць з яго гіпсавы ашыйнік, з якога выпалі і пакаціліся па падлозе два бліскучыя шарыкі. «Што гэта?» – спытаў Віктар. І доктар, па якім відаць было, што ён зрабіў нешта не так, што шарыкі не мусілі выпадаць, а Віктар не мусіў іх бачыць, адказаў, што нічога такога. Проста шарыкі, якія ствараюць магнітнае поле, што змяншае боль. Можа, яно і так. Але і боль зменшыўся, і памяць праяснілася якраз тады, калі доктар зняў ашыйнік з шарыкамі. І выразна, набліжана, як у тэлескопе, Віктару ўбачылася тое, што нібы за туманам віднелася, расплывалася ў памяці. Калі з Кутузаўскага праспекта, дзе месцілася 300-я секцыя, Ганна вырашыла паехаць у ГУМ па карціну і тэлескоп, яна папрасіла бацьку прыслаць ягоную машыну. Патэлефанавала яму. Хто ведае, якіх памераў тыя рэчы? Трэба такая машына, каб улезлі. Ты б яшчэ прапанавала яму самому прыехаць, каб карціну паглядзець. Незадаволена, бо не любіў, калі ў ёй пракідваліся замашкі іншапланетянкі, якой патрэбная ўрадавая машына, каб у краму з'ездзіць, буркнуў Віктар. І Ганна тут жа пралапатала ў трубку. Віктар хоча, каб ты сам прыехаў паглядзець карціну. Як пасля аказалася, дарма яна гэта пралапатала. Калі пад'ехаў ЗІЛ-114, чорны лімузін на 7 месцаў, Грачына ў ім не было. Ганна, якой загадчыца 300-й секцыі сказала, каб яны паспяшаліся, бо такія рэчы ў крамах не залежваюцца, хутка знаходзяць гаспадароў, кінула кіроўцу. Хутчэй. І яны панесліся. З'ехаўшы з новаарбацкага моста, кіроўца газануў на скрыжаванні пры ўжо чырвоным светлафоры, потым рэзка затармазіў, але позна, і ў бок лімузіну ўрэзаўся масквічок. 3-тонны лімузін на сталёвай раме адкінуў таго масквічка да ходніка, але ўдар быў моцны і якраз у правы бок, туды, дзе сядзеў Віктар. Счарнела ў вачах і падумалася, што гэта таму, што ён у чорным лімузіне. З таго моманту ён пачуваў сябе амаль гэтаксама, як пачуваўся ў стане, калі пісаў вершы. Дакладней, не пісаў, а як бы запісваў іх, прыслухоўваючыся да таго, хто іх дыктаваў. Гэта быў голас, які то набліжаўся здаля, найчасцей з вышыні, і пры першых гуках ягоных прападала ўсё знешняе, што замінала гэты голас чуць, а ўнутры, недзе над сэрцам, дзе трымціць тое, што мае назву душы, узнікала музыка, мелодыя, рытм, на які без ніякіх высілкаў, нібы самі па сабе клаліся словы, што прамаўляў голас, які гэтак жа раптам, як набліжаўся і прамаўляў, аддаляўся і нямеў, калі Віктар пачынаў зважаць на іншыя галасы, якія спакушалі не прыдуманым, няхай сабе і паднябесную музыку, а рэальным, з усімі ягонымі пернікамі жыццём,
І на гэтых пераходах з рэальнасці ў фантастыку, у фантасмагорыю і з яе зноў у рэальнасць Віктар звычайна доўга блукаў, пакуль вяртаўся да ўсведамлення таго, у якім ён свеце. Вось і ўсё. Выключыў апарат, які называў рэгенератарам унутраных органаў падобны да Мефістофеля доктар. Найгоршае, што можа вас чакаць, перыядычная страта памяці, але з часам усё нармалізуецца, так што будьце здаровы. І ведаеце, праводзіў ён Віктара да дзвярэй, у якіх чакала Ганна. На вашым месцы я купіў бы вашай жонцы кветкі. Я не жонка. Усміхнулася так, нібы рада была, што яна не жонка Ганна. І доктар зачыніў за імі дзверы. Тым больш. На будынку лякарні, з якой яны выйшлі недалёка ад Лубянкі, не было ніякай шыльды. І Ганна, перахапіўшы ягоны позірк, сказала, што гэта крамлёўка. Таму яна без шыльды, як і 300-я секцыя. А калі селі ў ЗІЛ, з якім, як і з ёй, нічога не сталася, толькі кіроўца памяняўся, спытала. Ты як пачуваешся? Мог бы ты зараз замест кветак купіць мне карціну, па якую мы ў ГУМ ехалі? Баюся, што яе могуць прадаць. Ён пачуваў сябе дзіўна. Зірнуў у люстэрка. Выглядаў даўно няголеным, а раніцай галіўся. І гэта таксама дзіўна, але дзіўна някепска. І калі ўжо так закарцела Ганне тую карціну мець. У ГУМе яны ў каго толькі не пыталіся пра антыкварную краму 300-й секцыі, ніхто не ведаў, дзе яна, што гэта такое. Нарэшце, грузчык з віннага аддзела гастранома правёў іх па закутках па складах універмага і паказаў на лесвіцу ў сутарэнні. Туды. Крама сапраўды аказалася ў сутарэннях. Крамніца, жанчына ў зялёнай блузцы, высокая, хударлявая, белатварая, з доўгімі і чорнымі, як смала, валасамі і жаўтаватымі, нібы ў савы, вачамі, усміхнулася, калі яны спыталі пра тэлескоп і карціну. З гэтым вам да дырэктара. І правяла да дзвярэй, якіх за шафай у дальнім куце крамы не відаць было. Тут. На дзвярах вісела шыльдачка, на якой прыгожа з вензелямі было напісана: «Вензель Назар Януарович, дырэктар». У вялізным, большым за спартыўную залу кабінеце дырэктара можна было б гуляць у футбол, калі б ад сцяны да сцяны ён не быў застаўлены рэчамі. Каля самай дальняй сцяны стаялі легкавыя машыны, матацыклы і ровары. Бліжэй ложкі, канапы, крэслы, патэфоны, радыёлы, самавары, жырандолі, кніжныя паліцы з кнігамі і без, этажэркі з парттабакамі і запальнічкамі, ордэнамі і медалямі, шафы, на якіх і ў якіх стаяла розная драбната са шкла, крышталю, каменя, срэбра, золата. Карціны і скульптуры, дываны і абрусы былі навалены ад падлогі да столі. Незразумела было, як усё гэта стаіць, вісіць і, чапляючыся адно за адно, не падае. Дырэктар, хударлявы, з учэпістымі рознакаляровымі вачамі, якія глядзелі не міргаючы, і вузкім, як бы завостраным носам чалавек, выгляд якога, бо быў ён чамусьці ў лётным шлеме, здзівіў не менш, чым ягоны кабінет, сядзеў за сталом пасярэдзіне залы. На стале залаціўся тэлескоп, збоку стаяла на мальберце карціна, на якой у гэты залацісты тэлескоп глядзеў Сталін. За карцінай віднеўся яшчэ адзін столік з 3 кубкамі ды імбрыкам на ім, з канапай і зэдлікам побач. «О, якія госці!» – падхапіўся лётчык, як адразу назваў для сябе гэтага чалавека Віктар. «Мне тэлефанавалі, рушыў ён, трохі прыкульгваючы насустрач. «І вы нават не ўяўляеце, які для мяне гонар ваш візіт», – пацалаваў ён руку Ганне.
Я ведаў, меў шчасце ведаць вашу маці, вялікую актрысу Ганну Трубяцкую. Яна была не толькі вялікай актрысай, не толькі. Павярнуўся ён да Віктара, якога да ўсяго, з чаго здзівіўся ён раней, здзівіла яшчэ і тое, што лётчык назваў Ганну не дачкой цяперашняга вялікага начальніка, аднаго з кіраўнікоў краіны, а дачкой колішняй, амаль забытай акцёркі. І ведаў вашага бацьку, узяў Віктара пад локаць лётчык. Духоўнага бацьку, духоўнага. Неяк дробненька, мітусліва ўдакладніў ён, убачыўшы недаўменне на твары Віктара. Каго вы называлі духоўным бацькам? Ну, успомнілі? Вядома ж, успомнілі, як можна забыць. Дык вось гэты тэлескоп належаў яму. Нядоўга, але належаў. А гэтая карціна, Ганна, падараваная вашай маці. Вось, глядзіце. Павярнуў ён мальберт, на звароце карціны напісана А.Т. от І.С. 28.06.1942. Што гэта за дзень, вы памятаеце? Адным вокам зыркнуў ён на Віктара. Ну, вядома ж, не можаце вы не помніць дзень, у які быў забіты ваш бацька. Духоўны, я кажу, духоўны. І другім вокам лётчык зыркнуў на Ганну. Як вы думаеце, чаму менавіта ў гэты дзень Сталін карціну для вашай маці надпісаў? Подпісу на карціне няма, але графалагічная экспертыза засведчыла, што почырк ягоны. Так што рэчы гэтыя па праву, як спадкаемцам належаць вам, і ніякіх грошай за іх я з вас не вазьму. Хоць каштуюць яны. Зрабіў паўзу, нібы завагаўся, якую цану назваць дырэктар крамы, і сам сябе паправіў. Хоць каштавалі яны іх гаспадарам дорага, вельмі дорага. Ганна падышла да карціны. Насцярожана так. Крок, другі, трэці. Стала з таго боку, у які павярнуў карціну дырэктар крамы, тварам да Віктара. І глядзела. Глядзела, глядзела на Сталіна, які глядзеў у тэлескоп. Віктар ніколі не бачыў у яе такога твару. Іншым разам мільгала на ім нешта з таго, што праглядвалася на музейных партрэтах царскіх ды князскіх, блакітнакроўных асобаў. Я вам не роўня. А тут яно з'явілася не адно на твары. Заклубілася ў вачах і не знікала, напаўняючы іх усё глыбей. Я вам не роўня. Ён адчуў сябе не ў сабе. Ды што мы стаім? Зноў зыркнуўшы на яго адным вокам, як бы спахапіўся гаспадар кабінета. Прашу да стала. Усадзіў ён на канапу Віктара з Ганнай, а сам сеў на зэдлік і напоўніў кубкі. У мяне для вас цудоўны напой, чароўныя зёлкі. Яны даюць... Зрэшты, самі адчуеце, што яны даюць. Толькі піць іх трэба без нічога. Таму, выбачайце, ніякіх пернікаў. Пасунуў ён кубкі бліжэй да гасцей і крануў руку Віктара. Пернікі будуць пасля. Рука была не халодная, не зімная, ледяная. Такая, якіх не бывае. Віктара проста пранізаў востры холад. Ён здрыгануўся, беручы кубак, праліў напой, амаль нахбом выпіў яго, каб сагрэцца, і хутка, нечакана для сябе самога, спытаў. Скуль вы ведаеце, што яго забілі? А я там быў, калі забівалі. Гэтак жа хутка, не перапытваючы, каго ён мае на ўвазе, адказаў дырэктар антыкварнай крамы Назар Януаравіч Вензель, дастаючы карычневую з чырвонай аблямоўкай насоўку і выціраючы стол. Я, ведаеце, заўсёды бываю там, дзе цікава. А дзе не цікава, там не бываю. Што там рабіць, праўда? Вы дапівайце, дапівайце. Даліў ён з імбрыка напою, які нагадваў Віктару той,
які маці настойвала, як яна казала, з усё траўя. І сказаў, калі Ганна дапівала зёлкі дробнымі глыточкамі: «Я і каля новаарбацкага моста быў». Ганна выпусціла кубак. «Ды што гэта вы?» З напускной незадаволенасцю зноў дастаў карычневую насоўку з чырвонай аблямоўкай дырэктар. «Стол антыкварны. Камісару Гамарніку належаў. Вы ж ведаеце, хто такі камісар Гамарнік?» Нахіліўшыся да Віктара, працёр ён інкрустацыю на стале, стылізаваную чырвоную зорку. Некалі на ягонай вуліцы ў Мінску жылі. Гэта ўжо было занадта, каб здавацца звычайным. Віктар і сам забыўся, што кватараваў з паўгода на вуліцы Гамарніка, колішняга кіраўніка Беларусі. А каб яшчэ незвычайней было, гаспадар кабінета падняўся, падышоў да кніжнай паліцы, узяў з яе часопіс. Бачыце, як называецца? «Чырвоная Беларусь». І глядзіце, які ён чырвоны. Вокладка гэтак залітая крывёй, што партрэта Сталіна на ёй амаль не відаць. Бо тут кроў на крыві. Першая ўнізе трохі святлейшая, кроў народнага паэта Купалы, а зверху цямнейшая. Угадайце, чыя? Так, народнага камісара Гамарніка. Першы спрабаваў зарэзацца, а другі застрэліўся. Адзін у Мінску, другі ў Маскве, куды паехаў з Мінска, узяўшы з сабой гэты скрываўлены часопіс. З ім, са Сталіным пад галавой, і застрэліўся. Паднёс дырэктар палец да скроні. Бачыце, як яно звязана? Як яно? Тыцнуў ён пальцам у вокладку часопіса. Як яно зліта! У мяне ўсё тут так гэтак звязана, зліта. Нічога выпадковага. Таму і дарагое ўсё. Аповед лётчыка ўразіў. Але нешта ў ім, хоць было звязанае і злітае, не вязалася і не злівалася. Віктар ведаў, што першы нумар часопіса «Чырвоная Беларусь» быў выдадзены ў падарунак Сталіну на ягонае 50-годдзе. Гамарнік тады ў Мінску камандаваў усім і ўсімі, але жывот сабе Купала ўзрэзаў пазней. Зрэшты, начальнік палітупраўлення рабоча-сялянскай чырвонай арміі Якаў Гамарнік, наўпрост звязаны з НКВД, мог і пазней з Масквы ў Мінск завітаць. Віктару закарцела дазнацца, як і чаму аказаўся ў антыкварнай краме часопіс. Але тут Ганна спытала: Як вы каля новаарбацкага моста маглі быць? «Не верыце?» Зрабіў выгляд, нібы пакрыўдзіўся лётчык. «Што ж, прашу за мной». Ён правёў іх па сваёй вялізнай краме да самай дальняй сцяны, каля якой за двума легкавікамі, амерыканскім «Шевроле» 1937 года і савецкім перадваенным «Кім-10» стаяў пабіты масквічок, за стырном якога нерухома сядзеў кіроўца. Віктар мог паклясціся, што паўгадзіны таму, калі яны ўвайшлі ў краму, гэтага масквіча тут не было. «Кіроўца яшчэ жыў пасля аварыі», сказаў так, нібы нічога незвычайнага ім не паказваў дырэктар крамы. «Памёр на Лубянцы, на допыце ў КГБ. Сэрца спынілася, калі яго звінавацілі ў замаху на жыццё члена палітбюро ЦК КПСС таварыша Грачына». Сказаўшы гэта, ён адчыніў дзверцу масквіча, каб Віктар з Ганнай лепш разглядзелі кіроўцу, і застаўся задаволены тым, што адбілася на іх тварах. Але ж у машыне ехалі мы, а не бацька. Нервова зглытнуўшы, сказала Ганна, і лётчык павярнуўся да яе. «А хто ведаў, што ехаў не Грачын?» Віктар глядзеў на кіроўцу, і яму здавалася, што ён, Віктар Мар'ер, падвоіўся. Настолькі кіроўца быў падобны да яго. У гэткім жа адзенні, у такіх жа чаравіках. «Вы кінулі мяне», прамовіў раптам нябожчык. Не ведаючы, жывы я ці не,
а самі ў шпіталь. Віктар здзівіўся не з таго, што мёртвы нешта прамовіў. Ён здзівіўся з таго, што гэта яго не здзівіла, і сказаў, апраўдваючыся: «Я непрытомны быў. Мяне ў шпіталь павезлі непрытомнага». Ганна таксама глядзела на кіроўцу ніяк на мерцвяка. І яна не апраўдвалася, таму Віктар дадаў за яе: «А ў Ганны, мусіць, шок быў». Непрытомны, шок, выйшаў з машыны кіроўца. Але ж калі апрытомнілі, калі шок прайшоў, маглі спытаць, што са мной? Хоць пацікавіцца, дзе я? Хай сабе я не чалец палітбюро і не зяць ягоны. І праўда, пацікавіцца маглі, але не пацікавіліся. Чаму? Падумалася Віктару. А Ганна ступіла да кіроўцы, падала руку. Ганна Трубяцкая, актрыса. І той руку падаў. Віктар, Маргер, паэт. Як гэта? Беларускі паэт? Спытала Ганна такім голасам, нібы нічога іншага ў адказ пачуць не чакала, а кіроўца перапытаў: «Чаму беларускі?» Некалі яна гэтаксама з Віктарам знаёмілася. Іншапланетянка ў белай сукні з чырвоным пасам. Толькі тады першы ён падаў руку. Віктар Маргер. І яна падала. Ганна Трубяцкая. Кіроўца прысеў пару разоў, размінаючыся, абышоў машыну. «Капцы майму масквічку. Не трэба было ехаць. А ведаеце, чаму паехаў? Гэбіст патэлефанаваў, які спрабаваў завербаваць мяне гадоў 5 таму. Сказаў, што ў псіхушку мяне вырашылі пасадзіць, дык па даўнім знаёмстве ён можа параіць, як выкруціцца. Сустрэцца прапанаваў у кавярні на Новым Арбаце. Я вырашыў паехаць, каму ў псіхушку хочацца. І во куды прыехаў. А гэбісты яшчэ прыдумалі, нібы я наўмысна ў ЗІЛ урэзаўся, члена палітбюро забіць хацеў. Праўду сказаць, я б іх усіх пазабіваў, але ж хацець не зрабіць. І ты таксама пазабіваў бы, стаў ён насупраць Віктара. А танцуеш каля іх, круцішся. Ды Бог не цяля, бачыць круцяля. Апошнія словы ягоныя прагучалі так, як быццам Віктар сам сабе іх сказаў. І падумаў: так, пазабіваў бы. А танцую каля іх, кручуся, а Бог не цяля, бачыць круцяля, калі ёсць ён, Бог. Ёсць, сказаў кіроўца. І ён дараваў мне бязвінна забітаму. А табе, што мне? Не стрываў, хоць і веры не даваў, што ўсё гэта насамрэч адбываецца Віктар. Не ведаю, што. Бог ведае. Але, думаю, не даруе. Чаму? Бо ты перастаў чуць ягоны голас. Бо спакусіўся. Захацеў таго, што не тваё. І сумленне ў табе закруцілася, як вятрак, у той бок, адкуль вецер. Кінуў яе, кіўнуў ён на Ганну. З'ехаў. А там, куды з'ехаў, не выйшла так, як ты хацеў. Вярнуўся. Хіба да яе? Хіба ты ў каханне вярнуўся? Ты вярнуўся да тых, каго забіў бы. А прыкідваешся, што любіш іх. Гэта яшчэ горш, чым вярнуцца да раскаханай. Калі ты паэт, нашто табе гэта? Пра вяртанне да тых, каго забіў бы, кіроўца, паэт з ягоным іменем і прозвішчам, чалавек, з якім яны нават пальцамі былі падобныя, у якога, як і ў Віктара, быў шнар на сярэднім пальцы правай рукі, сказаў тое ж, што Віктар сам сабе мог сказаць. Але пра Ганну не. Яна не была раскаханай. Такія жанчыны проста не могуць раскаханымі быць. І Віктар запярэчыў. Што ты можаш ведаць пра нашы адносіны, пра мяне, чаго я хачу, чаго не хачу. А кіроўца стаў перад ім твар у твар.
Тое самае, што і ты. Яны глянуліся адзін у аднаго, як у люстэрка, закружыліся адзін перад адным, нібыта пеўні перад бойкай, і не распазнаць было, хто з іх Віктар Мар'ер, а хто ягоны адбітак, хто нябожчык, а хто жывы. Ну, хто з іх ваш? Задаволена спытаў Ганну, падыходзячы да машыны і адчыняючы багажнік лётчык. Ганна нічога не змагла адказаць, а лётчык усміхнуўся. Ды жарт гэта, жарт, бо слухаць абрыдла. Адзіны, нахіліўся ён, дастаючы нешта з багажніка. А вось гэта ўжо не жарт. Выбухоўка. Гаспадар машыны не ведаў пра яе, падклалі. Чаму яму? Бо і паэты ў доме літаратара, і артысты ў доме кіно неаднойчы чулі, як ён гразіўся пазабіваць усіх крамлёўскіх старцаў. Чаму не выбухнула? Бо, як заўсёды ў краіне, грамадзянамі якой вы маеце шчасце быць, нешта ў апошні момант абавязкова не спрацоўвае. Гэтым разам дэтанатар. Калі б ён спрацаваў, вы б усе трое, нават чацвёра. Капітан КГБ Малькоў, які кіраваў машынай Грачына, таксама. Ведаю, чаму вы хочаце запярэчыць, заўважыў ён нязгоду на твары Ганны. Таму што самі бачылі, як машыны сутыкнуліся па віне кіроўцы ЗІЛа, а не масквіча. Дык вось, кіроўца вашага бацькі спачатку набраў хуткасць, а потым рэзка затармазіў, каб масквіч уляцеў у бок ЗІЛа, бо яму сказалі, што аварыя за Новаарбацкім мостам падстройваецца наўмысна, што гэта праверка ўрадавай машыны на трываласць у рэальных дарожных умовах, з націскам прамовіў лётчык. А якія ў краіне рэальныя дарожныя умовы? Яны такія, што кіраўнік краіны, генеральны сакратар ЦК КПСС таварыш Брэжнеў моцна хворы і праз год памрэ. А ў старшыні камітэта дзяржаўнай бяспекі таварыша Андропава, які меціць на ягонае месца, адзіны сапернік, таварыш Грачын. Мог быць яшчэ таварыш Суслаў, але таварыш Суслаў памрэ раней за таварыша Брэжнева. Ён прымоўк, быццам вылічваючы, наколькі Брэжнеў перажыве Суслава. І Ганна спытала ў паўзе гэтак жа нервова, як тады, калі пачула пра спробу замаху на бацьку, зглытнуўшы. Скуль вы ведаеце, хто і калі? Але лётчык, нібы не пачуўшы яе, казаў далей да Віктара. Невядома да якога. Разумееце, паблізу чаго вы апынуліся? Дзе вы праз гэта можаце быць, уяўляеце? Апусціў, потым зноў падняў ён вечка багажніка і ляснуў замком. На самым нізе ці на самым версе? Гэта шанс, які выпадае раз у жыцці. А вы будзеце слухаць лухту пра ветракі сумлення? Нечакана ўсхадзіўся, узнерваваўся больш за Ганну лётчык, сарваўшы з галавы шлем і махнуўшы абодвум Віктарам. Можаце ехаць. Дырэктар антыкварнай крамы быў лысы. Зусім. Можа, таму і насіў шлем, без якога не толькі злысеў, але і прыгорбіўся. Гэтак за імгненне пастарэў, як за 100 гадоў не старэюць. У сцяне перад масквічом паволі расчынілася шырокая брама, за якой адкрылася Лубянская плошча. Гэта было зусім нечакана, бо Лубянка знаходзілася даволі далёка ад ГУМа, ці ва ўсякім разе не так блізка, каб на яе можна было выйсці ці выехаць з сутарэнняў універмага. Значыць, сутарэнні, у якіх была гэтая дзіўная антыкварная крама, былі большымі, чым здавалася. Цягнуліся, можа быць, пад усёй Масквой. Але Ганну здзівіла не гэта. Яна глядзела на абодвух Віктараў і бачыла, што хоць яны і скачуць пеўнямі, але абодва ў нерашучасці. У такой нерашучасці нібы ні адзін не ведаў, хто з іх хто. Не разумеў, каму махнуў шлемам лётчык, можаце ехаць. Нарэшце адзін з іх, развітальна зірнуўшы спачатку на Ганну, потым на лётчыка,
няўпэўнена сеў за стырно. Тузануўшыся, масквіч выехаў на плошчу, апісаў круг вакол помніка Феліксу Дзяржынскаму, спусціўся ўніз і схаваўся ў падзямеллях будыніны камітэта дзяржаўнай бяспекі. Машына ім належыць. Трохі ніякавата, бо псіхануў, і вінавата, бо паказваў легкавічок як экспанат сваёй крамы, сказаў дырэктар. Як матэрыяльны доказ замаху. Я папрасіў на паўгадзіны, не адмовілі. Мая вам парада. Нацягнуў ён шлем і энергічна павёў гасцей да выхаду з кабінета, да дзвярэй, за якімі высокая хударлявая белатварая з доўгімі і чорнымі, як смала, валасамі і жаўтаватымі, нібы ў савы вачамі жанчына ў зялёнай блузцы, мусі быць сакратарка дырэктара, пакавала ў кардонныя скрыні тэлескоп і карціну. Сябруйце са спецслужбамі. Гэта адзінае сяброўства, з якога бывае нейкі толк. Так, Сюзанна? Так, Сказала Сюзанна. я толькі з імі сябрую, больш няма з кім. Яна была падобная да ведзьмы. Гэтая жоўтавокая Сюзанна, да прыгожай, але да ведзьмы. І таму, мусіць, Ганна спытала. А з д'яблам? І кінулася да дзвярэй, у якія выходзіў лётчык. Чакайце, вы хто? Д'ябл? Але той не стаў чакаць. Дзверы зачыніліся. І дарма Ганна торгала лапезную, пазалочаную, са змяінай галавой дзвярную ручку. У краму ўвайшоў новы кіроўца Грачына з грузчыкам віннага аддзела. Яны моўчкі ўзялі і вынеслі пакункі. Што гэта было? Спытаў, сеўшы ў машыну і трымаючы галаву абедзвюма рукамі Віктар, голас якога здаўся Ганне як бы ягоным, як бы не. І яна павярнулася да яго з тым жа тварам, з якім глядзела на карціну. Нас далучылі. Хто далучыў? Да чаго далучылі, Ганна? Пытаў Віктар сваім і не сваім голасам, не разумеючы, пра што пытае, а яна глядзела і глядзела на яго, як на тую карціну. І ён не вытрываў. Ганна, нас ці падпаілі нечым? Ці з намі такое пасля аварыі, зацьменне нейкае найшло, мы звар'яцелі? А яна, усё гэтак жа гледзячы, наблізілася да яго тварам да твару. Калі так, дык ёсць у цябе якая-небудзь выратавальная ідэя? Раздзел 7. Выратавальную ідэю, якая прыйшла ў галаву камісару Мяркулаву, пакуль ён са справай Луцкевіча-Луцэвіча разбіраўся, няпроста было рэалізаваць. Прамы тэлефон да Сталіна яму, пакуль ён быў у Куйбышаве, адключылі. Можна было скарыстацца толькі тэлефонамі з кабінета Берыі ці Богдана Кабулава. Калегі па расстрэльнай тройцы, ягоны кабінет бліжэй. Ён увайшоў у прыёмную Кабулава, рвануўшы дзверы, як уваходзяць вельмі занятыя, у якіх тэрміновая справа людзі. «Таварыш Кабулаў, у сябе?» «Да таварыша Берыі выйшаў». Не ўскочыў, як звычайна, пры з'яўленні начальства, а неяк вальяжна падняўся, нібы ведаючы, што Мяркулаў цяпер не начальнік, а калі і начальнік, дык не ягоны, памочнік Кабулава, якога камісар упершыню бачыў і які ў прыёмнай намесніка народнага камісара ўнутраных спраў сядзеў чамусьці ў лётным шлеме. «Я пачакаю яго». Прайшоў Мяркулаў у кабінет, зачыніўся
і адразу ўзяў трубку чырвонага, які асобна ад усіх стаяў тэлефона. Азірнуўся на дзверы, якія памочнік Кабулава мусіў зараз адчыніць і папрасіць госця выйсці, а калі госць не выйдзе, вывесці. У кабінеце намесніка народнага камісара ўнутраных спраў без гаспадара нікога не можа быць. Але памочнік не ўвайшоў, не папрасіў госця выйсці і не вывеў яго. Меркулаў расстраляў бы такога памочніка. Гудкі ішлі доўга. З чаго пачаць? Адразу пра першую лабараторыю? Пра жывую ваду? Не, пра гэта Берыя паспеў дакласці. Таму адразу пра таго, каго ажывілі. І аказалася, што гэта не памылка з прозвішчам, а наўмысна спланаваная таварышам Берыя расправа над лаўрэатам сталінскай прэміі, каб кінуць цень на таго, хто яму гэтую прэмію. Памочнік усё ж зазірнуў у кабінет. Бліснулі вочы. Адно зялёнае, другое карычневае. Мастакі такія вочы не чысцікам звычайна малююць. Дзе Кабулаў такога ўзяў? Кабулаў у таварыша Берыі, таварыш Сталін. Так, гэта я. Зрабіўшы выгляд, нібы дакладвае Сталіну, пагрозліва памахаў Меркулаў кулаком памочніку, які, як здалося камісару, паблажліва усміхнуўся і цалкам задаволены тым, што пачуў і ўбачыў, шчыльна зачыніў за сабой дзверы. І тут на тым канцы знялі трубку. Калі камісар выйшаў з кабінета, прыёмная Кабулава была пустая. На стале памочніка ляжала паперка. Пайшоў у ГУМ. Што за жарты дурныя? Які ГУМ? Галоўнае ўпраўленне чаго? Мерцвякоў? Пацепнуў плячыма Меркулаў і з прыёмнай Кабулава патэлефанаваў у гараж. Патэлефанаваўшы, падумаў. Трэба будзе распытаць Богдана пра гэтага разнавокага ў шлеме. Хто ён і скуль? І чаму гэты лётчык, пастаўлены, калі верыць Берыі кіраваць першай лабараторыяй, сядзіць у памочніках Кабулава? Нешта тут не так. Праз 10 хвілін тая ж чорная машына, якая прывезла Купалу на Лубянку, панеслася з Лубянкі да Крамля. Кажаце, гэта Б'юік? Пытаў Купала камісара. А ў мяне Шэўрале. Камісар не падтрымаў размовы. Размаўляюць на доўгім шляху. А гэты шлях быў кароткі. Раздел 8. Мы праводзім у апошні шлях чалавека, прозвішча якога было вядомае нямногім, бо дзейнасць ягоная звязаная з дзяржаўнымі сакрэтамі. З такой вялікай справай, значэнне якой для бяспекі нашай краіны, для будучыні савецкай дзяржавы, нашага народа, які будуе камунізм, выключнае. Тое, што вынайшлі савецкія вучоныя пад ягоным кіраўніцтвам, дазваляе матэрыялізаваць, пераўтварыць у бачныя, практычна рэальныя вобразы як любую тэхнічную, гэтак і гуманітарную ідэю, а значыць, ажыццявіць любую,
самую смелую чалавечую мару, у тым ліку мару пабудовы камуністычнага грамадства. Схіляючы галовы перад тваёй памяццю, дарагі Александр Анісімавіч, мы клянёмся быць вернымі. І пакуль бацька Ганны, член палітбюро ЦК КПСС таварыш Васіль Дзям'янавіч Грачын, кляўся над труной яе хроснага і свайго сябра быць верным ідэям ленінізму і справе камунізму, Віктар спрабаваў знайсці ў сваёй памяці хоць нешта, што казала б яму пра заслугі чалавека з іменем Александр Анісімавіч. Але нікога, апроч Александра Анісімавіча Дзяругі, які ў дзяцінстве вучыў яго граць на акардэоне, не ўспаміналася. Не тутэйшы, хлопчык, у цябе характар, як і ў бацькі твайго. Я бываў там, адкуль ён родам. Дзікія рускія стэпы. Дзікія. Вось яны і ў ім, і ў табе. Ніводны беларус не зрабіў бы тое, што ты. І ты можаш кепска скончыць. Казаў яму Александр Анісімавіч, калі акардэон, які абрыдла цягаць 3 разы на тыдзень з дому ў музычную школу, Віктар скінуў з віядука над чыгункай пад колы цягніка. Ён паставіў акардэон, вялізны ў карычневым футарале, на шырокую парэнчу віядука, калі ўнізе ішоў таварняк, і загадаў: не ўпадзе, буду цягаць. Таварняк тахкаў, грымеў пад віядукам, акардэон уздрыгваў, хістаўся, але не падаў. І Віктар, калі паказаўся хвост таварняка, крануў футарал мезенцам левай рукі. Той, якой ніяк не даваліся на гэтым акардэоне басы. 3 дні ён не прыходзіў да хаты. Баяўся, што бацька заб'е. На 4-й дзень яго злавілі. Маці глядзела на яго вачамі, поўнымі неразумення, жаху. Ты што нарабіў? А бацька, калі дазнаўся, толькі хэкнуў, шклянку гарэлкі выпіўшы. Ну ты даеш. І лёс твой, хлопчык, бачу я такі. Сумна казаў Александр Анісімавіч, адзіны на ўвесь іх раённы гарадок інтэлігент, чалавек, які яго любіў, даводзіў ягоным бацькам, што ў яго талент, чаму і прадалі яны карову, каб купіць акардэон. Ці сядзець табе ў турме, ці стаяць на сцэне. А калі не на сцэне, дык хоць на хрэсьбінах ды на хаўтурах граць. Гэта, вядома, не тое, пра што можна марыць, але ўсё ж лепш, чым турма. Александр Анісімавіч падараваў Віктару новы акардэон. Ну, не новы, якраз стары, затое які. Не Беларусь маладзечынскай фабрыкі, а нямецкі трафейны вельтмайстар з 11 рэгістрамі. Ён твой, але няхай пакуль у мяне пабудзе, каб ты яго не цягаў і пад цягнік не кінуў. Грачын скончыў развітальную прамову, труна з нябожчыкам паволі паплыла ўніз, у сутарэнні крэматорыя, пад усю Маскву. На памінкі, на памінкі. Убачыўшы, што Віктар з Ганнай збочваюць да брамы з новых могілак на старыя, да данскога манастыра, павярнуў іх да машыны Грачын. І без пытанняў, без ніякіх пытанняў, абняў ён Ганну, якая прапанавала Віктару прайсці да надмагілля непадалёк ад малога сабора, куды часцяком хадзіла адна, а яго прывяла на другую ноч пасля іх першай ночы ў качагарцы. Ён добра яе ў той ночы запомніў. Бачыш? Правяла яна Віктара паўз малы сабор, пазалота якога тускла свяцілася пад цьмяна-туманістым месяцам, і звярнула ўлева на зарослую дарожку, пасярэдзіне якой узвышалася над астатнімі помнікамі бронзавая постаць анёла. Крылаты геній, нават стоячы на каленях, схілены над магілай,
Ён узвышаецца над усім і ўсімі. Ведаеш чаму? Бо гатовы ўзляцець. Бачыш? І, памаўчаўшы, падвяла яго да надпісу на пастаменце. Анёл гэты над грудком Ганны Трубяцкой. Мяне ў яе гонар назвалі. І маці мая з Трубяцкіх, і бабуля, і ўсе продкі пакудзелі, якія род свой вядуць ад унука вялікага князя літоўскага Едыміна. Віктар не чакаў такога. Дык ты літвінка? Ну, як сказаць? Продкі збеглі з Літвы 5 стагоддзяў таму, але... Яна прытулілася да яго, абняла. Моцна, парывіста. Не забывай, што ты крылаты. Што крылатыя ўзлятаюць нават з каленяў. Ён не зразумеў тады, да чаго гэта яна. Толькі пасля. Я не разумею цябе. Заштурхаў Ганну ў машыну Грачын. Гэта твой хросны. І ён памёр 3 дні, а не 3 стагоддзі таму. З Данской плошчы паехалі на Нікітнікаў правулак у сталовую ЦК, дзе за памінальным сталом Віктара пасадзілі побач з Паўлам Посухам, першым камсамольскім сакратаром. Слухай, адразу нахіліўся да яго Посух. Ты з Грачыным, бачу, зноў па-свойску. Закінь за мяне слова. Сталі пагаворваць, нібы я засядзеўся ў камсамоле. Пара пераводзіць. Дык каб не паслом у Манголію. І падміргнуў. Камсамольская прэмія не апошняя. Наперадзе іх яшчэ дзяржаўная, ленінская. Ты мне, я табе. Пасля, кіўнуў Віктар. Хоць ні цяпер, ні пасля прасіць за Посуха не збіраўся. Падумаў толькі, калі Посух падміргнуў яму. Усё ж маскоўскія купцы, не мінскія мальцы. Учора прададуць, а заўтра купяць. Посух уручаў яму прэмію. Потым, калі Віктар ужо лаўрэат прыехаў на сустрэчу ў Маскву, Посух запрасіў яго ў свой кабінет, дзе былі яшчэ 2 чалавекі. Не з камсамольцаў. Камсамольскіх Віктар ведаў. Мы тут параіліся. Хто б мог прывітаць з'езд партыі ад імя савецкай моладзі? Вырашылі, што ты. Урачыста, нібы помнік адкрываў, прамовіў Посух. І, убачыўшы, як Віктар скрывіўся, дадаў, каб не крывіўся. Твая кандыдатура падтрыманая ў ЦК партыі, так што пішы выступ. Чамусьці першае, пра што падумаў, пачуўшы гэта Віктар, хто са мной выпіць пасля гэтага захоча? Шкляр, можа, вып'е. За імперыю. А барада – не. Але як адмовіцца, калі выбралі? Калі ўжо ўзгаднілі з ЦК? І, мяркуючы па 2 маўклівых таварышах у кабінеце Посуха, не толькі з ЦК узгаднілі. Вярнуўшыся з Балгарыі з медалём за вызваленне ад асманскага рабства, ён амаль усё лета прабыў у Маскве, дзе было спякотна, душна, і Ганна часцяком вазіла яго на ўжо знаёмае лецішча, урадавую дачу Грачына. Аднойчы прыехалі, а там Грачын са старшынёй КГБ Андропавым і яшчэ 2 крамлёўскіх старцаў. І пра нешта яны, замкнуўшыся ў кабінеце гаспадара, баялі. Калі госці раз'ехаліся, гаспадар вывеў Віктара ў сад. Ты нікога тут не бачыў. Зразумеў? І калі Віктар кіўнуў, працягнуў. Але зараз я не пра гэта. Пра гэта пазней. Помніш нашу даўнюю размову пра Ганну? Дык вось, правільна ты зрабіў, што з'ехаў тады. Я таксама з ёй не жыў бы. Як з ёй жыць? Ведаеш, што яна мне сказала? Ці ты, кажа, дапаможаш Віктару заняць месца, якога ён варты? Ці я скажу Брэжневу, што ты з Андропавым у змове супраць яго? І хоць я не ў змове, мне без Брэжнева адразу кірдык. Толькі праз яго і трымаюся. Скажа. У мяне сумневу няма, што скажа, бо такая ж, як маці. Так што ты глядзі,
Буду дапамагаць. Не кандыбобернічай, дамовіліся? Віктар не сказаў, што дамовіліся, але Грачын палічыў, што так. Выступ напішу, паабяцаў Віктар Посуху, калі два маўклівыя таварышы пайшлі з кабінета. А прачытае няхай нехта іншы. Актрыса, студэнт, касманаўт. Так лепей будзе. Камсамольскі сакратар глянуў на яго, як на недарэку. Можа, і лепей, калі касманаўт. Толькі таварышу Грачыну пра гэта ты сам скажы. І калі Віктар падняўся, каб пайсці, Посух зрабіў выгляд, нібы толькі зараз нешта вельмі важнае ўспомніў. Ледзь не забыўся. Мне выступаць на з'ездзе. Ты ўключаны ў групу, якая піша даклад. Бюро ЦК вырашыла, што ў дакладзе трэба павіншаваць Леаніда Іліча з юбілеем. Ён 50 гадоў у партыі. А з 1923 года, што важна, у камсамоле. І добра было б павіншаваць яго вершамі. Гэта ажыўляе. Напісаць нешта маладое, баявое. Вось такое, як гэтае прывітанне германскаму камсамолу. Падаў Посух аркуш паперы з надрукаваным на ім вершаваным тэкстам. Смело вперед, разорвите оковы, сбросьте кровавые цепи царей. Юным порывом, огнистой волною, к новому счастью смелей. К жизни, к прекрасному солнцу свободы, к светлым идеям великих творцов смело шагайте же, юные взводы, помня заветы отцов. Кровью залейте позорные троны, мысли огнете в крови утопи. Смело, вперед, разбивайте хоромы, жизни не нужны рабы. Віктар не зразумеў. Прычым тут германскі камсамол? Ні пры чым, але аўтар гэтага верша 17гадовы камсамолец Леанід Брэжнеў. Вось і напішы пра вечна маладое камсамольскае сэрца. Пад такое я не падпісваўся. Паклаў Віктар на стол паперу, якую Посух зноў яму падаў. Яшчэ ёсць варыянт перакладу. Якога? На беларускую мову. Мы на бюро падумалі, што Леаніду Ільічу прыемна было б пачуць праз столькі гадоў свой першы верш у перакладзе. Дык перакладзіце на нямецкую. Верш жа пра германскі камсамол. Посух усміхнуўся. Ён іншым разам усміхаўся, але не суразмоўніку, а як бы самому сабе. І ў такія імгненні Віктар думаў, што не ўсё недзе там глыбока ў Посуху проста. Ленін, партыя, камсамол. Што ён зразумее па-нямецку? А па-беларуску, ён жа украінец, будзе пазнаваць, згадваць. І думаць, што перакладзена на балгарскую, успомніў Віктар банкет з медалём, якім узнагародзілі яго за вызваленне Балгарыі ад ярма Асманскай імперыі. І не чакаючы, пакуль Посух уцяміць, пра што ён, вярнуў яму паперу, паўтарыўшы. Пад такое я не падпісваўся. А Посух, калі ўжо Віктар выходзіў, прайшоў услед. Мяне таварыш Суслаў выклікае. Дык так яму і перадаць? І сказаць, што ты стаў дэлегатам партыйнага з'езда, не з'яўляючыся членам партыі? Падманам падняўся на высокую партыйную трыбуну? Я на яе не шчаміўся. Вы самі паклікалі. Ніхто ў мяне не пытаўся, у партыі я ці не. Пераказваў Віктар Грачыну размову з Посухам. І я не ведаю, чаму мне выпісалі пасведчанне дэлегата, а не госця, як касманаўту Рыленку, хоць ён і камуніст. Грачын махнуў рукой. З гэтым разбяромся. Мусіць, Ганна пазавіхалася. Але хоць ты дэлегат, хоць госць, а вітанне з'езду з віншаваннем Брэжневу напішаш. І верш ягоны перакладзеш, і прачытаеш сам. Бо напісаць, каб нехта за цябе прачытаў, гэта як у латарэю выйграць і аддаць білет суседу. А калі Віктар упёрся,
Я аддам білет. Грачын да болю сціснуў яму, як заўсёды рабіў, калі яны спрачаліся, плячо. Ты спачатку яго купі. Білет Віктар купіў. Вершы да з'езду напісаў. Віншаванне Брэжневу пісаць не стаў. Трэба ж было на нечым сваім настаяць. Хоць разумеў, што ці з віншаваннем, ці без, хоць дэлегат, хоць госць. Гульня з самім сабой. Даклад посуху пісалі ў 5. Каб знесла і каб як мага болей апладысментаў, паставіў творчую задачу посух. І калі даклад друкавалі, Віктар паўстаўляў пасля кожнага абзаца апладысменты. Думаў, што пажартаваў, але посух падумаў іначай. Папера на імя сакратара ЦК КПСС таварыша Суслава, копію якой Віктару паказаў Грачын, называлася «Дакладная запіска». І ў ёй дакладвалася, што лаўрэат прэміі ленінскага камсамола Віктар Маргер адмовіўся пісаць віншаванне генеральнаму сакратару ЦК КПСС таварышу Леаніду Ільічу Брэжневу ў звязку з 50-годдзем ягонага ўступлення ў партыю, а таксама выказаўся супраць дапамогі Савецкага Саюза братняму народу Афганістана. «Ты разумееш, што гэта такое?» – спытаў Грачын. «Гэта ўжо не проста блытаніна з тым, у партыі ты ці не ў партыі». І Віктар нервова, разумеючы, што гэта такое, стаў казаць пра подласць, пра данос, а Грачын цяжка паклаў руку на паперу. «Гэта інфармацыя першага сакратара ЦК камсамола, як ты яе не назаві. І калі пра віншаванне Брэжневу можна сказаць, што не здолеў, не ўдалося, таму і не напісаў, дык пра Афганістан што ты скажаш? Што гэта нагавор, што посух перайначыў тое, што насамрэч было, а што было? Што ты скажаш Суславу, калі я ўгавару яго прыняць цябе, бо толькі ён цяпер можа цябе ўратаваць?» «Знайду, што сказаць». «Што? Ты – гэта не тое, што ты можаш сказаць. Ты – гэта тое, што пра цябе напісана у аб'ектыўках, даведках, характарыстыках. І ў даносах, і ў даносах. Бо кожны думае, не бывае дыму без агню. Кожны рады падумаць пра іншага горш, каб пра сябе падумаць лепш. Хоць было тое, што напісана, хоць не было». А было вось што. Лаўрэатаў прэміі ленінскага камсамола сабралі ў Маскве на прагляд фільма пра амерыканцаў, якія надумалі размясціць у гарах Афганістана ракеты, каб напасці на СССР. А генеральны сакратар ЦК КПСС таварыш Леанід Ільіч Брэжнеў разгадаў іх планы. І Савецкі Саюз дапамог братняму афганскаму народу звергнуць крывавы праамерыканскі рэжым Аміна і звяршыць народна-дэмакратычную рэвалюцыю пад кіраўніцтвам сябра савецкага народа Кармаля. І хоць у Афганістане, куды Савецкі Саюз увёў войскі, ужо годы ішла вайна, у фільме не чуваць было ніводнага стрэлу, не відаць было ніводнага забітага ці параненага. Толькі мільгалі шчаслівыя твары афганскіх сялян і рабочых на вахтах добраахвотнай працы. Фільм быў зняты па сцэнарыю посуха. «Ну як, Рустам?» – падняўся посух пасля прагляду, павярнуўшыся як да калегі да сцэнарыста аднаго з лепшых савецкіх фільмаў «Белае сонца пустыні», які патыліцу пачасаў. «Па-мойму, пустыня… Што?» Зрабіў выгляд, нібы нечага не зразумеў посух. Хоць і ён, і ўсё зразумелі, проста ніхто такога не чакаў. Посух разгубіўся, стаў шукаць падтрымкі. «А паэты што думаюць?» І Віктар сказаў тое самае. «Калі ты цяпер, пасля гэтай паперы адмовішся выступіць на з'ездзе, я нічым табе не змагу дапамагчы», – схаваў у стол дакладную запіску Грачын. «Ды і не буду дапамагаць.
Тым больш, што ў папцы, якую склалі на цябе на Лубянцы, не толькі данос посуха. І нават не толькі допісы сведкаў таго, што ты выступаў супраць дапамогі Савецкага Саюза Афганістану. Там і колішнія твае грахі. І не адны маскоўскія, але і мінскія. Андропаў сказаў мне, што ты, аказваецца, яшчэ сапляком быў у нейкай антысавецкай групоўцы. Гэта так? Гэта было не так. І Віктар стаў даводзіць Грачыну, што гэта не так, што гэбісты, каб выслужыцца, выдумалі моладзевую антысавецкую групоўку ў Мінску, да якой ён ніякім бокам. Проста знаёмы быў з некаторымі хлопцамі, якіх як антысаветчыкаў судзілі. 2 нават пасадзілі. На што Грачын рукамі развёў. Ну, брат, калі пасадзілі, думай. А што тут думаць? Пачыналіся 1980-е. Да канца эпохі, абвешанага зоркамі і анекдотамі Брэжнева, заставаліся 4 гады. Да ягонай смерці усяго год. Гарбачоў ужо быў сакратаром ЦК. У краіне блукаў прывід таго, што пасля назвалася перабудовай. І ў гэтакі час вітаць з'езд партыі? Я не выступіў яшчэ, а мяне ўжо дасталі. Жаліўся ён Ганне, падазраючы, што гэта яна, як з ягоным выступам на шыбцы пазавіхалася, гэтак і з выступам на з'ездзе. Тая бажылася, што не, і аднойчы не вытрымала. А ты прапануй каму-небудзь з тых, хто дастае, замест цябе выступіць. Пабачыш, як схопяцца. Ты ведаеш, да каго падобны? Да прыдурка, якому казырная карта прыйшла, а ён думае, ці не скінуць яе. Тое самае казаў Шкляр, з якім Ганна, мусіць, згаварылася. І ці ён паўтараў яе словы, ці яна ягоныя. Мне ж адслужыць прапанавалі, Олег. Здзівіўся Віктар, пачуўшы ад Шкляра пра казырную карту, якая прыйшла прыдурку. За прэмію. Дык і адслужы, як Пушкін камер-юнкерам. Ён, між іншым, у цара ўсё браў, што той даваў. І не рабіў выгляд, нібы гэта прыніжае яго. Адно у цара, іншае. Што іншае? У Расіі не бывае нічога іншага, толькі цар. Бадай, што так. Калі Ганна пазнаёміла яго з Грачыным, дык па першым уражанні той здаўся яму чалавекам са сталёвым характарам, які пра ўсё мае ўласнае меркаванне, прымае самастойныя рашэнні. Але ад размовы да размовы, ад сустрэчы да сустрэчы, як сам-насам з ім, гэтак і ў кампаніі з ягонымі хаўруснікамі было ўсё відавочней, што ўплыў, які мелі яны ў савецкім кіраўніцтве, вызначаўся не іх асабістымі якасцямі і пасадай, якую займалі яны ў партыйнай іерархіі, а набліжанасцю да першай асобы. І тут паперадзе ўсіх адразу за царом быў Суслаў, які і на памінках, дзе Брэжнева не было, яго прадстаўляў. Леанід любіў Аляксандра Анісімавіча, пачаў Суслаў, і Віктар упершыню пачуў, каб нехта з крамлёўцаў публічна назваў Брэжнева так па-свойску, проста Леанідам. І перш за ўсё ад яго я хачу перадаць спачуванні родным і блізкім. Перадайце ім, папрасіў ён, што іх муж і бацька быў сапраўдным савецкім патрыётам, вялікім грамадзянінам. Дзякуй, дзякуй! Ускочыла маладая у чорнай хустачцы кабеціна. А сталага веку жанчына побач з ёй, апранутая ў гэткія строі, быццам на самадзейны канцэрт балалаечнікаў у парку Горкага прыйшла, сказала нібы сама сабе, але так, што ўсе пачулі. Сапраўдны п'яніца ён быў. П'яніца і бабнік. І кабеціна ў чорнай хустачцы заплакала, сядаючы. Мама! З улікам заслуг Аляксандра Анісімавіча перад савецкай дзяржавай
доўжыў, нібыта не пачуў нічога Суслаў. Дзяржава бярэ на сябе ўсе выдаткі па пахаванні і ўвекавечанні памяці, а таксама абавязкі па матэрыяльным забеспячэнні сям'і, удавы і колькі? Спытала ўдава. Не пачуць якую ўжо не выпадала, і Суслаў, дагаварыўшы, і дачкі, разгублена сеў. Узнікла паўза, ніякаватасць. Хаўтуры ператварыліся ў немаведама што. І тут, побач з Віктарам, рэзка падняўся посух. Паважаныя таварышы, перш за ўсё ад імя ўсёй савецкай моладзі дазвольце пажадаць здароўя генеральнаму сакратару ЦК КПСС таварышу Леаніду Ільічу Брэжневу, пачаў камсамольскі сакратар. І хоць за памінальным сталом пажаданне гэтае гучала дзіўнавата, але пасля рэплік удавы нікому яно дзіўным не здалося. Твары ва ўсіх былі такія, нібы здароўе генеральнаму сакратару ЦК КПСС можна жадаць і ў труне. Уся савецкая моладзь, акрыленая грандыёзнымі планамі будаўніцтва камунізму, гатовая да працоўных подзвігаў і абароны заваёў вялікага кастрычніка, мірнай працы савецкага народа. На змену старэйшаму пакаленню прыходзіць пакаленне юнае. Зноў не зусім да месца сказаў посух. І, зірнуўшы на крамлёўскіх старцаў, сам зразумеў гэта. Перавёў стрэлкі на Віктара. Як напісаў у прывітальным слове з'езду прысутны тут малады беларускі паэт Віктар Маргер, «За счастье не окончена борьба, и мы готовы и к труду, и к бою. Отечество великая судьба для всех нас стала личною судьбою». Выйшла, што словы, напісаныя Віктарам для выступу на з'ездзе КПСС, упершыню прагучалі на памінках, і пазней, калі Суслаў, Брэжнеў, Андропаў, Чарненка, тыя людзі, якія сядзелі ў прэзідыуме з'езда, адзін за адным клаліся ў зямлю каля крамлёўскай сцяны, ён усё часцей згадваў тыя памінкі, на якіх быў яму знак, а ён не рызыкнуў яго зразумець. Што ж, някепска, прыўзняў галаву над сталом, за якім сядзеў паныла Суслаў. Думаю, Аляксандру Анісімавічу гэта спадабалася б. І ўстаў, павярнуўшыся да ўдавы. Як вам, Леакадія Цэзараўна? Леакадіі Цэзараўне было ніяк. Дык колькі? Не адступала ад свайго ўдава, бачачы, што ўслед за Суславым усе пачалі падымацца. І Грачын сказаў, падышоўшы да яе: «Ну ты даеш, Лёдзя». На што тая ўзялася рукі ў бокі. «Не болей, чым твая Ганя давала». «Леакадія Цэзараўна», пахітаў галавой Суслаў. «Леакадія Цэзараўна». І тая грудзьмі на яго пайшла. «Што? Ведаю я вас, адразу не возьмеш, потым не вырвеш». А дачка зноў працягнула бездапаможна: «Мама». Худы, як саломіна, Суслаў, збіты з ног грудзямі Леакадіі Цэзараўны, сеў і, павярнуўшыся да Грачына, нечакана спакойна прапанаваў: «А давай мы з табой з'ядзім што-небудзь, Вася. Сталін, калі помніш, на памінках заўсёды еў. Казаў, колькі жуеш, столькі жывеш». Раздел 9. «Вы ешьте, ешьте», — подліваў купалу ўжо трэці Аполлонік Сталін.
Бачыце, які чырвоны. Я люблю, калі такі чырвоны. У белай талерцы. Вы колькі не елі? 3 дні. Як памёр, так і не кармілі. Налягаў Купала на боршч, які не надта любіў. Але Сталін сказаў, што нічога болей няма. Маўляў, вайна, і жонка захварэла. Дык яна ж застрэлілася 10 год таму, паклаў лыжку Купала. Як яна цяпер магла захварэць? Камісар Мяркулаў зірнуў на яго няўхвальна. Маўляў, гэта асабістае, сямейнае. Думай, пра што пытаеш. Ажывілі, сказаў камісар незадаволена. Як і вас. Ён паглядзеў на Сталіна, які згодна кіўнуў. Маўляў, так, ажывілі. І пацікавіўся. А вы чаму без жонкі? Застрэлілася? Ці так памерла? Купала хацеў перахрысціцца, пальцы склаў, але ўспомніў, хто перад ім, і пацёр складзенымі пальцамі лоб. Нічога, можна, паблажліва сказаў Сталін. Я некалі ў семінары вучыўся. Дык памерла? Купала перахрысціўся. Не, жывая. Гэта я памёр, таварыш Сталін. Забілі мяне, таму яна не са мной. Мяркулаў зноў зрабіў незадаволены выгляд. Вас не забілі, вас ажывілі. А што да вашай жонкі, дык яна ў Казані, таму не з вамі. Купала задумаўся. Відаць было, што нейкія канцы з нейкімі канцамі ў ягонай галаве не сходзяцца. А за што? Што за што? За што ваша жонка ў Казані? Не, за што мяне ажывілі. Бо вы вялікі беларускі паэт. А нашто вам вялікі беларускі паэт? Каб яшчэ рускі? Мяркулаў рукі ўскінуў. Ды якая розніца? Савецкі. І не зрабілі нічога шкоднага. Ад беларускіх паэтаў увогуле ніякай шкоды, стаў прыбіраць са стала Сталін. Зрэшты, як і карысці хацеў ён, мусі быць, дагаварыць, але не дагаварыў, толькі махнуў рукой, выпусціўшы і ледзь не пабіўшы талерку, якую падхапіў Мяркулаў, спрыт якога здзівіў Купалу. Гэтакі жыватасты, а пад стол паспеў скочыць і пад сталом злавіць. Як, зрэшты, і ад рускіх. Кіўком пахваліў камісара Сталін, сеў да стала і пачаў набіваць люльку. Вось паслухайце, што адзін рускі паэт прыдумаў. Хачу назваць яго не Сталін, Джугашвілі. Што ён хацеў сказаць? Калі я Джугашвілі быў, сам лепш пісаў. Ды ён не рускі, памыў талерку і вярнуўся Мяркулаў. Габрэй. Габрэй, пыхнуў люлькай Сталін. Дык вось, да нацыянальнага пытання. Калі б, скажам, Мяркулаў размаўляў на ідышы, я гаварыў па-грузінску, а вы па-беларуску, мы б адзін аднаго зразумелі? Не. А гаворым на адной мове і разумеем. Дык вось, каб усімі савецкімі народамі, як адным народам, будаваць сацыялізм, нам патрэбная адна мова. І тут Сталін, сказаўшы нешта па-грузінску, хітра глянуў. Так? Выбачайце, не зразумеў Купала. Што так? Бачыце, вы не разумееце. Адзін Мяркулаў мяне разумее. Павярнуўся Сталін да камісара. Ты разумееш мяне, Усевалад? Не зусім, таварыш Сталін, асцярожна адказаў Мяркулаў. Чаму я павінен размаўляць на ідышы, калі я грузін? І, убачыўшы, як Сталін усміхнуўся, асмялеў. І яшчэ,
У 41-м я вас цалкам разумеў, а ў 42-м, калі адправілі ў Куйбышаў працаваць, ну і адправіў у Куйбышаў працаваць. Паморшчыўся і пастукаў люлькай аб край попельніцы Сталін. Не ў Беларусь жа партызаніць паслаў. А вы партызанілі? Зноў хітравата глянуў ён на Купалу, і той дастаў з левай унутранай кішэні пінжака, дзе ляжалі харчовыя карткі і пасведчанні сябра Саюза савецкіх пісьменнікаў, верш улётку «Беларускія сыны». Не, я пісаў. Пачытайце, гэта пра партызанаў. Сталін падняўся, перайшоў ад абедзеннага стала да пісьмовага, начапіў акуляры, ён, аказваецца, акуляры носіць, і пачаў чытаць. Спачатку запінаючыся, а пасля з усё большым імпэтам, з цудоўным беларускім вымаўленнем, без ніякага, што ў ягонай рускай мове было чуваць акцэнту. Па беларускім бітым шляху, б'ючы ў кайданавы званы, брыдзе чужынец, а з ім побач хто? Беларускія сыны. У беларускім вольным краі, з ярэмнай збрыўшы стараны, царыць чужынец, а ў паслугах хто? Беларускія сыны. Над беларускай беднай хатай, як полка вырвана струны, вісіць чужы сцяг, атрымае хто? Беларускія сыны. У Беларусі спеў чужацкі, як над касцямі груганы крумцяць чужынцы, а іх складам хто? Беларускія сыны. На беларускім буйным полі з вясны да новае вясны растуць крыжы, а пад крыжамі хто? Беларускія сыны. Прачытаў, як песню праспяваў, і спытаў, прачытаўшы: вы не будзеце супраць, таварыш Купала, калі я гэты верш сабе на памяць пакіну? Калі б тут з кінахронікі хто-небудзь быў, дык беларускае нацыянальнае пытанне было б вырашанае раз і назаўсёды, падумаў Купала. Каб нехта зняў і ўсяму свету паказаў, як па-беларуску прамаўляе Сталін, як правадыру ўсё болей падабаецца інтанацыя верша, як пад самы канец ён ускідвае рукі, выдыхаючы, растуць крыжы, а пад крыжамі хто? Беларускія сыны. І так замаўкае, гэтак сцішваецца, нібы вось-вось закрычыць ад болю за айчыну і абудзіць з вечнага сну падыме беларускіх сыноў. Абудзіўся камісар. Зірнуўшы на Сталіна, які стаяў крыжам, нібы чакаючы апладысментаў, Мяркулаў падышоў да Купалы і спытаў, спятаў на наскі і з наскоў на пяты кіўнуўшыся: вы што сабе дазваляеце? З каго надумалі жартаваць? Якія тут партызаны? Нацыяналісты партызаны? Сталін, не дачакаўшыся апладысментаў, апусціў рукі. Што? Дык чужынцы не немцы? Рускія? Не толькі, чамусьці не спалохаўся і сам здзівіўся з гэтага Купала. Немцы таксама, і палякі. Мяркулаў крывёй наліўся, у ім хапала крыві. А ну ўстаць! Гэтак ухапіў ён за каўнер Купалу, нібы яшчэ раз сабраўся скінуць у лесвічны пралёт, пацягнуў з кабінета, але Сталін спыніў яго. Ты не бойся, Усевалад, я цябе не расстраляю. Хоць за тое, што ты дазваляеш сабе пры таварышы Сталіне ў адносінах да лаўрэата сталінскай прэміі, можна і расстраляць. Правільна я кажу, таварыш Купала. Купала
не любіў расстрэлаў, таму прамаўчаў. Сталін глянуў на Меркулова, той выцягнуўся ў струнку. «Правільна, таварыш Сталін!» І Купала ўпершыню з таго моманту, як зляцеў на мармуровую падлогу гатэля «Масква», адчуў, як добра быць мёртвым. «І што палякі? Правільна!» Вытрымаўшы паўзу, каб Меркулаў яшчэ павыцягваўся, спакойна пыхнуў люлькай Сталін. «І правільна, што немцы. А што рускія? Не, няправільна. Рускі народ, вялікі народ, таварыш Купала. Вось маглі б немцаў перамагчы беларусы. Ці хай нават грузіны? Не. А рускія перамаглі. Яны нават Украіну могуць заваяваць, калі захочуць. А навошта ім заваёўваць Украіну? Як навошта? Бо яны рускія, не беларусы і не грузіны. Вам не трэба, і мне не трэба, а рускім трэба. Правільна, Усевалад!» Меркулаў стаяў, выцягваючыся, і лыпаў вачыма. «Што ты разлыпаўся?» — не дачакаўся адказу Сталін. «Крым наш ці не наш?» Сілячыся ўцяміць, пра што ў яго пытаюцца, камісар перастаў лыпаць, заплюшчыў вочы, і тое, што ён бачыў у цемры сваёй, не толькі на ягоным твары, на ўсім ім шрыфтам газеты «Правда» было напісана. «Ён жа не ведае, таварыш Сталін, што праз 70 гадоў рускія на украінцаў нападуць», — засмяяўся Купала. «Яму гэта і ў дурным сне не прысніцца». Сталін узняў люльку цыбуком у столь. «І нам не прысніцца. І мы не ведаем, але прадбачым. А што дае нам магчымасць прадбачыць гістарычную хаду падзей? Вялікае вучэнне марксізму-ленінізму дае нам такую магчымасць. Правільна, Усевалад? І сталінізму», зусім ужо не цямячы, як яму на ўсё гэта рэагаваць, каб уратавацца, прашаптаў Меркулаў, на што Купала запярэчыў. «Не, сталінізм падчас вайны Расіі з Украінай ужо цалкам будзе дыскрэдытаваны, спроба ягонай рэанімацыі не ўдасца». І Сталін цяжка паглядзеў на камісара. «Шоў!» і пацямнеў тварам. «Ты чаго заплюшчыўся? Праз каго будзе дыскрэдытаваны сталінізм? Ты скажаш, што праз яго?» Тыцнуў ён цыбуком люлькі ў бок Купалы. «Праз тое, што ён кепскія вершы таварышу Сталіну прысвячаў? Дрындушкі?» А я скажу, што не. Праз гэтакіх заплюшчаных, праз такіх, як ты, Усевалад, сталінізм будзе дыскрэдытаваны. Праз тых кіраўнікоў Народнага камісарыята ўнутраных спраў, якія замест таго, каб справай займацца, той вялікай дзяржаўнай справай, якую даручыла ім партыя, даручыў таварыш Сталін, п'есы пішуць. Хто табе сказаў п'есы пісаць?» Сталін узяў ёршык, прачысціў цыбук пагаслай люлькі, зноў паказаў ім на Купалу. «Хіба гэта яму даручыла партыя? Даручыў таварыш Сталін кіраваць Народным камісарыятам унутраных спраў? Не. Таму ён і піша вершы, п'есы, займаецца сваёй справай, а не тваёй. А ты займаешся ягонай. Ведаеце, чым ён займаецца?» Даверліва, як са сваім чалавекам, падзяліўся тым, што набалела Сталін. «Падыходзіць да мяне на прыёме ў Крамлі адна актрыса». Падышоў ён да Купалы, паказваючы, як падышла да яго актрыса. «Ох, таварыш Сталін, як вы умееце падбіраць кадры!
Ах, які таварыш Мяркулаў геніяльны кіраўнік! Ах, які ён драматург! Якія п'есы піша! Я падумаў, што яна пра крымінальную справу, якую напісаў наш драматург, каб яе мужа пасадзіць. Але не, яна... Сталін вярнуўся да стала, узяў запалкі, раскурыў рэшту тытуню ў люльцы. Яна, актрыса тая, пра п'есу, а не пра справу. Дык у мяне ёсць іншыя людзі для п'есу, Севалат. Я цябе не для таго з Грузіі ўзяў, каб ты мне ў Маскве п'есы пісаў. Для гэтага ў мяне Горкі ёсць, якога я ўзяў з Італіі. Купала хоць і адчуваў, што зараз у размову лепш не ўлазіць, але не стрываў. Горкі памёр, таварыш Сталін. І кажуць, Сталін люлькай паветра рассек. Кажуць, што я атруціў яго. Горкі, буравеснік рэвалюцыі. Як я мог атруціць буравесніка? Купала нарадзіўся і жыў не ў марской, а ў балоцістай мясцовасці. Ён ніколі не бачыў буравеснікаў і не ведаў, як іх можна атруціць. Таму і сказаў: «Не ведаю». А Сталін, мусі быць, падумаў, што Купала ўсё ж яго падазрае. І ў вачах ягоных мільганула нешта буравеснае. Калі вораг не здаецца, яго знішчаюць. Гэта я напісаў? Гэта Горкі напісаў. І няхай не крыўдуе. Праўда, што? Падумаў Купала, і тут жа праз тое, што так падумаў, яму стала ніякавата. Усё ж Горкі яго, хоць і не аднаго, а на пару з Якубам Коласам некалі пахваліў. Ёсць, сказаў, у Беларусі Колас і Купала. Някепскія хлопцы. І, успомніўшы гэта, Купала прагаварыў, як бы абараняючы Горкага: «Тады і вы не крыўдуйце. 5 сакавіка 1953 года вас знішчаць». Круглявы твар Мяркулава ў блін расплюшчыўся. Яго на плямы пабіла. А Сталін зноў здзівіў. Успрыняў словы Купалы спакойна. Пыхнуўшы люлькай, спытаў: «Хто знішчыць?» І паказаў на Мяркулава. «Гэты?» Мяркулава можна было б, вядома, даканаць, каб ведаў, як паэтам у зубы біць. Але Купала не меў гэбісцкіх звычак. Не, берыя. Камісар так выдыхнуў, што, здавалася, больш не ўдыхне. «Сукін сын!» Сеў за стол і адкінуўся на спінку крэсла Сталін. «Грузін грузіна!» І тут жа нахіліўся ўперад да Купалы, глыбока зазірнуў у вочы. «Вось скажыце мне, таварыш Купала, беларуса, які ўзняўся на такую вышыню, што стаў правадыром усіх часоў і народаў, мог бы знішчыць беларус?» Купала адвёў позірк. «Пайду я, бадай, у дом літаратара, а то няёмка неяк. Без мяне хаваюць». Падняўся ён, каб пайсці, а Мяркулаў, які ўсё ж выдыхнуў, спыніў яго, выслужваючыся. «Вам хто дазволіў?» «Няхай ідзе», – махнуў рукой Сталін. «Калі не хоча ведаць, што далей будзе». Купала, пастаяўшы вочы ў вочы з Мяркулавым і убачыўшы, што страх з іх так і не выйшаў, застаўся на дне. Зноў сеў. «Я ведаю, што будзе далей. Па смерці адкрываецца ўсё, што было і будзе ў жыцці. І я мог бы вам пра ўсё расказаць, але стаміўся». Ён памаўчаў. «Я вельмі стаміўся, таварыш Сталін. Ад вас, ад яго», – кіўнуў ён на камісара.
ад здрадлівых і верных сяброў, ад жонкі і палюбоўніц, якіх да мяне прыстаўлялі, каб яны мяне кахалі. І ў той вечар адна прыйшла. З дома на Кацельніцкай, нібы абыякава спытаў Сталін, зноў пераключыўшыся на амаль сяброўскі тон, і Купала ў каторы раз здзівіўся, як мяняюцца мужчыны, калі пераходзяць на размовы пра жанчын. Можа, ім ні пра што болей і не размаўляць ніколі? Так, з Кацельніцкай, кіўнуў ён, разумеючы, што Сталін і без яго гэта ведае. І між намі ў той вечар, ды яно не важна, што было між намі. Ад яе я таксама стаміўся, але... Ён пакутліва пацёр скроні, відавочна не жадаючы доўжыць амурную размову. Але найбольш я стаміўся ад беларусаў, якія гатовыя быць кім заўгодна, толькі не беларусамі. Невыносна я ад іх стаміўся. На смерць. Што не казаў, што не рабіў, не хочуць. Хіба, здзівіўся Сталін. А што ж тады мне дакладваюць пра арганізацыі вашы нацдэмаўскія? Уперыўся ён у Меркулова, каб спытаць нешта, але зноў перавёў позірк на Купалу. А што ім трэба, каб яны захацелі? Якога ражна? Купала скінуў рукі са скроняў. Думаю, справа тут не ў тым, што трэба, а ў тым, хто. І ён гэтаксама ўперыўся ў Сталіна, як той хвіліну таму ў Меркулова. Сталін тут патрэбны. Сталін, які б захацеў стаць беларусам. Сталін задумаўся. Раз зацягнуўся люлькай, другі, прухка ўстаў, прайшоўся, зноў пыхнуў дымам, нарэшце ўзняў рукі, нібы здаючыся. Не, дзякуй, мне падабаюцца беларусы, але не, я грузін. І раптам сказаў, вусы пагладзіўшы. Хіба што Усевалад. Як ты на гэта, Усевалад? Гэта ж лепш, чым у Куйбышаў. Меркулаў, узрадаваны, што пакуль яго не расстраляюць, хлёстка ляснуў абцасамі. Як загадаеце, таварыш Сталін, гатовы выканаць любое... Сталін паморшчыўся. Ды што ты заляскаў? Як можна грузіну загадаць стаць беларусам? Ці хай нават рускаму? Гэта ж толькі па поклічы сэрца. Ты адчуваеш покліч? Відаць было, што Меркулаў не ведае, адчуваць яму покліч сэрца ці не. З аднаго боку трэба адчуваць, а з іншага, як будзе расцэнена тое, што ён прадасць у сабе грузіна? Вось жа Сталін у сабе грузіна не прадаў, але ён грузін і Сталін, а Меркулаў толькі грузін, і тое напалову. Няма ў яго сэрца, выручыў камісара Купала. Дык які можа быць покліч? Сталін прыклаў далонь да грудзей, сціснуў яе і расціснуў, сціснуў і расціснуў. Няма дык няма. Для чэкіста яно і не патрэбнае. Чэкіст без сэрца – ідэальны чэкіст, як Дзяржынскі. Дарэчы, ён беларус ці паляк? Паляк, таварыш Сталін, выцягнуўся Меркулаў, і Купала не стаў змагацца за тое, каб запісаць першага савецкага чэкіста ў беларусы. Няхай будзе палякам. Сталін сказаў з жалем. Шкада, а то ажывілі бы, паставілі. Ён бы справіўся. І раптам спрытна крутнуўся на адной назе. А што, калі мы вас паставім, таварыш Купала? Купала не зразумеў. Куды? На першага сакратара ЦК Кампартыі Беларусі. На месца Панцеляймона Панамарэнкі. Вы ж былі некалі намеснікам старшыні Беларускага нацыянальнага камітэта.
Па сутнасці, адным з кіраўнікоў часовага ўрада крутнуўся Сталін на той жа назе, толькі ў зваротны бок. Дапускае такое рашэнне кадравага пытання член усесаюзнага ЦК таварыш Мяркулаў. І як ён думае, апраўдае таварыш Купала давер партыі? Па тым, як успрыняў гэтую прапанову камісар, відаць было, што яму прасцей застрэліцца, чым такое дапусціць. Я думаю, што таварыш Панамарэнка цалкам апраўдвае давер партыі, таварыш Сталін, і не зусім разумею, навошта нам... Сталін спыніў яго нецярпліва. Як гэта не разумееце? Панамарэнка хто? Украінец. Значыць, не любіць рускіх. І можа ваяваць з Расіяй. А беларус можа ваяваць з Расіяй. Вось вы, таварыш Купала, можаце з Расіяй ваяваць? Не, сказаў Купала, не магу. Я не ваенна абавязаны. І беспартыйны ён, таварыш Сталін, каўтнуў адамавым яблыкам пад тлустым падбароддзем камісар, на што Сталін плячыма пацепнуў. Ну і што? Прымем. Вось зараз я напішу рэкамендацыю, ты напішаш. Прайшоў ён да пісьмовага стала, каля якога спыніўся, пачасаў цыбуком люлькі за вухам. Але трэба 3 рэкамендацыі. Панамарэнку пазвані. Мяркулаў, які ведаў, што ў Сталіна даўнія яшчэ з грамадзянскай вайны прыязныя адносіны да Панамарэнкі, сказаў нерашуча. Рэкамендацыі, думаю, дастаткова адной вашай. Вось, раскінуў рукі чамусьці не да Мяркулава, а да Купалы Сталін. Будзем замест 3 1 рэкамендацыю даваць. Партыйны статут парушаць, савецкі закон парушаць, самавольна арыштоўваць, страляць, а потым казаць: таварыш Сталін суворы. А гэта не Сталін суворы, пагразіў ён пальцам камісару. Гэта закон. Дуралекс, седлекс. І націснуў кнопку на стале. Таварыш Паскробышаў, дзе там ваш пісар? Давайце яго сюды. Раздзел 10. Давай збірайся. З'явіўся на парозе качагаркі, у якой Віктар падрабляў невялікія, але ўсё ж грошы ў дадатак да стыпендыі, Олег Шкляр, які угаварыў яго парыбачыць на Кольскай паўвыспе. І праз дзень яны пілі гарбату ў цягніку Масква-Мурманск, дзе Віктар паўдарогі шкадаваў, што згадзіўся паехаць. А Шкляр паўдарогі даводзіў яму, што нават адна яшчэ не вылаўленая ім сёмга вартая ўсіх ягоных яшчэ не напісаных паэм. Потым біла па твары прыбярэжнае кустоўе, боты былі поўныя вады, парэзаныя лёскай рукі зводзіла холадам, пальцы ўжо не трымалі цвічок шпулькі, калі Віктар спрабаваў падцягнуць лёску, а з ёй і рыбу, якая пасля таго, як двойчы не змагла ўзяць парог, адчула, што стамілася, вырашыла перадыхнуць пад парогам, яшчэ не ведаючы, не адчуваючы, што гэта апошні яе перадых. А ён гэта ўжо ведаў. Адчуваў яе стомленасць
І дрыжыкі білі яго не толькі праз холад, а яшчэ і праз тое, што сёмгу, гэтую срэбную субмарыну вагою пад пут не меней, якая вымучыла яго, змушаючы то скакаць па слізкіх камянях, то кідацца ў ледзяную ваду, ён усё ж вылавіў. Гэтую пружыністую сілу, якая ўспеньвала хуткаплынную раку, адолеў. Але дрыготка салодкае адчуванне перамогі прыйшло не тады, калі ўрэшце выцягнуў рыбіну на бераг, а ў той міг, калі знясілена сеўшы каля яе на тапляк, убачыў твар Шкляра, тонкі нос якога нервова торгаўся, а вочы пазелянелі ад зайздрасці, што перарастала ў нянавісць, бо першую, ды яшчэ гэткай неверагоднай сілы і прыгажосці рыбіну на Умбе мог узяць толькі ён, любімец вады, любімец ракі Олег Шкляр і больш ніхто. Тонкі пах вады злучае мяне з пачаткам жыцця, прамаўляў ён, ведаючы, што нехта, як пастушок за сляпым гамерам, гэта за ім запіша. А тут толькі і змог сказаць: «Дурням шанцуе». Права першай рыбы было для Шкляра як права першай ночы для якога-небудзь сярэднявечнага герцага. Выйграўшы гэтае першынство, Віктар паквапіўся на тое, што яму не належала, і чаго дараваць яму Шкляр не мог. Потым кожны раз, калі ўдавалася выйграць, стаць першым, калі прыходзіла перамога, Віктару ўспаміналася тая срэбная рыбіна з зялёнымі вачамі Шкляра. Парыбачыць на Умбе, на Кольскай паўвыспе, яны сабраліся ў кастрычніку. Віктар падаў у дэканат заяву на творчы адпачынак. Сказаў дэкану, куды і з кім едзе, і той даў яму 25 рублёў. Гэта на цягнік, назад, калі не вытрываеш. Жывым вяртайся, а не вернешся жывым, выключым. У Літінстытуце ўсе ведалі, што дэкан аднойчы з'ездзіў са Шклярам на рыбалку. Не змог вытрываць, але грошай, каб раней вярнуцца, не меў. Таму пайшоў, як распавядалі гэтую легендарную гісторыю студэнты, пехатой. З Мурманска да Масквы. Олег не надта сумаваў праз тое, што нехта ад яго сыходзіў. Як і не асабліва радаваўся, калі хтосьці ўваходзіў у ягонае жыццё, бо ведаў, што ні ў кога няма нічога апроч адзіноты. Магчыма, і Віктар не вытрываў бы халерычны, увесь у прыдзірках, як дзядоўнік у калючках, характар Шкляра. Але ў першую ж ноч над Кольскай паўвыспай, над іх леснічоўкай на беразе Умбы паўстала паўночнае ззянне. Віктар уявіць не мог, што недзе на зямлі, а тым больш на поўначы можна ўбачыць гэткую касмічную феерыю. Здаецца, Бог падбірае фарбы для карціны сусвету, сказаў ён Шкляру, які хоць і не верыў у Бога, але быў не супраць пра яго пагаварыць, таму згодна кіўнуў. Так, Бог мастак. І дадаў, проста не мог не дадаць, бо гэткае ў яго у Шкляра нутро. Калі казаць банальнасці. Пасля Віктар не помніў, ці пакрыўдзіўся, бо ў тую ноч, праведзеную з Олегам каля вогнішча на беразе ракі пад плынню зяючых усімі фарбамі свету нябёсаў, адчуў тое, пра што раней пісаў, не адчуваючы, пра што піша. Ён адчуў вечнасць. Вечна цякла вада, вечна гарэў агонь, вечна маўчалі камяні. І ў гэтым вечным маўчанні яны дамовіліся ніколі не паміраць. Але ў нас цяпер праблема, неадрыўна гледзячы ў неба, сказаў Віктар. Як вечна жыць так, каб не было сорамна перад гэтай прыгажосцю, перад Богам, калі нават у нявечным жыцці. І Шкляр перапыніў яго. Для мяне праблемы няма. Маўляў, ён нявернік. Тады перад людзьмі, перад якімі? Усімі. Якімі усімі? Перад племенем караваяў з Новай Гвінеі? Перад саюзам пісьменнікаў СССР? Дык яны людаеды. Хто людаеды?
Караваі? Усе! Алег ніколі не меў асаблівага піетэту да чалавецтва. Казаў, што людзі на зямлі – гэта птушка, рыба і звер. Ну некаму ж перад некім мусіць быць сорамна. Мне перад табой, табе перада мной. Працягнуў Шкляр. Сумленне заела. Схадзіў ён у леснічоўку, прынёс яйкі, паклаў іх у зроблены з нямецкай каскі кацялок, павесіў над агнём. Рыбу маю не лавіў бы, і сорамна не было б. Прамовіў ён гэта ўжо без зялёнай зайздрасці і злосці, бо рыбу сваю паспеў узяць. Не гэткую, якую ўзяў Віктар, але і не такую, каб перад егарам Максімкавым, які прывёз іх у леснічоўку, сорамна было. Глядзі! Падняў Алег, каб падкінуць у вогнішча бярозавы кругляк. Кольцы на спіле. На уроках батанікі нам казалі, што гэтак кольцамі дрэва лічыць свае гады. Але навошта дрэву гады лічыць, калі яно не ведае, не памятае, што памрэ? А калі ведае, дык для чаго яму ведаць тое, пра што ніхто яго не спытае? Ні для чаго. Тады што гэта такое? Кольцы сусвету. Вось што ў стрыжні дрэва. І так ва ўсіх, ва ўсім. Ува мне і ў табе, у рыбе. Сусвет у кожным з нас, цалкам, увесь. І ён адзін, і не адзін. Як кольцы спіралі. Вось што такое Бог. Я гэта ведаю, таму што не дапытваю яго, як жыць, і не чакаю ад яго адказу. Мяне не раздражняе тое, што ён маўчыць. На шкарлупіне аднаго яйка, што выступала над вадой у кацялку, як маленечкая выспа, мітусіўся, зваліўшыся з кругляка, мурашка. Можа, сарваўся, а можа быць, сам скочыў, каб не згарэць. Вада ўжо ўскіпала. У мураша не было шанцаў. Шкляр узяў трэску, прыставіў да шкарлупіны. Мурашка па трэсцы ўзбег на палец. Адзін сусвет быў уратаваны. Мы ўсе на пальцы Бога. Ты геній! Крычаў Шкляр егеру Максімаву, які час ад часу Богу тэлефанаваў. У леснічоўцы вісеў на сцяне тэлефон. Звычайны вулічны аўтамат, які Максімаў прыцягнуў па п'янцы з Мурманска, вырваўшы яго з тэлефоннай будкі на вакзале. Тэлефон ні да чаго не быў падключаны. Тут не было да чаго яго падключыць. Егер Максімаў кідаў у шчыліну манетапрыёмніка 2 капейкі. Круціў дыск, набіраў нумар і слухаў бясконцае маўчанне, што плыло над Божым шляхам, над лесам і ракой, над леснічоўкай. Гадзінамі слухаў. Пагаварылі, казаў ён, чапляючы трубку і забіраючы 2 капейкі. Плаціць, Бог сказаў, не трэба. Нешта было яшчэ да сусвету, слухаючы маўчанне Максімава, ціха казаў Шкляр і пытаў егера. Як ты думаеш, што магло быць да Бога? Гэтага Максімаў не ведаў і запісваў тое, што казаў Шкляр, характар якога не замінаў яму быць паэтам, сапраўдным, хоць тыя, хто Шкляру зайздросціў, пісалі, што ўсе ягоныя вершы для рубрыкі «На рэках і азёрах» у часопісах па лясной і воднай гаспадарцы. «Пігмеі!» Стоячы над парогам умбы, вяшчаў паэт Шкляр, перакананы, што егер Максімаў за ім гэта запіша. «Тут я дацягваюся канцом вуды да Гамера, а яны там нават да мяне дацягнуцца не могуць». «І не дацягнуцца!» падліваў ялею Максімаў. «Нават са шведскім спінінгам ніхто з іх блешню далей за цябе не кіне». Егер Максімаў, чалавек, які тэлефанаваў Богу, не мог не паважаць у Шкляры паэта, чалавека, Богам пазначанага. Але яшчэ больш егер Максімаў паважаў у Шкляры рыбака. «Ён смецця не бярэ», з павагай казаў Максімаў, «толькі рыбу».
Калі на умбе кажуць пра рыбу, гэта значыць пра сёмгу. Ну яшчэ пра кумжу. Што не сёмга ці не кумжа, не рыба. Шчупак, язь, сіх, акунь. Усе егеры па ўсёй умбе ведалі, як Шкляр упраўляецца са спінінгам. Пры кароткім, ледзь заўважным замаху блешня далятала да другога берага любой ракі. Шкляр і пісаў гэтак, як блешню кідаў. З кароткім, які няведама скуль у ім браўся замахам, і з высокім палётам верша. Няхай не кожнага, але ж і не кожная блешня далятае да другога берага. Яны, Шкляр і Максімаў, паэт і егер, часта гаварылі пра другі бераг. Можа таму, што умба – гэта край зямлі, як назвалі сваю раку Саамы. Там, за краем зямлі, і пачынаецца той бераг, на які рана ці позна кожны ступае, пераплыўшы сваю раку. І што? І хто нас там чакае? Невядома. Ну і добра, што невядома, казаў Шкляр, бо невядомае усё, што захочаш, а вядомае толькі адно. Егер Максімаў думаў, што на тым беразе чакае Бог. Паэт Шкляр ведаў, што ніхто і нічога, але не казаў пра тое егеру Максімаву. Ён чытаў яму вершы. «Я видел паклю и кресало в руках у матери больной, но только небо потрясало меня своею глубиной. Мир окружала тьма ночная, и небо надо мной текло, и бился ум, изнемогая, как бьется бабочка в стекло». Неяк дзіўна пра маці, уздыхаў егер Максімаў, і паэт Шкляр згодна ківаў. Так, дзіўнавата, як наша адзінота да самых зорак. «Ты чаму п'еш?» – спытаў ён у адной з такіх задушэўных размоў Максімава. І той паспавядаўся яму. Прызнаўся, што п'е праз грэх на душы, праз віну перад маці. Я ў Мурмане быў, калі яна захварэла. Мне суседка тэлеграму даслала, што маці захварэла моцна, што яе трэба ў шпіталь, а ў мяне ў Мурмане, важная справа. Намеснікам у інспекцыю праз адну кралю, якую я на кручок узяў і ў якой бацька начальнік, могуць прызначыць. Ты ж ведаеш, што такое інспекцыя. У нас гэта ўсё. А калі і краля з кручка, і справа сарвалася, я запіў. Маці памерла, мяне шукалі, я ў яе адзін. Не знайшлі. Можа, яна і са мной, і ў шпіталі б памерла, але чужыя людзі пахавалі. Яна памірала, а я з краляй. Яе хавалі, а я з інспекцыяй. Якая краля, якая інспекцыя, калі маці... Дык вось тут... Сціскаў Максіма ў грудзі заветранымі задубелымі рукамі, паказваючы, як баліць. Дасюль і ўсё мацней. Ужо і выпіваю, не лягчэе. Егер Максімаў паважаў паэта Шкляра. І паэт Шкляр паважаў егера Максімава. І абодва хацелі зарабіць адзін аднаму што-небудзь прыемнае. Таму аднойчы, калі Максімаў затужыў, а затужыўшы выпіў, каб не тужыць, у леснічоўцы зазваніў тэлефон-аўтамат. Віктар, ведаючы, што тэлефон зазвоніць, бо ўчора яны са Шклярам сустрэлі недалёка ад леснічоўкі вайсковых сувязістаў і за 2 пляшкі гарэлкі пра ўсё з імі дамовіліся, зняў трубку і расштурхаў захмялелага егера. «Гэта цябе!» «Хто? Хто мяне? Не ведаю. Кажа, што Бог». Максімаў узяў трубку. «Гэта егер Максімаў?» – спытаў Бог. «Так, егер Максімаў. Я ведаю пра твой грэх перад маці, Максімаў. Гэта цяжкі грэх, але ты выкупіў яго сваімі пакутамі, і я дарую табе грэх гэты. Плыві да другога берага спакойна». Тэлефон змоўк. Максімаў выскачыў з леснічоўкі, але сувязісты са Шклярам схаваліся на другім беразе, і нідзе не было нікога і нічога.
Толькі паўночнае ззянне пералівалася, цякло між берагамі. І ў гэтым ззянні, распавядаў пасля Максімаў, плыла рыбіна, і на ёй сядзеў Бог. А Шкляр пытаў: «З тэлефонам?» Дзіўна, але ў той дзень, у які вылавіў Віктар сваю рыбу, у ноч таго дня, прагавораную з Алегам каля вогнішча на беразе бязлюднай паўночнай ракі пад плынню ззяючых усімі фарбамі свету нябёсаў, яму таксама ўбачылася нешта падобнае. І рыбіна, на якой плыў Бог, была ягонай. «Ты помніш сваю першую сёмгу на Умбе?» – спытаў Шкляр, калі Віктара ў чарговай размове зноў дастаў посух. «Мы чакаем вершы пра Леаніда Ільіча». І Віктар, сустрэўшыся са Шклярам у більярднай дома літаратара, прапанаваў яму выпіць. А калі выпілі, той сам загаварыў пра ягоны выступ на з'ездзе, пачаўшы са згадкі пра рыбалку. «Дык вось там была насамрэч рыба. А зараз не ведаю, што ты зловіш. Ты ж казаў, што мне выйгрышная карта прыйшла». «Казаў, бо Ганна папрасіла. Вы яго толькі не адгаворвайце». «Дык я і падумаў тады, навошта мне?» «А цяпер адгаворваеш?» «Не, цяпер думаю. А думаць фосфар дапамагае. Я сёння выйграў, так што можам у рэстаране сёмгай закусіць. Толькі кій забяру, каб які-небудзь лох не збіў прыцэл. Тое, што для цябе дарагое, нельга пакідаць нідзе і нікому». Шкляр не пакідаў кій нідзе і нікому не толькі таму, што асцерагаўся, каб які-небудзь лох прыцэл не збіў, каб шафт не паламалі ці фірменную, якой ён свае ўнікальныя эфы закручваў, на бойку не сплюшчылі. Паэт Алег Шкляр, калі і любіў нейкія рэчы, дык выключна вертыкальныя: рыбацкую вуду, паляўнічую стрэльбу, більярдны кій. «Імі, – казаў ён, – можна пісаць на вадзе і паветры». Рэстаран цэнтральнага дома літаратара далёка не ўсім літаратарам быў па кішэні. Большасць з іх прагульвала свае выпадковыя, найчасцей газетныя ганарары ў верхнім бары ці ў ніжняй кавярні, у якой Віктар са Шклярам і выпілі. У більярднай побач з кавярняй Шкляр не проста шары ганяў, а жыў, адыходзячы да хаты толькі паспаць. За тыя грошы, якія выйграваў, часцяком сканчаючы партыю з кія, б'ючы і трыплеты, і картбаны, а зусім не за ганарары, ён і закусваў у рэстаране сёмгай, палавіць якую 10 гадоў таму прапанаваў Віктару ў рацэ Умбе на Кольскай паўвыспе. У рэстаране ніхто не цясніўся. Людзей было мала. Можна сказаць, зусім не было. На другім паверсе сядзеў у адзіноце паэт Юры Каваль, а на першым, у дубовай залі, Круча з кампаніяй. Зрэшты, Круча з кампаніяй – гэта не так і мала. «Нас многа, нас, можа, 4», як напісаў адзін з іх у вершы, прысвечаным Бэле, паэтцы і колішняй жонцы Кручы, якую ўсе яны ці то некуды праводзілі, ці аднекуль сустракалі. «Бэла ў Лондан едзе», – хуценька сказаў на маўклівае пытанне Шкляра афіцыянт. «У нейкі клуб. Дык Дзіна», – кіўнуў ён у бок Кручы і кампаніі, пятай у якой была жонка скульптара Стругавога, адносіны высвятляе. Чаму ўсім ім можна за мяжу, а ёй не? Яны, сам Круча, Андрэй Вышэнскі, Роберт Ружевіч, Бэла Ахметова, былі неверагодна знакамітыя, не менш, чым галівудскія акцёры ці алімпійскія чэмпіёны. У Лондане быў нават клуб фанатаў Ахметавай, да якіх яна, пэўна, і ехала. «Футбалістка», – цадзіў пра яе непрыстроены ні да якіх клубаў паэт Каваль, які зараз пахмурна глядзеў з веранды другога паверха. Ён імгненна ўскіпаў, калі размова заходзіла пра некага з гэтай чацвёркі. «Паэт не можа мець футбольнай славы». «А калі ён займеў яе?» – пытаў Віктар, якому якраз такой славы і не хапала. «А калі займеў, значыць, не паэт». «А хто?»
Блазен! Адразаў каваль і гразіў ніколі болей ніводнага верша Віктара не перакласці. Няхай цябе блазны перакладаюць. Паэт Юры Каваль меў дар не меншы за дар Шкляра. Хоць Шкляр казаў, што Каваль усё, нават свіст ветру ў яго перапісвае. Таму, калі Шкляр, вітаючыся, махнуў Кавалю кіем, той нават брывом не зварухнуў у адказ. Олег! Віктар! Падняўся з-за стала заўсёды гасцінны Круча. Давайте да нас! Бэлу праводзім, заўтра ў Лондан едзе. Віктару хацелася дагаварыць са Шклярам сам-насам, але не падысці нельга было. І калі падыходзілі, Віктар убачыў, як у калідоры, які вёў з рэстарана ў бар, прамільгнуў, невядома скуль узяўшыся, дырэктар антыкварнай крамы 300-й секцыі. Гэта не здзівіла. Гандляроў у рэстаране дома літаратара заўсёды было не меней, чым паэтаў, але дырэктар антыкварнай крамы быў незвычайны гандляр. І Віктару падумалася, што ён тут не выпадкова. «Ты можаш кіем Каваля з веранды дастаць?» – спытаў Олега, калі яны падышлі да стала Круча. «А то запрашаем, да запрасіцца не можам!» І пацікавіўся ў Віктара. «Ты дзе прападаеш? У більярднай са Шклярам жывеш?» Шкляр нервова павёў носам. Олег не гразіў, як Каваль, што ніколі болей ніводнага верша Віктара не перакладзе. Але да сяброўства ягонага з Ягорам Кручаненкам, Кручам, адносіўся стрымана. І Віктар падазраваў, што праз рэўнасць. Дзіўна, але жанчын сваіх, нават жонку, Шкляр ні да каго і ніяк не раўнаваў. А вось сяброў яшчэ як. Тым больш да такой знакамітасці, як Круча. Старэйшы і за Віктара, і за Шкляра, Ягор Кручаненка быў лідарам таго пакалення, якое называлі пакаленнем шасцідзясятнікаў, і якое вывела паэзію на стадыёны. Гэта быў фантастычны час. Уся краіна ад Сахаліна да Масквы і Брэста сцялілася пад ногі паэтаў літаратурнымі падмосткамі. Людзі тысячамі ішлі слухаць вершы, гэтаксама як прыходзілі глядзець футбол ці хакей. І хоць Каваль казаў, што ідуць яны не на паэзію, бо паэзіі на стадыёнах быць не можа, сам ён таксама стаяў перад трыбунамі стадыёнаў і быў імі любімы. Праўда, не так, як Круча. І ў тым была праблема. Не толькі ў Каваля, у Шкляра таксама. І яшчэ ў многіх паэтаў, якія, называючы Кручу з ягонай кампаніяй эстраднікамі, штукарамі, блазнамі, як бы баранілі чысціню паэзіі, а насамрэч люта зайздросцілі ім. Пазней, калі час гэты скончыўся, шасцідзясятнікі зайздросцілі самім сабе. Што ж, калі ты хоць аднойчы адчуў тыя пульсацыі, тую энергетыку тысяч людзей, якая наскрозь пранізваючы цябе касмічным ветрам ляцела на сцэну, калі ты паўстаў на тым ветры, удыхнуў наркатычнае паветра стадыёна, які адгукаўся табе то цішынёй, то гулам, то громам, ты ўжо нічога больш пранізлівага не адчуеш, не ўспомніш, не знойдзеш у памяці нічога, што магло б раўняцца з тым ветрам, з тым гулам, з той цішынёй. Усё гэта разам з мільённымі накладамі кніг і літаратурных часопісаў, з дэбатамі ў інтэрнатах і на інстытуцкіх вечарынах, з неверагодным, бо было самым нечаканым з усяго, што не чакалася, адчуваннем свабоды, называлася адлігай. І талай вадой сышло разам з ёй. Віктар быў агаломшаны, упершыню пачуўшы Кручу, Вышэнскага, Ружэвіча, Ахметаву на стадыёне ў Лужніках. І хоць ён спазніўся, бо пазней за іх нарадзіўся у шасцідзясятнікі, але ўсё ж паспеў, дзякуючы Кручу, адчуць тое, што адчувалі яны. «Зямляк!» Моцна, нібы даючы зразумець, што сёння спаткаўшыся, заўтра яны не развітаюцца, абняў яго пры знаёмстве Круча. «Я таксама беларус, мая бабка з Палесся». І хоць Круча, які называў сваю беларускую бабку Ганну бабуляй усяго свету,
кім толькі не называў сябе самога. Ён сапраўды па-зямляцку падаў руку Віктару, тады яшчэ амаль хлапчуку, усцягнуўшы яго на прыступку апошняга вагона цягніка стадыённай паэзіі, у якім Віктар, хоць і не ад Сахаліна да Брэста, бо цягнік ужо сыходзіў са свайго часу, але некалькі станцый паспеў праехаць. З ветрам, як у вершах Каваля. «Маргер, ты ім вершы прачытай, якія да партыйнага з'езда напісаў». Раптам цяжка, як валун уніз кінуў, прамовіў Каваль. «Ім спадабаецца. Яны пра гэта якраз пакуль цябе не было гаварылі, у якое ты лайно ўліпнуць можаш». У голасе ягоным не было зайздрасці. Ды Каваль і не мог гэтаму зайздросціць. Калі Вышэнскі напісаў «Нас многа, нас можа 4», Каваль напісаў «Я адзін». І ўвесь ён быў у гэтым. Зрэшты, як і Шкляр. Што вы такое прыдумалі, Юрый? Плаўна ўскінула галаву на вытанчанай шыі Ахметова, якая, пабойваючыся Каваля з ягоным характарам, заўсёды звярталася да яго на «вы». Мы размаўлялі зусім пра іншае. Андрэй, праўда, сказаў, калі Віктар увайшоў, вось і з'ездаўскі паэт. Але нічога болей, тым больш пра... Пра лайно яна, пачырванеўшы, не вымавіла. Віктар не бачыў, ці пачырванеў ён, але кроў, якая прыліла да твару, адчуў. «Няхай прачытае», – не сунімаўся Каваль. «Я паслухаю. Ад часоў Сталіна з'ездаўскіх вершаў не чуў». Што яго сёння, да яшчэ аднаго сюды прывяло? Ці хто прывёў? Чамусьці ўспомніўся дырэктар антыкварнай крамы, які сышоў, убачыўшы Віктара са Шклярам, у бар. Каваль не быў хадаком па рэстаранах. Ён, калі ўжо запіваў, дык не меней як на 3 сутак. І што яму 3 гадзіны ў рэстаране? Да таго ж ён меў жонку-татарку, праз якую ўсе яму зайздросцілі, бо яна трывала любыя ягоныя капрызы, выконвала, як тая рыбка залатая, любыя жаданні. Басанож па снезе магла ў краму пабегчы, калі ён прачынаўся сярод ночы, што з ім здаралася, і кідаў «выпіць». Ён і цяпер быў на падпітку, Каваль. Але раней нават п'яны нічога такога ў адносінах з Віктарам сабе не дазваляў. Наадварот, бараніў яго ад нападак. І Віктар падумаў, слухаючы, як голас Каваля пульсуе разам з крывёй у скронях, што калі зараз дараваць яму, дык ніколі ўжо іх адносіны не выраўняюцца. Так і будзе Каваль глядзець на яго з другога паверха. А Круча, Вышэнскі, Ружэвіч, Ахметова, Шкляр будуць ведаць, чаму ён зверху глядзіць. Значыць, гэтага нельга дапускаць. Нельга зараз яму прайграць. І Віктар не прыдумаў нічога лепшага. Ускінуў, пастараўшыся зрабіць гэта плаўна, як толькі што зрабіла Ахметова галаву, і стаў чытаць напісаны да з'езда верш, чуючы шорхат лёду, у якім патанае ягоны голас, і Каваль не даслухаў яго. «Хто пераклаў? Шкляр ці Круча?» Паспрабаваў дастаць ён яшчэ і Шкляра з Кручам, але перш чым тыя паспелі што-небудзь адказаць, Ружэвіч прагаварыў ціха. «Мутня якая». На што Каваль ускочыў, ледзь парэнчы веранды не абламаўшы. «А што ў вас не мутня?» І працытаваў Ружэвіча. «Па нацыянальнасці я савецкі. Не мутня?» І тут жа ён дзеля гэтага, мусіць, і справакаваў Віктара на з'ездаўскі верш, каб залатую 4 дастаць, успомніў радкі Кручы. «Считайте меня коммунистом, вся жизнь моя скажет вам, не мутня? А на все вопросы отвечает Ленин», перакінуўся ён на Вышэнскага. «Не мутня? Дык чаго вы тады да Маргера прычапіліся?» Гаркнуў ён зверху ўніз, хоць ніхто, апроч яго, да Віктара не чапляўся. «Ніхто да яго не чапляецца, апроч цябе», міралюбіва сказаў Круча. «Да чаго тут чапляцца? Звычайныя, як на замову, вершы. Як помнік Леніну каля праўлення калгаса, проста фігура. Каму ў галаву прыйдзе ацэньваць яго як скульптуру?
Паспрабаваў круча абараніць Віктара. Адзіна, жонка скульптара Эдуарда Стругавога, які гадоў 5 таму з'ехаў у ЗША, а ёй з ім выехаць не дазволілі, з СССР не выпусцілі, сказала: Мне прыйдзе ў галаву любы помнік ацэньваць як скульптуру. І Эдзіку тое самае ў галаву прыйшло б. Гэта для партыйцаў з гэбістамі Ленін фігура, а не скульптура. Афіцыянт, які нёс віно да стала, зрабіў выгляд, нібы забыўся нешта ўзяць на кухні, і пайшоў назад, каб жонку эмігранта не чуць. Пра кручу хадзілі плёткі, нібы ён звязаны з Лубянкай, з КГБ. І, пэўна, праз гэта Стругавы і ягоная жонка лічылі, што круча мог ім дапамагчы ўсёй сям'ёй выехаць за мяжу. Але не дапамог. Кручу ўвогуле ў чым толькі не вінавацілі, без дай прычыны. Не толькі паэты, але і мастакі, музыкі лічылі, што яны нечым праз яго абыдзеныя, прэміямі, званнямі, і крыўдавалі, немаведама што пра яго выдумляючы. Аднойчы круча, які любіў запрашаць на свае вечарыны эпатажных, нечаканых для публікі людзей, запрасіў выступіць разам з ім Стругавога. Са сцэны Стругавы нічога эпатажнага не сказаў, а калі пасля вечарыны і пасядзелак у рэстаране заехалі да яго ў майстэрню, дзе яшчэ выпілі, раптам усхадзіўся. «Ты гэбэшны агент, сексот! Пляваў я на цябе!» крычаў п'яны скульптар Стругавы паэту Кручаненку, якога колькі той не выпіваў, Віктар ніколі не бачыў п'яным. Але праз нервы, мусі быць, круча ўсё ж захмялеў, шпурнуў раззлавана цэлячы ў гаспадара майстэрні бутэльку з шампанскім, прамахнуўся, і бутэлька ўдала, так што белы пыл пасыпаўся, гахнула ў дрэва жыцця, якое Стругавы хуценька зляпіў з гіпсу, каб паказаць францужанкам, дзвюм дамам з парыжскай мэрыі, якім перад тым на пальцах расказаў пра ідэю, маўляў, кожны палец, кожная галіна дрэва – нейкая сусветная падзея, знакамітасць. І дамы з мэрыі зацікавіліся, сказалі, што ў Парыжы такая скульптура прыйшлася б да месца. Але ж самой скульптуры не было. Стругавы некалькі разоў пачынаў ляпіць яе і кідаў, бо калі са знакамітасцямі старажытнай Грэцыі ці Рыма ён больш-менш разабраўся, дык шмат хто з новых знакамітасцяў, як жаліўся Стругавы, абавязкова аказваўся сукай. А зараз вось гэткая ж сука, сексот, які прыкідваецца паэтам, яшчэ і ягонае дрэва жыцця раструшчыў. Дык што цяпер рабіць? Зноў перад французамі пальцы загінаць, на кучы гіпсу седзячы? І хто заплоціць за шампанскае, за гіпс, за скульптуру на Плэс де Вікторі? Чаму не ў самым цэнтры? На плошчы Згоды ці на Вандомскай? Вінавата пытаў круча. Ты варты цэнтра Парыжа, Эдзік. У той вечар яны зрабілі выгляд, нібы памірыліся. А насамрэч памірыліся, можа быць, толькі тады, калі абодва скончылі жыццё ў Амерыцы. І адзін папрасіў, каб яго пахавалі дома, а другі не. Я магу зразумець студэнта, якому есці няма чаго, і ён ленінскі пакой у калгасе афармляе. Дагаворвала сваё жонка Стругавога. Хоць Эдзік і галодны гэтага не зрабіў бы. І тым больш не пісаў бы лозунгі ці лісты ў ЦК. Бог усё бачыць, усё чуе. Не адставала яна ад кручы. І Шкляр, пэўна, вырашыў выручыць яго, на іншае размову перавесці. Часам бывае, што нават тэлефануе. Хто тэлефануе? Не зразумела Дзіна. Бог. У мяне знаёмы егер на Умбе ёсць. Ён праз дачку начальніка вырашыў кар'еру зрабіць. На кручок яе, як ён казаў, узяў. Разумеў, што яно не надта прыстойна, нават падлавата выглядае. Папрасіў Бога дараваць. І што? І Бог пачуў яго. Патэлефанаваў, дараваў. Хакнуў зверху каваль. А Бэла плаўна павярнулася да Віктара, які зноў, адчуўшы, як прылівае кроў да твару, сказаў: «Дзякуй, што запрасілі». Падняўся і пайшоў. Вось круча не мог зрабіць такога, а Шкляр мог. І зрабіў, разумеючы, што ўсе ведаюць пра Ганну. Таму і зрабіў. Ён называў гэта прафілактыкай вірусных захворванняў.
Вірусолаг знайшоўся. Віктар, як любіў у шкляры паэта, гэтак жа ненавідзеў у ім вірусолага, якога зараз быў гатовы на часткі парваць, засмажыць і ці самому з'есці, ці сабакам скарміць. «Ды пачакай ты!» – дагнаў яго ў бары Круча. «Мусіць, я ўсё ж не беларус, бо не такі крыўдлівы, а калі беларус, дык трохі». Да іх, дробненька перабіраючы нагамі, падбег, нібы толькі й чакаў, калі яны з рэстарана выйдуць, дырэктар антыкварнай крамы. «Вы, величайший поэт России, Егор Александрович, величайший! И у вас, Виктор Павлович, большущее будущее, большущее! Буду польщен, если позволите с вами за ваше здоровье выпить!» Пстрыкнуў ён пальцамі бармену, які тут жа напоўніў 3 келіхі і Круча, каб, мусі быць, не затрымлівацца, без ніякіх слоў у адказ выпіў. Таму і Віктару нічога не заставалася зрабіць, як выпіць свой келіх. Пітво, у якім нагадала напой, што смакаваў ён у кабінеце дырэктара крамы, а той толькі прыгубіў. «Какие вы, Егор Александрович, на концерте в День чекиста стихи на Лубянке прочитали? Что толку шумным быть поэтом, какая в этом благодать, а вот бесшумным пистолетом полезней право обладать. Это потрясающе, потрясающе! А как пошутили, как пошутили! Подарите, мол, бесшумный пистолет, потому что если узнают, что я у вас выступал, мне ничего не останется делать, как застрелиться, а я не хочу шума. Жаль, что уходите. Желаю здравствовать, польщен, польщен». «Паехалі да мяне», – прапанаваў Круча, калі выйшлі на вуліцу. «Дома ў мяне скрыня хванчкары, віна, якое заўсёды было ў кабінеце Сталіна». Раздел 11. Адчыніліся дзверы, у сталінскі кабінет укаціўся качарыга. Купала і не пазнаў яго адразу. Падумаў, што Карла нейкі ў Сталіна, як у цара ці караля. Гэтак і без таго маленькі качарыга, укаціўшыся ў сталінскі кабінет, зменшыўся. Зрабіўся не вышэй за стол. «А вы думалі», – задаволена сказаў Сталін, убачыўшы, як здзівіўся Купала. «Сталін таксама жывы чалавек, і пакуль яго Берыя не знішчыў, можа іншым разам пажартаваць». Падвёў ён качарыгу да Купалы. «Ну, павітайцеся». Качарыга сутаргава падаў руку. Купала вяла, але паціснуў. «Вось і спаткаліся старыя сябры», – іранічна усміхнуўшыся, зірнуў Сталін на Купалу. «А вы думалі, не спаткаецеся?» Пад локаць павёў ён качарыгу да пісьмовага стала. «Вы ў партыі, таварыш качарыга?» І калі качарыга гэтак жа сутаргава, як падаў руку, кіўнуў, Сталін пасадзіў яго за стол. «Тады пішыце рэкамендацыю ў партыю таварышу Купалу». «Таварыш Сталін», – пачаў Купала і змоўк. «Што?» – яшчэ больш узвесяліўся Сталін. «Хочаце сказаць, што ён данос на вас напісаў? Дык ён жа пісьменнік, таму і піша у розных жанрах. Учора данос, сёння рэкамендацыя, заўтра зноў данос. Цяпер ён і на таварыша Сталіна данос можа напісаць, бо рэкамендацыя ў партыю – справа добраахвотная, а не змушаная. Таварыш Сталін
напіша таварыш Качарыга. Змусіў мяне даць рэкамендацыю. А спытайце яго, таварыш Купала. Данос ён напісаў добраахвотна ці змушана? Качарыга проста на вачах змяншаўся, нібы ўрастаў у падлогу. «Пішыце», — падаў яму самапіску Сталін. І сказаў, зірнуўшы на Мяркулава. «Можа, так напіша, што адной рэкамендацыі хопіць». Камісар, падбадзёраны позіркам правадыра, дазволіў сабе пажартаваць. «Так не зможа, не Пушкін». «Бо не прызначылі», — з нечаканай сур'ёзнасцю падхапіў банальны жарт Сталін. «А прызначылі б, быў бы Пушкін. Хай бы і нічога, апроч даносаў, не напісаў». Сталінскага жарту Купала не зразумеў. «Можна міністра прызначыць міністрам, таварыш Сталін, а Пушкіна прызначыць Пушкіным нельга. Ён нарадзіўся паэтам». «Паэтам так», — згадзіўся Сталін, «але не Пушкіным. Разумееце? Пушкіным ён прызначаны. Замест яго мог быць прызначаны нехта іншы, Дзяржавін. Прозвішча нават больш падыходзіць, чым Пушкін. Ці вы мяркуеце, што Купалам вы сталі, бо нарадзіліся Купалам? Гэта мы вас Купалам зрабілі. Мы вас ім прызначылі. Хоць маглі прызначыць іншага, а вас пакінуць Луцкевічам. Так, таварыш Качарыга?» Качарыга, які за сталінскім сталом, сталінскай самапіскай, пісаў Купалу рэкамендацыю ў сталінскую партыю, падскочыў. «Луцевічам, таварыш Сталін, гэта я памылкова». І, убачыўшы, як ускінуў галаву Мяркулаў, раптам выгукнуў: «Я таксама вершы пішу!» Такой прухкай рэакцыі ад, здавалася б, на смерць запалоханага чалавека ніхто не чакаў. Сталін нават разгубіўся трохі. «Вось бачыце, таксама пішу. На машыну напісаў, а кажуць, што безгаловы». Падобна было, што Сталін сапраўды, як распавядалі пра яго па радыё, усё пра ўсіх ведае. У крытыка Качарыгі была мянушка «вершнік без галавы». У Мінску ён быў адзіным, калі не лічыць Купалу і Коласа, пісьменнікам, які меў машыну. Сядаючы за стырно, ён праз нізкаросласць сваю з-за таго стырна амаль не віднеўся, праз што і займеў мянушку, узятую з рамана Майнрыда. Яго баяліся. Не праз тое, што, не падклаўшы падушку пад азадак, не бачыў дарогі і мог задушыць. Баяліся, бо мог задушыць, напісаўшы пра тое, чаго не бачыў. «Так», — зайшоў за спіну вершніка без галавы Сталін. «Што вы тут напісалі? Даўно ведаю таварыша Луцевіча Івана Дамінікавіча і рэкамендую прыняць яго ў партыю вялікага правадыра савецкага народа таварыша Сталіна. І гэта ўсё. А што вы пра яго ведаеце? Тое, што ён памёр. Ведаеце? Тое, што фашысты, лютыя ворагі нашай партыі, нашага народа, ягоным іменем вуліцу ў Мінску назвалі, ведаеце? Што нацыяналісты як сцяг узняць яго гатовыя, ведаеце?» Сталін спытаў і чакаў. Твар Качарыгі стаў зялёным, як сукно на стале. «Ведаю», — заікнуўся ён аднекуль з-пад стала, і Сталін болей не стаў чакаць. «Ведаеце? І рэкамендуеце ворага нашай партыі ў нашу партыю? Ды яшчэ мёртвага! Наша партыя, па-вашаму, партыя нябожчыкаў? Партыя мёртвых?» Качарыгі з-за стала не стала відаць. «Гэта не яго», — ледзь прамовіў ён шэптам, і Сталін нахіліўся. «Што не яго?» «Не ягоным іменем», — дашаптаў Качарыга, — «названая вуліца. Але я думаў, што так лепей». «Каму лепей?» «Вам. Мне здалося, што вам, нам, вашай партыі». «Чыёй партыі?»
Качарыга ўсхліпнуў. Раз, другі. Партыі вялікага правадыра савецкага народа таварыша Сталіна. І ўгадаў, весела сказаў Сталін і падаў Качарыгу карычневую з чырвонай аблямоўкай, як у купалы насоўку. Угадаў, а плачаш. Вось калі б не ўгадаў, плакаў бы. А так, чаго плакаць? Ну-ну, ідзі. Можаш сказаць таварышу Паскробышаву, што мы мяняем табе ордар на ордэн. На які? Спытаў адразу Качарыга і тут жа зразумеў, убачыўшы, як Сталін насупіўся, што дарма спытаў. Шморгнуў носам. Мне б насоўку вашу на памяць, таварыш Сталін. Насоўку Сталіну, як здалося купалу, было шкада больш, чым ордэн. Але і з кнарам пры беларускім паэце выглядаць не хацелася, таму ён буркнуў. Бяры, але яна са смэркамі. Мне, пачаў Качарыга і замоўк, бо далей, відаць, не ведаў, што сказаць. Не скажаш жа, падумаў купала, што і сталінскія смэркі ўзнагарода. А Качарыга, памаўчаўшы, сказаў: мне і смэркі таварыша Сталіна ўзнагарода. Сталін узяў у яго насоўку, высмаркаўся. Калі ласка, свежая. Вярнуў насоўку і, чхнуўшы, націснуў кнопку на стале. Аляксандр Мікалаевіч. Увайшоў ягоны сакратар, генерал Паскробышаў. Сталін махнуў рукой у бок Качарыгі. Выдай яму знак пашаны. Паскробышаў кіўнуў і зрабіў выраз на твары, нібы яшчэ нечага чакае. Усё, зноў махнуўся рукой Сталін. Што яшчэ? А што пасля? Спытаў сакратар, падводзячы да дзвярэй Качарыгу, і Сталін плячыма пацепнуў, а Мяркулаў сказаў, на гадзіннік зірнуўшы. Пасля няхай начэпіць ордэн і замест таварыша Купалы ў труне паляжыць, бо людзі там ужо збіраюцца, а труна пустая, могуць няправільна зразумець. Жаданне займець ці большую, ці яшчэ адну ўзнагароду на імгненне перамагло ў Качарыгу страх. Дык у таварыша Купалы ордэн Леніна, сказаў ён, і тут жа яшчэ раз пашкадаваў, што раптам асмялеў, бо Сталін згадзіўся з Мяркулавым. Няхай паляжыць, а мы тут падумаем. Магчыма, замест таварыша Купалы таварыша Качарыгу пахаваем. Вядома, за дадатковую ўзнагароду. Як бы супакоіў ён абселага ў дзвярах Качарыгу і зноў чхнуў. Раз, другі, трэці. Стаяў і чхаў, шукаючы на стале, чым бы нос выцерці. Расчхаліся яны. То Мяркулаў на Лубянцы, то Сталін у Крамлі. Магу сваю даць, дастаў насоўку Купала. Яна, праўда, з крывёй, але на чырвоным не відаць. Ён не чакаў, што Сталін возьме насоўку, а той узяў, выцерся. Без крыві нічога не бывае. Ціха, але выразна прамовіў Сталін, пачакаўшы, пакуль Качарыга, як рак, задам, чапляючы нагой за нагу, выпаўз з кабінета і паўтарыў, узвысіўшы голас. Нічога, таварыш Купала, не бывае без крыві. Горкі песню пра сокала правільна напісаў. Ён захлынуўся б маёй крывёю. А я паглядзеў, як вы з гэтым смаркачом, з Карлам гэтым курдупым, які на вас данёс, праз якога вас не стала, за руку паздароўкаліся. І падумаў. Тут ён рэзка, не зрабіўшы ніякай паўзы, павярнуўся да Мяркулава. А ты што падумаў, Усевалад? Мяркулаў ужо зразумеў, што і сцэнку з даносчыкам, і ўвогуле ўвесь сённяшні спектакль Сталін разыграў не толькі для Купалы, але і для яго, і што цяпер ад ягонага адказу залежыць вельмі многае.
калі не ўсё. Таму ён сабраўся і, адолеўшы імгненную разгубленасць, вырашыў пайсці ва-банк. Я падумаў, што Берыя сказаў вам, нібы гэта я запанікаваў у мінулую восень. Пабаяўся, што вы здасцё Маскву. А гэта ён запанікаваў і пабаяўся, таварыш Сталін. Усё было так, як я вам напісаў. Сталін моўчкі паклаў люльку ў попельніцу, узяў са стала рэкамендацыю ў партыю, напісаную Качарыгам, склаў у 4 столкі, падаў Купалу. Вось бачыце, таварыш Купала, усе нешта пішуць. Усеагульная адукацыя. І павярнуўся да Мяркулава. А ты паздароўкаўся з Лаўрэнціем, калі з Куйбышева вярнуўся, Усевалад? Мяркулаў прамаўчаў. За руку, працягнуў правую руку Сталін. За руку, Усевалад? Так, адступіўшы на крок, выціснуў з сябе камісар. За руку, таварыш Сталін. Ён адступіў на крок, каб не казаць гэта Сталіну ў твар, каб, не дай бог, сліні не пырснулі, а выйшла так, нібы адступіў, каб не паціснуць завіслую ў паветры сталінскую руку. Сталін гэта скарыстаў. Руку не апусціў. Рука вісела. Мяркулаў стаяў, не ведаючы, што рабіць. Паціскаць позна, не паціснуць. Пацалаваць? Праблема з паэтамі, таварыш Купала, палягае ў тым, што іх, прызначыўшы, даволі цяжка зняць. Не апускаючы рукі і не гледзячы на Мяркулава, сказаў Сталін. Складана. Але гэта з паэтамі складаная праблема, а не з міністрамі. Апусціў ён руку, і Мяркулаў укленчыў. Таварыш Сталін. Сталін сеў за стол, вычысціў лапаткай люльку, прадзьмуў яе, разламаў 2 папяросы, набіў люльку тытунём. Растлумачце мне, таварыш Купала, як інжынер. Прыпаліў ён і чамусьці не дагаварыў знакамітую, якую любіў паўтараць фразу «інжынер чалавечых душ». Як можна з чалавекам, які цябе прадаў, здароўкацца? Юда Троцкі мяне прадаў, я забіў яго. Ці я зрабіў няправільна? Трэба было паехаць у Мексіку і паздароўкацца з ім. Вось чаму вы гэтаму Юду Качарыгу руку паціснулі? Ён падаў, сунуў Купала ў кішэню, дзе ляжалі харчовыя карткі, качарыгінскую рэкамендацыю ў партыю. Я паціснуў. Сталін звёў і раскінуў рукі. Ён падаў, вы маглі не паціснуць, і ніхто б яму болей руку не паціскаў. А цяпер усе паціскаць будуць, бо паціснулі вы. І ён, гэты Качарыга, гэты Юда, які вас прадаў, усім казаць будзе, што Купала паціснуў яму руку нават на тым свеце. Пры таварышу Сталіну. Купала не думаў, ці паціскаць руку Качарыгу, ці не. Той падаў, і не рабіць жа было пры Сталіну з гэтага праблему. Казаць, што пры таварышу Сталіну не будзе. Таварыш Сталін неўміручы, на тым свеце быць не можа. З тым, што ён неўміручы, Сталін не стаў спрачацца. Ну, добра. Пры таварышу Мяркулаву, сказаў ён лагаднейшым голасам. Мяркулаў на тым свеце можа быць? Думаю, можа. Тым больш, што ён, можна сказаць, ужо там. Калі б камісар не стаяў на каленях, ён бы, пэўна, упаў. Гэтак яго хіснула. Купалу, які хоць і разбіўся на смерць, але адчуванне цэхавай салідарнасці ў ім не памерла, стала шкада драматурга Мяркулава. Што той зрабіў яму кепскага? Разу зубы даў. Дык жа перад тым ажывіў. Адразу ж, праўда, арыштаваў, але ўсё адно тое на тое выходзіць.
Каб толькі сабе не нашкодзіць, падумаў Купала, тут жа успомніўшы, што нашкодзіць сабе ўжо ніяк не можа, і падышоў да стала. Можна вас папрасіць, таварыш Сталін? Не расстрэльвайце, калі ласка, таварыша камісара, няхай п'есы піша. А раптам напіша такую, што адной будзе дастаткова, каб... Сталін падаўся ўперад, абапёрся на стол, спрабуючы з крэсла ўстаць, але нешта хруснула ў ягоным калене, і ён адкінуўся назад. Каб што? Ну скажыце, каб што? Вунь Горкі напісаў на дне. І што? Нехта з дна падняўся? Купалу апошнімі гадамі ногі балелі, толькі па смерці перасталі, і ён падумаў, што Сталіну таксама баляць, калі з крэсла ўстаць не змог. А хоча, каб нехта з дна. І ў Горкага, дарэчы, ногі балелі. Даўся яму той Горкі, нібы іншых пісьменнікаў няма. Пачытаў бы Чорнага, дык не пытаўся б, ці можа знішчыць беларус беларуса. Чорнага? Гэты чорны хіба пісаў пра беларусаў? Перапытаў нібы думкі не толькі жывых, але і мёртвых чытаў Сталін. Я паслаў яго ў Пскоў, прызначыў намеснікам камісара Паўночнага фронту, а ён збег у Парыж. Антысавецкі часопіс там выдаваў. Мне антысавецкі часопіс ягоны чытаць. І, убачыўшы на твары Купалы неверагоднае здзіўленне, Сталін дагаварыў весела. Што, не ведалі? Вось я і папрасіў французскіх камуністаў, каб яго... А яны дом ягоны спалілі. Ён і памёр. Так яму дома стала шкада, што... Што гэта вы гэтак на мяне вырачыліся, таварыш Купала, нібы ў мяне рогі выраслі? Тое, што Чорны быў намеснікам камісара Паўночнага фронту, а пасля выдаваў антысавецкі часопіс, меў у Францыі свой дом, было такой навіной, што Купала пашкадаваў, што памёр. Да ўсяго ён бачыў Чорнага 3 дні таму жывога. Таму і вылупіўся на Сталіна, нібы ў таго выраслі рогі. Таварыш Сталін, я бачыў Чорнага 3 дні таму, жывога. Цяпер ужо Сталін на Купалу вырачыўся. Не так, нібы той абрагаціўся, а так, нібы сказаў нешта такое, чаго не можа быць. Дзе вы яго бачылі? На тым свеце? На гэтым. У доме літаратара. Пасядзелі з ім, выпілі. Выпілі? Так. З Чорным? З Чорным. Што пілі? Гарэлку. Што яшчэ піць, калі вайна? За перамогу? Не, за здароўе, сказаў Купала і адразу пашкадаваў, што не зманіў, бо Сталін сціснуў чашу люлькі ў кулаку так, што костачкі пабялелі. Я ніколі не давяраў французскім камуністам, таварыш Купала. Мексіканскім давяраў, а французскім не. А вы? У Купалы не было ні французскіх, ні мексіканскіх знаёмых камуністаў, і ён не ведаў, каму з іх можна давяраць, каму не, таму не адказаў нічога. А Сталін, пагладзіўшы калена, усё ж падняўся, кульгаючы пракрочыў да Мяркулава. Вайна, у Маскве шпегі, а ты па Маскве з нябожчыкамі цягаешся. Знайдзі мне гэтага Чорнага, вершаплёта гэтага, які прыдумаў, што ў Сталіна калматае сэрца, хоць жывога, хоць мёртвага. Ён сказаў вершаплёта, і Купала ўспомніў, што апроч беларускага празаіка Чорнага, у якога Сталін мог нешта прачытаць пра беларусаў, ёсць рускі паэт Чорны, у якога прачытаць пра беларусаў Сталін нічога не мог. Таму і спытаў: Чорны хіба пісаў пра беларусаў? А значыць, гэта зноў блытаніна з прозвішчамі. Рускі паэт Чорны сапраўды памёр і, здаецца, памёр недзе ў замежжы, так што
ніякага шпіёна чорнага ў Маскве няма, але ёсць беларускі пісьменнік чорны, з якім можа стацца тое самае, што сталася 3 дні таму з Купалам, на пахаванні якога ў доме літаратара, зараз амаль усе беларускія пісьменнікі. І сярод усіх Кузьма Чорны, якога ўжо ледзь не знішчылі ў Мінску, кінуўшы за краты ў адзіночку, каб там ён калі не сканаў, дык звар'яцеў. Если лучшие будут бросаться в пролеты, скиснет мир от бескрылых гиен и тупиц. Полюби безотчетную радость полета, разверни свою душу до полных границ. Згадаў Купала амаль прарочыя вершы паэта Чорнага, але вершы вершамі, а нешта трэба было рабіць. І ён рашуча ўстаў. Пора мне ў труну. Заляжаўся ў маёй труне качарыга. Не прынята ў беларусаў замест нябожчыкаў хаваць жывых. Мяне чакаюць. Хто? Жэстам спыніў Сталін камісара Мяркулава, які арлом узляцеў з каленяў, каб выканаць загад злавіць чорнага жывога ці мёртвага. Чорны чакае? Кузьма? Дык ён жа разам з усімі даў на вас паказанні. Вас таксама маглі арыштаваць, пасадзіць. Вы харакіры сабе прастое ўчынілі, жывот узрэзалі. І што цяпер? Спяшаеце яго ратаваць? Папярэдзіць, што арол ляціць? Кіўнуў Сталін на Мяркулава, каб задзяўбаць яго да смерці. Дык хай задзяўбе. Гэта ж адплата. У вас і паэма ёсць, якая так называецца. І гэта справядліва, хіба не? Не згадзіўся Купала і хацеў сказаць, што чорнага катавалі, што ў адзіночнай камеры ён ледзь не звар'яцеў, што справядлівай была б адплата не яму, а ягоным катам, але падумаў, каму я ўсё гэта казаць буду, і нічога не сказаў, апроч не. Тое, што Сталін прачытаў ягоныя думкі, гэтым разам Купалу не ўразіла. Ну, прачытаў і прачытаў. Ён сам ужо чытаў Сталіна як кнігу. Такую, якую б ніколі не напісаў, бо нават не ўяўляў, што такая можа быць. Пра ўсё, што цяпер чуў ад Сталіна, Купала не раз думаў раней. Думаючы пра гэта, не спаў, рваў нервы, піў, ледзь трываючы боль, які не заглушаўся ні самаўгаворамі, ні гарэлкай, нікім і нічым. Боль здрады, боль страты. Здрады і страты сяброў, паплечнікаў, каханых. Урэшце ён гэты боль, які пасяліўся там, дзе была душа, выцесніў душу з яе жытла, з маленькага гняздзечка на сэрцы, у якім яна спявала, і боль гэты, заняўшы месца душы, як бы стаў ёю, душою, якая развучылася спяваць, а толькі крыкам крычала, гэтак драпаючы сэрца, што кроў, здавалася, пырскала з вачэй, якімі ўжо глядзець на свет не хацелася, бо ўдзень і ўначы ў іх было цёмна, чорна. Дык вось, гэты боль, які ў ім жыў і які ім стаў, а не ён, не Іван Луцевіч і не Янка Купала, пачаў шукаць шлях з невыноснага святла ў цемру, у чарнату. І проста так выйшла, што гэты шлях супаў з тым, які выбраў для яго таварыш Сталін. Але не казаць жа пра тое Сталіну. Я не пісаў паэму «Адплата». Я напісаў паэму «Адплата каханнем, таварыш Сталін». Яшчэ тады, калі быў малады. І цяпер напісаў бы, каб у маленькім гняздзечку на сэрцы. Яго ўсё ж цягнула выказаць тое, што хвіліну таму падумалася, і ён запнуўся, бо казаць пра душу, якая стала болем, пра песню, якая стала крыкам, можна было толькі самому сабе, а Сталін спытаў з цікаўнасцю:
Што ў маленькім гняздзечку на сэрцы? І Купалу кальнула пад сэрцам, хоць яно і не білася. Ён, ва ўсякім разе, не адчуваў, што яно б'ецца. Нічога ў гняздзечку. Я памёр, таварыш Сталін. Памёр, так і не пабачыўшы той новай Беларусі, пра якую пісаў, якую прарочыў, пра якую марыў усё жыццё. Не спраўдзіліся прароцтвы, не здзейсніліся мары. Я памёр, не сустрэўшы тых новых людзей, якіх спадзяваўся сустрэць, не дачакаўшыся той новай беларускай літаратуры, якой чакаў, і не пабачыўшы, не сустрэўшы, не дачакаўшыся гэтага ў жыцці, я хачу пабачыць, сустрэць, дачакацца гэтага ў смерці. На тое ў мяне цяпер ёсць і вечны час, і вечная надзея. Сталін расчаравана, нібы чакаў нечага іншага, уздыхнуў. Гэта вашы беларускія сны. Кіньце вы гэта. Усё, што ў вас ёсць, першая лабараторыя. А ў ёй тое, што мы для вас прыдумаем. І мы прыдумалі не толькі БССР, са сцягам, гербам і лявоніхай. Мы для вас, таварыш Купала, прыдумалі, нібы ў маленькім гняздзечку на сэрцы, дзе была душа, пасяліўся боль, які выцесніў душу з жытла, у якім яна спявала. І боль гэты, заняўшы месца душы, як бы стаў ёю, душою, якая развучылася спяваць, а толькі крыкам крычала, гэтак драпаючы. Ну, працягвайце. Паклаў Купалу руку на плячо Сталін. І Купала працягнуў, бо ўсё ж невыносна хацелася гэта выказаць. Гэтак драпаючы сэрца, што кроў, здавалася, пырскала з вачэй, якімі ўжо глядзець на свет не хацелася, бо ўдзень і ўночы ў іх было цёмна, чорна. І я пачаў шукаць шлях з невыноснага святла ў цемру, у чарнату, дзе сыходзяцца ўсе шляхі, дзе сыдуцца некалі мой з вашым, як сышоўся той, які я шукаў з тым, які вы для мяне выбралі. Але вы памыляецеся. Зрабіў ён намаганне, каб сказаць тое, што яшчэ не сказаў, і Меркулаў тут жа скарыстаў момант, каб заняць страчаныя пазіцыі. Таварыш Сталін не памыляецца. На што Сталін ніякай увагі не звярнуў. Спытаў, у чым памыляюся? І Купала дагаварыў. Вы памыляецеся, мяркуючы, нібы ўсё гэта па вашай волі. Што выбралі шлях для мяне вы, што вы мяне прыдумалі. Вы прыдумалі самога сябе. Сталін выслухаў усё, ходзячы па кабінеце, і калі Купала скончыў, стаў насупраць яго. Твар у твар. Няхай так. У нечым кожны з нас сам сябе выдумляе. І што? Нічога. Салавей не выглядае так, як ён спявае. Сталін руку да вуха прыклаў, нібы паслухаць хацеў, як пяе салавей. Апусціў. І Паўлін. Самі прыдумалі, ці народнае. Зрэшты, вы ж народны паэт. І што далей? А тое, што як толькі самі сябе выдумляць вы ўжо не зможаце, вас пачнуць выдумляць іншыя, і зусім іншае ў вас жыццё настане. Пра 5-й дзень сакавіка не забыліся? Вашы паплечнікі, вашы выхаванцы з той трыбуны, за якой вы ў авацыях стаялі, будуць зневажаць вас, проста здзекавацца з вас. Меркулаў, счырванеўшы, ужо набраў паветра ў грудзі, каб крыкнуць, тое, што ты мёртвы, не значыць, што не можаш стаць яшчэ мярцвейшы, але Сталін апярэдзіў яго. А з вас, думаеце, не? Думаеце, вас будуць услаўляць? Гэта я думаю, як вас уславіць. Стварыць з вас не проста паэта,
Неўміручую легенду, бо гэта і мая неўміручасць, мая легенда. Бо я такую з адных легендаў стварыў краіну, вечную ў легендах. А Хрушчоў пасля мяне надумае ўсё гэта парушыць. Маўляў, парушу легенду пра Сталіна і стану легендай сам. Ідыёт. Легенда не кукуруза. Легенда можа вырастаць толькі з легенды ці з крыві. Што тое самае? Дзе кроў, там легенда. З гною легенды не вырастаюць. Дык ён дурань, невук, паўлін, як і большасць тых, хто са мной. Але я не пра іх. Я пра тых, што з вамі. Пра салаўёў. Кніг панапісваюць, за мяжой атабарацца, вучэльні ўсялякія там пасканчаюць. На розных мовах рулады выдаваць навучацца. І што? Ведаеце, як яны вас назавуць? Каян Лупака. Куды да іх Хрушчову з ягоным культам? Нацыянальны геній, народная легенда. Каян. Га? Вось вы рускіх не надта любіце. А скажыце, рускія перарабілі б Пушкіна ў якога-небудзь Пукніша. Вінавацілі б яго ў тым, што ён не тое напісаў, не так жыў і не так згінуў, як ім хацелася б. Учынілі б здзек з яго памяці. Сталін упершыню за ўвесь час, які яны размаўлялі, узнерваваўся, наліў з крышталёвага графіна на крышталёвым падносе вады. Выпіў, паглядзеў на пабялелага Купалу, напоўніў яшчэ адну шклянку. І ведаеце, што яны пра вас скажуць? Што калі б вы застрэліліся ці зарэзаліся, засталіся б паэтам. А так не. Так, вы здраднік. Застаўшыся жыць, здрадзілі паэзіі. Вы тут бароніце чорнага, будучыню новай беларускай літаратуры ратуеце. А гэтая будучыня, гэтая новая літаратура, яшчэ нават не нарадзіўшыся, вас ужо прадае. Дык нашто вам яе ратаваць? У Купалы перасохлі губы, ён глытнуў вады. Зубы прастукалі па шкле, вада пралілася на падбароддзе. Сталін забраў у яго шклянку, паставіў на паднос, прайшоў за свой стол. І навошта вам паміраць? За каго? Дзеля чаго? Ажывілі мы вас, і жывіце сабе. Вечна. Жывы з імі вы справіцеся. Не піскнуць, а мёртвы. Купала пастаяў, шукаючы насоўку. Не знайшоў. Выцерся даланёй. Падышоў да стала і стаў выкладваць з кішэняў цёмна-карычневага, тонкага сукна ангельскага гарнітура тое, што ў іх было. З левай унутранай кішэні пінжака чорны скураны партманет з харчовымі карткамі, пасведчанне сябра Саюза савецкіх пісьменнікаў і качарыгінскую рэкамендацыю ў партыю. З правай яшчэ адзін скураны партманет, карычневы з абанементам у сталовую літар А, нататнік і аловак з пазалочаным наканечнікам, з бакавых кішэняў партабак з тытунём эліт, пушачку з папяроснай паперай, запальніцу, пачаты пачак ізафініну. Памацаў, ці не засталося нечага ў кішэнях, паправіў цёмна-чырвоную агатавую шпільку на гальштуку, цёмна-чырвоныя агатавыя запінкі на абшэўках белай кашулі і сказаў: «Я не хачу жыць». Відаць было, што Сталіна гэта па-сапраўднаму ўразіла, бо дасюль у яго ўсе прасілі жыцця. Толькі жыцця. Хоць якога, але жыцця. «Жыць не хочаце», — пагартаў ён Купала ў нататнік. Доўга гартаў, потым адклаў, узяў аловак, пакруціў у пальцах, кінуў,
Той пакаціўся па стале. А чаго вы хочаце, калі не хочаце жыць? Мяркулаў, якому, бо ўсё ж драматург, пытанне Сталіна спадабалася, стаяў чакаючы. Што ты, маўляў, на гэта скажаш? А Купала, абышоўшы камісара, сеў на крэсла да стала, за якім нядаўна абедаў, паклаў на яго рукі, на рукі галаву. Спаць. Хіба, калі памруць, яшчэ і спяць? Страсянуў яго за плячо камісар. І тут на стале Сталіна зазваніў тэлефон. Паслухаўшы, Сталін спытаў: «Самалёт гатовы?» Паклаўшы трубку, высунуў верхнюю шуфлядку стала, з гробу яе ўсё, што ляжала зверху, замкнуў і рушыў да дзвярэй кабінета, якія, падбегшы, паслужліва расчыніў перад ім камісар. «Няхай паспіць», — сказаў Сталін сакратару, кіўнуўшы на Купалу, і выйшаў з кабінета разам з Мяркулавым, размінуўшыся ў дзвярах з Гітлерам. Раздел 12. Круча жыў у тым жа доме на Кацельніцкай, што і Ганна. Толькі не ў старым, яшчэ даваенным корпусе, які будаваўся па загадзе Берыі, а ў новым, высотным. Кватэра была вялізная, такая ж, як у дачкі Брэжнева, што жыла паверхам ніжэй, і маскоўскія літаратары, большасць якіх тулялася ў спальных мікрараёнах, ужо толькі праз гэтае жытло ў прэстыжным доме не маглі Кручу не зайздросціць. Не кажучы ўжо пра ягоныя замежныя камандзіроўкі, пра заробкі, на якія ён мог дазволіць сабе купіць тое, пра што яны маглі толькі марыць. Тую ж «Волгу», машыну, на якой ездзілі міністры ды сакратары абкамаў, і купіць якую было немагчыма без таго, каб сакратары з міністрамі табе ў тым не паспрыялі. «Хто гэта частаваў нас?» — спытаў Віктар, калі яны, выйшаўшы з бара, селі ў Кручаву «Волгу», у якой ён ездзіў і на падпітку. Здаралася, што пападаўся. Тады даставаў з багажніка і надпісваў даішнікам кнігі, за што яны пакідалі яму правы. Паэтаў у той час любілі не толькі гандляры, але і міліцыянты. Дырэктар цырка. Чаго дырэктар? Цырка? А што ён рабіў на Лубянцы? Круча на яго пакасіўся. Ты б мог адразу спытаць, што я на Лубянцы рабіў? Памочнік Андропава патэлефанаваў. Як у Штаты з'ездзілі, пра сёе, пра тое, а потым будзем рады пачуць вашы вершы на нашым святочным канцэрце. Я падумаў, што адмаўляцца не варта. Ці ты б адмовіўся, калі б пра цябе хадзілі плёткі, што ты лубянскі агент? Віктар прамаўчаў. І Ягор не стаў чакаць загадзя вядомага адказу. Вось я і вырашыў. Праехаў ён на чырвонае святло. Якраз таму, што плёткі. А цыркач гэты таксама там выступаў. Потым даў мне 2 запрашальнікі ў цырк. Я схадзіў з сынам. Аказалася, ён не толькі дырэктар, яшчэ і штукар. Штукі ўсялякія з галаграмамі паказвае. Публіка шалее. Бо ўсё як у рэальнасці, але не існуе. Ты ведаеш, што гэта такое? Бачыў? Не. Як не? Трэба паглядзець. Толькі не ў цырку,
Сходзім у інстытут оптыкі, там у мяне свае людзі, пакажуць. Перад імі зноў чырвона загарэўся святлафор. Круча газануў і праскочыў скрыжаванне. Ты заб'ешся калі-небудзь. Самалёт не ўпадзе і карабель не патоне, калі на караблі ці ў самалёце ёсць хоць адзін, каму не час. У каго яшчэ наперадзе тое, чаго чакае ад яго Бог. Наўрад ці сказаўшы гэта, ён Віктара меў на ўвазе. Але слухай далей. Доўжыў Круча, язык якога, як здалося Віктару, пачаў заплятацца. Калі я ўпершыню з ім, не з Богам, з цыркачом гэтым сустрэўся, адразу падумаў, каго мне ён нагадвае. Падумаў і забыўся. А потым успомніў. Гады 2 таму я вырашыў пра Маяковскага напісаць. Чаму ён найвялікшы паэт эпохі, як Сталін сказаў? Чаму помнік у цэнтры Масквы, ды і ўсё астатняе? І ў архіве на фотаздымак наткнуўся. Маяковскі у карты гуляе. Партнёры ўсе пазнавальныя. Асеяў. Ты, дарэчы, паэму ягоную пра Маяковскага пераклаў бы. «И красное знамя белесою чайкой на сереньком занавесе заменено», працытаваў Круча, пра якога казалі, што няма вершаў, якіх ён не ведаў бы на памяць. Метафара якая! Гэта не толькі пра мхатаўцаў, пра ўсіх. Дык вось, з Маяковскім за покерным сталом паэт асеяў, акцёр Яншын, жонка ягоная Паклонская, Валянцін Катаеў, людзі, якія на сконе жыцця Маяковскага былі да яго блізкія. А 6 за сталом. Хто б ты думаў? Наш дырэктар цырка. Пальшчон. Не можа быць. Так, такога нібыта не можа быць, але ён адзін у адзін. Потым я схадзіў яшчэ раз паглядзеў. Ён. Сярод набліжаных да Маяковскага людзей нікога падобнага. Нават не ведаю, што думаць. Можа, табе нешта вядома? Як я зразумеў, ты з цыркачом гэтым знаёмы, хоць зрабіў выгляд нібы не. Круча меў такую якасць. Заўважаць тое, чаго не заўважалі іншыя. А ён, пачаў Віктар, разважаючы, ці сказаць Кручу, што дырэктар цырка зусім не дырэктар цырка, а хто? Дырэктар крамы? Лётчык? А ён не ў лётным шлеме быў. Круча не паспеў адказаць. Іх спыніла ДАІ. З суседняга паста паведамілі, што вы праехалі на чырвонае святло. Вашы правы. Уздыхнуўшы, Круча вылез з машыны і пайшоў да багажніка. Атрымаўшы надпісаную кнігу, даішнік казырнуў. Дзякуй. Дзіўнавата выглядаеце, Ягор Аляксандрович. Давайце на ўсялякі выпадак мы вас падвязём. Падвязіце, не стаў адмаўляцца Круча. Нешта сапраўды са мной і нібы не выпіваў, а як выпіў. У пад'ездзе дома сядзела ў акенцы, як сава ў гадзінніку, жаўтавокая кансьержка. Яна ж ліфцёрка, якая, адклаўшы надкусаны бублік і адставіўшы бутэльку кефіру, падала Кручу перавязаны шпагатам з сургучнай пячаткай пакунак. Ягор Аляксандрович, гэта для вас. Ад каго? Не назваліся, папрасілі перадаць і ўсё. Не адразу, бо і апранутая яна была інакш, і валасы ў яе былі светлыя, але Віктар усё ж пазнаў у жаўтавокай кансьержцы сакратарку дырэктара антыкварнай крамы Сюзанну. Круча таксама, падалося Віктару, глядзеў на Сюзанну, некага ў ёй пазнаючы, і калі ўвайшлі ў кватэру, успомніў. Гэта ж Люцыя, асістэнтка дырэктара цырка, таго штукара, які фокусы з галаграмамі паказваў. Ён ламануў сургучную пячатку,
Сутаргава, ледзь пальцы не параніўшы, разрэзаў шпагат, здзёр шэрую паперу, у якой ляжала нешта, загорнутае ў карычневую з чырвонымі кантамі насоўку. Ужо па абрысах было відаць, што гэта такое, і круча асцярожна прыпадняў ражок насоўкі. Пісталет. Яны абодва кінуліся ўніз, але на месцы кансьержкі нікога не было. У яе акенцы стаяла бутэлька кефіру і ляжаў надкусаны бублік. Браўнінг. Разгарнуў круча, калі вярнуліся насоўку. Такі ў Маяковскага быў. І спрытна дастаў абойму. Віктар ніколі не падумаў бы, што ён гэтак хвацка з пісталетам упраўляецца, як шкляр са спінінгамі. Поўная. Калібр 7,65. Ён увагнаў абойму ва ўручча, зняў засцерагальнік. На! Мне здалося, калі каваль на цябе наскочыў, ты застрэліцца хацеў. Ці спачатку вып'еш? Аднойчы Віктару ўжо прапаноўвалі пісталет, каб застрэліўся. Бацька прапаноўваў. І вось цяпер старэйшы сябар. Усё пасля цябе, сказаў Віктар, паставіўшы на месца засцерагальнік і паклаўшы пісталет на паліцу з кнігамі. А круча выцягнуў з-пад стала скрыню віна. Хванчкара. Каштаваў калі-небудзь? Шклянка файнага віна перад развітаннем з жыццём не самае горшае, што ў гэтым жыцці можа быць. Яны выпілі не шклянку і не бутэльку. Гаварылі, гаварылі, гаварылі. Бэла зманіла, што пра цябе размовы не было. Была, і сёння, і раней, Андрэй сказаў. Ці гэта каваль мне казаў? Не помню, што ў цябе ёсць шанс. Які? Што ты героем можаш стаць, калі не пабаішся? Чаго не пабаюся? Не пабаішся сказаць на з'ездзе не тое, што напісаў, а што думаеш. Пра партыю, пра Брэжнева, як яно ёсць. Што крамлёўскія старцы, што застой. Тады, што тады? Тады цябе пасадзяць, ці вышлюць за мяжу. І ў тым мой шанс? Не. Шанс твой у тым, што Брэжневу нядоўга засталося. Гады 2 ад сілы. І хто б не прыйшоў пасля яго, цябе выпусцяць. Або калі вышлюць, дадуць магчымасць вярнуцца. Гэта калі Грачын да ўлады прыйдзе. А калі Андропаў? Дык ён і прыйдзе. Хто яшчэ, калі за ім КГБ? Ён і выпусціць. Яму кроў з носу трэба будзе паказаць змену курсу. Няўжо не разумееш? Раней ён дакладваў у ЦК, што я антысаветчык. А цяпер ведаеш, што мне сказаў? Больш вы, сказаў Ягор Александрович, ніколі не будзеце невыязным. І ніхто вам указваць не стане, што пісаць і дзе друкаваць. Так і сказаў, так і сказаў, і нават паўтарыў, ніхто не будзе указваць. Цікава. А мне? Што табе? Ну, не мне, а пры мне, калі ён у Грачына на лецішчы быў. Ведаеш, што казаў? Што? Што ў народа можна забраць свабоду, але ўзамен трэба даць кілбасу. Андропаў? Так сказаў? Так. А дзе ён кілбасу возьме? Не ведаю. Але ж сказаць, што заўгодна можна. Табе і Хрушчоў шмат чаго казаў. Хіба не? Казаў. Я нават лісты яму пісаў. Ты, Хрушчову, лісты? Так. Дык Дзіна праўду сказала? Так, праўду. А скуль яна пра тое ведае? Аднекуль дазналася? Ці проста так сказала, наўздагад? І што за лісты? Яны мяне прыціснулі тады, дык у вернасці і любові кляўся. Яму, партыі. Пісаў, што я беспартыйны камуніст. Дурыў іх. А ты не падурыць, ты абдурыць іх можаш. Каб яны мяне прыціснулі. Ціскануць, канешне. Але яно таго варта. Шанс рэальны. Толькі паспець сказаць. Нядоўга, коратка. І назаўтра ўвесь свет. Ты ўяўляеш, якая на цябе абрынецца слава. Давай за гэта вып'ем.
Віктар з ліку збіўся, якую выпівалі яны пляшку. Яму станавілася хмельна, дзіўна хмельна, як тады, калі піў ён з Ганнай зёлкі ў кабінеце дырэктара антыкварнай крамы. Толькі тады сорамна не было, хоць забіты Віктар Маргер вінаваціў жывога Віктара Маргера ў смерці. А цяпер ён адчуваў сорам. Неяк так адчуваў, што не зразумець было. Гэта ён, жывы Віктар Маргер, адчувае сорам перад забітым, ці забітаму сорамна за жывога. Усё блыталася, больш і больш, круцілася, віравала. І калі паплылі між вірамі зялёныя чаўны, ён, памятаючы, што з кватэры не выходзіў, падумаў, што гэта галюцынацыі. Аказалася, што не. Не зусім галюцынацыі, але і не зусім чаўны. А хатнія тапкі кручы, якія плылі па кватэры, бо нехта, ці Віктар, ці круча, вырашыў перад сном ванну прыняць. Адкруціў кран і заснуў, не закруціўшы. «Во!» – сказалі, увайшоўшы ў кабінет, у якім яны выпівалі, а цяпер адзін на канапе каля кніжнай паліцы, другі на крэсле за сталом спалі Сюзанна з Люцыяй. Зусім голыя. «Можна плаваць, а мы купальнікі не ўзялі». Круча цяжка падняў галаву над сталом і апусціў яе, не ўтрымаўшы. «Да вас, Ягор Александрович, такія госці!» – сакаталі Сюзанна з Люцыяй. «Такія госці, што мы не маглі не ўпусціць». І дзве голыя ведзьмы, якія прыйшлі ў кватэру кручы, каб паплаваць, прапусцілі паперадзе сябе Брэжнева ў маршальскім мундзіры з усімі зоркамі і медалямі, а за ім у парусінавым касцюме з кефірам і надкусаным бублікам у руках Хрушчова, пра якога Віктар ніяк успомніць не мог, ці ён жывы, ці памёр, а калі памёр, дык калі? «Вы затапілі маю дачку». Праплёхаў па вадзе, гайдаючы зялёныя тапкі, генеральны сакратар камуністычнай партыі Савецкага Саюза Леанід Ільіч Брэжнеў. І, забраўшы ў Хрушчова кефір з бублікам, сеў да стала, над якім ніяк не мог падняць галаву яшчэ не праснуты круча. «П'яце і распуснічаеце?» – спытаў яго Брэжнеў і, пальцам падазваўшы ці то Сюзану, ці то Люцыю, паляпаў яе па азадку. «Эх, я ў маладосці, але зараз не пра тое. Я табе, Ягор, хіба не дапамог?» Наліўшы кефіру ў шклянку з недапітым віном, падсунуў Брэжнеў шклянку бліжэй да кручы. «Цябе Хрушчоў», – кінуў ён, нягледзячы за спіну, – «прыціснуў? Прыціснуў. Нагляд за табой быў? Быў. Я адмяніў? Адмяніў. Кватэру выдзеліў? Выдзеліў. Дзе? Там жа, дзе і дачцэ. А ты маю дачку затапіў. Яна, між іншым, плаваць не ўмее. Добра, што галазадыя гэтыя пазванілі. Ваша Галя утапіцца можа». Брэжнеў адламаў кавалачак бубліка, падаў кручы. «На, я табе, Ягор, як сыну, як сабе, і табе, Віктар, медаль як сабе даў, ды яшчэ прэмію. На з'езд партыі вершы чытаць паклікаў, аднаго з усіх, з усяго Савецкага Саюза. На з'езд партыі беспартыйнага. Мне сёння сказалі, што ты беспартыйны. І я стрываў. Не загадаў цябе за падман партыі. Што я зрабіць з табой хацеў за гэта, не помню, але не загадаў. А вы мяне за ўсё гэта скідваць, у шыю гнаць». Хрушчоў, скочыўшы з-за спіны Брэжнева, схапіў адламаны для кручы кавалак бубліка, пакруціў перад носам Леаніда Ільіча. «А ты мяне хіба не скінуў? Хоць я табе даў не бубліка, а грызак, я ўсё табе даў, адно што вершы на з'ездзе не прапаноўваў чытаць». Да Брэжнева падплыў адзін з тапкаў. Леанід Ільіч паклаў бублік на стол, вылавіў тапак, прымераў. «Вось усе думаюць, што ў мяне ўсё ёсць.
А ў мяне нават тапкаў зялёных няма. Хоць, мусіць, і не трэба. Бо я ў іх буду, як жаба. Адкінуў ён тапак і выцер рукі аб лампасы. Я цябе, Мікіта, не скідваў. Я цябе зняў, бо ты валюнтарыст. Вось жа прасіў цябе абаранкі да кефіру купіць, а ты купіў бублік. І што мне сказаў? Калі абаранкі сказаў, дык каму як, каму 1, каму 2, каму 3. Гэта капіталізм. А бублік 1 на ўсіх. Гэта камунізм. Віктару ўспомнілася, як Хрушчоў прыязджаў у Мінск. Выступаючы на мітынгу, абвясціў, што камунізм ужо не за гарамі і беларусы будуць у ім першыя, бо гавораць па-руску. У камунізм, выходзіла, будуць прапускаць па моўным прынцыпе. «Гэта рускі камунізм», – сказаў тады Барада, «а не нейкі там камунізм хахлоў ці бульбашоў. Мы ўжо былі б у камунізме, калі б ты змоўшчыкаў супраць мяне не сабраў». Крыўдліва зморшчыўся Хрушчоў, на што ці то Сюзанна, ці то Люцыя зняла з ягонай галавы капялюш, пацалавала ў лысіну. «І мы былі б з вамі, бо голыя». А Брэжнеў павярнуўся да Віктара, вочы звузіўшы. «Як там Грачын? Капае пад мяне. Андропаў кажа, што капае. Ты не ўздумай таксама рыдлёўку ўзяць, на з'ездзе што-небудзь ляпнуць. Хоць і дзіцячая твая рыдлёвачка, але ёй і закапаю. Ці ўтаплю». Скінуў са стала шклянку, якая, булькнуўшы, патанула, генеральны сакратар ЦК КПСС і падняўся, здзіўлены, папоўз уверх бровамі. «Галя, ты чаму голая?» На парозе кабінета, засланіўшы ўвесь дзвярны праём, узнікла дачка Брэжнева, апранутая гэтак жа, як Сюзанна з Люцыяй. «Купаюся», – сказала яна. «Мне басейн з кватэры зрабілі. Плаваю і чую, як круча падбівае Маргера супраць цябе выступіць на з'ездзе. Маўляў, героем станеш, слава на ўвесь свет. І Маргер пабойваецца, але не адмаўляецца. Так што абодвух у басейне ўтапіць і ў падлогу закапаць, разам з гэтымі лярвамі». Непрыязна зірнула голая Галя на голых Сюзанну з Люцыяй, якія ўскрыўдавалі. «Дарма вы так, Галіна Леанідаўна. Мы пісталет ім перадалі, каб яны застрэліліся. Вунь, на кніжнай паліцы ляжыць». Паказала, дзе ляжыць пісталет, ці то Сюзанна, ці то Люцыя, і Брэжнеў зашлёпаў ад стала да паліцы звужанымі вачамі, гледзячы на Віктара, які раптам зразумеў, чаму застрэліўся Маяковскі. Бо не хацеў, каб яго ў басейне ўтапілі, у падлогу закапалі. Лепей самому. «На!» – падаў пісталет Брэжнеў. «Сам дык сам. За падман партыі». «Я не падманваў», – узяў пісталет Віктар. «У мяне ніхто не пытаўся, у партыі я ці не. У Мінску думалі, што я ў Маскве партыйны, а ў Маскве, што ў Мінску. У партыю ўступаюць не па месцы, а па сэрцы». «Я не думаў уступаць». «А што ты думаў?» «Нічога». «Дык цяпер падумай, куды лепш страляцца. Маяковскі ў сэрца, але лепш, мяркую, ў галаву. Каб пасля не думаць, а нахрена застрэліўся. Ну, давай, на лік 3». Віктар прыставіў браўнінг да скроні. Брэжнеў пачаў лічыць. 1, 2. І на лік 3 ў дзвярах узнік дырэктар антыкварнай крамы Вензель. «Засцерагальнік здыміце». Ці то Люцыя, ці то Сюзанна засмяялася. «Засцерагальнік паставіў, каб застрэліцца. Во ідыёт». І тут пісталет стрэліў. Сам. Віктар не націскаў курок. Адчуў, як увайшла, прабіўшы левую скронь куля, і як яна, прабіўшы правую, выйшла.
Здзівіўся, што без крыві і без болю. Дачка Брэжнева закрычала: «Прыдуркі! Я прыйшла, каб выпіць з вамі! Ягор налівае, калі залівае!» І круча схадзіў на кухню, прынёс келіхі. Віна не было. За ноч усё выпілі. Вензель узяў пустую пляшку, нагнуўся, набраў вады з-пад ног. Разліў па келіхах, падняў свой. Галоўнае ў жыцці правільна засцерагацца. Тады ў ім не будзе ідыётаў. Вада ў келіхах стала барвовай. Усе выпілі. Дырэктар антыкварнай крамы сказаў, губы аблізаўшы: «А цяпер памінкі!» І ўшчалася памінальная оргія. Брэжнеў ці то з Сюзаннай, ці то з Люцыяй, Хрушчоў ці то з Люцыяй, ці то з Сюзаннай, Круча з дачкой Брэжнева, а Вензель падышоў да Віктара, сеў на канапу. «Гэта не я, гэта яны самі. Увогуле, каб вы ведалі, усе ўсё самі і кожны сам. Пасля выдумляюць, нібы нехта іх ці змусіў, ці спакусіў. Вось і вы пасля выдумляць будзеце, што не самі, што вас ці спакусілі, ці змусілі. Круча, Сюзанна, Брэжнеў, партыя, я!» І забраў у Віктара пісталет. «Без мяне фокус не паўтарайце, можа не выйсці, як у Маяковскага не выйшла». Раздзел 13. Купала ўжо задрамаў на скураной канапе, калі ў кабінет Сталіна ўвайшоў Гітлер. У лётным шлеме з чырвонай зоркай. «Прыснулі?» – спагадліва спытаў ён Купалу. І замахаў рукамі, убачыўшы, што Купала падымаецца. «Спіце, спіце! Мы з Іосіфам час ад часу мяняемся. Ён там за мяне, я тут за яго. Сеў на самалёт і ў Крамлі». Гітлер падышоў бліжэй, і Купала ўбачыў, што ў яго розныя вочы. Адно зялёнае, якое міргала, а другое карычневае, якім ён глядзеў не міргаючы. «Бачу, што здзівіліся», – угледзеўся ён у Купалу неміргаючым вокам. «Не можаце зразумець. Нашы ідэі пераўтварэння свету падобныя, як і спосабы дзеянняў. Так што і я тут, і ён там, як дома. Без асаблівых праблем, хіба з габрэямі. Ды спіце, спіце. Што вас так занепакоіла? Вы ж, наколькі мне вядома, не габрэй». Ужо не спрабуючы зразумець, як гэта Гітлер, няхай і ў лётным шлеме з чырвонай зоркай, замест Сталіна можа быць, і як Сталін можа быць замест Гітлера, Купала падумаў: габрэй, не габрэй. Скуль ён увогуле мяне ведае? А фюрэр сказаў, нібы не паверыўшы, што Купалу пра тое невядома: «Як скуль ведаю? Я ведаю вас праз майго даўняга партыйнага сябра Вільгельма Кубе, якога паставіў генеральным камісарам у Беларутэніі». І Гітлер міргнуў зялёным вокам. «Нічога, што я гэтак Беларусь называю. Вільгельм настойвае менавіта на такой назве. Ён у мяне вучоны. Яшчэ і паэт, драматург, як і вы. І як Меркулаў», – раптам весела ўспомніў фюрэр. «Абое-рабое. Што ў Сталіна, што ў мяне. Сталінскі драматург на свайго начальніка на Берыю данос напісаў, а мой на майго намесніка, на Бормана. Прыдумаў, нібы ў таго цешча габрэйка. Калі высветлілася, што не,
Непрыемнасці былі ў Вільгельма. Судзілі за паклёп партыйным судом. Хоць, можа быць, дарма. Яшчэ нябожчык Гейдрых западозрыў, пра што ангельцы і забілі яго, што ў маім блізкім атачэнні з'явіўся крот. Сталінскі агент з мянушкай Вектар. Дык вось гэтым Вектарам, калі верыць амерыканцам, быў якраз Борман. Так што нездарма ўнюхаў Кубы ў ім нешта не тое. І я адчуў, што нездарма, дапамог Вільгельму выслізнуць з-пад суда за паклёп. Як ён некалі, даўно, яшчэ ў тую вайну, дапамог мне выслізнуць з-пад суда за сімулянства. Гітлер хіхікнуў. Я, між намі, калі на вайну ўзялі, надта не хацеў, каб мяне забілі. А хто хоча? Дык Вільгельм доктара знайшоў, габрэя, які напісаў, што я не зусім нармальны, маўляў, мастак. І паглядзіце, што малюе. У судзе паглядзелі і згадзіліся, што так, ненармальны. А я неблагім мастаком мог быць, калі хочаце ведаць. Калі б не іншае прадвызначэнне. І калі ўжо Куба за нагавор судзілі, я ж сказаў, ён жа драматург? Ці мала якія ў драматурга могуць быць фантазіі? І саслаў яго ў правінцыю, далей ад рэйхсфюрера Гімлера, які на яго зуб вастрыў. Пасля перавёў, хоць усе былі супраць, у Мінск. Ён, дарэчы, і пасля вайны хацеў у Мінску гаспадарыць. І каб не мець лішніх праблем, пачаў збліжацца з вашымі, як вы іх назвалі, тутэйшымі. Пад Мінскам раскопкі правёў, шкілет нейкі выкапаў і ў Берлін прыцягнуў, каб даказаць, што беларусы арыйцы. І што ў адносінах да іх трэба праводзіць іншую палітыку, чым у адносінах да рускіх. Продкі беларусаў, маўляў, былі ў Еўропе, і нашчадкаў іх трэба вяртаць да Еўропы. Уключыць Беларутэнію ў склад рэйху, як аўтаномію, даць ёй прыкметы дзяржаўнасці, сцяг, герб. Во як усё магло павярнуцца. А вы, партызаны, беларускія сыны, біце ворагаў паганых, каб не ўскрэслі век яны. Яно ўвогуле правільна, толькі не ў той бок напісана. Ці ў той? Вы хітры такі? Раптам зыркнуў фюрер на Купалу карычневым вокам. І доўжыў, не дачакаўшыся адказу. А Кубе, каб давесці, што вы арыйцы, што ў нас з вамі адны карані, вось што пісаў. Пачакайце, дайце ўспомніць, як там. Мы з рэйху, звязаныя ніткай адной, з сівой даўніной, што не стлела, саткаць дапаможам вам белы сувой, каб гэта краіна пад зоркай сваёй і хлеб свой і радасць займела. Прачытаў па-беларуску нават лепш за Сталіна без ніякага акцэнту Гітлер. І рукі пацёр задаволена. Бачу, што ўразіў вас. Я і сам уразіўся. Наколькі гнуткая мова. Яна і для вершаў, і для вайсковых загадаў, як і нямецкая. Таму мне і падумалася, што, мажліва, Кубе не такі ўжо фантаст. Перагаварыў пра гэта з Гімлерам, спытаў, што ён думае пра арыйскі шкілет, пра вершы, пра ўсё, што робіць Куба ў Беларутэнії. І ведаеце, што мой намеснік адказаў? Што Куба за гэта адразу можна было б расстраляць, але можна і пачакаць, пакуль яго за гэта кончаць рускія. Вось вы ўсё цяпер наперад ведаеце. Дык скажыце, сапраўды яго рускія заб'юць? Ці нашы? Купала ведаў, што скажа Гімлер, калі Куба скончыць жыццё на міне, падкладзенай пад ложак у ягонай спальні. Якое шчасце для айчыны, скажа рэйхсфюрер Гімлер. Фюрер пазяхнуў.
Зрэшты, гэта не так важна. Спіце. Каб вы толькі ведалі, як я сам спаць хачу. Заснуў бы мёртвым сном, здаецца. Але як заснеш, калі вайна? Калі за табой айчына, нацыя... Прайшоў ён углыб кабінета і сеў на месца Сталіна. За вамі, між іншым, таксама. Не такая, вядома, як за мной айчына і не такая нацыя, але кожны мае тое, што мае. Што вырваў у іншых, сціснуў у кулачок левую руку, якая была не большай за скалечаную руку Сталіна Гітлер. Ці што іншыя далі? У тую вайну вы нічога не займелі, і з гэтай вайны нічога, але Куба кажа, што пара вам нешта даць. Праблема толькі ў тым, што даваць няма каму. Вось я выканаў сваё прадвызначэнне, узвысіў нямецчыну і немцаў, узняўся над сталом Сталіна Гітлер, а вы сваё не. Хоць маглі выканаць, калі б не падаліся ў Маскву. Гэта не я прыдумаў. Гэта Куба напісаў мне 3 дні таму. І яшчэ ён напісаў, што праз тое, што мы збіраліся вас сімвалам зрабіць, вас і забілі. Спытаю сёння Іосіфа, ці так? Гітлер ізноў прысеў, зірнуў на гадзіннік. Калі дачакаюся яго. Ён у Берліне ў генералаў маіх. З імі там думае, што з намі тут рабіць. Мы Севастополь сёння ўзялі. На чарзе Сталінград. Як Іосіфу гэта не падабаецца. Ну, што мы збіраемся на Сталінград пайсці. Кажа мне, ідзіце на Варонеж, там абарона не такая моцная. Быццам я не ведаю, дзе і якая ў яго абарона. Гітлер, як нешта ўспомніўшы, засунуў руку ў правую кішэню галіфе, дастаў пісталет. Ледзь не забыўся. Кішэня глыбокая, што гэта, думаю, мне муляе ўнізе. Іосіфу, калі Сталінград возьмем, толькі страляцца. А хто яму пісталет дасць? Ды і пісталеты савецкія так сабе. Асечка, можа быць, потым будзе мучацца. Нюрнберг, суд. А гэта Вальтер. Паклаў ён пісталет на стол. Без асечак. І ўздыхнуў. Не трэба было яму сваім іменем горад называць. Вось у мяне ж няма Гітлерграда. Навошта ён Сталінград прыдумаў? З гэтага нават Манштейн, які Севастополь сёння ўзяў, жартуе. Маўляў, няхай зноў назаве горад Царыцынам. Тады можна будзе сказаць, што наўмысна яго здаў, каб пакончыць з царызмам. Дык Іосіф ускрыўдаваў. Гумару нямецкага не зразумеў. Хоць калі па праўдзе іншым разам Манштейн не надта ўдала жартуе. Мне можа нагадаць, што я яфрэйтар, а ён генерал. Іосіф такога генерала тут жа расстраляў бы, як Тухачэўскага. А я трываю. Бо хто мне гарады будзе браць? Я Манштейну гэтаму, зноў скрушна ўздыхнуў фюрэр, сёння званне фельдмаршала прысвоіў. Дык Іосіф паляцеў, каб павіншаваць яго. Ну, заадно. А Манштейн цяпер будзе казаць, што я яфрэйтар, а ён фельдмаршал. У Гітлера твар скрывіўся. Гэтак яму не падабалася перспектыва размовы з Манштейнам, які стаў фельдмаршалам. Можа, мне генералісімусам стаць? Гебельс вушы прасвідраваў. Станьце, станьце. І вам, дарэчы, калі б у Мінску засталіся, я мог званне прысвоіць. Не фельдмаршала, вядома, а, напрыклад, ганаровага сябра імперскай палаты літаратуры. Ці народнага паэта рэйху, або лаўрэата гітлераўскай прэміі. Зрэшты, можна і тое, і другое. Прэміі Гітлера, праўда, пакуль няма, ёсць прэмія Гёте, але чаму б не заснаваць маю? Ці вам не падабаецца ідэя
Трохі ўзнерваваўся фюрэр. Па вачах бачу. Чаму? Лаўрэтам сталінскай прэміі можна быць, а лаўрэтам гітлераўскай прэміі не? А якая розніца, калі я там тое самае, што ён тут? І я там, да вашага ведама, столькі літаратараў, колькі ён тут не знішчыў. Паэтаў нямецкіх сотнямі не страляў, як ён савецкіх. Ці я проста сам па сабе, вам не падабаюся. І Гітлер, уважліва паглядзеўшы на Купалу, мусі быць, вырашыў, што так, не падабаецца ён яму, і ўскрыўдаваў. А Кнуту Гамсуну падабаўся, і Герхарду Гауптману. А Гауптман не нейкай там сталінскай прэміі лаўрэат, нобелеўскай. Як і Кнут Гамсун, пра якога ваш Горкі сказаў, што ягоныя творы святое пісанне. І што мы ў тым пісанні чытаем? Фюрэр дастаў з адной кішэні Фрэнча ключ, з другой фотаздымак і паклаў яго на стол. Пачакайце, надпішу, а то забудуся. І, надпісаўшы фота, адамкнуў верхнюю шуфлядку сталінскага стала, узяў з яе нататнік. Гэта Іосіфа нататнік. Ён запісаў тое, што Гамсун пра мяне сказаў. Зайздросціць. Пагартаў нататнік Гітлер. Слухайце. Англія хацела вайны. І Гітлер агаліў меч. Ён, крыжаносец і рэфарматар, хацеў стварыць новую эпоху і новае жыццё для ўсіх народаў. Усталяваць непарушнае міжнароднае адзінства дзеля росквіту кожнай краіны. І высілкі ягоныя не сталі марнымі. Народы і нацыі падтрымалі яго, сталі поплеч з ім, каб разам змагацца і перамагчы. І ведаеце, што, сказаўшы так, яшчэ зрабіў Гамсун? Аддаў свой нобелеўскі медаль майму святапісцу Геббельсу. Той жа таксама пнецца ў пісьменнікі. Усе чамусьці ў пісьменнікі пнуцца. Дык ачмурэў ад шчасця, падумаўшы, што гэтак Гамсун ацаніў ягоную пісаніну. Спытаў Гамсуна, чым я магу аддзячыць вам, і пачуў: сустрэчай з Адольфам Гітлерам. І святапісец мой павесіў нос на квінту. Паклаўшы на месца нататнік і зверху пісталет, Гітлер дастаў з шуфлядкі складзены аркуш паперы, разгарнуў. А гэта што? Даўно ведаю таварыша Луцэвіча Івана Дамінікавіча і рэкамендую прыняць яго ў партыю вялікага правадыра савецкага народа таварыша Сталіна. А вы, Іван Дамінікавіч, у партыю вялікага правадыра нямецкага народа не жадайце ўступіць? Я напішу рэкамендацыю. Перавярнуў аркуш Гітлер, і на звароце той жа паперы, на якой Купала быў рэкамендаваны ў партыю Сталіна, той жа самапіскай Гітлер напісаў яму рэкамендацыю ў нацыянал-сацыялістычную нямецкую рабочую партыю. Няхай будуць дзве, хукнуў ён на свой подпіс і склаў паперу. Ці мала як справа павернецца? Вунь у Гамсуна як павярнулася, калі ён са мной сустрэўся. Гвалт ва ўсім свеце ўшчаўся. Ангельцы, амерыканцы, французы, самі нарвежцы калабарантам яго, здраднікам назвалі. Як можна, крычалі, паціскаць руку, якая ў крыві. Дык уся гісторыя кроў. Праз Хрыста колькі крыві пралілося. Ён сам казаў: не думайце, што я прыйшоў, каб прынесці мір на зямлю. Не мір прыйшоў я прынесці, а меч. Ні праз каго не пралілося болей крыві, чым праз яго, а вы яму не рукі, вы ногі яму цалуеце. Божы сын прыйшоў свету ратаваць. А каго ён уратаваў? Што ён зрабіў сваім прышэсцем? Парушыў, удрус перамалоў антычны свет. Свет волатаў, свет герояў, які праз яго стаў светам убогіх.
Дык вось я сваім прышэсцем сапраўды ўратую свет, вярнуў яго волатаў і герояў. У гэтым мая місія. І той жа Гамсун, у адрозненне ад многіх, гэта разумеў. Вось ён герой. Ведаеце, дзеля чаго ён хацеў пабачыцца са мной, разумеючы, як яго за гэта будуць ганьбіць, зневажаць. Што прасіў пры сустрэчы? Бачу, што ведаеце. І ён гатовы быў дзеля гэтага паставіць сябе на скрыжаванне ганьбы і знявагі. А паставіць сябе дзеля айчыны на скрыжаванне ганьбы і знявагі — гэта нават не грудзьмі на кулямёт кінуцца. Там імгненне, іскра, а тут насамрэч вялікі подзвіг. І вы маглі б паўтарыць яго. Шкада, што вы пра гэта не падумалі, перш чым ад нас з Мінска ў Маскву ўцякаць. У дзверы асцярожна пастукалі. І Гітлер хуценька сунуў паперку з рэкамендацыяй у шуфлядку, замкнуў яе, падняўся з-за стола. Заходзьце. Адольф Алаісавіч, ваш самалёт запраўлены, гатовы да вылету. Зазірнуў у кабінет сакратар Сталіна генерал Паскробышаў, пра якога Купала раптам успомніў, што Сталін жонку ягоную расстраляў, і, мусі быць, сакратар адпомсціць Сталіну хоча, таму Гітлера ў кабінет пускае і ключы яму ад сталінскага стола дае, дзе самыя сакрэтныя паперы ляжаць. А Гітлер сказаў, выходзячы ў дзверы, у якія ўваходзіў Сталін: «Зусім не таму. І зусім не пра тое вам, Іван Дамінікавіч, думаць трэба. Пра місію Гамсуна думайце, пра тое, што ён прасіў». І яны, Гітлер са Сталіным, прайшлі адзін скрозь аднаго, не размінаючыся, так нібы абодва былі бесцялесныя, жывыя нябожчыкі. Во як выкруціў, пачаў паціху ачомвацца Купала. Ведаю я, пра што Гамсун прасіў. Прасіў Нарвегію пакінуць Нарвегіяй. Прасіў захаваць незалежнасць краіны, не рабіць з яе пратэктарат. Прасіў спыніць гвалт, расправы. Прасіў. А Гітлер адказваў: гэта пасля вайны. І ўсё б нічога, можна было б лічыць гэта місіяй і нават вялікім подзвігам, калі б пасля вялікай вайны і вялікай крыві вялікі нарвежец не напісаў: мы, верныя прыхільнікі Гітлера, схіляем свае галовы перад тварам ягонай смерці. Прачнуліся, прайшоў да свайго стола Сталін. Зноў снілі вашы беларускія сны. Цуду нейкага ўсё чакаеце. А там, кіўнуў ён на дзверы, камісар чакае. Купала падняўся, падышоў бліжэй, каб развітацца, а Сталін сеў, узяў фотаздымак, пакінуты Гітлерам. Дзе гэта мы з ім? Перавярнуў ён фота. Што тут напісана? І ўголас прачытаў: Іосіф, Манштэйн хоча на поўдзень, але я пашлю яго на поўнач, на Ленінград. Твой Вектар. Купалу, можа быць, і здзівіла б тое, што ён пачуў, калі б не ўразіла тое, што ён убачыў. На павернутым да яго здымку Сталін з Гітлерам сядзелі на лаўцы ў горках. На той самай, на якой сядзеў некалі ў горках Сталін з Леніным. На Ленінград, кінуў Сталін здымак на стол. А сёння яны ўзялі Севастополь. І спытаў, тэлефонную трубку заклапочана падымаючы: як вы думаеце, Іван Дамінікавіч, нам вяртаць Крым? Мне дык болей Каўказ даспадобы.
Раздел 14. Кабінет члена Палітбюро ЦК КПСС сакратара ЦК КПСС таварыша Михаіла Андреевича Суслова, які адказваў у СССР за правільную ідэалогію, быў такі вялізны, што чалавека, які сядзеў за сталом у канцы кабінета пад партрэтам Леніна, разглядзець можна было хіба ў тэлескоп. «Праходзьце, таварыш Маргер», зачыніў за Віктарам дзверы памочнік таварыша Суслава. І Віктар доўга, нават вельмі, як яму здалося, доўга ішоў па кілімавай дарожцы спачатку да стала, які стаяў абстаўлены крэсламі ўздоўж кабінета, пасля ад стала, які стаяў уздоўж, да стала, які стаяў упоперак, з-за якога сухі, як кашчэй, гаспадар кабінета кіўнуў вузенькай даланёй. «Сядайце там». Вярнуўшыся да стала, што стаяў уздоўж, Віктар стаў каля апошняга крэсла, чакаючы, калі таварыш Суслаў падымецца і перасядзе з-за аднаго стала за другі стол. А той не падымаўся, адной рукой гартаючы, бо другую трымаў так, як яна застыла, калі ён кіўнуў далонню Віктару, нейкія паперы, а потым падняў той рукой тэлефонную трубку, адну, другую, трэцюю, нібы хацеў паказаць, колькі ў яго тут усялякіх тэлефонаў. Нарэшце сказаўшы ў нейкую «праз паўгадзіны Смерцюкова да мяне», з чаго вынікала, што на аўдыенцыю Віктару адпушчана паўгадзіны, і, мусі быць, Суслаў выклікаў Смерцюкова, каб разабрацца, як гэта паэт, ды яшчэ беспартыйны, якому проста даручана вершык прачытаць, дэлегатам партыйнага з'езда стаў, на што Віктар быў гатовы адказаць, а Суслаў усё гартаў, перакладваў паперыну за паперынай, пакуль у дзверы за ягонай спінай не ўвайшла пухленькая, уся ў кудзерках жанчына ў белым хвартушку з падносам, на якім стаялі крышталёвая цукерніца, сподак з нарэзаным лімонам і шклянка ў бліскучым падшклянку. Шклянка на падносе была адна, праз што жанчына, убачыўшы, што ў кабінеце двое, нерашуча спынілася, а таварыш Михаіл Андреевич Суслаў паківаў ёй далоняй у бок Віктара, маўляў, гэта яму. І калі афіцыянтка, ці як тут такія жанчыны называюцца, паставіўшы каля таго крэсла, дзе стаяў Віктар цукерніцу, сподак і шклянку, выйшла, таварыш Суслаў перастаў перакладваць паперы. Знайшоў. А то таварыш Андропаў пакрыўдзіўся б. Чамусьці Віктар падумаў, што імя таварыша Андропава, старшыні КГБ СССР, таварыш Суслаў у самым пачатку размовы назваў невыпадкова. «Ён вершы піша», — падняў знойдзеную паперу таварыш Суслаў. «У нас амаль усе, ведаеце, пішуць вершы. Вось паслухайце. Сбрехнул какой-то лиходей, как будто портит власть людей. О том все умники твердят, с тех пор уж много лет подряд, не замечая, вот напасть, что чаще люди портят власть». И гаспадар кабинета отклаў паперку. «Як вам?» Віктар не ведаў, што сказаць. Дакладней ведаў, але ж не скажаш такое пра вершы старшыні КГБ СССР, члену Палітбюро ЦК КПСС. «Не ведаеце, што сказаць?» Разгадаў, што не цяжка было ягонае маўчанне Суслаў. «Вось і я не ведаю. Думаю». Паклаў ён на месца паперку з вершамі таварыша Андропава, якому, пэўна, нехта ва ўладзе не падабаўся, інакш для чаго б таварыш Суслаў гэтыя вершы чытаў, а ён прачытаў іх вельмі выразна і ўзяў з зялёнай тэчкі, якая ляжала справа ад яго, іншую паперку. «Калі ласка, растлумачце мне, чаму з'езд партыі можна вітаць «Плыві, страна, эпохі ледакол», між іншым някепска, зусім някепска, а генеральнага сакратара партыі не? У чым тут праблема? Не разумею. І таварыш Андропаў не разумее. Дарэчы, я патэлефаную зараз яму, скажу, што вы ў мяне. Ды вы не стойце,
Сядайце, піце гарбату, ешце цукеркі, крамлёўскія. Такіх смачных вы ніколі не елі. Ды я не еў. Я ўвогуле не ем цукеркі, а мне прыносяць. Віктар сеў. Пачуваў ён сябе скавана, няўтульна. Тым больш, што яго адразу канторай палохаць сталі, але ўсё ж з цікаўнасцю глядзеў на чалавека, які, па словах Грачына, нічым і ніяк, калі не лічыць таго, што быў худзейшы за ўсіх, не вылучаўся сярод членаў палітбюро, а вось жа больш за іншых патрэбны быў і Сталіну, і Хрушчову, і Брэжневу, якія набліжалі яго да сябе, даручаючы тое, што мала каму маглі даручыць. «Давяралі», – казаў Грачын. У ягоных руках даўно ўжо, яшчэ ад часоў Сталіна, партыйная валютная каса. Усе сродкі на фінансаванне братніх замежных партый. Гэтыя грошы практычна немагчыма кантраляваць, а ён капейкі сабе ў кішэню не паклаў. Да яшчэ двойчы ў год пералічвае ў партыйную касу частку сваёй зарплаты. 30 гадоў адно і тое паліто з каракулевым каўняром носіць. Неяк Брэжнеў на палітбюро прапанаваў скінуцца на паліто Суславу. Дык ён сам нарэшце новае купіў. У яго дома нават мэбля не свая. Казённая, з цэтлікамі, упраўленне справамі ЦК КПСС. Свае ў яго хіба толькі галёшы, якія ён ні зімой, ні летам не здымае. Суслава так і называлі. Чалавек у галёшах. Яшчэ бухгалтар. Але гэты нехлямяжы з выгляду бухгалтар у галёшах быў хітрым, крутлявым палітыкам і жорсткім чалавекам. Той жа Грачын распавядаў, як Суслаў дапамог Хрушчову скінуць маршала Жукава з пасады міністра абароны. «Дарэчы, мала хто, – казаў Грачын, – ведае за што. А за тое, што Жукаў, таемна, не сказаўшы ні слова Хрушчову, вырашыў стварыць школу дыверсантаў, сваю асабістую, можна сказаць, армію, у якую набраў 2500 галаварэзаў, якім немалую зарплату збіраўся плаціць. Як некалі Берыя гэта зрабіў. І ўсе баяліся з Жукавым звязвацца. Хрушчоў саюзнікаў не мог знайсці, а бухгалтар пралічыў сітуацыю і стаў на бок Хрушчова. Абвінаваціў Жукава ў падрыхтоўцы ваеннага перавароту. Рызыкаваў, але выйграў. А пазней выступіў ужо супраць Хрушчова, свайго дабрадзея, дапамогшы заняць ягонае месца Брэжневу і стаўшы другім чалавекам ва ўладзе. Цяпер, калі галёшы не згубіць, можа і першым стаць. Андропаву тэлефанаваць Суслаў не стаў. Падсунуў бліжэй да сябе і разгарнуў зялёную тэчку. У ЦК камсамола вам прапанавалі напісаць некалькі радкоў, прысвечаных таварышу Леаніду Ільічу Брэжневу. Вы адмовіліся. І мы маглі б знайсці іншага паэта, які палічыў бы гэта за найвялікшы гонар. Так, пэўна, і зробім, толькі перад тым замоўк на некалькі секунд гаспадар кабінета. Перад тым таварыш Грачын, да якога я даўно стаўлюся з вялікай павагай, папрасіў мяне пагаварыць з вамі. Сказаў, што вы савецкі чалавек, патрыёт, а ўсё, што тут, пальцам пастукаў па зялёнай тэтцы сакратар ЦК. І Віктар успомніў, што Суслаў на пасадзе сакратара ЦК ўжо амаль 35 гадоў, што ён праседзеў у гэтым крэсле даўжэй, чым Віктар жыве на свеце. Усё гэта нагаворы і паклёпы ворагаў і зайздроснікаў. Што ж, у нас, на жаль, такое пакуль бывае, і я гатовы паверыць, але глядзіце, вы яшчэ хлапчук, і ўжо ў антысавецкай групоўцы. Групоўка ў Мінску, а справай яе займаецца Лубянка. І як вы мне дакажаце, падумаў пра нешта і трохі змяніў інтанацыю, сцішыў пракурорскія ноткі Суслаў.
Хоць мне, можа, і дакажаце, але як вы пераканаеце таварыша Андропава, што маскоўскія чэкісты займаліся ў Мінску абы чым? Прыдуманай справай. Ці вось, вы ўжо ў Маскве, студэнт Літінстытута, антысавецкі спектакль на фабрыцы «Дукат», як тут напісана, у падвальным памяшканні са здзекам са сцяга СССР. Вас пасадзілі б, калі б таварыш Грачын не заступіўся. Паглядзеў Суслаў нейкую паперку і адклаў яе ў бок. Дарэчы, апошнім часам вы бываеце ў таварыша Грачына дома на дачы. А таварыш Андропаў у гасцях у таварыша Грачына апошнім часам бывае? Віктар часта ўспамінаў гэтае пытанне Суслава, калі таго не стала. І калі папаўзлі па Маскве чуткі, што ён не сам, што сысці на той свет яму дапамаглі. Хто дапамог? Вядома, КГБ. Хто ж яшчэ, калі месца Брэжнева заняў старшыня КГБ Андропаў? Хоць мусіў заняць як другі чалавек ва ўладзе Суслаў, калі б раней за Брэжнева не памёр. Брэжнеў ледзь теляпаецца, казаў Віктару, дамовіўшыся пра ягоную сустрэчу з Суславым Грачын. Суслаў хоць і старэйшы за яго, але здаравейшы, так што ён яшчэ паспее генсекам стаць. Таму я і хачу, каб ён пагаварыў з табой зараз. Іншага выпадку не будзе. Гэта адно. Другое. Калі ты ўвойдзеш у дзверы кабінета Суслава, ты бокам абыдзеш дзверы кабінета Андропава. Ніхто з камітэта пасля тваёй сустрэчы з Суславым чапляцца да цябе не стане. Да кожнай, нават самай дробязнай справы, да любой сустрэчы Суслаў рыхтуецца сур'ёзна. Таму абавязкова запатрабуе ад камітэтчыкаў тое, што ў іх на цябе ёсць. Юначыя твае забаўкі такой бяды, а вось тое, што посух напісаў. Суслаў, каб ты ведаў, быў першы ў палітбюро, хто прагаласаваў за ўвод нашых войскаў у Афганістан і настойваў на тым. Але сказаць, што нехта напісаў кепскі сцэнар фільма пра Афганістан, не азначае быць супраць нашай дапамогі Афганістану. Ты ж не супраць? Вось я Суславу так і патлумачыў. Ён, дарэчы, прызначаны старшынёй камісіі ЦК КПСС па польскім пытанні. Таксама прапаноўваў войскі ўвесці, калі ў Польшчы салідарнасць Вэрхалу шчала. Але ў гэтым яго не падтрымалі. Ваяваць на поўдні, ваяваць на захадзе – гэта занадта. І цяпер ён шукае іншыя варыянты. Кажа, не штыком, дык пяром. Калі раптам пра Польшчу з табой загаворыць, будь асабліва ўважлівы. З'явіцца талковая ідэя, выкажы, але калі талковая, калі не, лепш памаўчы. І трэцяе. Ты павінен спадабацца Суславу. Найперш, дзеля гэтага я і ўгаварыў яго прыняць цябе. Калі спадабаешся, ніхто з пісанінай посуха не будзе разбірацца. Кар'ера твая можа пачацца ў абыход камсамола. Рыўком. Зразумеў? Дык як часта ў Грачына гасцюе Андропаў? Пачакаў трохі Суслаў адказу Віктара, але паўза гэтая цягнулася не даўжэй за іншыя. Зрэшты, можаце не адказваць. Я ведаю, што бывае, і часта, і ведаю вашы адносіны да Васіля Дзям'янавіча. Ды і таварыш Андропаў ведае, таму дзіўна, што ён патэлефанаваў і сказаў, дастаў Суслаў з тэчкі яшчэ адну паперку, сказаў, што яму даклалі пра вас. Даклалі, нібы вы маеце нейкае дачыненне да замаху на жыццё таварыша Грачына. Я разумею, што лухта, што не можа такога быць. Я нават Васілю Дзям'янавічу, які пра гэта не ведае, нічога не сказаў і казаць не збіраюся. Убачыўшы, як у Віктара, які ў гэты момант узяў шклянку з гарбатай, здрыгануліся рукі, з ціхай даверлівасцю прагаварыў і тут жа выцягнуў чарговую паперку з тэчкі Суслаў.
Але на Лубянцы нехта можа паспрабаваць з гэтага лайна цукерку зрабіць. Бо ёсць паказанні дырэктаркі 300-й секцыі, у якой вы былі з дачкой Васіля Дзям'янавіча перад самай аварыяй. І дырэктарка гэтая сведчыць, што вы настойвалі, каб... Як тут напісана? Каб таварыш Васіль Дзям'янавіч Грачын не толькі прыслаў машыну, як дачка прасіла, а прыехаў сам. Віктар паставіў на паднос шклянку з пралітай гарбатай і, хоць ногі слаба трымалі, устаў. «Ды вы не ўскоквайце, сядзіце!» кіўнуў сваёй сухой далонькай, якая, пэўна, шмат на каго паківала таварыш Суслаў. «Ніхто сюды не ўвойдзе і нікуды вас не павядзе. Я нават не буду пытацца, што вы можаце на гэта сказаць, бо цікавіць яно не мяне. Цікавіць таварыша Андропава, але як зразумець усё астатняе? Адкуль яно ў вас? У маладым чалавеку, выхаваным савецкай школай, камсамолам?» І раптам ён змяніў тэму. У яго, мусі быць, быў такі адпрацаваны прыём у размове, раптам тэму мяняць. «Тут напісана, што вы польскую мову ведаеце. Ведаеце?» І калі Віктар кіўнуў, спытаў. «Тады, пэўна, вам вядома, што ў Польшчы ваеннае становішча. Вельмі напружаная сітуацыя. Трэба вяртаць яе да нармальнай, мабілізаваць дзеля гэтага ўсе магчымасці і сродкі. Польскім пытаннем займаецца адмысловая камісія ЦК КПСС, на апошнім пасяджэнні якой вырашана паслаць у Польшчу дэлегацыю работнікаў культуры. Яны там баяцца, што мы войска пашлём, а мы ім паэтаў, музыкаў, спевакоў. Як вам такая ідэя?» І не паспеў Віктар нічога адказаць, як Суслаў, які, здавалася, і не чакаў адказаў на свае пытанні, бо загадзя іх ведаў, працягнуў. «Да рускіх у палякаў адносіны не найлепшыя. Таму прынятае рашэнне паслаць беларусаў. Но вы там бліжэй, адзін аднаго лепей ведаеце. Між іншым, чаму вы запісаны беларусам, калі ў вас бацька рускі? Па маці? Дык у нас так не прынята. Але гэта добра, што вы рускі і беларус. Беларус і рускі. Мы ўсе да гэтага прыйдзем. Грузін і рускі, літовец і рускі. Але беларусы, вядома, найбліжэй. Прымаць дэлегацыю будуць таварышы з польскай рабочай партыі. Ні з кім больш, на жаль, пакуль не ўдалося дамовіцца. Кантакты з тымі, хто за нас, зразумела, важныя, але значна важней нефармальныя кантакты з тымі, хто супраць. Найперш з інтэлігенцыяй, з вашымі знаёмцамі». Зазірнуў Суслаў у зялёную папку, у якой, пэўна, было нешта і пра замежныя паездкі Віктара. «Гэта яны ўсё прыдумалі. Салідарнасць і ўсякае такое яны. Рабочыя толькі інструмент, матэрыял». І ўжо зусім нечакана, гэтак нечакана, што Віктар ледзьве не сеў, хоць гэтым разам сесці яму не прапаноўвалі, гаспадар кабінета сказаў, падняўшыся з-за стала. «Можаце перадаць Грачыну, што я не супраць, каб вы былі ў дэлегацыі. Падрыхтуйце вашы прапановы. Калі паездка дасць плён, калі будзе выніковай, тады вернемся да нашай размовы без гэтага». Адсунуў Суслаў зялёную папку ў бок, бліжэй да краю стала. І калі Віктар павярнуўся, каб пайсці, бо яму відавочна давалі зразумець, што аўдыенцыя скончаная, таварыш Суслаў спытаў: «А чаму вы цукеркі не елі?» Выйшаўшы з кабінета і спусціўшыся на старую плошчу, Віктар завярнуў у пельменную на вуліцы Горкага. Выпіў, не закусваючы, шклянку гарэлкі, і толькі тады ўсвядоміў, што ён не толькі ніводнай цукеркі не з'еў, але і ніводнага слова не сказаў. За паўгадзіны размовы ніводнага.
Раздел 15. Камісар Усевалад Мяркулаў выйшаў з кабінета Сталіна ў добрым настроі. Нават у вясёлым. Ён рызыкнуў і выйграў. Перажыў некалькі нязручных, небяспечных момантаў, але ўрэшце тое, што задумаў, дзеля чаго прыцягнуў Купалу да Сталіна, удалося. Сталін сёння дзіўны быў. Такі, якім Мяркулаў раней яго не бачыў. Нешта за гэтым стаяла, штосьці ён задумаў, але зараз не да таго было, каб гадаць, што. Галоўнае, што Сталін даў яму асабістае даручэнне. А значыць, вярнуў давер. Тым, каму не давярае, таварыш Сталін асабістых даручэнняў не дае. І няхай цяпер таварыш Берыя застрэліцца ці павесіцца на выбар. Ну як, выспаліся? Можа, са свежымі сіламі на Кацельніцкую завернем? Весела прапанаваў ён Купалу, якога правёў да машыны генерал Паскробышаў, па дарозе яму нешта распавядаючы, а Купала сакратара Сталіна не слухаў, нават неяк гідліва, як здалося Мяркулаву, ад яго адварочваўся. Там нам абодвум ёсць з кім і ёсць пра што пагаварыць. Так, ёсць з кім і ёсць пра што, але позна. Ды і не гаварыць жа з каханай жанчынай пасля размовы з Гітлерам. Хоць ён у той размове, на чым злавіў сябе толькі тады, калі выйшаў з кабінета Сталіна ў прыёмную, нічога не сказаў. Вось што гэта было? Смяротны сон? Над Краснай плошчай нізка праляцеў самалёт са свастыкай на адным і зоркай на другім крыле. Не, дзякуй, сеў у машыну побач з камісарам Купала. Я тут пагаварыў ужо, з кім хацеў і не хацеў. А на Кацельніцкай вы пагаварыце, калі ласка, без мяне. Моўчкі праехалі Красную плошчу, выехалі на вуліцу Горкага. Мяркулаву ў добрым настроі маўчаць не хацелася. А я заўважыў, як вы раўнавалі, калі таварыш Сталін пра яе казаў. Нават больш раўнавалі, чым тады, калі ён казаў пра Горкага. І камісар пляснуў Купалу па плячы, так яму было хораша. Дзіўная вы ўсё ж публіка. Каго толькі з вашай браціі не бараніў я перад таварышам Сталіным. Пісьменнікаў, акцёраў. Думаеце, гэта ўсё проста давалася? Лёгка абыходзілася? Ды праз гэта ў Берыі ордэн Леніна, а ў мяне ордэн Рэспублікі Тува. Мяркулаў залез у адну, у другую кішэню кіцеля, пашукаў. Не, у Куйбышаве пакінуў. Шкада, вам было б цікава. На тувімскім ордэне амаль ваша пагоня, толькі вершнік не з мечам, а з кап'ём. Паказаў ён, як вершнік кап'ё трымае. Дык вось і ў Маскве, і ў Туве, і паўсюль, дзе бываў, я ратаваў вашу брацію. Куляшова, не вашага паэта Куляшова, а то зноў прозвішчы з блытаем, а рэжысёра Куляшова, гэтую вясёлую канарэйку, як яго называлі. Яшчэ ў Тбілісі з турмы выцягнуў. І што? Ён чуткі распусціў, нібы ў падзяку за тое я змусіў яго кінасцэнар пад маім імем напісаць. Дык цяпер я п'есу напісаў, а ўсе кажуць, што напісаў не я, а ён. Ну, не кажуць, баяцца казаць, але сабакі думаюць. А што вы, Іван Дамінікавіч, думаеце пра чалавека, які вас ад смерці ўратаваў? Вы мяне ўратавалі? Гэтак здзівіўся Купала, што нават кіроўца, які сядзеў наперадзе з каменным каркам, шыю павярнуў. А куды мы ў такім разе едзем? Не на маё пахаванне. Мяркулаў штурхнуў яго плячом у плячо. Гэта вы самі выбралі. Я вам толькі што прапанаваў стаць сааўтарам лепшай, весялейшай п'есы. Кшталту вашай Паўлінкі. Дарэчы, як у вас з ёй? Ведаю, што сустракаліся, я не пра тое. Вы праз усё жыццё правялі жанчыну, якая столькі разоў вас
Раскінуў ён рукі, як чалавек, які нечага не разумее. Вось я чаго не магу ўцяміць. Дык можа хоць пра гэта скажаце? Я ўсё пра ўсё сказаў. Далей ад Мяркулава адсунуўся, да самых дверцаў прытуліўся Купала. Пэўна, вы не чулі. Да саюза пісьменнікаў даехалі моўчкі. Ну, кучар, што тут у вас? Спытаў Мяркулаў маленькага, да качарыгі падобнага чалавечка, які ў саюзе савецкіх пісьменнікаў адказваў за пахаванні, і той за галаву схапіўся. Кашмар! Прыйшоў нейкі Карла, зусім не падобны да нябожчыка, лёг у труну і сказаў, што з яе не вылезе, бо таварыш Сталін загадаў пахаваць яго замест таварыша Купалы. І за гэта даў ордэн. Рэспублікі Тува? Спытаў Мяркулаў, і кучар вачыма залыпаў. Якой Тува? У двары саюза савецкіх пісьменнікаў, рассыпанымі вакол скульптуры Сергея Мяркурава «Думка», відавочна перадранай з радэнаўскага мысляра, стаялі савецкія пісьменнікі. Рускіх савецкіх было мала. Драматург Трэнёў, якому, мусі быць, даручылі развітальнае слова сказаць. Побач з ім вусаты, падобны да казака марыніст Новікаў Прыбой, якога называлі прабоем. Публіцыстка Караваева, знакамітая не столькі тым, што яна напісала, колькі тым, што з Мікалаем Астроўскім, які, як гартавалася сталь, напісаў, сябравала. І, пэўна, пра тое сяброўства распавядала кіраўніку габрэйскай секцыі саюза пісьменнікаў Перацу Маркішу, які, быццам прадчуваючы, што Сталін яго расстраляе, глядзеў на Караваеву так, нібы яна разам з Мікалаем Астроўскім можа дапамагчы яму ўратавацца. Асобнай купкай стаялі літаратары з братніх савецкіх рэспублік. Татарын Ерыкеяў, з якім не так даўно сустракаўся Купала ў Казані, літувец Пятра Сцвірка, украінец Пятро Панч. Каля іх, як таксама братні, пакурваў югаслаўскі паэт Радуле Стыенскі. Чамусьці ён адзін з усіх убачыў Купалу, узняў руку з цыгарэтай, памахаў яму, і над галавой мармуровага мысляра німбам праплыў лятучы дымок. Злева, пад круглай сцяной флігеля дома Растовых, як называлі сядзібу саюза пісьменнікаў, бо дом гэты апісаў у сваім рамане Леў Талстой, стаялі беларусы. Амаль усе былі ў вайсковай форме, старшыня саюза беларускіх савецкіх пісьменнікаў Лынькоў, драматург Крапіва, паэты Глебка, Броўка, Танк. Не ў форме былі, ды ўвогуле былі як бы ні ў чым, толькі трое расплывістых, як дым, як німб над галавой мяркураўскага мысляра, маладзёнаў. Нават не маладзёнаў, а хутчэй пераросткаў, дзяцей, якія спрабавалі выдаць сябе за дарослых, а на іх усе глядзелі і не верылі, што яны дарослыя, і яны прастое злаваліся, гэткі ў іх быў выгляд. Хто былі гэтыя трое, Купала ці не ведаў, ці па смерці сваёй іх не пазнаваў. Каля прыступак пры ўваходзе ў дом выдзялялася купка начальства. Сакратары беларускага партыйнага ЦК Панамарэнка, Гарбуноў, намеснік старшыні саўнаркама Крупеня. На прыступках стаяла спявачка Ларыса Перапёлка, якая нешта даводзіла пісьменніку Кузьму Чорнаму. Той ківаў і разгублена паглядаў то на яе, то на Панамарэнку. «Ну што, таварыш Купала, будем хараніцца?» — спытаў маленькі, падобны да качарыгі чалавек з прозвішчам Кучар. «Я за это мероприятие ответственный, так что прошу следовать за мной». Нешта ў гучанні слоў, прамоўленых Кучарам, падалося нязвыклым, напружыла слых. Купала не адразу ўсвядоміў, што тут нязвыклага, і толькі калі Кучар дадаў «пожалуйста», да Купалы дайшло, што гэта першы чалавек, які пасля ягонай смерці загаварыў з ім па-руску. Апошнія 3 дні ўсе, нават Сталін, пасля таго, як верш купалаўскі прачытаў, па-беларуску з ім размаўлялі. Але Купала гэтага не заўважаў,
Гавораць і гавораць, як яшчэ людзям гаварыць. Калі ласка, прашу за ім, як бы перадаў яго з рук у рукі Мяркулаў і рушыў да ўвахода ў дом, дзе стаяў Кузьма Чорны. Можа, гэта мне чуецца па-беларуску, падумалася Купалу, але задумвацца не было калі, бо Мяркулаў падыходзіў да Чорнага, і Купала ўзмаліўся: «Божа, ты ведаеш, я не найпершы твой вернік, але і не апошні грэшнік, нікога не забіў, нічога не ўкраў. Можа, некаму і зрабіў шкоду, але гэта несвядома, свядома не. Нават калі мяне, як горкага, пасылалі за мяжу агітаваць эмігрантаў, каб яны вярталіся, я нікога не агітаваў. Казаў на вуха: не вяртайцеся. Я не прадаваў сяброў, не пісаў даносаў, толькі вершы. Ты даў мне дар паэта, а чалавеку, да якога зараз ідзе пасланнік д'ябла, каб забраць яго ў цябе, дар празаіка, ці не найлепшага ў Беларусі. Дык зрабі што-небудзь, каб яго не знішчылі, Господі!» «Кузьма!» — павярнуўся да Чорнага і голасна сказаў Панамарэнка, павітаўшыся з Мяркулавым, які падышоў да прыступак. «А чаму б табе не выступіць, не сказаць развітальнае слова?» І спытаў Лынькова: «Вы не супраць, таварыш Лынькоў?» Дзверы нумара старшыні Саюза беларускіх савецкіх пісьменнікаў Міхася Лынькова ў гатэлі «Масква» былі апошнімі дзвярыма, якія зачыніў за сабой у зямным жыцці Купала. І адбылася незразумелая, дзіўная рэч. Да таго, як тыя дзверы зачыніліся, ён помніў усё, што было ў той вечар у гатэлі. А пасля нічога. Зусім не помніў, як ён, зачыніўшы дзверы на 10-м паверсе, адразу апынуўся на першым, на доле. Нехта заўважыў, як з суседняга нумара выйшлі ўслед за ім двое мужчын, хуткім крокам дагналі яго і перакінулі цераз парэнчы, каля якіх чакаў яго трэці. Але што гэта былі за мужчыны? Нехта распавядаў, што бачыў, як ён упіраўся, калі яго, як арыштанта, схапілі, пацягнулі ўніз, і паверхам ніжэй, на 9-м, ён, вырваўшыся, кінуўся ў лесвічны пралёт. Як яно насамрэч сталася? Ён нічога не мог сказаць, бо нічога не памятаў. Толькі сон. У тым сне патэлефанавала жанчына. Ён ведаў яе, але забыўся імя. Яна папрасіла надпісаць кнігу. Ён спытаў, якую, і яна сказала, што тую, якая з вянком на вокладцы. Ад сэрца. За якую сталінская прэмія. А каму надпісаць, калі імя не помніш? Не пытаць жа жанчыну, якую ведаеш, з якой, можа, нават блізкі быў, як цябе зваць. І ён не кнігу для яе ўзяў, а толькі вянок з вокладкі, бо яго можна было аддаць, не надпісваючы. Кнігу, падумаў, надпішу, калі імя ўспомню. Выйшаў з нумара ў калідор, падаў той жанчыне вянок, яна прытуліла яго да грудзей, і вянок у яе абдымках такі вялізны стаў, як надмагільны. Калі такі вялікі вянок, дык якая ж тады кніга? Усклікнула тая жанчына з забытым іменем і паляцела на вянку па калідоры. Ён пабег за ёй, каб падтрымаць, калі ўпадзе раптам, а яна перад лесвіцай спынілася: «Давай разам палятаем!» І ўсцягнула яго, хоць ён упіраўся на вянок, які завіс над лесвічным пралётам. «Не помніш, хто я?» Абняўшыся з ім, спытала тая жанчына, і ён пачаў пазнаваць яе абдымкі, але не паспеў. «Ты нават забыўся маё імя!» — крыўдліва ўскрыкнула яна і, адхіснуўшыся, штурхнула ў грудзі. І той сон, і ўсё, што было ў тым жыцці, засталося там, дзе засталося тое жыццё. За дзвярыма нумара старшыні Саюза беларускіх савецкіх пісьменнікаў Лынькова. «Я не супраць, няхай Чорны выступіць з развітальным словам», — сказаў Лынькоў Панамарэнку.
Чаму я супраць павінен быць? Бог пачуў, з палёгкай выдыхнуў Купала. І тут адно з двух. Ці ён беларус, ці я не такі ўжо грэшнік, як пра сябе думаю. А вы, павітаўся Панамарэнка з Мяркулавым, скажаце слова ад органаў? Панамарэнка быў прававерным бальшавіком, і якую-небудзь з гісторый пра тое, як ён ратаваў ад Сталіна беларускую нацыянальную інтэлігенцыю, гэтая інтэлігенцыя, можа быць, і пацвердзіла б, калі б магла, калі б жывая засталася. Але ўсё ж іншым разам Панамарэнка, карыстаючыся прыхільнымі адносінамі правадыра, дазваляў сабе сякія-такія вольнасці. Гэтакія, якія нічым не пагражалі. Вось і цяпер сакратар беларускага партыйнага ЦК зразумеў, што Мяркулаў прыйшоў па чорнага. Але якая розніца, забярэ ён Кузьму да пахавання Купалы ці пасля? Калі б Панамарэнка ведаў, што камісар з'явіўся з асабістым даручэннем Сталіна, ён бы і не заікнуўся пра слова ад органаў. Але гэтага ён не ведаў, а Мяркулаў яму пра гэта не мог сказаць. Сталін нікога не караў. «Хто-небудзь ад органаў што-небудзь скажа», паціснуў камісар руку Панамарэнку, падумаўшы. А ці не ўзяць гэтага чорнага цяпер? Але тут на ганак выбегла ўскудлачаная жанчына, хутчэй за ўсё сакратарка некага з кіраўнікоў саюза пісьменнікаў. «Таварыш камісар, вас да тэлефона?» І на пытанне Мяркулава «Хто?» пажавала губамі і не змагла адказаць. Мяркулаў скочыў на ганак. «Можна мне перад тым, як у труну легчы, перадаць прывітанне вялікаму сыну братняга югаслаўскага народа, таварышу Йосіпу Брос Тіта», заўпіраўся Купала, калі кучар пацягнуў яго да ўвахода ў дом. І, вырваўшыся ад кучара, падышоў да Радулі Стыенскага. «Вас не здзівіла, што я жывы?» «Я казачнік», паціснуў руку беларускаму паэту югаслаўскі паэт. «Мяне б здзівіла, што вы мёртвы». «Тады дапамажыце выжыць вунь таму чалавеку», паказаў Купала на чорнага. «Скажыце яму, каб схаваўся хоць у паволжскіх стэпах, хоць у беларускіх лясах, бо тут ён ненадоўга мяне перажыве». Радуля зацягнуўся цыгарэтай, зірнуў у бок кубкі начальства, дзе Мяркулаў нешта даводзіў Панамарэнку, і задуменна выдыхнуў дым. «Мяркую, што ў стэпах і лясах яму таксама не выжыць. А вось у гарах...» Сцішыўшы голас, нахіліўся ён да Купалы, але распавесці, як можна выжыць у гарах, не паспеў, бо Купалу павёў на прыступкі кучар. «Опаздываем храниться, товарищ Купала, опаздываем, быстренько, быстренько!» Нібы яны на цягнік, які на той свет адыходзіў, спазняліся. Застаўленая вянкамі труна стаяла у канферэнц-зале саюза пісьменнікаў, і ў ёй, склаўшы рукі на грудях з ордэнам знак пашаны і сумна гледзячы на жырандолю над галавой, ляжаў Качарыга. Па ягоным выглядзе не сказаць было, што ордэн, выдадзены яму па скробышавым, ён лічыў дастатковай кампенсацыяй за тое, каб яго, Качарыгу, пахавалі замест Купалы. Вядома, гонар, пашана, але невядома, як на тым свеце прымаюць савецкіх ардэнаносцаў, і Качарыга прыкідваў, якой можа быць дастатковая ўзнагарода, паабяцаная на развітанне Сталіным. Глядзеў на жырандолю над ім, думаў, можа, жырандоля? І далей яму не думалася, бо жырандоля ў труну лезці магла хіба разабраная, а хто на тым свеце збіраць яе будзе? Ды і не помніў ён, каб некага з жырандоляй хавалі, са зброяй хавалі, з баявымі коньмі, нават з жонкамі, каб і на тым свеце каля мужикоў круціліся. Але ж не з жырандолямі. Навошта там жырандолі? Зрэшты, як і жонкі. Ён успомніў жонку ў машыне. Як яна сядзела побач і як ганарылася, што ў яе гэтакі муж,
у якога машына. Адна на ўвесь саюз пісьменнікаў, калі не лічыць купалы з коласам. Хоць купалу з коласам можна і не лічыць, бо машыны яны за так займелі, а качарыга на сваю зарабіў. Ён шмат працаваў. Любы і кожны скажа, што не гультайнічаў. Пісаў. А што яшчэ скажуць? Цяпер нічога, пабаяцца. А пасля, калі яго не стане. Сёння, калі ён, самога сябе са страху не помнячы, выйшаў з кабінета Сталіна, дык першае, пра што падумаў, ачомаўшыся, а мяне ж таксама баяцца. Лынькоў, Крапіва, Броўка, Глебка, Танк, Панченка, Куляшоў, уся гэтая хеўра. Няхай не гэтак баяцца, як таварыша Сталіна, а напалову, на траціну, на чвэрць, але ж дрыжаць са страху. Дык якая розніца, што скажуць пасля, калі цяпер калоцяцца? Ён калатнуўся ў труне, страх з яго яшчэ не выйшаў, але гэта быў ужо не той густы ліпучы страх, які цяжка заліваў яго, не даючы дыхаць у кабінеце Сталіна, а нейкі іншы, як бы ўзнёслы. Дзяржаўны, сталінскі страх, які маглі адчуваць толькі дапушчаныя, набліжаныя. І сярод іх ён, качарыга, якога будуць баяцца цяпер амаль гэтаксама, як... І тут ён дапяў. Вось яна, узнагарода, пра якую казаў правадыр. Гэта не нейкі там ордэн, хоць ордэн Леніна, ці нават прэмія. З такой узнагародай нельга паміраць, не скарыстаўшыся ёй. Таму ён ускочыў, нібы з пружынай падкінуты, убачыўшы ў дзвярах купалу. «Іван Дамінікавіч, як я рады бачыць вас, Іван Дамінікавіч!» І ў купала не ўзнікла ніякага сумневу ў тым, што качарыга ў сваіх пачуццях зараз гэтакі шчыры, як ніколі. «Калі ласка, кладзіцеся!» разгладзіў прымятую падушачку і замітусіўся, выбраўшыся з труны качарыга. «Бліжэй вось сюды, улева, бо справа нешта муле. Я ўсё жыццё любіў вас, Іван Дамінікавіч. Ніхто вас не любіў болей за мяне», ладкаваў ён купалу ў труне. «А тое, што напісаў нешта на вас, дык калі б яны не хацелі, маглі б не чытаць, але яны хацелі, таму я і напісаў. Так бывае, гэта інтуіцыя, вы самі ведаеце, бо яна ў вас як ні ў каго. Таму не разумею, навошта вы з Казані прыехалі. Там ніхто б вас не чапаў, каму і хто патрэбна ў Казані, а вы ў Маскву захацелі, каб справіць юбілей. Так што самі вінаваты, Іван Дамінікавіч». І, паправіўшы на вянку, што навісаў над галавой купалы, стужку з надпісам «Мне сняцца сны аб Беларусі», падаў руку. «Усё, адпачывайце». Рука павісла ў паветры. «Праз хвіліну пачынаем, так што будьце, таварыш Купала, гатовы». Зірнуўшы на гадзіннік, падхапіў качарыгу пад руку і павёў да дзвярэй кучар. «У вас няма радні ў Прапойску? Моя жонка з Прапойска, вы так падобны да...» Не паспеў ён сказаць, да каго ў Прапойску падобны качарыга, бо ў канферэнт-залу хутка ўвайшоў Мяркулаў. «Не спяшайцеся, таварыш качарыга, паляжыце ў труне, вы ў ёй файна выглядаеце. А вас, Іван Дамінікавіч, прашу ў кабінет старшыні на пасяджэнне камісіі па святкаванні вашага юбілею». Купала выбраўся з труны, у якую зноў лёг, склаўшы рукі і тужліва ўтаропіўшыся ў столь качарыга. «Падобна, што моя смерць адмяняецца. Цябе замест мяне жыўцом пахаваюць», паправіў падушачку пад галавой вершніка без галавы Купала, які, успомніўшы словы Сталіна пра юду, з задавальненнем убачыў, як звычайна вяртлявыя вочы качарыгі застылі і напоўніліся жахам, што страсянуў труну.
Раздзел 16. Грачын казаў, што машыну прышле. Выйшла з лазенкі, страсаючы мокрымі валасамі Ганна. Каб ты не з усімі. Яна рэдка называла Грачына бацькам, часцей па прозвішчы. Што значыць не з усімі? Каб асобна ехаў. Уяўляеш, як ты асобна уязджаеш у Крэмль. Не сёння, гадоў праз, няхай нават праз 20. З сакратаром ЦК. Грачын кажа, што гэта рэальна. Калі рабіць будзеш тое, што трэба рабіць, без выкрутасаў. Закінула яна валасы за спіну. Уяўляеш, якая гэта ўлада? Якія магчымасці? Людзі за такое прадаюць, забіваюць, а тут... І нечакана скончыла. А тут адграбеш дзярма лапатай, сам запахнеш. Але якія магчымасці? Ганна села да люстэрка, пачала прыхарошвацца. Ён прытуліўся да яе са спіны, паклаў рукі на грудзі. І адразу запульсавала ў ім. Салодка працякло жаданне. Так заўсёды бывае, калі з табой твая жанчына. Але здараецца такое нячаста. Куды часцей твая жанчына з іншым, а ты з іншай жанчынай. Ты спакушаеш мяне? Апусціў ён рукі ніжэй, а яна нахілілася да люстэрка, акуратна нафарбавала адно вейка, другое. Цябе Грачын спакушае, што б ты не казаў. Так, што б ён не казаў. Хоць неаднойчы ўжо даводзіў, што не. І неяк яна спытала, дзеля чаго ты тады вярнуўся ў Маскву? Дзеля мяне? Дзеля мяне ты б вярнуўся раней, чым я паклікала. Ганна паківала з боку ў бок, разглядаючы сябе ў люстэрку, і ў каторы раз Віктара здзівіла, як плаўна, гнутка рухаецца яе цела. Нібы ў змяі. Жанчына і павінна быць змяёй. І змяя сказала, звіваючыся, нацягваючы на сябе бліскучую скуру атласнай сукенкі. Збірайся, пара. А магла не нацягваць скуру, магла сказаць, мы нікуды не едзем. Магла, але што б ні казала... Каля ўваходу ў гатэль стаялі мікрааўтобус і машына Грачына. У мікрааўтобусе ўжо сядзелі касманаўт Рыленка і актрыса Юшкова. Сесці пад іх позіркамі ў машыну было б... нельга было сесці пад іх позіркамі ў машыну Грачына. І Віктар скіраваўся да мікрааўтобуса. Ганна пайшла за ім, але яе спыніў падбегшы ад гатэля таварыш у цывільным. «Вас няма ў спісе, Ганна Васильевна». Тая ад нечаканасці як укапалася. «Я дачка Грачына». «Так, але ў спісе вас няма». Ганна рэзка павярнулася, рушыла да грачынскай машыны, з якой выскачыў кіроўца, расчыніў дзверцы. Яна села. «Паехалі». Ад гатэля Масква да палаца з'ездаў не тое, што ехаць, ісці было ўсяго нічога. Так што ні для чаго былі ні машына, ні аўтобус. За пару хвілін дамчалі да Троіцкай брамы, праз якую штурмавала некалі Крэмль войска гетмана Хаткевіча, а пазней ступіў Напалеон. Войска ягонае пехатой, а ён на кані. Асобна, як сакратар ЦК. Ганну ў Крэмль не прапусцілі. «На вас няма пропуску». «Я да бацькі, да Грачына». «Пропуску няма». Віктар ніколі не бачыў на твары Ганны гэтакай разгубленасці. Ні раней, ні потым. Потым казалі, што ў час з'езда на генеральнага сакратара камуністычнай партыі Савецкага Саюза рыхтаваўся замах, і што камітэт дзяржаўнай бяспекі яго прадухіліў. Усе разумелі, што замах, каб прадухіліць яго, прыдумаў Андропаў, і ўсе віншавалі яго з узнагародай, якую атрымаў ён пасля з'езда з рук Брэжнева. «Каб ты ведаў, — сказаў Віктару учора Грачын, — Суслаў адсунуў у бок тэчку з кампраматам на цябе, бо я за цябе паручыўся. І ў Польшчу з дэлегацыяй паехаць ён табе прапанаваў, бо я папрасіў, а яму патрэбны саюзнік. Я, а не ты. Так што не падвядзі ні сябе, ні мяне.
А заўтра на з'ездзе будь гатовы да таго, што тваім выступам у любы момант могуць дзірку заткнуць, калі нешта не так пойдзе. У Леаніда Ільіча фантазіі... Якія? Розныя. Грачын не сказаў, якія. Але сказала Ганна. Нібыта сысці Брэжняў хоча. Заявіць на з'ездзе пра адстаўку. У палітбюро згоды прасіў. Ды хто яго адпусціць, калі кожны з іх сам сабе Брэжняў за ягонай спінай? Выдумляеш? Не выдумляю, што чула, то я кажу. Ад каго чула? Ад бацькі? Не, ад смерці. Ад Смерцюкова? Так, а смерць выдумляць не стане. А што можа пайсці не так? Спытаў Віктар Грачына пасля размовы з Ганнай. Ды што заўгодна. Усе разумеюць, што час Брэжнева злічаны, і нехта можа паспрабаваць. Што паспрабаваць? Паспрабаваць выявіць смеласць. І Грачын уважліва на яго паглядзеў. Доўгім такім позіркам. Сёння ці ў Грачына, ці ў Брэжнева нешта не так можа пайсці, а ў яго пайшло не так не сёння і не ўчора. Ад пачатку. Ад таго дня, калі ён вітальны верш напісаў, калі згадзіўся сам яго прачытаць. Калі вырашыў паспрабаваць выявіць смеласць. Гэта ён дарэшты зразумеў у студыі на Шабалаўцы, дзе запісалі фанаграму выступу. У той дзень, прыехаўшы з касманаўтам Рыленкам і актрысай Юшковай, посух хоць і не зусім, але ўсё ж прыслухаўся да ягонай парады, у палац з'ездаў на чарговую рэпетыцыю, яны ўбачылі ў зале празрыстыя калоны. Пластыкавыя цыліндры, якія былі такімі чыста празрыстымі, што калі б не каляровыя стужкі на іх, дык былі б незаўважнымі. Паміж імі бегаў, ускудлачваючы і без таго кудлатую галаву, узнерваваны каратканогі чалавечак, які адказваў за пастаноўку палітычнага спектакля пад назвай «Прывітанне савецкай моладзі 26-га з'езду КПСС», рэжысёр масавых прадстаўленняў Артур Дворкін. Хто прыдумаў галаграфію? Дэнеш Габар прыдумаў галаграфію. Ён савецкі фізік? Не савецкі, і што? Мне праз гэта адмяняць рэпетыцыю? Адмяняць галаграфію? Адмяняць з'езд? Падбег ён да Рыленкі, тыцнуўшы пальцам у бок сцэны. Ідзі туды. Ты адзін у форме. Ды не сюды ідзі, туды, на авансцэну. Стань там, дзе крыжыкам пазначана стань. Бачыш крыжык? На ім і стой. Лазер давайце. Ну, бачыце? Павярнуўся ён да цыкоўскіх чыноўнікаў у сярэдзіне залы, калі ў цэнтральным праходзе паміж крэсламі ўзнік яшчэ адзін касманаўт Рыленка. Два касманаўты Рыленкі вітаюць з'езд КПСС, і так ва ўсіх 7 праходах і па баках партэру. 9 касманаўтаў, 9 паэтаў, 9 актрыс у адным вобразе, у адным камсамольскім парыве. Гэта ідэя, і гэта відовішча, якое дэлегаты ніколі не забудуць. Усё забудуць, а гэта не. Я ўбачыў такое шоу на Брадвеі, ашалеў. Мне там сказалі, што гэта самы якасны метад стварэння галаграм, які на сёння ёсць. Хто вінаваты, што ён амерыканскі? Я вінаваты, што ён амерыканскі. Скуль я ведаў, што ёсць савецкі, калі мяне толькі ўчора выклікалі. Дзе вы былі, таварыш? Падскочыў Дворкін да цыкоўца, які быў інструктарам аддзела навукі і якога Віктар неаднойчы за дні рэпетыцый бачыў. Але прозвішча ягонага, як і Дворкін, не помніў. Дзе вы, таварыш, былі раней? Чаму толькі цяпер, калі ўсё гатова для рэпетыцыі з галаграмамі, вы мне заяўляеце, што нічога амерыканскага, нават нябачнага? Адбег Дворкін да празрыстага, якога без стужкі на ім і не відаць было б пластыкавага цыліндра, у якім стаяў у сваёй форме з усімі сваімі ордэнамі і медалямі другі галаграфічны касманаўт Рыленка, гледзячы на якога Віктар успомніў лётчыка, падумаўшы, можа быць, у антыкварнай краме тое самае было, а ніякае не трызненне, не сіла нячыстая.
Нічога нават нябачнага, калі яно не савецкае? Вярнуўся Дворкін да інструктара. На з'ездзе камуністычнай партыі Савецкага Саюза быць не можа. Чаму да сёння магло быць, а ад сёння не? Інструктара, жыватастага чалавека ў глухім гарнітуры, эмоцыі рэжысёра ніяк не закранулі. Ён не стаў яму адказваць, чаму тое, што да сёння можна было рабіць, а ад сёння рабіць нельга. Прагаварыў вяла. Хочаце гэта паказаць? Мяняйце ўсё амерыканскае на савецкае. Таварышы з інстытута оптыкі вам дапамогуць. Іх метад, між іншым, не патрабуе цыліндраў, так што дэлегаты не будуць галовамі аб пластык біцца. Паспееце падрыхтавацца, дык паспееце. Не, без вашых фокусаў абыдземся. Тут палац з'ездаў на Краснай плошчы, а не вар'етэ на Брадвеі. І каб увогуле ніякіх фокусаў не было. Едьце на Шабалаўку, запішыце фанаграмы выступаў. На тым усё. І панёс інструктар свой жывот у свой кабінет. Я сыходжу! Сыходжу! Едьце самі на Шабалаўку, я не паеду! Я адмяняю рэпетыцыю, я адмяняю з'езд! Крычаў рэжысёр Артур Дворкін у спіну інструктару ЦК КПСС. А той спыніўся выходзячы. Вось гэта вы, таварыш Дворкін, дарма. У радыёстудыю на Шабалаўцы рэжысёр Артур Дворкін не паехаў. Калі сядалі ў аўтобус, яго спыніў чалавек у шэрым паліто, нешта яму сказаў, і Дворкін пайшоў з ім. З выступоўцамі на Шабалаўку паехала Вера Леанардаўна, колішняя акцёрка МХАТа, кансультантка па сцэнічнай мове. А навошта фанаграмы запісваць? Спытала яе актрыса Юшкова, і Вера Леанардаўна паглядзела на яе, як на дурніцу. Але сказала, каб вы не хваляваліся, што тэкст забудзеце. На рэпетыцыі з фанаграмамі рэжысёр Артур Дворкін быў ціхі і задуменны. Ведаеце, я падумаў, што не трэба мудрыць. Людзі да чаго звыклі? Да таго, што нехта выходзіць на сцэну, нешта ці прамаўляе, ці спявае, ці паказвае, і сыходзіць. Навошта людзям галовы галаграміць? Таму давайце так. Выйшлі на сцэну, прагаварылі і пайшлі. Вера Леанардаўна зараз з вамі папрацуе, каб артыкуляцыя з фанаграмай супадала. Гэта не так проста, як вы думаеце. Каб да іх глыбей дайшло, што ўсё няпроста, той таварыш у шэрым паліто, які рэжысёра Дворкіна на размову забіраў, падышоў на рэпетыцыі. Не бойцеся памыліцца, і падвёў Віктара да мікрафона. Паспрабуйце прачытаць не так, як напісалі. Як не так? Хоць як? Напрыклад, «Тони, страна, как в море ледокол». Віктор прачытаў. «Тони, страна, как в море ледокол». Але ніхто, апроч яго і таварыша ў шэрым паліто, які быў побач, гэтага не пачуў. Па зале пракацілася «Плыві, страна, эпохі ледокол». Так што цяпер, што не кажы, але і смеласць цяпер позна не выяўляць. Напісаны тэкст выступу на з'ездзе ён пакінуў Кручу, які пакляўся перадаць яго знаёмым заходнім журналістам. Круча нават сам прачытаць выступ па варожым радыё паабяцаў, так што... А раптам Круча пабаіцца? Нервовымі крокамі мераючы закуліссе палаца з'ездаў і спыніўшыся каля грымёркі актрысы Юшковай, спытаў самога сябе Віктар. У голас самога сябе спытаў. Такой нечаканай была думка, і актрыса Юшкова, якая гэтак нервавалася, што дрыжыкі ў руках не магла суняць, не зразумела. Хто пабаіцца? Каго? Паэт Круча пабаіцца генсека Брэжнева, і хэбіста Андропава пабаіцца, і сціплага сакратара ЦК Суслава, не перадасць нічога заходнім журналістам, і што тады выйдзе?
Выйдзе, што ён, паэт Віктор Маргер, стрэліць з бясшумнага пісталета халастым патронам, а таварыш у шэрым паліто упакуе паэта Маргера так, нібы ён стрэліў баявым. «Сцісні мне далоні!» Цераз парог працягнула рукі з расчыненых дзвярэй грымёркі актрыса Юшкова. «Моцна! Нечага я баюся, дрыжыкі суняць не магу, а праз гэта голас дрыжаць будзе». Ён узяў яе далоні, сціснуў. Яна войкнула. «Мацней! Яшчэ!» «Ніхто не пачуе твае дрыжыкі пад фанаграму. Таварыш Брэжнеў пачуе, мы ж побач будзем». Актрысу Юшкову, як і касманаўта Рыленку, Брэжнеў таксама цалаваў. Усе тут Брэжневым пацалаваныя. І Брэжнеў пацалаваны ў адно месца ўсімі. «Тупайце да пульта ў правай кулісе, вам адтуль на сцэну выходзіць!» Падбег да іх рэжысёр Дворкін, якога пасля ўсяго можа Брэжнеў пацалаваць, а можа і таварыш у шэрым паліто. Зрэшты, як і кожнага. Ад пульта ў правай кулісе, дзе была чырвоная кнопка супрацьпажарнай заслоны, які пры любой небяспецы імгненна аддзяляў сцэну ад залы, маўляў, гарыце вы гарам, абы мы ўратаваліся, добра відаць была ўся сцэна з прэзідыумам з'езда. Брэжнеў, Андропаў, Суслаў, Грамыка, Гарбачоў, Ельцын, сакратар беларускага партыйнага ЦК Кісялёў, госць з Кубы Фідель Кастра, Хонекер з ГДР, Жыўкаў з Балгарыі, Бабрак Кармаль з Афганістана, Чаўшэску з Румыніі, чалавек 100, не меней. Уся камуністычная вярхушка ўсяго свету і амаль 5000 дэлегатаў з'езда ў зале. Адной ракеты дастаткова з гор Афганістана. На трыбуне, павярнуўшыся бокам да залы і тварам да Брэжнева, прамаўляў камсамольскі сакратар Посух. Камсамол бачыць сваю задачу ў тым, каб выхоўваць у моладзі палітычную пільнасць, класавую нянавісць да ўсяго буржуазнага, усебакова выкрываць імперыялізм, ягоную ідэалогію, мараль, лад жыцця. Падручнікамі для камсамольцаў сталі вашы, дарагі Леонід Ільіч, кнігі «Малая зямля», «Адраджэнне», «Цаліна». Неяк Грачын сказаў Віктару, што да 70-годдзя Брэжнева палітбюро вырашыла выдаць ягоныя ўспаміны. «Толькі няма чаго выдаваць», развёў рукамі Грачын і спытаў: «Напісаць не хочаш?» «Што напісаць?» «Мемуары генеральнага сакратара». «Дык, мусі быць, запісаць, а не напісаць». «Кажу табе, напісаць. Якраз зараз падбіраюць людзей, магу закінуць слова». «А навошта мне гэта?» Тую размову Ганна чула. Грачын паківаў ёй спачувальна. «Кідай ты гэтага бульбаша, толку з яго не будзе». А Ганна ўскінулася. «Ты сам толкам сказаў бы, для чаго яму чужыя ўспаміны пісаць». Брэжневу за 3 кнігі ўспамінаў далі ленінскую прэмію. Тым, хто іх пісаў, каму кватэру, каму ордэн, каму пасаду, імёны не называліся. І ў рэстаране дома літаратара кожны другі шаптаў па сакрэце, што гэта ён пісаў мемуары генсека, але тыя, каму было што прашаптаць, маўчалі. А па краіне анекдот хадзіў. «Ты маю малую зямлю чытаў?» пытае Брэжнеў Суслава. «Двойчы, Леонід Ільіч». «Трэба і мне пачытаць». Спаўняецца 50 год з таго дня, калі вы, дарагі Леонід Ільіч, уступілі ў камуністычную партыю. Захлёбваўся ў шчасці напомніць Брэжневу пра тое, што ён грыб спарахнелы, Посух. Нібы на чырвоным сцягу айчыны з'ядналіся ў вашым жыцці святыя сімвалы: молат рабочага, серп селяніна і зорка салдата. А ў нашых камсамольскіх сэрцах заўсёды б'ецца ваша маладое сэрца камсамольца, якім вы сталі ў 1923 годзе і застаяцеся ім па сёння.
выгукнуў посух, і зала, узняўшыся хваляй, патанула ў авацыях. У гэтым месцы павінны былі прагучаць вершы пра маладое сэрца камсамольца, і якраз у гэтым месцы малады камсамолец Леанід Брэжнеў паглядзеў на паэта Віктара Маргера. Павярнуў галаву да посуха на трыбуне, а паглядзеў за трыбуну, за кулісу, на Віктара. Вачамі мудрай старой чарапахі, якая перажыла ўсіх, хто хацеў яе зжэрці. Чарапаха пазнала Віктара і паківала яму лапай. Двухсэнсоўна неяк паківала, прывітальна і не надта. Што ж ты, маўляў, вершы пра маё сэрца не напісаў? Двойчы кіўнула. Туды-сюды, туды-сюды. Раздзел 17. У кабінеце старшыні праўлення Саюза савецкіх пісьменнікаў Александра Фадзеева сядзелі за сталом рускія савецкія і братнія савецкія пісьменнікі. Рускія савецкія з аднаго боку доўгага, аточанага крэсламі стала, братнія савецкія з процілеглага. І тыя, і гэтыя выглядалі трохі разгубленымі, бо не разумелі, дзеля чаго іх гэтак спешна сабралі. Апроч Фадзеева, тут былі ўсе сакратары Саюза, старшыні творчых секцый, камісій, яшчэ нейкія невядомыя купалу людзі, усяго разам з беларускімі кіраўнікамі і літаратарамі чалавек 30. Фадзеев, які хваліўся аднойчы купалу за чаркай, што падаўляў кранштадтскі мяцеж, сам выглядаў падаўленым. Вяла паздароўкаўшыся з купалам, ён высунуў шуфлятку свайго старшынёўскага, прыстаўленага да агульнага стала, стаў там нешта шукаць, прыпадняў тэчку, і купала ўбачыў у шуфлятцы пісталет. Да таго дня, калі Фадзеев завершыць свой зямны шлях самагубным стрэлам у сэрца, напісаўшы ў перадсмяротным лісце: «З вялікай радасцю іду з жыцця, збаўляючыся ад подлага існавання», было яшчэ амаль 15 гадоў, але пісталет у шуфлятцы ўжо ляжаў. Ружавашчокі і адзін з усіх, бадай, вясёлы Алексей Толстой, з якім 5 хвілін падпісвалі яны летась на ўсеславянскім мітынгу «Зварот да народаў свету супраць вайны», а пасля 5 гадзін абедалі, абняў купалу. «Рады бачыць жывым-здаровым, у госці заходзь, паабедаем». Потым спытаў Фадзеева, які яшчэ да вайны змяніў яго за сталом старшыні: «Не скажаш, чаго я тут?» «Не абедаць», — сказаў Фадзеев, і Толстой, без асаблівай любові глянуўшы на свайго пераемніка, рушыў у канец стала, дзе сядзеў чарнявы чалавек у кіцелі пракурора. Вось хто, гледзячы зараз на ружовага Толстога, скажа, што праз 3 гады ён памрэ ад раку, падумаў Купала. Ніхто не скажа, але так будзе. Усё будзе так, як ніхто не кажа. А так, як усе кажуць, не будзе. Нядаўні генеральны сакратар Саюза пісьменнікаў, а цяпер ваенны карэспандэнт газеты «Правда» Стаўскі, які фактычна кіраваў Саюзам пры сібарыце Толстым і даносіў Сталіну на ненадзейных Мандельштама, Пастернака, Шолахова, падскочыў да Меркулава. Усіх, каго маглі, сабралі, нават з фронта,
і з эвакуацыі прывезлі, на што камісар паківаў, маўляў, малайцы, і падаў знак Фадзееву. Пачынайце. Купала пашукаў месца, дзе можна сесці, і сам, не ведаючы чаму, не захацеўшы пераходзіць на беларускі бок стала, сеў побач з маршаком, з якім апошні раз бачыўся ў Казані, праз якую той выпраўляўся у эвакуацыю ў Алма-Ату, і была ў іх перад дальняй дарогай доўгая размова. «Таварышы», — пачаў Фадзееў, падняўшыся за сваім з пісталетам у шуфлядцы сталом, у адным тарцы якога сядзеў Мяркулаў, у другім Панамарэнка. «Мне патэлефанаваў таварыш Сталін». Усе ўсталі. «Перадаў прывітанне савецкім пісьменнікам. Найперш тым, хто на фронце, на першай лініі змагання з фашызмам. Асобна таварыш Сталін прасіў прывітаць нашых беларускіх сяброў, франтавікоў і партызанаў. А потым узяў паперку са стала, нібы не давяраў памяці старшыня Саюза пісьменнікаў. А потым таварыш Сталін спытаў, як мы збіраемся адзначыць юбілей народнага паэта Беларусі Янкі Купалы. Як паэта жывога, зірнуў Фадзееў на Мяркулава, ці як паэта мёртвага. Не заўважыць на твары кіраўніка пісьменніцкага саюза пакутлівае намаганне зразумець, што стаіць за пытаннем Сталіна, было немагчыма. І такое ж пакутлівае намаганне правільна зразумець пачутае праступіла на тварах усіх савецкіх пісьменнікаў, якія стаялі, перамінаючыся з нагі на нагу, і калі Фадзееў сказаў «сядайце», ніхто не сеў. Нават Талстой, які не выглядаў надта заклапочаным праз тое, што адбываецца, заняты размовай з чалавекам у пракурорскім кіцелі. «А сёння мы хіба не яго хаваем?» — няўпэўнена падаў голас старшыня камісіі абароннай мастацкай літаратуры Ліберман, на якога Фадзееў зірнуў так, нібы той не цяміць, што кажа, і Ліберман тут жа паправіўся. Хоць гэта, вядома, нічога не значыць. У Фадзеева і без таго твар быў такі, нібы яму зуб мудрасці зараз вырываць будуць, а тут яшчэ Ліберман. Навошта было ўсіх збіраць? Таго ж Лібермана, Стаўскага, Талстога, Маршака, з фронту забіраць, з эвакуацыі цягнуць. Ён сказаў Сталіну, калі той патэлефанаваў, амаль нікога спраўлення няма, дык, можа, мы вырашым гэтае пытанне ўдвух з таварышам Мяркулавым? А Сталін зрабіў выгляд, нібы нават не зразумеў, пра што ён. «Як гэта вы будзеце кулуарна вырашаць тое, што вырашаецца калегіяльна?» Потым паклікаў да тэлефона Мяркулава, і той, узяўшы слухаўку, кіўнуў Фадзееву на дзверы. Фадзееў і так бы выйшаў, але камісар кіўнуў раней, чым гаспадар кабінета зрабіў крок да дзвярэй. Спрактыкаваны апаратчык, палітработнік, які ўжо ў 19 гадоў быў інструктарам палітаддзела і чакаў прызначэння на месца камісара палка, Фадзееў інтуітыўна адчуваў, што званок Сталіна — гэта нейкая праверка, тэст, але не мог вызначыцца з тым, як гэты тэст, праверку гэтую прайсці, якое прыняць рашэнне, каб яно аказалася правільным. Як не памыліцца, зрабіць тое, чаго чакае Сталін, адносіны якога да старшыні Саюза пісьменнікаў былі прыдзірлівыя. Чаму паспрыяў Горкі, напісаўшы Сталіну, што ён, Фадзееў, спыніўся ў сваім развіцці, але выстаўляе сябе літаратурным правадыром. Потым Сталін сказаў на прыёме, якраз на тым, які ладзіўся ў дзень уручэння Купалу сталінскай прэміі: «Ты, Аляксандр, не правадыр, ты мечык, які ў сабе мечыка ненавідзіць,
А правадыром ты толькі тады зможаш стаць, калі ў сабе мечыка палюбіш. Што значыла, калі палюбіш у сабе нягодніка, і тым самым Сталін даў зразумець не толькі тое, што прачытаў «Разгром» фадзееўскі раман, але і тое, з каго пісаў аўтар галоўнага героя. І тады, дагаварыў Сталін, мечык у табе не застрэліцца. Не ў цябе сказаў, што значыла б у тваім рамане, у якім мечык, галоўны герой, спрабаваў скончыць самагубствам, а ў табе, што азначала... Што значыць і нічога не значыць, спытаў Лібермана, сядаючы Мяркулаў. І следам за ім, хто адразу, хто яшчэ трохі паперамінаўшыся, селі ўсе. Што вы маеце на ўвазе, таварыш Ліберман? У старшыні камісіі абароннай мастацкай літаратуры Саюза савецкіх пісьменнікаў стаў гэтакі выраз твару, з якога павінна было вынікаць, што нічога не значыць, значыць толькі тое, што нічога не значыць, а болей ён, даль Бог, нічога на ўвазе не меў. Якія будуць прапановы? Пачакаўшы, пакуль пад пісьменнікамі крэслы рыпець перастануць, спытаў Фадзеяў. Можа, паслухаем спачатку беларускіх таварышаў? Так, дружна заківалі старшыні творчых секцый і камісій. Беларускіх таварышаў спачатку паслухаем, і пад гэтыя ківанні сакратар пісьменніцкага саюза спытаў сакратара партыйнага ЦК. Што вы па гэтым пытанні можаце сказаць, таварыш Панамарэнка? Панамарэнка адкінуўся на спінку крэсла. Нічога, пытанне не да мяне. Старшыня камісіі па пахаванні таварыш Гарбуноў. Усе заўважылі, як здзівіўся Мяркулаў. Ён ведаў, Панамарэнку было што сказаць. У справе Івана Луцкевіча-Луцевіча камісар бачыў 2 дакументы, падпісаныя сакратаром ЦК. І былі яны даволі, калі не сказаць цалкам, супярэчлівыя. У адным Панамарэнка называў Купалу небяспечным для савецкай улады нацыяналістам, прафашысцкім пісьменнікам, якога трэба неадкладна арыштаваць і аддаць пад суд, што азначала знішчыць. А ў другім пісаў пра яго як пра савецкага паэта-патрыёта, які варты высокай узнагароды, ордэна Леніна. На дакументах былі рэзалюцыі, з якіх вынікала, што і папера пад суд, і папера да ордэна напісаныя як адказы на запыты з Масквы. Якімі былі запыты, гэткімі былі і адказы. Арыштаваць, дык арыштаваць, узнагародзіць, дык узнагародзіць. Фадзеяў не ведаў, хто такі таварыш Гарбуноў, таму паглядзеў на беларускіх таварышаў неяк касавата і на ўсіх адразу. Вы маглі б, таварыш Гарбуноў, ахарактарызаваць таварыша Купалу? Спачатку трэба стварыць камісію па выкананні даручэння таварыша Сталіна, выгукнуў, пакуль Фадзеяў вылічваў, хто з беларусаў Гарбуноў, старшыня секцыі гісторыка-рэвалюцыйных пісьменнікаў Злічэнка, у адной пісьменніцкай групе, з якім Купала ездзіў некалі ў Кіеў на экскурсію. І ў справаздачы пра тую паездку кіраўнік групы Злічэнка напісаў, што Купала дэманстратыўна не хацеў разам з усімі слухаць оперу «Запарожац за Дунаем», а пайшоў з украінскімі нацыяналістамі выпіваць і купацца ў Дняпры. Потым ужо будзем слухаць характарыстыкі, рашуча рассякаў рукой паветра старшыня секцыі гісторыка-рэвалюцыйных пісьменнікаў. І не тыя, якія сваімі напісаныя, бо вядома, што свае напішуць, святога намалююць. А вось я не разумею, чаму таварыш Купала, калі памёр, дык паводзіць сябе так, нібы ўжо ні за што не адказвае. Знайшоў сваіх,
падумаў Купала, а Фадзеяў паёрзаў на крэсле. Мы і ёсць камісія, таварыш Злічэнка. І тады Гарбуноў дастаў з кішэні складзены аркуш паперы, зірнуў на Панамарэнку, які згодна кіўнуў, і перадаў паперу Фадзееву. Таварышы, сябры нашы, сёння мы сабраліся, каб развітацца з адным з найслаўных сыноў Беларусі, разгарнуўшы паперу, стаў чытаць Фадзеяў, і Купалу прыемна здзівіла, што ў Фадзеева, які нарадзіўся ў Кімрах і ніколі не жыў у Беларусі, такое файнае, не горшае, чым у Сталіна і Гітлера, беларускае вымаўленне. Нямала магутных асілкаў, ваякаў, людзей вялікага розуму народжваў беларускі народ. Такім быў заснавальнік беларускага кнігадруку Георгій Скарына, такімі былі асветнікі-гуманісты Сімеон Полацкі, Васіль Цяпінскі, Францыск Багушевіч, але нават сярод іх Янка Купала, з якім са слязьмі на вачах і болем у сэрцы мы назаўсёды развітваемся, пакруціў над сталом паперыну Фадзеяў. Пачакайце, гэта ж развітальнае слова. На пахаванні. Ну, так, сказаў Гарбуноў. Характарыстыка? Пра абсурднасць сітуацыі падумалі ўсе. Але адно падумаць, іншае сказаць. Сталін, дарэчы, ніколі не пытаў, што вы думаеце, таварыш? Ну, там, таварыш Жукаў ці таварыш Берыя, бо ведаў, што яны думаюць. Каб ты здох, думаюць яны. Таму пытаў, што вы скажаце, таварыш? Ну, там, таварыш Фадзеяў ці таварыш Панамарэнка. Гэта характарыстыка ЦК партыі, палічыў не лішнім удакладніць Фадзеяў у Панамарэнкі, які, таксама разумеючы, што гульню жывога і мёртвага Сталін прыдумаў не проста так, вырашыў адмаўчацца, але паколькі ён, седзячы побач з Фадзеевым, бачыў, што характарыстыка надрукаваная на бланку ЦК, яму нічога не заставалася рабіць, як сказаць так. І тут жа старшыня камісіі абароннай мастацкай літаратуры Ліберман, палічыўшы, што гэта зручны момант, каб выправіць сваю памылку, падняўся з урачыстым тварам. У такім разе таварыш Купала, безумоўна, жывы. І менавіта ў гэтым аспекце нам трэба падумаць пра юбілей, прадставіць юбіляра да ўзнагароды. Можа быць, да прэміі, да ордэна, да... То Гітлер прапаноўвае, то Ліберман. Панамарэнка, адзіны з усіх прысутных, хто ведаў, чаму і як не стала Купалы, а таму вельмі сумняваўся, што Сталін захацеў раптам забітага ажывіць, каб юбілей ягоны справіць. Усё ж вырашыў не выяўляць пакуль свайго сумневу, але і з юбілейнымі ўзнагародамі не спяшацца. Ды ўсё ў яго ёсць, перапыніў ён Лібермана. І ордэн, і прэмія, і званне. Народны паэт. Што яшчэ можа быць? Адвойчы, сказаў нават не перапыніўшыся Ліберман. Панамарэнка не зразумеў. Што двойчы? Двойчы народны, з тварам асветленым новай і, як яму, мусіць, здалося, вельмі ўдалай ідэяй, не перапыняўся Ліберман. Двойчы народны паэт Беларусі і Расіі, як жывы сімвал вечнага братэрства. Усе паглядзелі на Мяркулава, той сядзеў з індыферэнтным тварам, маўляў, вам вырашаць. Ну, не зусім. Усё ж заўважыўшы нешта не надта жывое на індыферэнтным твары камісара. Не зусім жывы, хацеў, мусі быць, сказаць драматург Трэнёў, які напісаў п'есу пра тое, як бальшавічка-жонка выдала на смерць белагвардзейца мужа, спектаклі, па якой трыумфальна прайшлі
пад расстрэльныя залпы па ўсім ССР. Але тут сярод беларускіх паэтаў, якія, сеўшы цеснай купкай, дасюль маўчалі, заўважылася ажыўленне. Пра нешта яны перашапталіся. Падняўся Пятрусь Броўка. Мы, беларускія паэты, падтрымліваем прапанову таварыша Лібермана. Панамарэнка, як па ім відаць было, ніякіх самастойных рашэнняў ад беларускіх паэтаў не чакаў, таму спытаў незадаволена, якую канкрэтна, таварыш Броўка, вы падтрымліваеце прапанову. І Броўка, убачыўшы рэакцыю Панамарэнкі, хоць і зрабіў паўзу, завагаўся, але ўсё ж не прамаўчаў. Прапанову надаць Янку Купалу яшчэ адно званне народнага, двойчы народнага, беларускага і рускага, як сімвал вечнага братэрства. Не ведаючы, што сказаць, каб не памыліцца, у адказ на гэткую нечаканку, першы сакратар беларускага партыйнага ЦК спытаў Мяркулава, які іранічна усміхаўся, седзячы насупраць. Але ж у Расіі, па-мойму, няма такога звання. А потым, зірнуўшы на рускіх савецкіх паэтаў, пасля на савецкіх паэтаў беларускіх, на Броўку, Глебку, Танка, як бы пажартаваў. Калі яшчэ адно званне Купалу надаць, дык некаму з вас яно не дастанецца. І старшыня секцыі дзіцячых пісьменнікаў Маршак засмяяўся. Ён засмяяўся не праз жарт Панамарэнкі, якога і не чуў, распавядаючы на вуха Купалу пра свае дзіцячыя гады, пражытыя ў доме дзеда, казённага рабіна Бера Гітельсона, на Бібкіным правулку ў Віцебску, горадзе, пра які думаў, што гэта габрэйская сталіца, бо дзед казаў, што ў Віцебску нават коні размаўляюць на ідышы. Успомніўшы гэта, Маршак і засмяяўся, а Стаўскі, якому відавочна не спадабалася ні прапанова Лібермана, ні двухсэнсоўная пазіцыя Панамарэнкі, раптам спытаў: «Свае антысавецкія фельетоны успомнілі, Самуіл Якаўлевіч? Ці з чаго вам смешна?» Усё як заўсёды. Усё як заўсёды, мутарна падумаў Купала. Вось для чаго Сталін загадаў Мяркулаву сабраць іх усіх. Каб яшчэ раз я паглядзеў, у якім свеце жыў. Пытанне Стаўскага было зусім не смешнае. І не толькі таму, што вайна, што нядаўні генеральны сакратар Саюза пісьменнікаў Стаўскі быў на вайне карэспандэнтам газеты «Правда». Пытанне ягонае і без вайны было б небяспечнае. Вунь як паглядзеў невядомы Купалу, нечым падобны да Сталіна, чалавек у кіцелі пракурора. Звычайна, інтэлігентны Маршак ад падобных пытанняў ніякавеў, а тут, можа быць, праз тое, што блукаў ва ўспамінах дзяцінства, якія, што Купала па сабе ведаў, нагадваюць чалавеку пра найлепшае, што ў ім было. Вось жа было, і куды падзелася, як і чаму ты ператварыўся ў таго, кім зараз ёсць, як стаў такім, якім ні за што не хацеў бы быць, і як цяпер глядзець на сябе, такога адтуль з дзяцінства, для якога ты гэтакі, якім стаў, чужы. Можа быць, праз гэта, а можа праз тое, што не толькі сёння, але і не так даўно ў Казані ён даверліва размаўляў з Купалам, спачувальна казаў яму: «Я ведаю, колькі ў вас паэтаў расстралялі. І ведаеце, мяне таксама маглі расстраляць». У апошні момант Сталін з расстрэльнага спісу выкрасліў, а сяброў маіх за нейкія прыдуманыя контррэвалюцыйныя сувязі, якія нібыта былі ў іх, са мной знішчылі. І мне так было страшна, балюча, сорамна. Я нават пра самагубства падумаў. Толькі ведаеце,
Наўрад ці я змог бы, як вы, харакіры зрабіць. Невядома з якой прычыны, але маршак раптам падняўся, павярнуўся да Стаўскага. Гэта зусім не смешна. Нічога з таго, што тут адбываецца, не смешна. Так, я пісаў у маладосці, як і цяпер пішу фельетоны. І ў белагвардзейскай газеце падчас грамадзянскай вайны, пра што ўсе ведаюць, іх друкаваў. А вось пра тое, як цяжка мне было разабрацца ў тым, што адбываецца, як няпроста было зрабіць выбар, вырашыць, з кім быць, не ведае ніхто. Але я зрабіў яго выбар. Я з вамі тут, а не ў эміграцыі ў Парыжы. І Купала тут з намі, а не з немцамі ў Мінску. Сеў маршак і дагаварыў, сеўшы, што само па сабе кажа пра тое, мёртвы ён ці жывы. Выступ маршака, эмацыйны ўсплёск, з якім ён прамаўляў, быў для гэтага кампраміснага чалавека такім незвычайным, што ніхто не ведаў не толькі, што сказаць, але што і падумаць. Я не разумею, як тое, што ён з намі, даказвае тое, што ён, калі мы ў Мінску, калі мы ў Кіеве былі, паспрабаваў нешта сказаць і заблытаўся, зноў успомніўшы экскурсію ў Кіеў з Лічэнка, а ўсе астатнія, чакаючы рэакцыі ці Мяркулава, ці Панамарэнкі, маўчалі. Купала добра помніў той стан, у якім пакідаў Мінск, памятаў трывогу, адчай і думку, якая мільгнула, а можа, застацца. І думка тая, што ён таксама добра помніў, мільгнула не толькі праз тое, што маці з Мінска не хацела ехаць, не толькі праз страх за яе, за сябе таксама. А калі зусім шчырым перад самім сабою быць, дык найперш за сябе. Але што было б далей? Гэта цяпер ён ведаў, калі ўжо і ведаць няма патрэбы. Усё, што будзе наперадзе. А тады пра тое можна было толькі гадаць. Немцы, ды і не толькі немцы, свае таксама, як і тады, у 1920-е, калі палякі ў Мінск прыйшлі, не далі б яму спакойна жыць. Потым з імі, са сваімі, эміграцыя. Толькі ўжо не тая эміграцыя, на якую пасля рэвалюцыі спакушалі яго Гіпіус з Мерашкоўскім, угаворвала княгіня Магдалена Радзівіл. Зусім не тая. Можа быць, быў бы зараз жывы, але як бы жыў, як ганаровы сябар імперскай палаты літаратуры. Дзіцячы пісьменнік не па-дзіцячаму выступіў. Пачуўся чыйсьці нетаропкі, трохі хрыплаваты голас, і чамусьці Купала, яшчэ не ўбачыўшы, хто прамаўляе, падумаў пра чалавека ў кіцелі пракурора. І не памыліўся. Але калі таварыш маршак мяркуе, што выступіў на карысць таварыша Купалы, нетаропка доўжыў той, апрануты ў пракурорскі кіцель чалавек, які сядзеў у самым канцы стала, і было відаць, што не толькі Купала, а ніхто, нават Талстой, які сеў побач з ім, не ведае, хто ён такі. Дык, па-мойму, у гэтым ён памыляецца. Але не памыляецца ў іншым, у інстынктах, або, калі заўгодна, у філасофіі. У такой, пстрыкнуў пальцамі пракурор, жыццёва-пабытовай філасофіі, зыходзячы з якой прымаюць рашэнні людзі. Найперш слабыя. А паколькі, як сведчыць святое пісанне, і гэта адзінае сведчанне ў ім, якому я веру, слабыя ўсе,
Дык можам лічыць, што ўсе мы, за рэдкімі выключэннямі, прымаем рашэнні, зыходзячы менавіта з гэтай самай жыццёва-пабытовай філасофіі. Нават тады, калі лічым, што выбар, які мы робім, уважліва паглядзеў пракурор на Маршака, прадыктаваны нам нейкай іншай, значна вышэйшай за нашу пабытовую філасофію ідэяй, усё адно любое наша рашэнне абумоўленае найперш тым, наколькі яно для нас бяспечнае ці небяспечнае. Няхай сабе яно як бы не звязанае з бяспекай, з тым пагражае нешта табе, твайму жыццю, ну, скажам, у якую краму лепш па хлеб схадзіць, ці не пагражае. Падсвядома ў гэтым прысутнічае не толькі хлеб, але і асцярога за жыццё. Тут ён, адчуваючы, што занадта ўдаўся ў філасофію, у якой не ўсе пісьменнікі падкаваныя, вырашыў выказацца прасцей. Я ўсё зразумела спрошчваю, але чалавек падсвядома ўзважвае, колькі трэба вуліц перайсці, па якіх машыны імчаць, ці ёсць скрыжаванні па дарозе ў тую краму, ці ў гэтую. Дык вось, уявіце чалавека, гэтак жа уважліва, як толькі што на Маршака зірнуў пракурор на Купалу, на скрыжаванні вайны, у горадзе, які вось-вось будзе заняты немцамі, і які мае досвед жыцця ў гэтым жа горадзе, некалі занятым палякамі. Што яму рабіць дзеля бяспекі? Адыходзіць з чырвонай арміяй? Мінулым разам ён не адышоў і застаўся жывы. Яго не расстралялі, не арыштавалі. Нават сімвалам сяброўства з акупантамі паспрабавалі зрабіць. Нешта ён прастое страціў, але захаваў жыццё. А значыць, рашэнне, якое прыняў, выбар, які зрабіў, быў правільны. Вось і праз гады, калі ўжо не палякі, а немцы ўваходзілі ў Мінск, у якім не толькі ягоная маці, але і шмат хто з блізкіх яму людзей застаўся, ён падумаў: вось пра што вы падумалі, таварыш Купала? Не тады, зараз. Пра тое, што калі б засталіся ў Мінску, былі б жывы? Так, ён падумаў якраз пра гэта. Яшчэ падумаў: ды пайшлі вы з вашымі юбілеямі. Праз гэта таіцца, хавацца, ды яшчэ па смерці, калі ўжо ведаеш усё, што наперадзе. Вунь Маршак, які хоць і не ведае, што наперадзе, і то не стаіўся. І Купала ціха, але выразна сказаў: так, падумаў, што калі б застаўся ў Мінску, быў бы жывым. Так, пагрозліва устаючы працягнуў Панамарэнка. І тут жа: так-так-так, говорит пулемётчик, так-так-так, говорит пулемёт, праспяваў нехта ў расчыненым акне, і ўсе, павярнуўшыся да вакна, убачылі дзіўнаватага чалавека ў лётным шлеме з чырвонай зоркай, які адным зялёным вокам падміргнуўшы Мяркулаву, а другім карычневым Панамарэнку, сказаў: кур'ер з Крамля, узнагарода для таварыша Купалы. І пакуль Мяркулаў намагаўся ўспомніць, дзе ён гэтага разнавокага бачыў, кур'ер з Крамля, паклаўшы на белае падаконне чырвоную пушачку, як ніадкуль з'явіўся, так у нікуды знік. Пушачка была такой чырвонай, нібы распаленай, здавалася, вось-вось запалае. Яна нагадвала тыя футаральчыкі, у якія звычайна кладуць для ўручэння зоркі герояў. Фадзеяў неяк няўпэўнена ўстаў, асцярожна, нібы апячыся баяўся, узяў пушачку, вярнуўся да стала,
падняў вечка, здрыгануўся, быццам напраўду апёкся. Пушачка выпала з ягоных рук, і ён абамлела сеў. На стале перад ім ляжаў крыжык з раскрыжаваным Сталіным. У фрэнчы, у галіфе і ў ботах. «Стаять!» Схапіўшы крыжык, малпай скочыў у вакно Мяркулаў. Купала ніколі не падумаў бы, што такі грузны чалавек можа гэтак скочыць. «Стой!» яшчэ раз крыкнуў камісар, а потым з двара пачуўся стрэл, і нехта грузна ўпаў. Усе кінуліся да вокнаў. Пасярод параднага двара дома Растовых курыўся пыл над паваленай на камісара, з рук якога выпаў пісталет скульптурай мысляра, на патыліцы якога свяціўся чырвонай зоркай лётны шлем. Раздел 18. Дэлегатаў і гасцей 26-га з'езда камуністычнай партыі Савецкага Саюза вітае савецкая моладзь, ленінская піянерыя і ленінскі камсамол. Разнёсся пад дахам палаца з'ездаў голас дыктара. І першым за супрацьпажарную заслону ступіў да трыбуны касманаўт Рыленка. За ім актрыса Юшкова, за ёй Віктар. Смела наперад, спілуйце кайданкі, скіньце скрываўлены царскі ланцуг. Успомніўся юначы верш Брэжнева, які Віктар усё ж пераклаў. Бо чаму не? Але Суслаў ідэю посуха прачытаць верш па-беларуску не ўхваліў. Вы на з'ездзе пісьменнікаў пераклады ягоных вершаў чытайце, а на з'ездзе партыі скажыце пра ягоныя партыйныя кнігі. Узнёсла скажыце, як песню праспявайце. І посух праспяваў пра малую зямлю. Мы пройдем сквозь шторм и дым, станет небо голубым, не расстанусь с комсомолом, буду вечно молодым. С песней и стягами потекли ручаинами во все проходы залы палаца з'ездаў піянеры и комсомольцы. Лепшыя з лепшых, адабраныя на піянерскіх сходах, на камсамольскіх будоўлях, на заводах і фабрыках, у інстытутах і калгасах, у арміі і на флоце, і так доўга, як у тыя хвіліны, пакуль набліжаліся яны ад уваходаў у залу да сцэны, пакуль Віктар падыходзіў па сцэне да трыбуны, пакуль стаяў за ёй, чакаючы, калі ручаіны перастануць цячы, застынуць, зледзянеюць, ніколі гэтак павольна, так доўга не цягнуўся час. Трэба ўстаць, Леонид Ильич, нашу змену прывітаць. Пачуў Віктар за спінай голас Суслава, а за голасам пачуўся хруст, з якім пачаў падымацца Брэжнеў. Вось хруснулі ў локцях рукі, якімі абапёрся ён на стол. Вось у плячах захрустела. Вось адно калена хруснула, другое. Так, Михаил Андреевич, трэба падняцца. І ў скронях Віктара запульсавала. Трэба падняцца. Так, трэба падняцца над самім сабой, над страхам. Трэба сказаць, трэба сказаць, трэба сказаць. Не можа чалавек, які ледзьве падымаецца, кіраваць краінай. Яму трэба сысці, пакуль ён сам гэта разумее. Калі перастане разумець, тады будзе... А што будзе?
Тое самае, што ёсць, бо ўжо не ён кіруе. Смерцюкоў сказаў Ганне, што на гэтым з'ездзе дарагі Леанід Ільіч хацеў заявіць пра адстаўку, але тыя, хто за ім, супраць, бо надта дарагі. А раптам плюне і заявіць? Што тады? Тады выйдзе, што паэт Віктар Маргер прапанаваў генеральнаму сакратару ЦК КПСС сысці з пасады, і той сышоў. Віктару ніводнага разу не падумалася раней пра такую магчымасць. А тут падумаў, галава кружанулася. Так, што яго хіснула. І хоць рэжысёр Дворкін 100 разоў казаў: «Калі сталі за трыбуну, ні ў якім разе не паварочвацца да прэзідыума, толькі ў залу глядзець, толькі на дэлегатаў», Віктар павярнуўся да Брэжнева, які падняўся і пляскаў камсамольцам з піянерамі. «Сыдзі, сыдзі, сыдзі!» Брэжнеў глядзеў паўз яго, у залу, на дэлегатаў. І так на іх глядзеў, што Віктар на заклад мог са смерцю пабіцца. Не сыдзе. Бо хто яго, калі сыдзе, гэтак вітаць будзе? Як цягнецца час. Здаецца, яны столькі на сцэне, колькі Брэжнеў ва ўладзе, а яшчэ нават касманаўт не выступіў. І Юшкова ўсё калоціцца, дрыжыкі суняць не можа. Віктара не калаціла. Ён быў напружаны, але спакойны. Як заўсёды, калі трэба было сабрацца, каб прыняць рашэнне. Але ж ты прыняў яго. Напісаў тое, што вырашыў сказаць. Аддаў напісанае Кручу. Папрасіў перадаць замежным журналістам. Можа быць, Круча ўжо аддаў ім. Яны чакаюць, пакуль... Ён уявіў Кручу з журналістамі. Як ён нервуецца, а яны пытаюць: «Што? Выступіў? Сказаў?» Трэба сказаць. Бо калі не сказаць тут, дык што тады казаць там? Чакай, а для чаго трэба? Дзеля каго? Вось яно, ключавое. Для чаго і дзеля каго? Дзеля народа? Для радзімы? Дык калі з тым, што народ, яшчэ можна неяк мірыцца, дык з тым, што радзіма, ну ніяк. Нездарма адзін з паэтаў-эмігрантаў ваўчыца яе назваў. Але праблема не ў ёй. Ваўчыца, не ваўчыца, як каго карміла. Праблема ў ім. У тым праблема, што ўсё, што ён зрабіў, каб стаяць на гэтай сцэне за гэтай трыбунай, усё, для чаго і зараз стаіць ён тут і збіраецца сказаць тое, што напісаў, дзеля сябе. І калі не збярэцца сказаць, калі не скажа, дык дзеля сябе таксама. Нічога дзеля Брэжнева, Суслава, Андропава, для палітбюро ЦК, нічога для дэлегатаў, нічога для журналістаў, нічога дзеля Кручы, Шкляра, Вышэнскага, Ружэвіча, Ахметавай, Бычыка, Пімена, Бура, Барады. Нічога для саюза пісьменнікаў, дзеля народа, савецкага ці нямецкага, нічога для радзімы, дзеля Ганны нічога. Усё дзеля сябе, каб падняцца. Успомніў, як на шыбку падымаўся. Як цяжка было ісці ўверх па схілах гары, узыходзіць шляхам, якім узыходзілі ўсе. І як лёгка ўзляцеў ён у вышыню з арлінага гнязда, з якога ўзлятаць, падымацца, здавалася, ўжо не было куды. Прастое ўзляцеў, што арол? Не, праз выпадак. Але чаму той выпадак менавіта яму Бог паслаў? У Вірсава забраў і яму аддаў. Бо Вірсаў не гэтакі гнуткі, на вузкай лесвіцы ветэрана з мыліцамі не падхапіў бы, не скарыстаўся б выпадкам? Скарыстаўся б. Вірсаў казаў: «Я магу ўсё, што могуць усе». Стоп. Недзе тут тое, што ён шукае. Ён ветэрана падтрымаў для сябе? Ну не для Брэжнева ж, не для Жыўкава, не для палітбюро, савецкага ці балгарскага, але і не для сябе. Хіба ён думаў, што калі не дасць ветэрану ўпасці,
дык ветэран яго падыме вышэй за арлінае гняздо, што выйдзе так, як выйшла? Не. Ён не даў ветэрану ўпасці, каб ветэран не ўпаў. Ён зрабіў гэта дзеля ветэрана, больш ні для каго і ні для чаго. Не дзеля сябе. І тое, што ён зрабіў не дзеля сябе, дзеля іншага, вярнулася яму злішкам. Але гэта банальна. Біблейшчына. А што не банальна? Што не біблейшчына? Христос хіба ўзважваў, вагаўся, сказаць ісціну, якая яму адкрылася, ці не сказаць? Во куды яго занесла. На з'ездзе антыхрыстаў да Хрыста. Паважаныя дэлегаты з'езда, дарагі і любімы Леонід Ільіч, пачаў прамаўляць напісаны яму тэкст касманаўт Рыленка. Ад атрада савецкіх касманаўтаў, ад стваральнікаў нашай касмічнай тэхнікі, якая ўзняла саюз савецкіх сацыялістычных рэспублік вышэй за ўсе краіны ўсяго свету, прыміце прывітанне 26-му з'езду КПСС з космаса! Выгукнуў Рыленка так, як навучылі яго рэжысёр Дворкін з колішняй акцёркай МХАТа Верай Леанардаўнай. І ўсе дэлегаты з'езда гэтак узвіліся з крэслаў, нібы ў космас узляцелі, каб вітаць адтуль дарагога Леаніда Ільіча. І ўсе піянеры, усе камсамольцы разам з іх заводамі, калгасамі, фабрыкамі, інстытутамі, разам з арміяй і флотам, разам з камсамольскімі будоўлямі грымнулі «Ура!». «Задралі!» казаў яму, калі выпівалі пасля адной з рэпетыцый Рыленка. «Я герой Савецкага Саюза, касманаўт, палкоўнік, а нейкі сутэнёр са старой курвай мяне шыхтуюць, як новабранца. Стань тут, павярніся гэтак, разяўся так. Ты ведаеш, чыёй яна палюбоўніцай была? Леанардаўна. Яжоўскай, сталінскага падручнага палюбоўніцай. Ты бачыў, што ў яе грудзей няма. Ён выразаў, прыраўнаваў і адрэзаў. Ці, можа, гэтую страшылку пра Яжова прыдумалі, проста высахлі грудзі ў курвы, а яе ў Крэмль. Таксама, відаць, нейкі былы палюбоўнік па старой памяці прыцягнуў. Я што, не мог прыйсці і прачытаць тое, што ты мне напісаў сам? Без курвы Леанардаўны, без дэбіла Дворкіна? Ці гэта я дэбіл? Я касманаўт, герой Савецкага Саюза. Твой выступ не я пісаў, перапыніў яго Віктар. І Рыленка здзівіўся. Хіба? А ўсе кажуць, што ты і мне, і Юшковай, усім, нават Леаніду Ільічу. Што Леаніду Ільічу? Ягоныя ўспаміны пісаў, таму цябе і ўзялі на з'езд, а потым паставяць на камсамол. У палітбюро адны дзяды, дык яны вырашылі ў камсамоле амаладзіць кадры. І Рыленка засмяяўся. Во логіка! Хто так кажа? Усе, апроч цябе. Героем Савецкага Саюза Рыленка стаў яшчэ да таго, як стаў касманаўтам. Выпрабоўваў нейкі найсакрэтны самалёт, той пачаў падаць, але Рыленка яго не кінуў. Не катапультаваўся. Віктар спытаў, чаму? Стаць героем хацеў. І Рыленка сказаў, наліваючы каньяк. Не думаў пра гэта. Палётнае заданне было падняць і пасадзіць самалёт. Я падняў і пасадзіў. Гэта з ім, з Рыленкам, падумаўшы, што калі героі ў касманаўты запісалі, дык здароўе ў яго такое, што народзіцца дзіця, пажыла пару гадоў Ганна. І гэта яна, мусі быць, прыцягнула яго ў Крэмль. Па старой памяці. А заўтра смерць цябе спаткае. Ніхто не ведае, якая. Спяваў, наліваючы каньяк Рыленка. І калі Віктар спытаў, чаму ты выбраў працу такую, на якой рызыкуеш жыццём? Пацепнуў плячыма.
А хто ў мяне пытаўся? Паклікалі, праверылі, сказалі, падыходзіш. І што мне адказаць на гэта было? Што не? Калі ўсе рваліся ў касманаўты, калі ўсіх у нашым палку адсеялі, а мяне паклікалі, заўважылі. Вось і цябе заўважылі ў тваім палку, паклікалі, праверылі, сказалі, падыходзіш. Гэтак з усімі, хто падыходзіць. А з тымі, хто не падыходзіць, інакш. Так што давай вып'ем за тое, што падышлі. І за рызыку. Я люблю рызыкаваць. Для мяне жыць – гэта ў адкрыты космас выходзіць. Таму я і падышоў. А чаму ты падышоў? Не ведаю. У адкрыты космас не выходзіш. Чым ты рызыкуеш? Тым, што старому пердуну Брэжневу не спадабацца можаш? Кашчэю Суславу? Палітбюро? Анекдот пра гэтых мухамораў ведаеш? Што такое 4 нагі на 40 зубоў? Кракадзіл. А 40 ног на 4 зубы? Палітбюро. Чаму не смяешся? А, чуў. Тады пра генсека. Наш касмічны анекдот. Ты не мог чуць. Паляцеў Брэжнеў у космас. І забыў вярнуцца. Ты чаму не смяешся? Бо нічога смешнага. Бо чаму ты, герой Савецкага Саюза, касманаўт, палкоўнік Рыленка, чалавека, якога гэтак не любіш, так горача вітаеш? Актрыса Юшкова дык хоць любіць, ажно калоціцца. У гэтай зале, можа быць, адна яна і любіць усімі любімага Леаніда Ільіча. Актрыса Юшкова калацілася і тады, калі ў гатэлі завяла Віктара ў свой нумар. Не пытаючыся, ці хоча ён заходзіць. Узяла пад руку і завяла. Яны вярнуліся з дома мод, дзе яму прымяралі касцюм, які шылі на выступ, а ёй сукенку, такую строга шэрую, якая толькі і можа пасаваць ідэйнай камсамолцы. Там безліч вісела сукенак, адна шыкоўна-шаўковая, святочная. І актрыса Юшкова спытала, а можна мне гэтую? Ёй хуценька, яе ведалі і любілі, падалі тую сукенку. Калі ласка, прымерайце. І калі яна выйшла з прымяральні, дырэктарка дома мод прыцмокнула. Шык! Галівуд! Можаце не здымаць, толькі гэта не для выступу. Актрыса Юшкова зняла сукенку, як толькі яны ўвайшлі ў нумар. І ўся ў дрыжыках пацягнула яго ў ложак. Потым, калі перастала дрыжаць, паднялася, зноў сукенку прымерала. Я прыгожая, не горшая за Ганну. Так, яна была прыгожая. Гэтакая маскоўская Мэрылін Манро, але яна дрыжэла, а ў ім ніякіх дрыжыкаў, такіх, як з Ганнай. Потым яна папракала яго ў няшчырасці. Ты няшчыры быў са мной. Навошта, калі няшчыра? Ты і вершы пішаш так, як кахаеш. Чытаеш ва ўсякім разе так, як ледакол пра лёд. Я гэта заўважыла. Веры Леанардаўне сказала, яна згадзілася. Толькі што, я спытала, магу зрабіць? Нельга навучыць шчыра прамовіць тое, што напісана няшчыра. А ты ж сам пісаў. Тады скажы мне, навошта табе ўсё гэта? Дзеля чаго? Шаноўныя таварышы дэпутаты, дарагі і любімы Леанід Ільіч, дазвольце мне ад імя работнікаў кіно і тэатра, ад імя мастакоў, музыкаў, ад імя ўсіх дзеячаў савецкай культуры прывітаць вас і пажадаць плённай працы 26-му з'езду нашай роднай камуністычнай партыі. Выпіраючы грудзямі Мэрылін Манро са строга шэрай, якая толькі і можа пасаваць ідэйнай камсамолцы, пашытай у маскоўскім доме мод сукенкі, шаўкова-шыкоўным голасам пачала прамаўляць актрыса Юшкова, адвярнуўшыся ад залы да прэзідыума, да Леаніда Ільіча, чым адразу парушыла ўсе рэжысёрскія ўстаноўкі Дворкіна, але да канца вытрымала ўсе ўстаноўкі былой актрысы МХАТа,
старой курвы Веры Леанардаўны, якая за сваё жыццё гэтак высохла, што ў яе не было ніякіх грудзей, калі толькі яна не паклала ў ліфік пару гранат. «Ведалі б вы, — казала Вера Леанардаўна, калі Віктар пасля адной з рэпетыцый праводзіў яе да хаты, і яна запрасіла яго на каву, — колькі ўва мне нянавісці да гэтай улады, гэтай партыі, гэтай краіны. Мне 3 гады было. Мы жылі ў сваім доме на Палянцы, калі яны сваю рэвалюцыю прыдумалі, і з таго часу я столькі ператрывала. Бацьку забралі, расстралялі, маці саслалі ў Казахстан, яна там памерла. Мяне Маркелаў, не Мяркулаў, а Маркелаў, генерал, ведаеце такога, замуж узяў, таму не чапалі, а пасля і яго арыштавалі. Я ўжо ў тэатры была, дык уявіце, жонка ворага народа ў тэатры, у які Сталін ходзіць. Хацелі выгнаць. За мяне Якаў Баярскі заступіўся, дырэктар МХАТа, ведаеце такога? Ён з Беларусі, з вашых мясцін. Я ў яго на дачы жыла, бо жыць не было дзе. Дом у нас забралі. Ён разам з Яжовым, такога вы мусіце ведаць, дачу наймаў. Дык там у гасцях хто толькі не бываў. А пасля галоўнага НКВДыста Яжова звінавацілі ў гомасексуалізме, і ён назваў Баярскага, сваім каханкам. Дык Якова, як і Яжова, расстралялі, яшчэ і Мейерхольда разам з ім, а мяне як толькі не цкавалі, не прыніжалі. Лесбіянка, маўляў, сука, калі ў кампаніі з гомасексуаламі, ды яшчэ з ворагамі. І вось мне за 70. Я старая і нікому не патрэбная, як наш касманаўт кажа, курва. А тут мне прапануюць, бо школа. Такой школы цяпер няма. Узяць групу, падрыхтаваць да выступу на з'ездзе. Дык я і ўзяла. Вазьму, думаю, пару гранат, пранясу як-небудзь на рэпетыцыю, схаваю, а на з'ездзе ці кіну, ці разам з сабой падарву. «Павярніся! Павярніся!» шаптаў з-за кулісы, і пальцам актрысе Юшковай гразіў рэжысёр Дворкін, які праз дзень пасля таго, як таварыш у шэрым паліто запрасіў яго праехаць з ім на Лубянку, сядзеў у гатэлі ў нумары Віктара і даводзіў, што СССР гэта адна срань ад Хабараўска да Брэста, і што наваляла гэтай срані ад Брэста да Хабараўска сраная КПСС, у з'ездзе якой, у стварэнні антуражу сходкі старых засранцаў, яны з Віктарам маюць сраны гонар браць сраны ўдзел. І вось гэты рэжысёр з ягонай трупай, у якой адна актрыса Юшкова шчырая на сцэне, як у ложку, гэтыя людзі, якія не баяцца выходзіць у адкрыты космас, але баяцца сказаць тое, што думаюць. Бо адкрытая праўда страшней за адкрыты космас, таму яны хаваюцца ад яе за анекдотамі. І ведаючы праўду пра срань ад Брэста да Хабараўска, узнёсла вітаюць тых, хто гэтай срані наваляў. І так не толькі тут, так паўсюль, на заводах і фабрыках, у інстытутах і калгасах, у арміі і на флоце, на камсамольскіх будоўлях, на ўсіх будоўлях камунізму, у ЦК камсамола і ЦК КПСС, у ЦК ленінскай піянерыі, скрозь і ўсюды фальш, як пусты фанцік на каляднай ёлцы, з якога даўно нехта дастаў і ў потай з'еў цукерку. Вось чаму трэба прамовіць тое, што ён напісаў. І не памыліцца ні ў слове, ні ў руху, асабліва напрыканцы. Сказаць, павярнуўшыся да прэзідыума. Час зірнуць у вочы праўдзе. Не можа выконваць абавязкі кіраўніка краіны чалавек, які проста не мае на тое фізічных сіл. І павярнуцца да залы. Не раз і не два прамаўляў ён свой выступ перад люстэркам, шукаючы дакладную інтанацыю, вывяраючы кожны рух і ўяўляючы залу, людзей, якія будуць яго слухаць. Так, яны дэлегаты партыйнага з'езду, большасць з іх яшчэ
тыя морды, але ж людзі. І трэба звярнуцца да іх даверліва. Гэтак даверліва, каб хто-небудзь з іх не стрымаўся, пляснуў. Яны ж усе будуць сядзець і думаць пра тое ж. Пра што ім яшчэ думаць? Пра народ? Пра краіну? Наўрад ці. На з'езд яны прыпруцца не дзеля народа, не дзеля краіны, а дзеля сябе. Зрэшты, як і ён. Апошняя думка была зараз лішняй, дэструктыўнай, як сказаў бы камсамольскі сакратар Посух, і Віктар адкінуў яе. Ён не дзеля сябе. Ён падае руку інвалідам. Вунь яны. Уважліва паглядзеў ён у залу. І ў ёй убачыў, у зале убачыў, а не дома ў люстэрку, што не, ніхто не плясне. Ні камуністы ў крэслах дэлегатаў, ні камсамольцы, што замёрлі ў праходах паміж крэсламі, а калі і запляскаюць, дык каб спыніць яго, не даць дагаварыць. Каб утапіўся ён разам з санкамі, на якіх, разагнаўшыся, скочыў з высокага берага, як з трампліна на тонкі лёд. Яму 7 гадоў было. 7 з паловай. Ён праваліўся ў палонку. Рака разам з санкамі, вяроўка на якіх блытанула ногі, цягнула пад лёд. Сябры, што каталіся на каньках, кінуліся ў рассыпную. Нехта з берага крычаў: «Не падыходзьце да яго, ён вас з сабой пацягне». А ён тануў і думаў: «Ну чаго я з санкамі прыпёрся? Усе з канькамі, а я з санкамі». Дзякуй Богу, бацька якраз з працы ішоў. Звычайна ён пазней да хаты вяртаўся, а тут, як пасля казаў, нібы нехта штурхануў яго. Напрацаваўся, досыць на сёння, ідзі, цябе дома чакаюць. І бацька ланцуг нёс, каб Цэзара навязваць. Усе вяроўкі Цэзар, напалову аўчарка, напалову воўк, перагрызаў. Дык бацька выкаваў ланцуг. Не надта доўгі, але яго хапіла, каб, лёгшы на лёд, кінуць канец ланцуга ў палонку. «Ну не ведаю», – казаў бацька, які ўсё цвеліў маці, што тая ходзіць да царквы, дома па 3 разы на дзень моліцца. «Можа быць, і ёсць ён, Бог, ці нешта такое. Колькі разоў збіраўся ланцуг выкаваць, а сёння не збіраўся і скаваў. Ёсць нешта такое». З бацькамі таксама праблема. Калі бацька, які сам з характарам, нікому ні ў чым і ніколі не спусціць, сына ворага як-небудзь перажыве, дык маці, хоць яна і казала, як бычык: «Вырашай, сыне, сам, табе жыць», але казаць адно, жыць іншае. Вось яна ідзе да суседзяў, ці прыходзіць на працу ў сваю бухгалтэрыю, а ад яе адварочваюцца, як у тэатры ад Веры Леанардаўны, і цкуюць, прыніжаюць. Нехта кідае ў спіну, калі яна выходзіць: «Во, сука, нарадзіла». Думаць пра гэта, уяўляць такое было невыносна, але яно ўяўлялася, пра гэта думалася і думалася. Бо ён ведаў, што будзе менавіта так, а не інакш. І ён нічым і ніяк не здолее бацькам дапамагчы. Яму таксама чакаць дапамогі няма ад каго. Ён будзе як у палонцы. «Не падыходзьце да яго, ён вас з сабой пацягне». Хіба Грачын кіне ланцуг? А можа і не, бо ён каваў яго, каб навязваць, а не ратаваць. Думка пра Грачына прыйшла разам з адчуваннем, нібы пра нешта ён забыўся і не мог успомніць пра што. Тэкст помніў. Не забыўся, што пасля выступу трэба павярнуцца і пайсці. Абавязкова адразу павярнуцца і пайсці са сцэны, роўненька паўз прэзідыум. А дзе Грачын? І Віктар павярнуўся, бо не мог успомніць, ці бачыў Грачына ў прэзідыуме. Няма яго, ці ён яго не заўважыў, але як мог не заўважыць? Той звычайна сядзеў у першым шэрагу,
З левага боку крутнуў Віктар галаву ўлева, Грачына не было. На ягоным месцы ў першым шэрагу бліжэй да левага краю сядзеў дырэктар антыкварнай крамы. Не можа такога быць. Што ж сталася? Таму і Ганну ў Крэмль не пусцілі, што Грачына ў крамлі няма. Няма на з'ездзе, ці ўжо няма ў ЦК. Суслаў нездарма пытаўся, ці бывае Андропаў на лецішчы Грачына, і што яны там за размовы вядуць, але ж Андропаў тут. У кулісе з левага боку за некалькі крокаў ад крэсла сакратара ЦК КПСС, на якім сядзеў дырэктар антыкварнай крамы, стаяў рэжысёр Дворкін і гразіў кулакамі. Спачатку левым, пасля правым, потым абодвума. Выгляд у Віктара быў, мусіць, такі, што старая чарапаха ў акулярах, якая сядзела ў прэзідыуме наўпрост перад ім, адсунула ў бок нейкія паперы і запытліва тузанула, гледзячы на яго галавой. Маўляў, нешта здарылася? Што? Раздел 19. Пра кур'ера з Крамля, пра мысляра ў шлеме, пра Сталіна на крыжы, пра тое, кім і для чаго быў гэты знак пададзены, думаць Купала не стаў. Процьма часу, вечнасць наперадзе, надумаюся яшчэ. Я ўсё ж вырашыў, што не па-беларуску яно будзе, калі цябе замест мяне пахаваюць. Вярнуўшыся ў канферэнц-залу, падаў ён, каб струны дапамагчы выбрацца, руку качарыгу, які схапіўся за яе так, што не вырваць, стаў цалаваць. Дзякуй, Іван Дамінікавіч, дзякуй, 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 і не знаходзячы іншых слоў, бо ўсё ж моцна, мусі быць, яго страсянула, стаў казаць тое самае, нібы яно на мазгах ягоных са страху запісалася, што казаў, калі першы раз з Купалавай труны выбраўся. Калі ласка, кладзіцеся бліжэй вось сюды ўлева, бо справа нешта муляе. Я ўсё жыццё любіў вас, Іван Дамінікавіч. Ніхто вас не любіў болей за мяне, а тое, што напісаў нешта на вас, дык калі б яны не хацелі, маглі б не чытаць, але яны хацелі, таму я і напісаў. Так бывае, гэта і інтуіцыя, вы самі ведаеце, бо яна ў вас як ні ў каго, таму не разумею, навошта вы з Казані прыехалі, там ніхто б вас не чапаў, каму і хто патрэбны ў Казані, а вы ў Маскву захацелі, каб справіць юбілей, так што самі вінаваты, Іван Дамінікавіч. Маглі б увогуле ні ў Казань, ні ў Маскву не ехаць, жывым бы засталіся, бо каму б я тады напісаў на вас? Немцам, Гітлеру, дык я па-нямецку пісаць не ўмею. Купала ўспомніў, як Гітлер прапаноўваў яму стаць народным паэтам рэйху і спытаў, уладкаваўшыся ў труне: «Паслухай, качарыга, а што ты са сваім ордэнам рабіць будзеш?» «Як што? Насіць? А калі насіць не будзе на чым?» «Чаму не будзе на чым? Новы пінжак сабе я заўсёды куплю. А калі ўжо не зможаш купіць?» Па твары качарыгі можна было беспамылкова ўгадаць, што ён не ўяўляе, як гэта ён не зможа купіць пінжак. «Калі памру, ці што? Ну, паколькі з узнагародамі не хаваюць, недзе мой ордэн ляжаць будзе. Дзе? Дзе-небудзь? Для чаго і для каго?» Прыадчыніліся дзверы, качарыга азірнуўся на іх.
Яму відавочна хацелася пайсці. Ні для каго і ні для чаго, нібы самому сабе адказваючы, доўжыў Купала. Дык што ў такім разе ўзнагарода? Качарыга ўжо разумеў, пра што гаворка, і хоць яна не падабалася яму, бо падабаўся ордэн, сказаў: «Сон на кургане, так?» Ён не дурны быў, подлы, але не дурны, і гэткая недурная подласць, як пераканаўся, пажыўшы на свеце Купала, самая подлая. Так, ці на куццю, ці безназоўнае, паэмы, вершы. Толькі тое, што напісаў, што Бог напісаць даў. Вось што ўзнагарода. Астатняе, тыцнуў ён пальцам у ордэн качарыгі, дзірачка ў пінжаку. Ну, дзірачкі ў мяне не відаць пакуль, зірнуўшы на лацкан пінжака Купалы, дзе віднеўся след ордэна, падумаў качарыга і хацеў спытаць: «А з Казані ў Маскву вы па ўзнагароду Бога прыехалі?» Але ўляцеў, насцеж расчыніўшы дзверы, кучар: «Таварышы, таварышы, па месцах, паніхіда, паніхіда, ад труны, калі ласка, вунь туды, за вянкі, далей, далей, таварыш качарыга». У канферэнт-залу ўвайшоў, паціраючы пабітае мармуровым мысляром бакі, Мяркулаў. Следам за ім Панамарэнка з Гарбуновым, а за імі адзін за адным пацягнуліся савецкія і братнія пісьменнікі, чацвёра з якіх, Лынькоў, Крапіва і Глебка з Броўкам, аддзяліліся ад астатніх і сталі ў ганаровую варту. Твары іх былі жалобнымі і ўрачыстымі. Такімі, якімі павінны быць твары людзей, якіх першымі паставілі ў ганаровую варту на пахаванні дзяржаўнага ўзроўню. Паперадзе ўсіх. Гэтаксама яны і на банкеце дзяржаўнага ўзроўню выглядалі б, падумаў Купала. У нас банкеты як хаўтуры, і хаўтуры як банкеты. Адны і тыя людзі з аднымі і тымі ж тварамі адно і тое кажуць. На хаўтурах нават весялей, бо ніхто не зайздросціць нябожчыку. Таварышы, сябры нашы, напусціўшы на твар жалобную ўрачыстасць і дастаўшы з той жа кішэні тую самую паперчыну, якую прад'яўляў Фадзееву і ўсёй камісіі па выкананню даручэння таварыша Сталіна як характарыстыку на Купалу, пачаў паніхіду Гарбуноў. Слаўных асілкаў ваякаў, людзей вялікага розуму народжваў беларускі народ. Такім быў заснавальнік беларускага кнігадруку Георгій Скарына. Такімі былі асветнікі-гуманісты Сімеон Полацкі, Васіль Чапінскі, Францыск Багушевіч. Такімі сёння з'яўляюцца Якуб Колас і Янка Купала. Як у свой час Пушкін у рускай літаратуры, Янка Купала ў беларускай з'явіўся роданачальнікам беларускай мовы, якой жыве цяпер уся беларуская культура. Усё вышэй, нібы спадзяючыся, што яго пачуе сам Усявышні, узносіў голас сакратар беларускага партыйнага ЦК, а Купала гадаў: вось калі б я не скрэмзаў, а прачытаў даклад, напісаны гэтым чалавекам для майго выступу ў Казані, ляжаў бы я цяпер у труне ці не? І нехта мяккім, спагадлівым голасам шапнуў над ім: не, ты быў бы цяпер са мной. Купала падняў вочы і ўбачыў над сабой жанчыну ў белых строях і чырвоным шаліку. Яна сядзела ў вянку, як на арэлях калыхалася, і белая сукня з чырвоным шалікам развівалася як сцяг. Не, гэта была не тая жанчына-сон, якая лятала на вянку з вокладкі кнігі ад сэрца і штурхнула яго ў лесвічны пралёт гатэля Масква.
Гэтую ён не сустракаў ніколі. Яна была не падобная ні да адной і ў той жа час нагадвала ўсіх жанчын, якія былі ў ягоным жыцці. І ён ведаў, помніў імя гэтай жанчыны, якой штодня, штоночы яму не ставала, а яна з'явілася толькі цяпер, калі ўжо не трэба нічога, калі позна. Яе звалі Спагада. Ён не стаў пытаць, з чым яна прыйшла, чаго яна хоча. «Ты позна з'явілася, мне ўжо нічога не трэба», — сказаў ён, штурхнуўшы вянок, які адхіснуўся і вярнуўся. «Позна!» — піхнуў ён ізноў. «Позна, позна, позна!» Раз за разам штурхаў ён вянок, адпіхваў жанчыну, што звалася Спагадай, якая гушкалася на вянку, як на арэлях, і чым мацней ён штурхаў, чым далей адпіхваў яе ад сябе, тым бліжэй яна вярталася, схілялася да яго і ўрэшце заплакала над ім, зашкадавала. «Ясік, Янка, Яначка, як жа цябе намучылі, накрыўдзілі, як жа ўсе жылкі з цябе павыцягвалі, як жа з цябе наздзекаваліся, як жа ты натрываўся, бедны мой Ясік, любы мой Янка, родны мой Яначка». Ён натрываўся, гэта праўда. «Хто такая?» — нахіліў, наколькі змог, пабітую мысляром спіну Мяркулаў да Панамарэнкі, за якім стаяла, нервова цярэбячы букет палявых кветак, спявачка Перапёлка. І калі Панамарэнка, азірнуўшыся, адказаў: «Артыстка наша, зараз выступаць будзе», камісар зразумеў, што жанчыну на арэлях ніхто, апроч яго і Купалы, не бачыць. І яму стала так не па сабе, што яго ажно хіснула. Раптам здалося, што з Куйбышава ён прыехаў у Маскву мерцвяком, якога ажывілі ў першай лабараторыі. «Дык прамовіце слова ад органаў ці ад драматургаў?» — спытаў Панамарэнка, і камісар, падумаўшы, што ўсё ж зашмат гэты партызан сабе дазваляе, пракінуў, каб адчапіцца. «Пазней нехта ад нашых скажа». Услед за Перапёлкай, якая паклала ў ногі Купалу палявыя кветкі, адзін за адным прамаўлялі савецкія і братнія пісьменнікі, апошні з якіх, Радуль Стыенскі, пашкадаваўшы, што перастала біцца сэрца паэта, песні якога, як хвалі сіняга мора, перахліснуліся далёка за межы яго радзімы, раптам павярнуўся да Чорнага. Але жывыя яго паплечнікі, сябры, і адзін з іх, Кузьма Чорны, якога камандуючы народна-вызваленчай арміяй таварыш Йосіп Брос Тіта запрашае, ступіў Радуле бліжэй да Мяркулава з Панамарэнкам, запрашае ў горы Югаславіі, каб геніяльны беларускі пісьменнік апісаў гераічную барацьбу югаслаўскіх партызанаў з нямецкім фашызмам, і з гэтай просьбай таварыш Йосіп Брос Тіта звяртаецца да свайго старэйшага брата, правадыра ўсіх часоў і народаў таварыша Сталіна. Скончыў узнёсла, як на ўрачыстым сходзе Стыенскі, а Купала прыпадняў руку ў труне і паказаў югаслаўскаму паэту вялікі палец. З хвіліну ўсе стаялі, як бы не ведаючы, што далей рабіць. Пляскаць Стыенскаму, крычаць славіцу Сталіну, віншаваць Чорнага? Ну, арыштуй цяпер Кузьму ў беларускіх лясах ці па волжскіх стэпах. Пераможна глядзеў на Мяркулава Купала, хоць і ведаў, што Чорны перажыве яго ненадоўга. Памрэ праз 2 гады, 4 месяцы і 22 дні, запісаўшы ў дзённіку ў дзень смерці: «Божа, напішы за мяне мае раманы». Але гэта ўжо не залежала ні ад Сталіна, ні ад Панамарэнкі,
ні ад Мяркулава, які крануў за плячо Гарбунова. Працягвайце, таварыш Гарбуноў. Наш дарагі, наш любы Янка Купала ступіў на месца югаслаўскага паэта-казачніка Радулі Стыенскага беларускі драматург і байкапісец Кандрат Крапіва, які гадоў 10 таму напісаў п'есу пра тое, як сябар сябра прадаў, і так хітра напісаў, што п'есу паставілі у дзяржаўным акадэмічным тэатры, дзе на банкеце пасля спектакля аўтар п'есы шаптаў Купалу: «Нас датуль, Іван Дамінікавіч, прадаваць будуць, пакуль мы адзін аднаго будзем прадаваць, пакуль у адзін беларускі кулак не сціснемся». А калі Купала спытаў: «У кулак з дуляй?» Крапіва усміхнуўся: «Гэта, Іван Дамінікавіч, сюжэт для новай п'есы, я абавязкова яе напішу». Але пакуль п'есы пра беларускі кулак ён не напісаў, а напісаў толькі пра дулю, якую ўсе беларусы для некага ў кішэні трымаюць і самі яе з'ядаюць. «Мы, твае малодшыя сябры і вучні, абяцаем табе, што традыцыі высокага служэння народу, якія ты нам перадаў, будзем свята ахоўваць у беларускай літаратуры і перададзім іх наступнаму пакаленню, якое прыйдзе нам на змену», пакланіўся Купалу Кандрат Крапіва, і як толькі ён скончыў прамову, адзін з 3 расплывістых маладзёнаў, якіх усе заўважылі яшчэ ў двары саюза пісьменнікаў і якіх праз іх расплывістасць ніхто распазнаць не мог, неяк так бокам-скокам надзіва спрытна праслізнуў скрозь апошнія шэрагі ў першыя: Я скажу ад пакалення, якое прыйдзе на змену». Гарбуноў, заступіўшы яму дарогу, зірнуў на Панамарэнку, які, мяркуючы, што гэта нехта з людзей Мяркулава, кіўнуў: «Няхай скажа». І Гарбуноў саступіў. «Слова мае таварыш», нахіліўся ён да расплывістага, які сказаў нешта яму на вуха, на што Гарбуноў, зноў на Панамарэнку зірнуўшы, здзіўлена плячамі пацепнуў. «Слова мае таварыш расплывісты». «Хто?» — даволі гучна спытаў Мяркулаў, і Панамарэнка падумаў, што, можа, дапусціў памылку, дазволіўшы Гарбунову даць слова невядома каму, але таварыша расплывістага было ўжо не спыніць. «Вось мы тут робім жалобныя твары, кажам кранальныя прамовы», пачаў ён такім голасам, якім кажуць не на хаўтурах, а на сходах ці ў судах. «Думаем, што хаваем Янку Купалу, а хаваем мы сёння не яго». І выгукнуў: «Хаваем мы сёння Каяна Лупаку!» Сярод першых асобаў узнікла лёгкае замяшанне. «Каго мы сёння хаваем?» разгублена паглядзеў на Купалу ў труне Гарбуноў, які меркаваў, што развітальнае слова прамаўляе чалавек ад органаў, а таму не ведаў, як на пачутае рэагаваць, і ягонай разгубленасцю скарыстаўся яшчэ адзін з расплывістых. «Можна быць у жыцці падонкам і пісаць знакамітыя кнігі», падскочыў другі расплывісты да Кузьмы Чорнага, нібы то і ёсць падонак, які піша знакамітыя кнігі. «Безумоўна так. Але тут, — кіўнуў ён на нябожчыка, — яшчэ і іншае. Пісьменніку можна выбачыць здраду калегаў і таварышаў, можна выбачыць здраду ідэалаў, але нельга выбачыць здрады літаратуры, бо здрада літаратуры аўтаматычна стаўляе аўтара па-за літаратурай. Пісьменнік тады знікае, а з'яўляецца ідэолаг, агітатар, голем, Каян Лупака. Ці быў у Купалы іншы выбар? Канешне, быў. Ён мог падацца ў эміграцыю, ён мог пакончыць самагубствам, ён мог сказаць «не» бальшавікам
і упасці ў дол у курапатах. Нічога такога Купала не зрабіў. Ён здрадзіў не толькі ідэалам сваёй маладосці і сваім маладым калегам, якія падалі з кулямі ў патыліцы ў ямы ў курапатах, але і здрадзіў літаратуры. Ён перастаў быць паэтам, а стаў агітатарам або яшчэ кімсьці значна горшым. Што ён сказаў? Кім стаў Купала? Спытала чорнага спявачка-перапёлка. Каінам? Чаму Каінам? Каян! Каян! Лупака! Лупака! Закрычаў, прабіраючыся наперад, трэці расплывісты, які, крутнуўшыся вакол вянка, на якім калыхалася спагада, паўстаў над труной. Так, зваць гэтага чалавека Каян Лупака. Той, ранейшы, з іншым імем, хацеў памерці. Каян Лупака хацеў жыць. Каян Лупака прыняў правілы гульні без агаворак ці хаця б унутранага супраціву, бо не мог інакш. Для таго ён і быў створаны замест таго, ранейшага, іншага. Гэта быў зусім новы чалавек, злеплены іншымі людзьмі са смалы і дзёгцю, скалочаны з драўляных страхаў, склеены са старых газецін. Калі ён ішоў, чулася, як шалясціць на ветры папера, што вылезла з-пад шва, і пранізліва паскрыпваюць яшчэ непрыгнаныя добра адна да адной часткі. А калі ён пачаў пісаць вершы, яны таксама рыпелі «Ну!» і вохалі «Вох-вох!». Купала слухаў прамовы расплывістых, стараючыся спакойна трымаць складзеныя на грудзях рукі. Ён не ведаў гэтых людзей, калі гэта ўвогуле былі людзі, калі былі яны жывыя, і яму павінна было быць усё адно, што яны пра яго кажуць. Каян дык Каян, Лупака дык Лупака. Тым больш, што па смерці ён нічога не мог ім адказаць. Так ён думаў, але нават са складзенымі на грудзях рукамі адчуваў ён сябе інакш. Гэтак, як пачуваўся ў кабінеце Сталіна, калі той казаў яму пра салаўёў, якія кніг панапісваюць, за мяжой атабарацца, вучэльні усялякія там пасканчаюць, на розных мовах рулады выдаваць навучацца, і ведаеце, як вас назавуць? Каян Лупака. Думанне і адчуванне не супадалі. У адчуванні была крыўда, і яна перамагала думанне. Во яно як! Калі б застрэліўся, зарэзаўся, было б ім добра, быў бы для іх паэтам. А застаўся жыць, дык не. Застаўся жыць, дык нейкі Каян. І ніводзін з іх ні праз гэта, ні пра што заўгодна іншае не застрэліцца. Жывот сабе не ўзрэжа, пачуўся чыйсьці голас з высокага, разнасцежанага вакна, у якім над дахам суседняга дома віднеўся краёк неба з нізкай, што на даху, захінаючы комін, ляжала ружовай аблачынкай, з якой, здавалася, і гучаў голас. І не таму, што грэх. Проста час, які ў іх жыве, іншы, не такі, які жыў у табе. Голас гучаў спагадна, калісьці Купала ўжо чуў яго, і зараз яму хацелася яго чуць, таму ён сказаў, каб голас не змоўк. Так, падобна, што яны жывуць у іншым часе. Іншы час жыве ў іх, паўтарыў сваё голас. Час увогуле толькі ў людзях, больш ні ў чым і нідзе яго няма. Вось што трэба пра час ведаць. Толькі таму ён твой. І ты ўжо ведаеш пра тое, а яны не.
Хоць, начытаўшыся кніг, мяркуюць, што ўсё зразумелі і пра твой час, і пра цябе. Але паглядзеў бы я на іх, калі б апынуліся ў тваім часе, на тваім месцы. Каб Сталін паклікаў: «У вас няма жадання напісаць вершы пра партыю?» Ці каб Гітлер спытаў: «Сталінская прэмія для вас нармальна, а гітлераўская не?» Купала не зусім зразумеў, што сказаў яму голас пра час, і паўтарыў тое, што разумеў. Яны ў іншым часе жывуць. Пасля дадаў, бо голас прамаўчаў. І кнігі пішуць іншыя. Але якая кніга можа перадаць жах часу? Запытаў, зноў пачуўшыся голас. І сам адказаў: ніякая, бо час не ў кнігах, а ў людзях, і жах ягоны знікае разам з імі. Вось ты знік і не адчуваеш у сабе жаху, бо часу ў табе не стала. А помніш, як страшна было? Так, ён помніў. І моўчкі спытаўся ў голаса, ведаючы, што той пачуе яго. Так, я помню, як жыў ува мне страх. Але ці апраўдвае мяне тое, што ён ува мне жыў? Можа быць, яны пра гэта? Яны пра сябе, адказаў голас, і болей, як не хацеў Купала пачуць нешта большае ў адказе, не сказаў нічога. Па тварах людзей, якія прыйшлі развітацца з Купалам, было відаць, як цяжка да іх даходзіла тое, што казалі расплывістыя таварышы, бо сэнс прамоўленых імі слоў ніяк не вязаўся з сэнсам дзеі, з жалобай, з вечным развітаннем, і, намагаючыся ўцяміць, што ж адбываецца, усе глядзелі то на Панамарэнку, то на Мяркулава, які стаяў каля труны і ледзь заўважна, але усміхаўся. Таму не адзін чорны падумаў: яны задаволеныя, што Купалы не стала. А спявачка-перапёлка зноў не стрывала: «Ды што ж гэта такое? Як так можна? Гэта здзек, святататства!» І аслупянела, калі трэці расплывісты торкнуў пальцам, як скальпелем, Купалу ў грудзі, нібы ўзрэзаць хацеў. «Гэх, Каян Лупака! Ці адчуваў ты ўнутры ў сваім драўляным цьмяны, ціхі боль, ці хутчэй цень ампутаванага болю, які застаўся ў табе ад таго ранейшага, знішчанага? Ці адчуваў нейкі рэцыдыў сораму? Той, на месцы якога ты з'явіўся, ставіўся да жывога зусім інакш. Але ж Каян Лупака не вінаваты ў тым, што піша. Ён жа вам не Купала які-небудзь. Хто-небудзь, што-небудзь! Ледзь не ў адчаі глядзела на ўсіх артыстка-перапёлка, і тут ужо не толькі яна, але і сакратар ЦК Гарбуноў не вытрываў. Спытаў Кабулава: «Таварыш камісар, гэта вашы людзі?» На што той, крутнуўшы галавой: «Не!» Тут жа дадаў задаволена: «Але не горшыя за нашых». Іншы час жыве ў іх. Рэхам прагучала ў вушах Купалы, калі паднялі і панеслі труну, паварочваючы яе насупраць высокага вакна, у якім з даху суседняга дома сплывала ружовая аблачынка, адкрываючы комін, прываліўшыся спінай да якога сядзеў і усміхаўся кур'ер з Крамля. «Д'ябал хаваецца за Богам», згадаліся некалі чутыя словы, але ніяк не ўспаміналася, хто, калі і дзе іх яму сказаў.
Раздел 20. Чорт! Чорт! Д'ябал! Дебіл! І ти, і бацька твой, і маці твоя дебілка! Крычаў рэжысёр з прозвішчам Дворкін на гука рэжысёра з прозвішчам Дэблікаў, які праз прозвішча сваё, пэўна, і стаў дэбілам, і які спрабаваў сказаць нешта ў сваё апраўданне, але Дворкін чуць яго не хацеў. Хто так працуе? Толькі дэбілы! Толькі дэбіл, а не гука-рэжысёр мог уключыць фанаграму выступу Маргера на апладысментах Юшковай. І толькі дэбіл можа вярсці, што ніхто нічога не заўважыў. Я заўважыў, і ўсе заўважылі, каму трэба. Маргер толькі пачаў, а яму ўжо пляскаюць. Ты хто? Перакінуўся Дворкін на Віктара. Леонид Ильич? Генеральны сакратар, якому пляскаюць яшчэ на падыходзе да трыбуны? Ты чаму зад дэлегатам выставіў, калі я 100 разоў казаў, каб ніхто не паварочваўся? Бо Юшкова павярнулася? Дык у яе хоць ёсць на што паглядзець. Пляснуў Дворкін па азадку Юшковай. Тая ўскінулася. Вы што? І гука-рэжысёр скарыстаўся момантам, каб апраўдацца. А што я? Маргер спінай да мяне, ад мікрафона адвярнуўшыся стаіць. Я не бачу, не чую, чытае, не. Брэжнеў яму галавой ківае. Значыць, думаю, Маргер пачаў чытаць. А ты кулакамі махаеш, бо злуеш, што я з фанаграмай спазняюся. Я і ўключыў без паўзы пад апладысменты. Бо калі ён разяўляецца, а яго не чуваць, дык яно яшчэ горш, чым голас на апладысментах. Тады відаць, што фанаграма. А нам што казалі? Што трансляцыя на ўсе краіны свету. І каб ні ў якім разе відаць не было, што пад фанаграму. Дык і не было відаць. Віктар слухаў іх і не чуў, што яны казалі. Як не пачулі тое, што ён хацеў сказаць, Брэжнеў, Андропаў, Суслаў, Грамыка, Гарбачоў, Ельцын, сакратар беларускага партыйнага ЦК Кісялёў, госць з Кубы Фідель Кастра, Хонікер з ГДР, Жыўкаў з Балгарыі, Бабрак Кармаль з Афганістана, Чаўшэску з Румыніі. Увесь свет. Ніхто і нідзе яго не пачуў, бо ён, паэт Віктар Маргер, які ў сваім выступе на 26-м з'ездзе камуністычнай партыі Савецкага Саюза хацеў сказаць. Ды якая розніца, што ён сказаць хацеў, калі не сказаў нічога. За хвіліну да выступу ён раптам запанікаваў праз тое, што не ўбачыў у прэзідыуме з'езда сакратара ЦК КПСС таварыша Грачына, на якога разлічваў як на заступніка, абаронцу, без якога ён застанецца сам-насам з усімі, хто ў прэзідыуме, хто ў зале і хто за імі ў шэрых паліто. За счастье не окончена борьба, и мы готовы и к труду, и к бою. Отечество — великая судьба, для всех нас стала личною судьбою. Разнеслася по палацы з'ездаў, по Москве, по Савецкім Саюзе. І пасля таго, як скончылася фанаграма, ён не выйшаў, як збіраўся на край сцэны, каб прапанаваць сысці з яе генеральнаму сакратару ЦК КПСС таварышу Брэжневу, які, з хрустам падняўшыся, перагнуўся над сталом прэзідыума і раскінуў рукі для абдымкаў. Не пайсці ў якія падавацыі залы ніяк не выпадала, як не выпадала адвярнуцца ад мокрага вусны ў вусны пацалунка. І ён, цалуючыся, скасіў вочы ў левы край стала, дзе толькі што на месцы Грачына бачыў ці то дырэктара антыкварнай крамы, ці то дырэктара цырка, і дзе цяпер ніякага дырэктара не было, а быў сакратар ЦК таварыш Грачын, які стаяў і разам з усімі пляскаў. Вось як і каму ўсё гэта расказаць? Потым ён чытаў у публікацыях па праблемах зроку, што такое можа быць, што на нешта можаш глядзець, і гэтае нешта, ці кнігу на стале, ці чалавека за сталом, нейкія імгненні не бачыць, што здараецца гэтак у хвіліны моцнага псіхалагічнага напружання, і найчасцей тады, калі ўпэўнены, што ўбачыш тое,
што чакаеш убачыць, і што прычына тут не ў вачах, а ў мазгах. Бо вочы – гэта вынесеная за чэрап частка мазгоў, з якімі ў цябе нейкая праблема. Але хто ў такое паверыць? З мазгамі праблема? Магчыма. Але пасля ўсяго, што сталася, хто паверыць, што праблема з мазгамі? З тым, што не ўбачыўшы Грачына, яны, вынесеныя наперад, запанікавалі. І што калі б не гэтае панічнае імгненне, не зацямненне зроку, ён сказаў бы тое, што напісаў і пакінуў кручу. Хто потым будзе такое слухаць, калі цяпер, ідучы ўздоўж стала прэзідыума, за якім пляскалі яму сакратары ЦК, члены палітбюро, з-за якога выйшаў і за кулісай паціснуў руку, абняў яго Грачын. Малайчына, без выкрутасаў. Ён сам не ведаў, ці стаў бы на край сцэны. Ці хапіла б яго на гэта, калі б нават былі ў яго заступнікі і абаронцы. Адбылося тое, што адбылося. Стаў выпрабоўваць самалёт і не выканаў палётнае заданне. Не касманаўт Рыленка, не герой Савецкага Саюза. Ён упадаў у адчай. Трэба было выйсці з гэтага стану, з некім пагаварыць. Але з кім? З Кручам? Вось з кім менш за ўсё ён хацеў бы зараз сустрэцца, дык гэта з ім. Тады да каго пайсці? Каму паспавядацца? З кім пасядзець за чаркай? Яму захацелася, моцна захацелася выпіць. Не з Рыленкам жа, які, адсунуўшы ў бок Дворкіна, «Ты чаго да яго прычапіўся?» павёў Віктара з грымёркі актрысы Юшковай, дзе Дворкін адразу, як толькі сышлі са сцэны, пачаў разбор палётаў. І не таму з Рыленкам быць не хацелася, што ён з космасу вітаў тых, каго не любіць. Віктар сёння таксама іх павітаў, а таму, што не той ён чалавек, якому можна паспавядацца. Тады каму? Не было каму. Ці не ўпершыню ў жыцці Віктар ясна зразумеў, адчуў, балюча, пранізліва ўсвядоміў, што няма ў яго нікога, апроч яго самога. З касманаўтам Рыленкам можна было б пасядзець за чаркай і пагаварыць пра многае, нават пра Ганну. І шмат з кім яшчэ можна было б пагаварыць пра многае, але пра тое, у чым сорамна было прызнацца сабе самому, пагаварыць не было з кім. Хіба што з Ганнай. Так, з Ганнай. Трэба яе знайсці. Зараз жа, адразу. Дзе яна? У гатэлі? Дома? На лецішчы? Ён успомніў, што каля пульта за сцэнай вісіць тэлефон. Падбег, стаў нервова круціць дыск, але нумар не набіраўся. Пасля першай жа лічбы доўгі гудок зрываўся ў гудкі кароткія, нібы занята. Чым яна ў такі дзень можа быць занятая? І нехта сказаў за ягонай спінай. Гэта ўнутраны тэлефон. У горад праз 9. Віктар азірнуўся. У кулісе каля пульта стаяў чалавек у шэрым паліто. Нібы чакаў яго, нібы ведаў, што ён падыдзе да тэлефона. «Давайте у буфет зойдзем. Там у мяне буфетчыца знаёмая», – прапанаваў ён Віктару. «Чаго-небудзь па знаёмстве нам накапае». І спытаў Рыленку, які чакаў іх каля дзвярэй грымёркі актрысы Юшковай. «Вы не супраць, калі я забяру вашага сябра?» «Супраць», – нечакана сказаў Рыленка. «Але што з таго, што я супраць? Нічога. Проста супраць і ўсё». Махнуў ён рукой і пайшоў. Віктара ўжо спрабавалі вербаваць. Адразу пасля таго, як ён стаў лаўрэатам прэміі ленінскага камсамола. «Не думайце, што без нас вы лаўрэатам сталі. Без нас у вас нічога б не было. А з намі будзе ўсё: прэміі, званні, пасады. Адмовіцеся, згубіце тое, што маеце. Згубіце ўсё». Ён тады выстаяў. Што не абяцалі, як не ціснулі, не палохалі,
не спакусіўся на абяцанкі, не паддаўся ціску, страху, і ад яго адчапіліся, але, відаць, не назаўсёды. У буфеце, дзе буфетчыца па знаёмстве наліла ім грузінскага каньяку 25гадовай вытрымкі, чалавек у шэрым паліто, распрануўшыся, паказаў чырвонае пасведчанне камітэта дзяржаўнай бяспекі. Я раней не прадстаўляўся, бо не ведаў, як у нас з вамі далей усё пойдзе. Палкоўнік Рутневіч Олег Дмітрыевіч. Так, па прозвішчы відаць, што ваш зямляк, і хачу перад вамі прабачыцца за маіх мінскіх калегаў. Яны проста не разумелі, якога ўзроўню вы паэт, якога маштабу. Цяпер зразумеюць. Схаваў ён пасведчанне ў кішэню пінжака і падняў кілішак. Віншую, Віктар Паўлавіч. Сёння вы сталі першым паэтам краіны. Сказаў бы ён гэта пры кручы, які зараз глядзіць на замежных журналістаў, а яны глядзяць на яго. Пра гэта нават думаць не хацелася. Віктар выпіў. Каньяк мякка аблізаў губы, цёпла працёк па горле. Файны каньяк. Вось што б і дзе ён зараз піў, калі б... Тое, што я сёння прадэкламаваў, адносінаў да паэзіі не мае, паставіў ён кілішак. А за выпіўку дзякуй. Па знаёмстве тут наліваюць файны каньяк. Без знаёмства тут не наліваюць ніякага, паставіў свой кілішак Рутневіч. І вось што я хачу вам сказаць па знаёмстве. Неяк у нашым архіве я знайшоў дзённік Усевалада Мікалаевіча Меркулава. Быў такі, калі памятаеце, намеснік наркама дзяржаўнай бяспекі СССР. Выпадкова знайшоў, шукаў іншае, пачаў чытаць і зачытаўся. Цікава. І што цікава для вас? Ён піша, як прысутнічаў пры размове Сталіна з адным паэтам. Народным. З якім? Ну, дапусцім, з Купалам. І загаварылі яны пра іншага паэта, пра якога Меркулаў, які не толькі прысутнічаў, але і ўдзельнічаў у размове, пажартаваў, што той не Пушкін. І ведаеце, што Сталін на гэты банальны жарт сказаў? Што не Пушкін, бо яго не прызначылі Пушкіным, а прызначылі б, быў бы Пушкін. І калі народны паэт, ну, дапусцім, Купала запярэчыў, маўляў, можна міністра прызначыць міністрам, а Пушкіна прызначыць Пушкіным нельга, ён нарадзіўся паэтам, Сталін згадзіўся, што так, нарадзіўся паэтам. Але не Пушкіным. Пушкіным ён быў прызначаны. Хоць замест яго мог быць прызначаны нехта іншы, напрыклад, Дзяржавін, сказаў Сталін. Прозвішча нават больш падыходзіць, чым Пушкін. Ці вы мяркуеце, спытаў таварыш Сталін народнага паэта, што Купалам вы сталі, бо нарадзіліся Купалам? Гэта мы вас Купалам зрабілі. Мы вас ім прызначылі, хоць маглі прызначыць іншага. Узяў Рутневіч кілішак, які па знаёмстве зноў напоўніла буфетчыца. Разумееце, Віктар Паўлавіч? Віктар зразумеў. Чаго тут было не разумець? І сказаў, выпіўшы, бо ўсё яшчэ хацелася выпіць. Але, каб прызначылі Пушкіным, трэба ўсё ж напісаць хоць бы маленькія трагедыі. Нашто новы ягоны знаёмец, зямляк з камітэта дзяржаўнай бяспекі, раптам засмяяўся. Гэта пры цары. А пры таварышы Брэжневе, як і пры таварышы Сталіне, не абавязкова. Дрындушкамі абысціся можна, а трагедыі без вас прыдумаюць. Хоць маленькія, хоць вялікія. Апошнія словы ён прагаварыў ужо не смеючыся. Падсунуўся з крэслам да Віктара. Мы ведаем пра вашу размову з Суславым. Ён сказаў таварышу Андропаву пра тое даручэнне, якое хоча вам даць. Пра якое? Пра польскае. Менавіта таму мы,
а не праз вашыя грахі юнацтва, як, можа быць, вы падумалі, і вырашылі пазнаёміцца з вамі бліжэй. Уважлівей прыгледзецца. Гэта ж нармальна. Ну, не ведаю, ніякага даручэння я пакуль не маю. Калі будзеце мець, позна будзе. Ці мала што можаце выкінуць у Варшаве. І раптам гэтак проста, як пытаюць, ці ёсць запалкі, каб прыкурыць, палкоўнік Рутневіч спытаў: «Вы ж і на з'ездзе збіраліся нешта такое выкінуць. Прызнаецеся, што хацелі, але ці перадумалі, ці не змаглі?» Наўрад ці ён проста ўгадаў. Аднекуль яны гэта ведаюць. Ад Кручы. Можа, нездарма жонка Стругавога кажа, што Круча з КГБ не вылазіць. Але калі так, калі б Круча перадаў ім тое, што абяцаў перадаць журналістам, Рутневіч зараз гаварыў бы з ім не пра Польшчу. Выбачай, Круча. Палкоўнік гэты панцяршчык. На панты бярэ. Паглядзець на рэакцыю хоча. Ну, глядзі. Мне таварыш Суслаў сказаў, што дасье маё ў таварыша Андропава, і што ў таварыша Андропава ніякіх заўваг і ніякіх пярэчанняў. Пачаў ён, і Рутневіч рукі ўскінуў. А я хіба пра заўвагі, пра пярэчанні. Калі б былі заўвагі і пярэчанні, выступалі б вы на з'ездзе. Паручыўся б за вас таварыш Грачын перад таварышам Суславым, а таварыш Суслаў перад таварышам Андропавым. Так што ніякіх пярэчанняў. Я так, як з паэтам з вамі. Здагадкі ўсялякія, фантазіі. Люблю маленькія трагедыі, але я не Пушкін. Зноў засмяяўся ён, выводзячы размову з той напружанасці, якая ў ёй узнікла. Сябар Міцкевіча. У вас жа таксама сябры ў Варшаве. Для нас вельмі важна, Віктар Паўлавіч, якой выйдзе Польшча з палітычнага крызісу. У любым выпадку яна застанецца нашай. Але якой? Гэта будзе залежаць ад таго, што мы зробім, каб яна засталася нашай. Ад нашых дзеянняў. І перш чым пайсці на рашучыя, ну, скажам, на такія, як у Чэхаславакіі, я вам кажу гэта, каб вы зразумелі сур'ёзнасць сітуацыі і вашай місіі. Мы вырашылі зрабіць некалькі папярэдніх крокаў. У тым ліку і вось такі крок. Ці, як назваў яго таварыш Андропаў, ход мастацкай дыпламатыі. І нам трэба ўяўляць, дакладна ведаць, што нам чакаць ад нашых мастацкіх дыпламатаў. У гэтым спісе вашых калегаў, рэкамендаваных нашымі калегамі, ледзь заўважна усміхнуўшыся свайму выпадковаму жарту, дастаў ён з кішэні пінжака з іншай, не з той, з якой даставаў пасведчанне, складзеную ў 4 столкі паперыну. Ёсць людзі, цесна звязаныя з Польшчай. Напрыклад, разгарнуў ён паперыну, Танкевіч ці Брылец. Яны ў складзе дэлегацыі? Так, рэкамендаваныя. І мы хацелі б, каб вы ахарактарызавалі гэтых таварышаў, не толькі названых. Паклаў Рутневіч паперу на стол. А ўсіх, бо раптам нехта з іх закліча змагацца за нашу і вашу свабоду, вальчыць о твоją і нашą вольнасць. Вось яно. Віктар сам наліў сабе кілішак, выпіў. Так было і ў першы раз. Мы ж вас не ў сэксоты вярбуем, не даносы пісаць, аналітычныя запіскі, якія тэндэнцыі бачыце ў сучаснай культуры, як ацэньваеце дзейнасць яе вядучых прадстаўнікоў, што тут кепскага. Яму ад бацькі, якога праз даносы ледзь не расстралялі, перадалася нянавісць да сэксотаў, едлівасць да іх. Ні да каго не было ў ім большай нянавісці і едлівасці. Ганна казала, што гэта паталогія. Можа быць. Але ён уявіць не мог, як сядае за стол,
бярэ чысты ліст паперы і піша не верш, не паэму, а данос. На чыстым лісце паперы. Я не пайду да вас сексотам. Рутневіч паглядзеў на яго, нібы не разумеючы, пра што ён. Вас ніхто ў сексоты і не кліча. Вас клічуць, наколькі я зразумеў, ва ўладу. А ўлада гэта і таварыш Суслаў, і таварыш Андропаў, і ЦК КПСС, і мы. Віктар падняўся. Ці мы зменім тэму, ці я пайду. Сядьце, рэзка кінуў Рутневіч. І тут жа змяніў інтанацыю. Хоць можаце і пайсці, але я ў такім разе змушаны буду дакласці, што вы катэгарычна адмовіліся ад супрацоўніцтва па палітычных матывах. З гэтым пайсці нельга было. Хто ведае, якія ён матывы прыдумае. І Віктар адсунуў крэсла, ступіў да Рутневіча. Па якіх палітычных матывах? Майго бацьку па даносе ледзь не расстралялі, цудам жывы застаўся, але ў іншых, у мільёнаў іншых цуду не сталася. У мільёнаў! А тыя, хто падвёў іх, абылганых пад расстрэл, балявалі, без ніякіх пакутаў сумлення, бо ў іх, сучараў, было апраўданне. Адно, адзінае, па палітычных матывах. А якія палітычныя матывы ў сукі, у мярзотніка, у кончанага стукача? Разышоўся, выпіўшы Віктар, і Рутневіч таксама падняўся, абхапіў яго за плечы. Добра, добра, Віктар Паўлавіч, супакойцеся. Які ў вас, аднак, характар? І дадаў ціха, як бы даверліва, спрабуючы пасадзіць Віктара на месца. З такім характарам маглі і выступіць. Нешта ўсё ж ён ведае. Тады тым больш нельга, каб дакладваў пра нейкія палітычныя матывы. Трэба сесці, супакоіцца. Выбачайце, вы мяне, Олег Дмітраевич, не зусім зразумелі. Танкевіч, Танк – народны паэт. Брылец – народны пісьменнік. Абодва аўтарытэтныя літаратары. Абодва старэйшыя за мяне, абодвух я паважаю. І Рутневіч, не даўшы яму дагаварыць, тыцнуў у паперчыну. Вось вы іх і ахарактарызавалі. І за што ці ім, ці некаму вас ненавідзець? Дык вам жа не гэта трэба. А што? Я хіба сказаў вам, што не гэта? Прапанаваў даносы пісаць? Гэта вы самі прыдумалі пра даносы. Вашага бацьку, які двойчы за вайну прайшоў праз штрафбат, па даносе ледзьве не расстралялі, а майго праз данос гэтак катавалі, што ён звар'яцеў. Між іншым, капітанам НКВД быў. Свае катавалі, а ён Сталіна любіў. Так, як не любяць Бога. І стукнула яму ў галаву, што ён, Сталін. Кароў, авечак, ды любы статак гоняць з поля, а ён стаіць, парад прымае. Як мне гэта малому было? Ну, думаю, вырасту, я вам... І вось вырас. І разам з імі служу. Бо ўсё даўно іншае, Віктар Паўлавіч, інакшае. І яшчэ, Віктар Паўлавіч, выбачайце за ўзнёслыя словы. Радзіма, абавязак. Вось я з вамі пра што, і вы мне тут гонар паказваеце. Калі Польшча адыдзе на захад, нашы ворагі прыйдуць на ўсход. Да самых межаў Беларусі. Мы не можам гэтага дапусціць. І вы, дэлегацыя беларускіх дзеячаў культуры, можаце ў гэтым паспрыяць, дапамагчы. Вось вам што даручаюць як паэту, які прызначаны. Так, прызначаны. Мы пра гэта хіба не гаварылі? Пра дзённік Меркулава я вам не казаў? Такога ўсплёску эмоцый ад палкоўніка КГБ, хай сабе ён трохі на падпітку, Віктар не чакаў. Радзіма, абавязак.
Калі за выпіўкай гэтак узнёсла прамаўляюцца такія словы, дык той, хто іх прамаўляе, ці кончаны нягоднік, ці шчыры ідыёт. На ідыёта зямляк ягоны не выглядаў, але і на нягодніка таксама, ва ўсякім разе на кончанага. Добра, адсунуў кілішкі Рутневіч. Больш пакуль не выпіваем. Можна было б яшчэ пагаварыць, але вас, пэўна, дачка Грачына чакае. Дарэчы, ведаеце, чаму бацькі яе падчас вашага выступу не было? Толькі пад канец з'явіўся. Адзін дэлегат з Новасібірска вырашыў смеласць выявіць, прапанаваць генеральнаму сакратару партыі пайсці на пенсію. Якраз перад вашым выступам рваўся да трыбуны, а ён даўні сябрук Грачына. Ва ўпор глянуў, проста стрэліў позіркам Рутневіч. Дык Леанід Ільіч і папрасіў Грачына сябрука супакоіць. Так што не ўсё ў нашым чалавечым свеце, Віктор Павлович, так трывала, як часам здаецца. Але пакуль, калі ласка, палез ён у кішэню пінжака, дзе чаго толькі не было. Можа, быў і пісталет бясшумны, запрашэнне на банкет, на 2 асобы. І спытаў весела, нешта ўсё ж у ім праглядвалася такое, калі і дазваляла прыняць яго за нягодніка, дык незакончанага. Можа быць, земляка свайго возьмеце. Не запрасілі мяне, Віктор Павлович, на банкет з нагоды закрыцця з'езда. Служу верай і праўдай, а не запрасілі. Вы бывалі, дарэчы, на крамлёўскіх банкетах? Сотні людзей. І ва ўсіх вочы лопаюцца ад нянавісці ды зайздрасці адно да аднаго. Калі праўду казаць, дык са сваёй буфетчыцай у буфеце лепш.